Гнёзды за дымом. Аповесть другая. Зацішша у чэрвені. На зялёнай ціхай ускраіне баварскага гарадка салдат Ганс Вайнценброд адстойваў варту каля галоўнай казарменнай брамы. Пажылы і кашчавы, у цяжкай на вочы насунутай касцы, ён быў падобны з твару да казла, без рог і без толькі што з брытай бародкі. Ашмурэўшы ад спёкі і службовай самотнай нудоты, салдат прыкметна усцешыўся, як толькі на тратуары ад горада паказалася жанчына. Яна была незнаёмая, бедна апранутая і, падышоўшы, павіталася нясмела па-вясковаму, пахвалёны. «Хай, Гітлер, муці, як маешся, што скажаш?» Муці адкрыла старенькую сумачку, пагрэблася ў ёй, дастала паштоўку і, буркнуўшы сама сабе, «Гэтак будзе найлепш», падала яе вартавому. Сказаў ён і пачаў чытаць. «Гефрайтер Отто Шмідтке, палявая пошта». Ну так, гэта ў нас. Што ж ты, муці? Да яго толькі ці і да мяне таксама, Салдат яруліва аблізаў сваю казліную мызачку, заплюшчыў вочы і хрыпла засмяяўся. Пэўна, муці падношаная ўжо, ды ўсё ж. Аднак жанчына пакрыўдзілася. «Ах, што вы? Ота Шмідтке мой муж». «Ну, это зусім іншае», — адразу згадзіўся Ганс і дадаў. «Ну, я, вядома, жартую». Ён падышоў да свае паласатыя будкі, націснуў кнопку электрычнага званка і, вярнуўшыся, сказаў жанчыне: «Цяпер якраз абед, можаце ўбачыцца». Неўзабаве на Гансаў сігнал з вартоўні выйшаў малады салдат. «Слухай ты, Горс», — падкаў яго Вайценброд, «вось табе адрес, Гефрайтер Шмідтке. А калі яго, муці, узялі? А другі месяц ужо? Ну, дык ён будзе там, насупроць, у 6-й роце. Знойдзеш яго і скажаш, мой дарагі, што тут яго мілка чакае». «Вы, мой гер, жартуеце толькі?» — дакорліва сказала жанчына, калі той Горст з паштоўкаю пайшоў. «Ну, салдат салдатам, муці», — адказаў вартавы, плячом падцягнуўшы рэмень вінтоўкі. Было, аднак, нешта такое несклёпістае, такое негеглае ў гэтай гордасці, што жанчына, прастадушна паглядзеўшы на яго, сказала: «А вы, мой гер, не заўсёды былі салдатам». Ну так, безумоўна», — прагудзеў Вайценброд, даволі горда адкапыліўшы бязвусыя губы. «Я, муці, муляр. Хорошую працу меў Фогенштраусе. Ой!» Ён ажно задніцу пачухаў леваю рукой. «Цяпер усё прайшло. У тую вайну 3 гады, цяпер ізноў, ад лютага. І ваша фрау таксама адна?» «Ну так, безумоўна», — зноў адкапыліў губы Ганс, «жонка і сын, 15 год». Ён паглядзеў на жанчыну і па-казлінаму аблізнуўся. «Моя фрау, муці, маладая яшчэ, мяккая». І засмяяўся, хрыпла, заплюшчыўшы вочы.
Але жанчына ўжо не чула і не бачыла яго. Тратуарам казарменнай вуліцы, шкрэбаючы па плітах цвікамі моцных чаравікаў, шпарка ішоў сюды яе Ота, салдат. Здалёк яшчэ, толькі убачыўшы жонку, ён нёс ёй усмешку. Дзе тая радасць, дзе той сум? А яна адказала слязьмі. Спачатку слёзы крануліся з сэрца, затуманілі вочы цяплом, а пасля, калі ўжо ён падышоў, цёплай анучкай падаў ёй руку і сказаў штосьці першае. Яна ўжо і плакала, і усміхалася. «Што з табой, Анна? Я не магу больш, Ота, я не магу». Ганс Вайценборд зажмурыўся і хрыпла захіхікаў. «Камрад», — сказаў ён, падміргнуўшы, «ведаеш сам, тут казарма, вы ў лясок на траўку». Ефрэйтар Шмітке толькі зірнуў на яго з-пад лба. «Хадзем адгэтуль, Ганна». Яны пайшлі. Драцяная сетка казарменнай агароджы цягнулася доўга, а потым пачалося поле абапал шашы, а над асфальтам халадок пад старымі каштанамі. А жанчына ўсё хліпала. «Ну, ды не плач жа, а гавары». Яна дастала сумкі, хустачку, вытерла вочы, нос, сказала «Марыхен забралі» і заплакала зноў. «Марыхен?» — ускрыкнуў Ота. «Нашу, маю Марыхен? Ты хворая, Анна, ці што?» «Не, гэта праўда, я прывезла яе сёння. Мы разам былі на біржы працы». «Дык, ды як жа гэта? Чаму? Якім правам, Анна? Ды не плач жа ты, як дурная. Кажы». Выціраючыся і ўсхліпваючы, Анна пачала. Яна мусіла, Ота, як і ўсе. Паехалі і сюды, і далей яшчэ. Ірма, Эльзі, Грэта Дызель, многа. А Хільда Грасман поехала? Это была дачка Орцгруппенфюрер, іх мясцовага нацыі. Раней вядомага на ўсю ваколіцу музыкі, а цяпер гаспадара багатай крамы і піўной у іхняй вёсцы. «Хільда?» — перапытала Анна, нібы не дачуўшы. «Вядома ж, не. У іх жа такі гешэфт, ім жа самім патрэбна работніца». Ота хмыкнуў. «Работница! Ах, о, так!» Ён выразна уявіў тоўстенькую шчабятлівую пястунку важнага Грасмана, які спаў, здаецца, у сваёй эсаманскай форме. Всяго і клопату мела гэтая работница, што рыпаць на акардэоне, няўдала пераймаючы бацьку, ды разносіць па хатах плёткі. Яшчэ, праўда, пісьмы писала солдатам, а она прадвесні знікла была на некалькі дзён, пасварыўшыся з бацькамі, сама павезла сябе чарговаму кавалеру казарму. А вярнуўшыся, адчыняла насцеж акно або выходзіла з акардэонам на ганак і рыпала з вялікай радасні: «О, сакармент!» яшчэ мацней. Па дварах тады самакаты марцавалі, пацешна, дакучліва стогнучы. І Ота хацелася намачыць каравую мятлу ды патурыць да чорта і гэтых сапраўдных катоў, і гэтую пампушку косавокую з яе кашэчым вяканнем на гармоніку. І вось яна сабе дома. Сядзіць. Ах, Анна, ты не пляці, ну, як дурная, даль Бог. У іх гешэфт, а ў каго ж ад гэтага трыбух расце? Нам трэба гэтулькі рабіць за хлеб, ды то. Ой, спачатку Вальтера забралі, цяпер мяне. Марыхен так добра памагала табе.
Ды гэта, бачыш, нічога. Бо гэта не гешэфт, бо мы з табой дурныя гаротнікі. Ай. Моя не нацыя. І дзяўчынка моя не. О, сакармент! Проклятые собаки! Я ведаю, ото сама, я ходила до Грасмана, плакала, да ён кажа, што хоць ён і групенфюрер, а памагчы тут нічога не можа. На наши 7 моргенаў Марихен лишняя рабочая сила. Я казала таксама, што вы з Вальтарам абодва на вайне. А што я зраблю з коньмі адна, з шарадою малых? А Грасман кажа: фюрер ведае, што ён робіць, і мы задурныя на тое, каб перайначваць яго планы. Вайна, ён кажа, хутка кончыцца. Вось толькі асядлаем Англію, як асядлалі Крыт. Балбатун пракляты, перабіў яе, ота хопіць яшчэ і яму. Ішлі трохі моўчкі, а потым Анна наладзілася зноў. Марыхін засталася ў Грубера служанкай. Ты запішыце, запомні. Адольф Грубер на рагу Гартенштрасы каля сквера, вялікі ўласны дом у флігелі і яшчэ мясны магазин. Я не ведаю, але Грасман казаў, што ёй там будзе добра. Грубер, яго партыйны таварыш, ён кажа, што там Марыхін навучыцца працаваць. О, пэўна, перабіў яе, гэта ж таксама ласка. Я хацеў вучыць яе, маю дзяўчынку, яны, ох, так. Это было так недавно, яшчэ калі Марыхін канчала школу, толькі летась. Милая, і не выдумаць лепшай. Іх, Регенвальде, вялікая вёска. Як зборшчык малака, ён ведае зусім дакладна 187 двароў і 2 хутары каля шашы. А Марыхін Шмідтке была ў іх школе першая вучаніца. А якая чысцёха, якая памочніца ў хаце. Яна там навучыцца працаваць. Ой, як яна плакала тады на развітанні з ім, не могучы як быццам зразумець, што ўжо і татуля, што яму трэба ісці пасля Вальтара. Ды вось і з табою здарылася таксама. За што? За тое хіба, што бацька твой бедны, што ўсюды ёсць важныя трыбухачы партайнгеноса з гешэфтамі, і ім заўсёды патрэбны служанкі? Анна, сказаў ён, гэта найгорш. У горадзе поўна салдат і палонных. Хаця б з яе, Анна, не насмяяліся. Гэта найгорш. У Грубера ото таксама працуе палонны. Бачыш, а гаспадар яе стары, і сын таксама ёсць. Ты не прасіла таго Грубера, каб ён наглядаў за Марыхін? Ах, ото, як я магла? О, пэўна, ты толькі плакаць. Нічога. Я днямі сам пайду, пагляджу. Зноў ішлі моўчкі. Застылымі слязьмі Анна глядзела на свайго чалавека, любавалася ім, шкадавала. Ты не голодны, ота, ніколі? Ах, дзе там, каго ж яны будуць карміць, як не нас? Шкада, я магу табе даць толькі пару марак, а каб ведаў, што прыйдзеш, прыдбаў бы пару булак хлеба. А можа, ведаеш, неёмка? О, сакармент! Анна взяла ад мужа грошы, схавала іх у сумачку, помаўчала трохі, зноў палюбавалася ім, а потым такі не стрывала, сказала з усмешкай: а тебе ў салдацкім хораша. Это ж заўсёды... Ах, не дуры галавы. Яна прысаромлена змоўкла.
У лесе воддаль ад шашы яны былі пасля зусім адны, толькі з маўклівай, гарачай, асцярожнай пяшчотнасцю, з даўно знаёмым і зноў новым забыццём. А потым, залажыўшы рукі за галаву, бяздумна заглядзеўшыся ў зялёна-сіва-карычневае спляценне сасновага голля, Ота вяла азваўся: «Што там яшчэ у нас новага? Раскажы». «Новага?» — нібы не дачула Анна. І нібы выходзячы з іншага легкадумнага свету ў сапраўдны, для большай пэўнасці ухапілася яшчэ за адно пытанне. «Што ж табе расказаць?» «Ага, Густаў Кюхлер забіты. На гэтым самым крыце, куды яны з парашутамі скакалі. Бедная Эма, яна толькі вянок палажыла на магіле старога Кюхлера. Грасман прамову гаварыў. Ха, это ён можа. Потым яшчэ што? Гамараў паляк, ну, той іх палонны, Вальёдзя. Ён не паляк, а беларус, і ён цяпер лечыцца з Расіі. Ну і што ж, што з Расіі? Ён малады чалавек, і ён там недзе зачапіў трохі Марту, пацалаваў яе, ці яна там яго, хто іх ведае? Яна ж таксама. Ты чуў, што калі казалі зімой, а? А тут ёй здалося, што нехта іх бачыў, спалохалася і сама сказала Грасману. Палонны прыставаў. Ох, як ён, Грасман, біў яго на вуліцы, майн год, пры людзях, пры дзецях. Гэта ён можа. О, сакармент, хацелася б мне бачыць Грасмана в акопе, з яго свіною мордай, з пенсне, з прамовамі. Нікому не хочацца. Не дуры головы. Я не хочу, другі не хоча. Это так. Яны ж не маюць права не хацець. Хто ж заварыў яе гэтую кашу? Што ж яны, толькі другіх нацкоўваць? Ён паглядзеў на гадзіннік і схамянуўся. О, як хутка бяжыць. Хадзем. Назад ішлі памаленьку, але горад усё набліжаўся. Ох, так, уздыхнуў на ўсе грудзі салдат. Ну, нічога. Раскажы ты мне яшчэ што-небудзь пра сваё. Як там Фрідхен, як Гансі, як коні, як сівы з нагой. Анна ажывілася і зноў расказала пра ўсё, нават спяшалася, каб паспець як найбольш, хоць новага ды яшчэ каб добрага за месяц не сабралася, таксама як і ён раней яна возіць штодня вясковае малако ў малачарню, а па паўдні сёй той бярэ іх коні, наймае. Сама яна тады, зразумела, не едзе. Фрідхен ездзіла разды, баіцца адна пстрычка гэтая, а ў Гансі толькі і думак мусіць, што пра скрыпку. Так, усміхнуўся салдат. Я яму скрыпку куплю, калі мы толькі пабудзем тут трохі даўжэй. Чаму ты так кажаш, Ота? Спыталася жонка. Калі пабудзем, чаму? А што ж ты думала? Нас тут сабралі карміць, яны яшчэ прыдумаюць што-небудзь. Сакармент. Зноў пайшлі моўчкі. Яна плакала. Ён быў як цёмная ноч, а ўжо зусім недалёк ад казарменнай брамы зноў пачаў пра сваё. Всё нічога, Анна, галоўнае Марыхен. Я ж хацеў, я абяцаў ёй, што яна... Ён асекся, змоўк. Анна і так ужо плакала, а цяпер дадала яшчэ больш. Каля брамы яны развіталіся, падалі рукі бяссільна мяккія канучкі і моўчкі праз слёзы глядзелі адно на аднаго.
Пусцілі рукі, яшчэ раз падалі, і Анна нарэшце пайшла. Азіралася раз по разу, хацела памахаць скамечанай мокрай ад слёз хустачкай, але не стала, паглядзела толькі, усміхнулася крыва. Што ж, плачучы рот не паправіш. Яшчэ і яшчэ раз, і вось схавалася за домам на павароце. От аглядзеў яе ўслед, пакуль не сышла з вачэй, а пасля яму захацелася абаперціся аб якую-небудзь сцяну і падумаць хоць трохі. Тым часам каля паласатай будкі стаяў ужо не Вайнценброд, а другі салдат Оскар Кнор, здаравенны пануры парабак, тут толькі, мусіць, без люлькі, наскрозь прасмярдзелы крыльшнітам і штучнымі ўгнаеннямі, якія змалку рассяваў на панскім полі. «Твоя баба?» – спытаў Оскар, будзячы ота з задумы. Хацеў сказаць яшчэ нешта, ды тут. З брамкі на вуліцу выйшлі два афіцэры і цывільны, у светлым касцюме, без шапкі, ў жоўтых туфлях, прыціскаючы локцем партфель, другой рукою доўгай мітуслівай ён размахваў перад сабой, штосьці даводзячы. Малы тоўстенькі гауптман і лейтнант з жалезным крыжам слухалі моўчкі. Салдаты тузануліся, застылі насмірна, афіцеры з нядбалай важнасцю дакрануліся да казыркоў, цывільны рыўком і высока ўзняў перад сабой вялікую адкрытую далонь, знак поўнага маўчання. Гер Адольф Грубер, лысы, даволі такі круглы гаспадар 10-кватэрнай камяніцы з мясным магазинам на першым паверсе, грузна сядзеў на канапе адзін у пакоі, надзвычай усхваляваны і злосны, з цыгарай у губах, нібы заткнуўшы ёю рот, маўчаў. Праклятыя беларускія свінні! Яшчэ з зімы іх пачалі выпускаць са шталагу пад нагляд паліцыі. Немцы далі ім працу і хлеб, дапусцілі ў свае культурныя памяшканні, дазволілі скінуць вашывыя польскія транты, надзець цывільны касцюм. Як жа хутка яны паказалі сваю дзікую няўдзячнасць. Зімой прыйшлі такія два, і Грубер толькі за 27 марак у месяц здаў ім адзін з двух пакойчыкаў флігелі над пральняй. Цярпеў многае. Чаго толькі вартыя зборышчы па 20 чалавек в адзін пакой, лазяць па двары, свабодна стукаюць брамкай, чапаюць работніц, псуюць усходы цвікамі ды падковамі сваіх салдацкіх грукачоў. А сёння такое нахабства! Пачалося з таго, што гер Брэквольд, таксама гаспадар, толькі значна большай фляйшэрай у нядзелю пры кухлі піва, зрабіў яму трохі дзіўную сяброўскую прапанову. Узяць ад яго работніка, таксама з гэтых беларусаў, вельмі спраўнага, як ён хваліў, і працавітага Чарэня. Гер Грубер паверыў, хоць і здзіўляўся ў душы, узяў Чарэня і памясціў яго в адным пакойчыку з тымі двума. А яны ўзялі ды ўзбунтаваліся, нагаварылі яму, гаспадару, непрыстойнасцей, забралі сваё барахло і пайшлі. Праўда, яны могуць казаць, што ім зрабілася цесна, што побач яшчэ адзін незаняты пакойчык. Але ж не ў гэтым прычына. Галоўнае, ён гэта ведае добра у гэтай паскудніцы, у Эрне Граб. Ёсць жа яшчэ пры ўсім цудоўным нямецкім парадку і такія агідныя з'явы, як гэтая Эрна. Дурная, брудная баба, ці нават дзеўка з двума байструкамі ад двух мужчын. Жыве в адным пакоі з дурнаватым братам,
нейкім там чорнарабочым. Зарабляе мыццём бялізны, а больш дык, вядома, з салдатамі. Яшчэ горш, бо, здаецца, і з палоннымі. Тыя два, што пайшлі, трэба думаць, таксама былі яе кліентамі. Дзверы ж побач. Можа, таму і пайшлі, што чарэнь перашкодзіў. Поганая баба. Грубер падняўся з канапы, падышоў да дзвярэй, націснуў кнопку электрычнага званка і, звыш таго, выняўшы з рота цыгару, гукнуў: «Мары!» Праз момант па дарожцы па калідоры мякка застукалі дробныя крокі, пачуўся далікатны стук у дзверы, і Мары ўвайшла. «Я тут, Грубер, што вам?» Гэта была Марыхін, дачка Ота і Анны, 16гадовая бяляначка ў белым фартуху пакаёўкі. «Зо!» – прахрыпеў Грубер, зноў седзячы ўжо на канапе. «Пайдзі паглядзі, што робіць тая Граб». Неўзабаве Марыхін вярнулася і зусім нявінна абвясціла, што фрау Граб выварвае ў пральні бялізну. Не бачыла якую? Не. Ну, разумеецца, вы ж не казалі. «Зо! Ідзі, працуй далей». Марыхін выйшла. Грубер устаў з канапы, мякка ступаючы суконнымі пантофлямі, са шлейкамі на пузе і з цыгарай у губах, пайшоў туды сам. У пральні, ахутаная воблакам мыльнай пары, стаяла Эрна Граб, жанчына гадоў за 30. У дзеравяшках на босую нагу. Грубер падышоў да катла і заглянуў у акуляры, яго адразу затуманіла пара, зняў іх, працёр хустачкай, важна загадаў жанчыне: «Зо! Выцягніце што-небудзь». Эрна падчапіла мешалкай узбабашаную штуку бялізны, падняла яе над катлом. Грубер зірнуў без акуляраў, яшчэ ўсё трымаючы іх у руцэ, закрычаў: «Зо! Разумеецца, вайсковая бялізна, вашывая кашуля беларуса. Дзеля гэтага прапальваецца мой кацёл. Выкідайце ўсё вон». Як гэта? Неяк адразу заслінена, прышапетваючы, спытала Эрна і паправіла мокрым запясцем валасы, што з'ехалі на лоб. «Як гэта вон? Я ж вам плачу, здаецца, мой гер, за пральню. І мне за работу плаціць. Гэта мой хлеб? Мне напляваць. Зо! Калі б вы ведалі, што вы робіце, я гаварыў бы з вами не так. По-вашаму, трэба мне есці ці не?» – крыкнула Эрна. «А дзецям маім? Ты ім хлеба дасі? Гіммелькройц! Не гаварыце са мной так нахабна!» – крыкнуў ужо Грубер. Я ўжо даволі маўчаў. «Вы мыеце бялізну сваім праклятым палюбоўнікам! Палонным? Зо! Вы ганьбіце гонар нямецкай жанчыны. Вы самі добра ведаеце, хто вы. Зо! Я ўжо даволі маўчаў». Эрна шпурнула мяшалку ў кацёл і дзіка, ужо не толькі для гэтага таўсцюха, але і для ўсіх, хто мог яе пачуць, загалёкала: «Вы! Я! Што я? З палоннымі? Ты хіба звар'яцеў, мой гер?» Спачатку былі толькі адрывістыя ўскрыкі, пасля пайшоў суцэльны кулямётны лямант. «Я гуляю з палоннымі, я прапаліла кацёл, я зганьбіла гонар нямецкай жанчыны. Ах ты! Я зараз жа пайду ў паліцыю, не буду больш терпець, немало я ўжо на вас працавала. Ой, гіммелькройц!» І тут яна пусціла ў ход наймацнейшую зброю. Загаласіла.
Гер Грубер з усёй рашучасцю крыкнуў раз і другі, а пасля, зразумеўшы становішча, пачаў адступаць. Пад лямант, што чуўся з пральні, ён ужо быў дабраўся да памыйнага сцёку сярод двара, калі яму сустрэлася другая прыкрасць. З брамкі ішлі да яго беларусы. Адзін у цывільным, другі ў нейкім вайсковым, англійскім ці што, з павязкай на рукаве, ды гер Грубер са злосцю ўбачыў толькі, што былі яны новыя, незнаёмыя, што адзін замалы, а другі завялікі. «З-зо!» – прахрыпеў ён насустрач палонным і, выняўшы з рота цыгару, сказаў: «Сябры вашы пайшлі адгэтуль к чорту, і вы таксама прэч! Вы працаваць павінны, а не цягацца па дварах». Аднак яны не пайшлі, а большы той, што ў вайсковым, загаварыў па-нямецку: «Мой герц, у нас на заводзе ўжо канец рабочага дня. І што наогул за крык? Мы да вас першы раз і па справе. У вас можна пакойчык наняць?» «Ах, зо! Это зусім іншае». Хутка аддаўся гер Грубер. «Хайль Гітлер! Хадзем за мной!» У калідоры палонныя пачакалі, а ён пайшоў у пакоі, неўзабаве вярнуўся з поўнай важнай фрау. Паблажліва адказаўшы на іх «Гутен Абенд!» «Хайль Гітлерам!» Яна агледзела наймальнікаў і, не сказаўшы ні слова, паплыла на кухню. Гер Грубер папрасіў палонных за сабой на двор. У флігелі, падняўшыся на другі паверх, ён адчыніў адны з трох дзвярэй і ўвёў іх у пакой. «Зо!» Он не вельмі вялікі, але гэта, вядома, нічога. У лагеры ці ў казармах было, разумеецца, куды горш, я ведаю. Я сам быў салдатам». Пакойчык быў цесны і запушчаны. Нават палонныя, відаць, зразумелі гэта, бо меншы ў цывільным нездаволена зморшчыўся. Закруціў галавой, гаворачы штосьці высокаму, а той, відаць, угаворваў яго. Сакармент! Каб жа можна было зразумець іх дурную гаворку, ды гер Грубер і так здагадаўся, што высокі больш просты, і налёг на яго. «Зо, тут жылі дагэтуль яшчэ два вашы сябры, Іван і Макс. Таксама інтэлігентныя людзі, а цяпер тут жыве наш чарань. Іван і Макс былі тут вельмі задаволены. Сквер насупроць, свежае паветра, на работу блізкай, галоўнае танна. Яны не пайшлі пад гэтуль ніколі, каб іх не перавялі, здаецца, ў іншы горад». «У вас тут яшчэ два пакоі», – сказаў меншы палонны, – «і адзін з іх пусты». «Ах, зо!» – нібы ўспомніў пра гэта гер Грубер. «Я магу вам яго паказаць, калі ласка». Пакой быў таксама малы, толькі значна свяжэйшы. Палонныя, усміхаючыся, пагаварылі нешта паміж сабой, і большы сказаў: «Гэта зусім іншае, мой гер. Колькі вы бераце ў месяц?» «Зо! З гэтым мы пойдзем да мае фрау. Яна нас чакае ў кухні». Фрау важна сядзела за сталом. Лена папівала каву з маленькага фарфоравага кубачка. Справа з пакоем у абодвых варыянтах была ўжо ў іх і звіта, і паложана. Але тут на шаноўную пару напала раптам нейкая далікатная нерашучасць. «Ты павінна сказаць, панове хочуць пачуць тваё слово». «Ой, не, вырашай ты ўжо сам, я без цябе не магу». Нарэшце, аднак, гер Грубер адважыўся і нясмела, быццам толькі чытаючы прыгавор вышэйшых інстанцый, з якімі ён па-чалавечы не згаджаецца, сказаў палонным, што інакш як за 30 марак у месяц яны не могуць аддаць
Гэтак плацілі, бачыце, Іван і Макс. Палонныя пагаварылі па-свойму, і большы сказаў па-нямецку: «Нашы сябры плацілі вам 27 і жылі тут удвух, таму што вы ім увапхнулі трэцяга. Яны пайшлі ад вас, а вы з нас раптам 30 за такі самы пакой. Чаму?» Тоўстая пара шматзначна пераглянулася, і кожны па-свойму падумала: «Глядзі ты, ведаюцца, Кармен». «Ну так», — сказала фрау, зноў наліваючы кавы, «а ўсё ж танней, як за 30 марак. Мы ніяк не можам аддаць. Падаткі вялікія. Ды і так наогул рамонт каштуе таксама». Палонныя пагаварылі нешта, меншы махнуў рукой, а большы сказаў: «Няхай сабе. Толькі яшчэ з вас вечерняя кава». Тоўстая пара пераглянулася зноў. Фрау згадзілася. «Добра. Толькі за першы месяц грошы дасцё наперад. Цяпер». Палонныя яшчэ пагаварылі, а пасля падаставалі грошы, і меншы працягнуў іх гаспадару. Ды фрау Грубер сказала: «Дайце сюды». Пералічыла маркі і схавала ў кішэню халата. Тады яна ўстала, загадна гукнула ў прастору таксама, як і муж, раздзяляючы словам «Мары!». Калі служаначка ўвайшла, гаспадыня сказала: «Дай, дзяўчына, кавы гэтым вось двум панам, а потым занясеш ім пасцелі». Гер Грубер увайшоў у свой вялікі светлы мясны магазин. Герман, яго адзіны ўжо 30гадовы сынок, па здароўю не ўзяты в армію, і дзве дзяўчыны з фірменнымі наколкамі на валасах рухава абслугоўвалі шматлікіх у гэты час кліентаў. «Герман», — сказаў гаспадар, падышоўшы да сына, «мы змуці, хлопча. Добра здалі наш пакой зноў беларусам палонным, той, што свабодны, за 30. Ну?» Самаадданы работнік, даўжэзны і сутулаваты Герман, выкраіў момант, каб усміхнуцца, нават сказаць «вельмі добра, фатер», і зноў нырнуў у работу. Гер Грубер уласнаручна адважыў аднаму з кліентаў 100 грамаў лівернай каўбасы, спачатку выразаўшы з яго харчовай карткі адпаведны нумарок, узяў плату, выдаў дробнымі рэшту і, укінуўшы мясны нумарок кліента ў шуфлядку прылаўка, сказаў нібы яму, нібы сабе, нібы яшчэ камусьці: «Зо! Всё ў найлепшым парадку, мой гер». Палонныя тым часам пілі ў кухні каву, і высокі гутарыў з Марыхін. «Што, кажаш, у мяне за літары на павязцы?» «Гэта ад паліцыі, каб не чапляліся. Беларус. А што такое вольна адпушчаны? Дык ты, відаць, ведаеш і сама». «Іван і Макс, — шчабятала Белянка, — таксама былі беларусы, але ў цывільнай вопратцы. Чарэнь таксама цывільны, і твой таварыш таксама, а ты? Ну, бачыш». З усмешкай старэйшага гаварыў высокі: «Всё гэта таму, што яны раней за мяне выпушчаны з лагера і ўжо зарабілі грошай, а я дагэтуль упіраўся, не хацеў звальняцца. Чаму?» Высокі усміхнуўся і па-свойму спытаў у меншага: «Ці зразумела б?» Малы зірнуў на яго з-пад касматых броваў і паціснуў плячыма: «Паслухаць бы, як у цябе атрымаецца». Высокі зноў усміхнуўся
І я сабе куплю калісьці касцюм, сказаў ён па-нямецку ўжо ёй. Зараблю грошай і куплю. Марыхін стаяла каля шафкі, трохі нават прысеўшы на канцы дошкі на заложаных назад руках і злёгку пагойдвалася, нездаволена адтапырыўшы па-дзіцячы румяную ніжнюю губку. Балбочыць штосьці па-свойму, а што? Пра мяне, падумала яна і сказала: ну і купляй, а мне што да таго? Пасля перастала пагойдвацца і з усмешкай спыталася: а чаму беларус? Ёсць яшчэ хіба і чарнарусы? Няўжо ж, адказаў высокі, нас многа, і белыя, і чырвоныя, і вялікія русы. Марыхін трохі даўжэй памаўчала, здаецца, нездаволеная тым, што вось пагаворыць з ёй, як з малой. А што мне, сказала потым. Добра ўжо, хоць што вы не палякі. Чаму? Як чаму? Палякі ж наогул не людзі. Яны выпорвалі нашым вочы, адрэзвалі языкі. О, праклятыя! А ты адкуль гэта ведаеш? Як адкуль? І газеты пісалі, і па радыё гаварылі. Нам і ў школе пра гэта казалі. Калі была вайна з палякамі, калі яны не хацелі аддаць нам нашага калідора і напалі на нас, высокі зморшчыўся, крутнуў галавой і горка ўсміхнуўся. Таксама вось, абапёршыся, нібы прысеўшы на падложаныя ззаду рукі, стаяла калісьці другая такая. Ужо і не дзіця, і яшчэ не зусім дарослая. У белым доміку з блакітным ганкам на раз'ездзе. Ich habe keine Schuld. Я не вінна, мілая Стася. Прыгожая яснавокая істота, народжаная каханнем польскага батрака і нямецкай батрачкі. Ах, Марыхін, Марыхін, ну што? А ты не думала яшчэ, што ўсё гэта проста мана? Брыдкая, шкодная мана. Это ўсё выдумалі тыя, каму выгадна, каб мы, я, значыцца, мой сябар, твой бацька і многа іншых людзей, каб мы забівалі, калечылі, бралі ў няволю і мучылі адзін аднаго. А за што? Ён памаўчаў, пасля чагосьці усміхнуўся. У цябе ж бабулі няма? Няма? Ну, вось бачыш, я ведаў. Зноў усміхнуўся ён на дзіва дзяўчыне. Шкада, бо ёсць яна такая добрая, разумная старая маці. Жыве ў пушчы над возерам. Яна мяне летась галоднага накарміла. З другім сябрам, не з гэтым. І гаварыла нам, плачучы, што вайна — это страшнае зло, што ўвесь свет адзін дом. Ёсць жа такая нямецкая прыказка? Ёсць. Вельмі разумная прыказка. Памаўчалі. Ох, так, уздыхнула Марыхін, пераймаючы бацькаву звычку. Сказала, каб штосьці сказаць. Это прыгожая казка. І засмяялася. Чаму ж толькі казка, спытаўся высокі. Няма хіба такіх бабуль? Можа, і ёсць, у мяне не было. Яна падумала трохі, а мой фаці гаворыць таксама, як ты. Ён цяпер служыць тут, у горадзе. Ён мне пісьмо прыслаў, і я паеду да яго, а можа, ён сюды прыедзе. Фаці ведае рускіх. Ён быў там, калі яшчэ быў малады ў палоне. Ён і гаворыць па-вашаму і спявае, як трошки вып'е шнапс. Ой, ой, як гэта смешна тады. Бачыш, і фаці кажа так, як мы, а ты вось чамусьці казала інакш пра палякаў. Все так кажуць, і пра англічан таксама.
Бялянка, здалося высокаму, засаромілася трохі і, заўважыўшы, што меншы беларус ужо дапіў сваю каву, вельмі ахвотна ўцякла ад сораму у гасціннасць. «Што, смачная?» – спыталася з усмешкай. «Вельмі смачная», – сур'ёзна адказаў малы. «Дзякуй, Марыхін». Служанка адчула сябе гаспадыняй, здаволена усміхнулася на пахвалу і па-дзіцячы міла спыталася: «А можа, хочаце яшчэ? Дык я налью?» Хлопцы, вядома ж, не адмаўляліся. Яна наліла яшчэ кавы і раскроіла на 2 лустачкі, апошні на талерцы акрайчык хлеба. Калі яны дакончылі вячэру, Марыхін попрасіла пачакаць на калідоры, а сама пайшла і неўзабаве вярнулася з белай адпрасаванай пасцельнай бялізнай на загарэлай поўненькай руцэ. «Цяпер хадзем, я пасцялю». Ішлі дваром, пасля паднімаліся па старых рыпучых усходах. У душы высокага, чым бліжэй да іх пакойчыка, тым усё больш узрастала гарачая, хмельная ўстрывожанасць. 2 пачуцці паілі яго гэтым хмелем. Ён любаваўся спрытнай немачкай, як непасрэдным, яшчэ па-дзіцячы мілым дзяўчом, а разам з тым не мог не бачыць, што гэта ўжо амаль зусім дарослая красуня. Ён цалаваў калісьці такія вось самыя губы. Тое было так даўно. А гэта цяпер так немагчыма. Ён п'янеў, ідучы за ёю першы, а яшчэ больш, калі яна мяняла навалачкі на іх падушках, распасцірала чыстенькую, падзеленую канцікамі на квадраты прасціну, схіліўшыся над ложкам у ягоны бок і мільгануўшы раз і 2 маленькімі, безлітасна наіўнымі грудзьмі. «Ну, ўсё», – нарэшце сказала Марыхін. «Калі сцямнее, калі вы будете ўключаць святло, пусціце раней вось гэтую чорную паперу за цямненне і спіце сабе тут кругленька, каб самі не былі кантовыя». Это таксама прыказка. «Як ты называешься?» – спытала раптам, паказаўшы пальцам на высокага. І ён першым усміхнуцца з яе непасрэднасці адказаў: «Алесь, а ты?» Пальчык быў ужо настаўлены перад другімі грудьмі. «Я? Мазалёк?» – сказаў малы і дабрадушна усміхнуўся з-пад залішне вялікага носа. «Значыцца, Алекс і Мазалёк. Ах, божа мілы! Ну, спакойнай ночы!» Высокі працягнуў руку, яна падала яму зверху сваю, нават зрабіла кніксон. Тады за руку развіталася з малым і паўтарыла з усмешкай: «Мазальёк! Гутенахт!» За дзвярыма па ўсходах затупацелі казіныя крокі. «Разварушылася душа!» – зноў усміхнуўся малы. «Дзяўчынка, цаны няма!» «Пакута, браце Андрэй, а не Марыхін!» – заплюшчыў вочы і крутануў галавой Руневіч. А ў кухні тым часам адбывалася вось што. Дзяўчаты Ірма і Траўтель, прызначаныя арбайцамтам для дапамогі грубараў у гешэфце, кожны вечар вярталіся прыгарадным цягніком да хаты ў свае недалёкія вёскі. Толькі Марыхін, далейшая, жыла тут пастаянна. І сёння, як толькі настольны гадзіннік прабіў 7, гаспадыня зайшла ў магазин і адпусціла прадаўшчыц напіцца кавы перад ад'ездам. І вось неўзабаве з кухні прыбегла Ірма і шэптам амаль на самае вуха спыталася: «Фрау Грубер, а дзе хлеб?» «У буфеце, дзяўчына, як заўсёды, там быў яшчэ ладны акраец».
Але ж яго няма адны крошкі. Ірма, відаць, лічыла, што гэта штосьці смешнае, бо нават пахіхікнула. А фрау Грубер нават сказала ў душы сакрамент. Пайшла ў кухню і там заглянула ў буфет, і праўда, крошкі. Тады яна па-свойму назаўсёды важна павярнулася ад буфета і загадна гукнула ў прастору: «Мары!» Тая з'явілася хутка, як з-за дзвярэй. «Я тут, фрау, што вам?» «Натуральна, моя дарагая, ты скарміла ім увесь хлеб, а там было грамаў з 500. Я не ведала, фрау, што гэтак не можна. Прашу прабачэння. Трэба ведаць, дзяўчына. Яны павінны былі напіцца па-людску, а не жэрці па-свойму». Ірма хацела, відаць, паддобрыцца, а можа, і тут убачыла штосьці смешнае, бо ўсадзіла сваё. «Фрау Грубер, і я ўжо бачыла іх, а такія пацешныя, адзін каротенькі, а другі, о, да столі, мусіць, дастане. Пат і паташон, правда? Адчапіся». Лена махнула рукой гаспадыня і да Марыхін: «А ты не павінна тут разводзіць з імі свае дурныя тары-бары. Не ведаеш, што гэта значыць і чым гэта пахне? Я буду цяпер сачыць за табою сама, раззява. Ты зразумела? Але... Ну, так ідзі, працуй далей». За дзвярыма на шырокім і ўжо цемнаватым калідоры на хаду дзяўчына выняла з кішэнькі фартуха хустачку і прылажыла яе раз і другі да вачэй. А яны ўсё каціліся, лезлі наверх дурныя вязковыя слёзы. Нам трэба воля. Адзін з павязкаю, другі наогул у цывільным. Кватаранты? Дык што это, такі палон? Што азначае звольнены палонны? Так было. Бутрым прабухукаў у штрафкампані дзён са 3. З запаленнем лёгкіх дорожнай прастудзе памаглі голыя нары, работа і муштра на восеньскім ветры ды слаце. Яго палажылі спачатку ў лагерны рэвір, а праз 2 тыдні, як толькі акрыяў, схапілі на арбайцкаманду. Пачалося капанне бульбы. Маёнткі, грозбаўэры, кулакі стагналі без рабочых рук. Нягледзячы на гэтыя стогны, у шталагу тым часам пачалася вельмі дзіўная, загадкавая марока. Зноў з ад'ездам да хаты у СССР. З'явіліся нейкія людзі ў цывільным, зноў пачалі перапісваць, размаўлялі гэтыя перапісчыкі па-ўкраінску, а самы галоўны з іх, чарнявы ды вусатенькі, быў адзін з тых, як гаварылі ў лагеры, што забілі Перацкага, міністра ўнутраных спраў пры Пілсудскім. Да яго вусатенькага Руневіч толькі што выпушчаны са штрафной і трапіў у чарзе на перапіску. «Александр», – перапытаў, пачуўшы імя палоннага, перапісчык. «Тобто Олесь, дзе нарадзіўся?» Пачуўшы назву паўднёвага чарнаморскага горада, ён усміхнуўся ва ўсе вусікі. «Ну, звісно ж, украінець! Так і запішемо». «Я беларус», – сказаў Алесь, – «і вы пішыце так, як ёсць».
На гэты раз усмешка выйшла злосная, а тон зусім другім. Таксама мне раўняецца, што Украіна, а што твоя нейкая там Беларусь. А ўсё ж запісаў Олася беларусам. Грыневіч адышоўся не столькі абражаны, колькі злосны сам на сябе. Калісьці яго на прызыве польскі пісар куды больш культурна, чуючы адно, а пішучы другое, як і належала згодна вышэйшых планаў пабудовы адзінай і магутнай хрысціянскай Польшчы, занатаваў як прасцячка тутэйшым, а родную мову яго адзначыў не менш ідыёцкім казённым акрэсленым па-прастэму. І прызыўнік не бачыў гэтага. Можна, панове, і без эксцэсаў. Заўважыў толькі пазней, ужо ў казармах, калі той пісар, фальсіфікатар па службе, быў для яго недасяжным. А тут... Чаму ён не сказаў гэтаму новаму рэгістратару, што і яго нацыяналізм смярдзіць не лепш за польскі і за кожны іншы? Спалохаўся? А чорт іх ведае, хто яны, што яны робяць. Мне тут адно толькі трэба да хаты вярнуцца. З вёсак, з маёнтак, з заводаў і з іншых работ штодня прыбывалі каманды, все для той самай адпраўкі да хаты. І украінцаў, і беларусаў усіх перапісвалі тыя самыя загадкавыя малайцы в цывільных гарнітурах. То агітуючы, па прыкладу свайго вусатенькага кіраўніка, каб беларусы лепш пісаліся украінцамі, то на благі канец для ўласнай асалоды, запісваючы Міхася Міхайлам, а Петруся Петром. Некалькі дзён хвалявалася гэтая маса. Все, хто з-за Буга і сану, хто марыў вярнуцца туды, хто жыў гэтай марай, у кожным яе падабенстве. Якое цудоўнае слово да хаты. Толькі б утрымання было. Адно, што змог даведацца Алесь, забралі ўладзіка на польскую каманду і далёка. Першых адправілі ўкраінцаў. Куды? Куды канчалася для тых, хто заставаўся ў лагеры. На тым, што вось даўжэзная калона галасістых жартуноў, сярод якіх, як і ўсюды, былі і слаўныя хлопцы, і так сабе, і брыда, пайшла праз браму і павярнула ўлева на вакзал. І ўсё. А табе, хто паедзе пасля, застаецца двойное пачуццё, трохі зайздрасці, больш трывогі. Самы трывожны быў пасля момант адпраўкі эшалона са станцыі. Закрытая ў таварняках, з напружанымі, здавалася, дарэшты нервамі, беларусы гадалі ўсляпую. З якога ж боку стукне паравоз, куды ён павязе, на ўсход? І вось ён стукнуў буферамі, чорт яго возьмі, павёз. Усход заставаўся ззаду. На чацвёртыя суткі, калі ўжо нервы даўно пераключыліся на другі, на пастаянны клопат, а ці дадуць нам хоць сёння пад'есці? Эшалон спыніўся ў баварскім гарадку. Тысячы паўтары яшчэ ўсё недамучаных голадам і тугою людзей, не па-салдацку, нестройнай калонай расцягнуліся на гарадскім асфальце ў акружэнні вахманаў, ідучы ў новы лагер, што, як і ўсюды, размяшчаўся на ўскраіне каля казармаў. Не ўсе хлопцы маўчалі. Як і ў вагонах, толькі што значна цішэй, чуўся гоман і смех, даставалася і надзеям сваім, і тым добрадзіям,
што перапісвалі. У шталагаў, куды іх прыгналі, былі французы. З паўсотні дашчаных баракаў цёмна-зялёных пад чорным толевым дахам. За дратамі, калі глядзець сярэдзіны, была раўніна. Тады з-за рэчкай дыміліся фабрычныя коміны. У жывой яшчэ зеляніне дрэў чырванелі чарапічныя дахі, а далей за нерухомым зборышчам дамовых махаў уздымаліся невысокія верхнепфальскія горы. На схілах укрытыя лесам. Адзін з баракаў ужо займалі тыя беларусы, што прыбылі сюды раней, навічкі размясціліся ў 3 суседніх, і адразу ж пасля першай баланды на новым месцы знаёмыя і незнаёмыя землякі сабраліся шумным натоўпам на лагернай плошчы. Неўзабаве Руневіч заўважыў на тоўпе белую варону. Дзіўнага ягамосця ў цывільнай нетутэйшай вопратцы. Пасля года палону з яго чужым цывільным абкружэннем, з яго разнаколернай і ўсё ж да суму аднастайнай салдацкай масай, Алесю было дзіўна і на першы погляд нават прыемна ўбачыць тут, на тым канцы нямецкага свету, у жоўта-зялёным салдацкім мурашніку чалавека, апранутага так, як апраналіся на ўсходніх крэсах местачковыя франты. На чалавеку гэтым была пласкадонная з доўгім казырком крызісоўка, шэрая з добрага матэрыялу куртка, галіфе на калена рубец і хлёсткія хромавыя боты фокстрот, вастраносыя з высокімі заднікамі, халявы ўверсе сцягнутыя раменьчыкам з бліскучай спражкай. Чалавек быў сярэдняга росту, мажны, з вялікай галавой і адпаведна абкладзены салам. На шчоках, на падбароддзі, на карку. Рукі трымаў ён у косых кішэнях курткі і гаварыў. Алесь адчуў гэта падышоўшы, неяк падкрэслена весела, прычым па-беларуску, відаць, без асаблівай прывычкі. Песні спявайце ўсякія. І льецца нёманы, люблю наш край, і добры вечар, кумачка, абы толькі яны чалавеча былі не проціў вяліканямецчыны. Ды хто ж тут з вас, браткі, з нашай роднай Навагрудчыны? Ну, хто? З адказам ніхто не спяшаўся, і Мішка Венік, смаргонскі смяхунчык з заечай губой не вытрымаў. Во гэты здаравілаво, Руневіч, ты што, не абедаў? І пальцам паказаў і падхіхікнуў яшчэ, як ніколі здалося Алесю бездарна і недарэчна. Сапраўды блазнюк, злосна прыпомніў ён, бо трымаў пагарду. А цывільны ўжо выняў з косай кішэні і працягнуў Руневічу вялікую цёплую далонь, мякка паціснуў хлопцаву і мякка з радасцю загаманіў: душа, браток мой, і рвецца да нашай пракраснай бацькаўшчыны. Пакутуем вось тут на чужыне выгнанцамі, навыраблялі там бальшавікі. Якія цудоўныя людзі мусілі шукаць ад іх прытулку ў вяліканямецчыне. Ты ведаў, чалавеча, Сівалапа, таго, што быў аконамам у Янаве? Во-во-во! І Сівалап павінен быў, чалавеча, уцячы. Ну і што ты скажаш? Яго, відаць, вельмі ж князевы батракі шкадавалі. Тут слухачы загаманілі, ажывіліся. Зямляк у цывільным уважліва паглядзеў на палоннага з-пад свайго доўгага казырка і прыкметна пачаў па сале чырванець. Пачакай, ты адкуль, чалавеча, з якой там вёскі? Ну, з пасынкаў. А што? Ведаю я твой куточак. Там, чалавеча, або баптыст які, або камуніст.
а настоящага беларуса няма. І я вас ведаю, усміхнуўся Алесь, нарэшце такі успомніўшы. Тады вы гандлявалі лёнам. Ну так, ён вось таксама стаяў калісьці на местачковым рынку з вялізнымі і цёплымі мяккімі рукамі у косых кішэнях, можа, гэтай самай курткі, абкружаны ўвішнымі памагатымі, якія самі прапускалі каля вялікіх вагаў чаргу сялянскіх саней і развалаў са звязкамі раскошнага лёну. Самі таргаваліся, са скуры вылузваючыся ад старання, самі каго толькі ўдасца абважвалі і аблічвалі. А ён толькі зрэдку вымаў свае белыя рукі з кішэняў, каб супакоіць, скажам, бабскі жаль, власнаручна страсянуць палойку, даводзячы цётцы, што не такі ўжо псякраўтэн-лен і залатенькі, як ёй се здае. Або ўмешацца ў залішне гарачую спрэчку мужчын, паляпаць дзядзьку по плячы і па-прастэму, як цяпер палонным, сказаць яму, што крычаць, чалавеча, няма тут чаго. А будзеш крычаць, дык і пойдзеш, мой пане, да ў шысткіх 100 д'яблаў. Па-польску, па-дзяржаўнаму ён гаварыў куды спраўней. Дык што, чалавеча, калі гандляваў? Ды нічога. Я толькі так кажу. Тады гандлявалі, а ты разумненькі. Свіней я з табою, вядома, не пасвіў. Працаваў, дык і быў чалавекам. Ды што тут? Ён павярнуўся і адышоўся ў натоўпе трохі далей. Пра якое выгнанне ды пра якіх выгнанцаў ён загінае, думаў услед цывільнаму Алесь. І ты што сам за такі эмігрант? Там украінцы нейкія, тут нейкі беларус. А той ужо зноў, як і раней, гаварыў і весела, і не ціха. І раз, і два, і тры, пачуўшы словы бацькаўшчына, воля, зразумеўшы іх у адзіным уласным сэнсе, палонныя закідалі яго пытанні: калі як? Што ж завалаклежна сюды? Чаго? Колькі ж можна марочыць нам галаву? Трэба вам ведаць, браткі, чуўся зноў радасны голас. Я растлумачу, як гэта будзе. Вяліканямецчына і фюрер вельмі паважаюць наш беларускі народ, спрадвеку прыгнечаны, і хочуць даць вам, чалавеча, волю. Вы яшчэ ў гэтую восень, браткі, будзеце звольнены з палону і пойдзеце на вольныя работы. Да і што нам вольныя работы, загудзеў шматгалосны натоўп. Нам трэба воля. Да хаты чаму не пускаюць? А хто ж сказаў, браткі, што не на волю, не на бацькаўшчыну? Спачатку на волю, а пасля, чалавеча, даць Бог, і да хаты, на бацькаўшчыну, цывільнай адзежы, як і ўсе добрыя людзі. Нахрана яна мне? Якімі нас узялі, такімі няхай адпусцяць. Браткі! Тут хтосьці ўзяў Рунявіча пад локаць, і хлопец, спачатку сумеўшыся, азірнуўся. Добры дзянёк, таварыш, здаецца, Алесь. Гаварыў гэта даволі каржакаваты мужчына ў шынялі на апашкі, з пажылым і простым сялянскім тварам, падмятай палявой канфедэраткай. Штосьці нібы знаёмае, нават блізкае зірнула у Алесеву душу вачыма гэтага чалавека. Мы з вамі, Алесь, калі помніце, і знаёмы. Хорошай радасцю прыйшоў, праплыў карцінай суровай зімы ўспамін. Вагоннае акно, распісанае ўзорамі наледзі. За акном у прахуканым кружочку сцяна прыдарожных елак,
а потым 10 кіламетраў ад паўстанка, жорсткае рыпенне пад ботамі, старая хата, акенцы мацней, чым у вагоне замураваныя марозам. Гэты самы вось дзядзька, абкручаны хусткай, толькі нос ды вочы відаць, ляжаў на драўляным ложку пад старой кудзельнай коўдрай. І нікому, ні ў той старадаўняй хаціне, ні ў той вёсачцы на ўзлессі, ні на ўсім свеце, бязлюдна белым і сцюдзёным, нікому, здаецца, не цікава было, што вось ён так і ляжыць і жыве. Замурзаная дзяўчынка гады са 2, у бруднай, зашмальцаванай сукенацы, нешта па-свойму гаворачы, тузала за вуха здаравеннага кота, што ленаваўся нават расплюшчыць вочы. На покуце паміж двух белых акенцаў стаяў хісткі стол, стары і незасланы. Дык гэта тут ён піша? На гэтым стале? Сумнай гордай радасцю думаў Алесь, седзячы каля ложка на табурэце. Дык гэта вось ёй, смаркатцы, прыспечаны, напеўны, як калыханка, словы пра ўсмешку яснавокага маленства? Ой, дык гэта я ўжо бачу яго. Хоць толькі нос ды вочы, каго бачыў дагэтуль толькі на здымку ў зборніку ягоных вершаў. Дык гэта вось ён, першы жывы паэт, адзін з тых герояў пакутнікаў, чые слова санацыя душыць як крамолу, душыць слова, канфіскуючы кнігі, часопісы і газеты, душыць аўтараў здзекам, галечай, катаваннямі, турмой. А слова жыве, сям-там з'яўляецца, хоць і зневечаная цэнзурай. У недабітым беларускім друку слова лунае ў песнях, што гучаць і ў нашых пасынках. А гаспадар толькі глядзеў. Адну толькі фразу сказаў ён, кіўнуўшы госцю, каб нагнуўся. Маўчанне золата. Засмяяўся светла-блакітнымі вачыма, паказаў рукою на тоўста абвязанае горла, зноў замоўк. Неўзабаве з двара ўвайшоў высокі стары, у выцертым і палапленым кажушку, даў незнаёмаму дзецюку добры дзень, зняў аўчынны каўпак і кінуў яго на лаву, тады зняў карэлы і сагнутыя аўчынныя рукавіцы і ляпнуў іх на стол. Жытка, сказаў ён, сеўшы на лаве. Сама памерла, ён вось хварэе, а мне хоць парвіса. А ён жа, яшчэ ўсё румяны з марозу і сарамлівы юнак, мог на памяць прачытаць таму дзеду радкі па-народнаму сапраўднай паэзіі, прысвечаныя іменна яму, навеяныя сыну яго вобразам, відаць, не заўсёды такім непрыкрашана горкім. Успамін гэты махнуўся ў памяці, замыкаючы круг, і праз момант Алесь ужо гаварыў: вы крушына, ты гэта і вы тут. Ды тут, браток, адказаў тот з усмешкай. Сергей ім, бачыш, спатрэбіўся на затычку. Я прапаноў, душа з іх пілсудская вон. Валачылі мяне па этапах ды па старунках, а ў вайну, глядзім, не забыліся. Маладых не паспелі мабілізаваць, а мяне, старога браця, хапнулі. Ну што ж, хоць цяпер пагаворым. Ён зноў усміхнуўся. Цяпер ужо разам з Алесем. А я гляджу, як ты тут з гэтым бязменам талкуеш, і думаю: той, пазнаёмцеся, калі ласка,
Крушына паказаў на двух хлопцаў, што падышлі з ім разам. Адзін быў малы, што кідалася ў вочы і ціхі, і нават здаваўся панурым і смешнаватым з-за носа, і савінага трохі, і прастадушна вялікага. Другі, неяк не па-вясковаму элегантны і гнуткі, бялявы, шырокай перасалоджанай усмешкай, што таксама кідалася ў вочы адразу. «Печка, Петро!» выразна і падкрэслена сказаў ён, хвацка ціскануў Алесеву руку і адначасна ляснуў абцасамі чаравікаў. Малы назваўся Андрэем. «Наш Мазалёк», дадаў Крушына. Па прозвішчу Мазоль, па сэрцы Мазалёк. А гэта, хлопцы, яшчэ адзін наш паэт Алесь Руневіч. Імя нам, ёлкі кашлатыя, Легіён. Бульба дробненькая, але много. Ты ўжо глядзі, Петро, хоць пра яго трымай свой язык за зубамі. Хадзем адгэтуль, пройдемся. Калі яны выйшлі з натоўпу, сышлі з травяністай, выбітай нагамі плошчы і пайшлі па хрусткай ад шлаку дарозе, Крушына растлумачыў. Думаў я, браце, маўчаць сабе, як дагэтуль маўчаў на камандах. От, Ефангенар, Караневіч і ўсё. Ды гэты во, ён паказаў на печку. Ляпнуў першы ж дзень, ды каму яшчэ бязмену. Тут, ведаеце, перакрывіў ён, вядомы наш беларускі паэт. Крушына гэта, ведаеце, псевданім. Бязмен той першы раз пачуў, што я на свеце ёсць. Ён пра Купалу чуў, відаць, толькі здалёк, а ты... Печка з крывой, а ўсё ж перасалоджанай усмешкай маўчаў. Алесю яшчэ было горача ад радасці, што яго назвалі паэтам. Ён не вельмі цяміў пакуль што, чаго Крушына злуецца на печку. А хто гэта бязмен? Ды гэты вось, браце, боўдзіла галаваты, што агітуе. Той, што з табою гаварыў. А ты яго нішто сабе прытармазіў. Хаця з такім дзярмом і чапацца залішне не варта, душа з яго вон. Мы тут ужо цэлы тыдзень, і мы табе ўжо можам сёе-тое расказаць. Ясна было адно, гэтым звальненнем з лагера, пераводам на вольныя работы пад нагляд паліцыі, пра што тут ужо цэлы тыдзень ідзе гаворка, канчалася ўся тая даўняя таямнічая, зманлівая справа з запаўненнем анкет, перапісваннем, нават фатаграфаваннем, усе тыя размовы ды абяцанкі-цацанкі пра вяртанне на радзіму. Не такі ён немец дурны, гаварыў Крушына, каб адпусціць столькі рабочай сілы. І не новае гэта ў яго. Мой дзядзька ў тую вайну быў у іх палоне. Таксама казаў, што хто ў шталагу сядзеў, а хто быў на расканвоеных работах пад наглядам паліцыі. Волі, сапраўднай волі нам ад яго не чакай. Хто ў тебе дома, Алесь? Маці і брат. Пішуць? Цяпер ужо нішто сабе, 6 штук. А пра галоўнае пішуць, пра тое, калі нас возьмуць адгэтуль. Брат яшчэ ў ліпені пісаў, што пачалі старацца. У Маскву напісалі наркаму замежных спраў. І што? Яшчэ не ведаю. Дык вось што кажа Масква. Каб вярнуцца, нам неабходна прыняць савецкае грамадзянства. Тады нас будуць адгэтуль патрабаваць. А як ты прымеш яго, калі пішаш у тое паўпрэдства, дый, даль Бог жа не верыцца, што дойдзе? Мне і адрас прыслалі сябры, і напісаў я ў Берлін паўпрэду нашаму. З месяц ужо як напісаў, а адказу няма. Гэта было галоўнае, што Руневіч пачуў. А пра бязмена Сергей сказаў, што ён
Адзін з тых душа з іх халуйская вон эмігрантаў, якія паўцякалі ў восень 39-го сюды, ды сабраліся ў Берліне у нейкае там сваё беларускае прадстаўніцтва. Што там за прадстаўніцтва, ліха іх ведае. Боўдзіла гэты, Крушына засмяяўся, па прозвішчу пан Самацевіч, а безменам мы ўжо самі яго ахрысцілі. Ён там у тым прадстаўніцтве так сабе, відаць, заткала затреп'е. Але назваў неяк два прозвішчы Акінчыца і Астроўскага. І нам з Андрэем шмат чаго прыпомнілася па Вільні. Фашысты нашы, беларускія, вось іх немцы цяпер і ўзялі памагатымі нас, брат, звальняць. І што ж рабіць? Звальняцца? А ліха яго ведае, Алесь. Не захочаш? Папросяць. Не я скачу, няволя, прымусілі панове. Мы вось утрох, Петро, Андрей, я тут застаёмся, на пошце будем працаваць. І цудоўна, Сергей, з усмешачкай уставіў сваё печка. Не ўсё ж табе, браток, з тваім здароўем гной накідаць у бауэраў. Чуеш? Кіўнуў Алесю Крушына. Гэта яго работа. Ён нас з Андрэем уцукраваў, калі выбіралі пісьменных. Тады ж ён з вялікай любові і ляпнуў безмену хтоем. Чорт яго зрэшты бяры, ўсё-такі тут у лагеры, да яшчэ каля пошты пачуем што-небудзь хутчэй. А мазалёк наш кажа, што і зрабіць можа сёе-тое ўдасца. Як, былы камсамол? Ён штурхануў маладога пад бок. А мы пабачым, як былыя камуністы. Андрэй пачаў гэта з-пад свайго носа неяк панура, а потым, канчаючы фразу, усміхнуўся так па-свойску, што і Алесю захацелася называць яго мазальком. Чэрці! Прытворна спалохаўся Крушына. Тут жа і дрот, і слупы, душа з іх вон усенька чуюць. Тут жа вось і Пятро. Не раскажаш безмену? Ну, ведаеце, таварышы, пачырванеў, скрывіўся, змяніўшыся з твару печка. Всяму ёсць мяжа. Мне гэта горка чуць ад цябе, Сергей, бо табе дык найлепш, ды годзе ты, зморшчыўся мазалёк. Сам ляпаеш, самому горка. Спакойна, хлопцы, а то яшчэ ёлкі кашлатыя. Пасварыцеся тут на смех французам. Бачыў, Алесь, колькі іх тут шпацыруе. Цікава, браце, колькі ты пабудзеш з намі і куды цябе потым, а? Што ж, паглядзім? Аднак глядзець Руневічу давялося нядоўга. Назаўтра гэтай парою ён быў ужо ў другім гарадку за 7 кіламетраў ад Шталагу, на заводзе крыштальнага шкла. Пра годнасць фірмы крычаў вялізны чорны надпіс на белай доўгай сцяне: «Браты Байер і Компані». Два невялічкія, дзіўна лёгкія на хаду таўсцюхі в аднолькавых касцюмчыках з аднолькавымі вусікамі а-ля фюрер і з таўшчэзнымі цыгарамі ў губах. Блізнюкі Байер, якіх Алесю пацешна было ўяўляць у вясковай кадрылі, адных без іх таямнічыя кампаніі, небывала стараліся каля палонных. Трохі пазней ад старога рабочага Алесь даведаўся, што за прычына гэтага старання. Вайна не да крышталю, майн юнг, збыту няма. Рабочых ад арміі не браніруюць. Бач, адны дзяды, падлеткі і дзеўкі. Калі ўжо Байерам удалося дастаць ажно 40 чалавек палонных, дык яны хапаюцца за вас.
і дагаджаюць. Хаця ты толькі працуй. Чтобы была прасторная, чыстая, нары новыя, адзінарныя. Хлеб аддалі блізнюкі ў параўнанні са шталагам. Амаль удвая. Работа зусім такі інтэлігентная. Пад наглядам старых майстроў палонныя вучыліся шліфаваць узоры і на посудзе. Цэлы дзень пад дахам, нават рукі, аголеныя да локцяў, палошчуцца ў цёплай вадзе, што цурчыць натачыла. Гуд! Каманда падабралася цікавая. Знаёмыя па ранейшых камандах, па штрафкампані, па службе ў войску. Быў гарманіст, былі галасістыя хлопцы. І тут, як на ранейшых камандах, Алесь наладзіў вучобу. Рэдка хто з хлопцаў скончыў сямігодку. Каго бяда спыніла на 5 класе, каго на 4. Хто з 3 пайшоў за чужымі хвастамі, хто, як той бутрым казаў: «Ах, Уладзік, Уладзік, дзе ты цяпер? Адзінюткі скончыў з бацькам на 2». Да і школа была чужая, польская. Тут у няволі жылі яны думкай пра тое, што ўсё ж такі да хаты вернуцца. І таму прапанова Руневіча вярнуцца туды пісьменнымі па-свойму всім прыйшлася па душы. Вахман жыў у пакойчыку побач са штубай. Браты Баяр прадбачліва прабілі ў сцяне ад пакоя акенца, зрабілі засаўку з боку ўлады. Вечарамі засаўка тая даволі часта прыпаднімалася, і ўлада, гер Вахман, калі быў цвярозым, зіркаў адтуль на сваіх падначаленых. Малюнак быў амаль што вечар той самы. Ленгер Алекс дыктуе, а ўсе вайсруса пішуць ушытках алоўкамі, седзячы абапал даўжэзнага стала, над якім звісаюць электралямпачкі. Калі ж уладзе зноў давалася выпіць, яна не заспакойвалася акенцам, а заходзіла ў штубу. З выглядам самога фюрера, залажыўшы рукі назад і прыдаўшы чырвоным вачам максімальную праніклівасць, добра такі падношаны ваяка маршыраваў вакол стала, а потым рэзка тармазіў, расставіўшы на глянцаваныя шырокія ў халявах боцікі, ён хрыпла выбухаў: «Акадэмія навук? Школа? Універсітэт?» Тады ўжо з пачуццём належна споўненага абавязку фюрер маршыраваў за дзверу, несучы за сабою ўвесь свой страх. Пісьмы з дому пайшлі гусцей, пачалі з'яўляцца пасылкі, цяжкія фанерныя скрынкі, абшытыя суровым палатном. Хлопцы аж нюхалі яго, пакуль распорваць. У скрынках традыцыйна паходныя сухары, чорная на камень спрасаваная сіла і радасць мужика, а полкі сала, што і сюды прынесла халаднавата-салёны пах запаветнага кубельца. Сухія сціснутыя кольцы каўбас, што для цябе віселі ў каморы на жэрдачцы, уцалеўшы ў касьбу і ў жніво, яшчэ не бачаныя і зусім па-новаму святочныя савецкія цукеркі, папяросы і махорка. Святое гэта дабро, далёкую хатнюю ласку спажывалі хлопцы камунай. Успамінаючы Крушыну, гутарку з ім і знаёмства з яго сябрамі, Алесь прыгадваў не словы Сергея і Мазалька пра былы камсамол і былых камуністаў. Ён сябраваў калісьці дома з падпольшчыкамі ў суседніх вёсках, у пасынках іх не было.
і ведаў, што кампартыя і камсамол заходняй Беларусі былі распушчаны ў 38 годзе. Ведаў, як гэта цяжка ўдарыла па падполлю, як горка перажывалі, не разумелі гэтага яго сябры. У словах Крушыны і Андрэя яму пачулася тады на лагерным рыпучым шлаку і тая горыч, і сялянскі гаючы жарт, і галоўнае светлая, цвёрдая вера людзей, якія ўжо не маглі не лічыць сябе камуністамі, камсамольцамі. А гэтая камуна ў штубе на чужыне? Хіба ж яна не ішла ад той самай веры, ад тых лукійскіх ды ўронкаўскіх традыцый, ад тых турэмных палітзакаўскіх камун, пра якія хлопцы ведалі з маленства? Хлопцы з усіх куткоў Наднямоння, з пінскіх лясоў і балот, з нарачанскай азёрнай поўначы, і прастадушныя, і хітрыя, ні адзін з якіх, глядзі ты, яшчэ ўсё захоўвае канспірацыю. З сялянскай асцярожнасцю не прызнаецца, што і ён былы падпольшчык. А што ж гэта Сергей з Андрэем так прызналіся? Здзівіўся радасна Алесь, і сама тая радасць, здаецца, давала адказ. Сваяцтва душ з Крушынам, рыбак рыбака, бо і сам ужо не мог не думаць, што лёс прынёс яму пачатак новай дружбы. Перад выхадам на арбайт-каманду Руневіч паспеў знайсці Крушыну ў бараку лагернай пошты, выклікаў яго на двор, каб развітацца і параіцца яшчэ раз, што ж ім рабіць будзе з гэтым праклятым звальненнем. Пакуль, відаць, не паддавайцеся. А мы тут будзем нюхаць. Ты ведаеш, у чым заключаецца моя работа? Пісьмы з дому прыходзяць сюды пасля цэнзуры навалам. Стаяць доўгія скрынкі з карткамі на кожнага. Там адзначана, хто дзе працуе, словом, картатэка. І вось бяру я, скажем, твоё пісьмо. Перш за ўсё, мне вядома, прыемна, ага. Алесь наш васпляшет. Потым лезу я ў адпаведную скрынку, шукаю на літару «Р», знаходжу і даведваюся, што рабожа Руневіч знаходзіцца цяпер на камандзе нумар такі-то. Ну, адзначаю на канверце і ўсё. Дудки, братья, не ўсё. Давай дамовімся так. Паколькі пісьмо ўжо распячатана, а як на лагерным бланку, дык і зусім адкрытае, паколькі цэнзор паставіў ужо на ім сваё «Епрыфт» праверана, можна і мне грэшнаму ўсадзіць туды свой нос, чыркануць табе парачку слоў, под титлами ёлки кашлатые. Так и дамовимся, браток. Цяпер у кожным толевым пісьме была якая-небудзь прыпіска к Крушынавым почеркам. Часцей за ўсё проста прывітанне, некалькі вясёлых слоў, без титлаў пакуль што. Ну просто з усмешкай яшчэ аднаго на чужыне блізкага чалавека, а пад тітламі пра іх галоўную бяду, а ні слова. Звальняць іх прыехалі ў снежні. Вахман прывёў каманду з цэха ў штубу. Пажылы пануры унтэр-афіцэр выняў з партфеля і палажыў на стале 2 стопкі паперак і, здзівіўшы каманду нечаканасцю, звярнуўся да яе на добрай рускай мове. Робіцца гэта толькі для вас, для вашага добра, з высокіх меркаванняў гуманнасці, так уласцівай вяліканямецчыне і фюреру. А вам адна выгада. Работа тая самая, а грошай удвая. Ніякіх вахманаў,
Можна наняць сабе прыватную кватэру, купіць цывільны касцюм. Браты Байер стаялі справа ад Унтера, павярнуўшы да яго свае стандартныя галовы в аднолькавых капелюшах, трымаючы пад фюрарскімі вусікамі в акругленых губах аднолькава тоўстыя, роўна да палавіны выкураныя сігары, праз якія яны і маглі толькі дыхаць. Кожны з вас атрымае вось такую белую паперку, дзе напісана, што оберкаманда дер Вермахт, нямецкае верхоўнае камандаванне, адпускае такога-то з палону. На другой паперцы зялёнай кожны з вас убачыць сваё фото. Вас жа здымалі? Здымалі. Это маленькія аўсвайсы. Ваши асабістыя пасведчанні. Пад фото трэба паставіць свой подпіс, а тут вось у гэтым спісе распісацца ў атрыманні дакументаў. Итак, начнём, господа. Праз паўгадзіны я змагу павіншаваць вас са свабодай. Хто першы? Ён заглянуў у спіс. Адамейка, Пётр, прашу. Аднак гаспадзін Адамейка нават і не крануўся з месца. Унтер назваў яго зноў. Заварушыўся вахман. Што это? І тут малы рахманы пехацінец браслаўшчыны загаварыў, не выходзячы з натоўпу, як з карэ. Я вам не буду нічога падпісваць. Якога вы мяне сюды ўзялі, такога і адпускайце да хаты ў Беларусь. Пануры Унтер моўчкі паглядзеў на палоннага, і голас яго загучаў подозренно спокойным. Придет время, поедешь в свою Беларусь, иди сюда, пиши. Я ўжо лепш пачакаю, калі яно прыйдзе тое ўрэмя. Унтер доўга такі паглядзеў на яго і, не сказаўшы нічога, зноў заглянуў у спіс. Бунчук Иван, бяры, падпісвай. Высокі, рабы ад восупы хлопец таксама не выйшаў з карэ, але рашуча збялел і сказаў: падпісваць я нічога не буду. Ну и дурак. Для тебя же делается. Василевич Федор, не подпишу. Адрезаў з-за чужых плечэй даўганосы чорны Федя, зноў надоўга звёўшы свае заядлыя тонкія губы. Сакармент них нормаль, заговорил нарешті Унтер отповедно своей форме. Так что же тут у вас бунт? Который тут учитель? Руневич, подойди сюда. По прывычцы высокага Алей стаяў воддаль за спінамі 40 чалавек каманды. Слухаючы адказы сяброў, ён успомніў тую сцэну з уваскрэсеннем, дзе сяляне, якім Нехлюдаў прыехаў раздаць зямлю, таксама не захацелі нічога падпісваць. Не тое гэта вядома, што да Нехлюдава і гэтага вось барына, ці не з аздзейскіх ён якіх-небудзь баронаў. Аднак што да нас, мужикоў, тое самае. Чаго не ведаю, нават і крыжыкамі не падпішу. І нямецкая вёска таксама гаворыць: чаго Бауэр не ведае, таго і не жарэ. Успомніўшы той асабліва ўдалы падраздзельчык, дзе мужики едуць на ночлег і смачна гавораць: ишь, ловкий какой, подпишись, а он тебя живого и проглотит. Алесь усміхаўся ў душы, а потым раптам, нібыта зусім нечакана, пачуў сваё прозвішча. Усмешка яго адразу саступіла месца той самай напружанай і трывожнай рашучасці, з якой адказвалі сябры. Аднаго ён не мог сабе пасля дараваць, што не сказаў свайго з месца, а трохі прайшоў на тоўпе наперад, каб не хавацца за спінамі. Са страху?
Механічна, як салдат. Правда, нямнога прайшоў, бо па здзіўленых позірках некаторых сяброў адчуў свой міжвольны промах, спыніўся і сказаў: «А я таксама не буду нічога падпісваць». «Так вот ты какой голубчик!» Унтер глядзеў на яго з-пад лба. «Твоя работа?» «Кожны думае за сябе, я тут якраз адзін з наймалодшых. Я уже любовался твоим личным делом. Там уже кое-что есть. Я еще присмотрюсь к тебе, ты не думай. Так что же, никто не подпишет?» «Молчите. Хамы вы. Вот что я вам скажу. Хамы и дураки. Освободим мы вас и так, без вашей подписи. Никуда вы от нас не уйдете». Некалькі дзён каманда святкавала перамогу бясконцымі размовамі пра тое самае, кепікамі з Унтера, песняю пад гармонік. Алесь падумаў, аднак, і гаварыў некаторым сябрам, што справа на гэтым, вядома, не скончана, а пра самога сябе меркаваў у душы. Забяруць. Можа, не з такою музыкай, як вясною з маёнтка, ўсё ж, відаць, і з путчарам зробяць, і забяруць. Нават чакаў падсвядома. Ды ўсё закончылася для яго непрадбачаным. Яшчэ адной прыпіскай да толлевага пісьма на гэты раз пад умоўленым тітлам. Хросная перадавала прывітанне, яна ўсё чакае цябе і плача: «Дзед, трэба дабрацца ў шталах». Увечары ён чыркануў пазногцем па згібе вялікага пальца левай нагі, і кроў заляпіў пажаваным, моцна пасоленым хлебам. Улетку, паводле іх народнай медыцыны, для гэтага найлепш прыдалася б курыная слепата, якую расціралі і прыкладалі проста да цела, не робячы ранкі. Але і соль зрабіла сваё. Назаўтра алесь закульгаў, а на трэці дзень соль падбаўлялася, не змог ужо выйсці са штубы. Браты з цыгарамі нанеслі яму асабісты візіт. Убачыўшы апухлую чырвоную нагу, павязка з соллю на дзень, вядома, здымалася, яны загадалі вахману завесці палоннага да фрау-корп. 20 метраў зойдзе як-небудзь, затое адтуль ужо вернецца здаровы. Падсухая метуслівая фрау-корп, што ў спецыяльна абсталяванай кухні з вялізным катлом, дзень пры дні варыла ім картофель-суп і каву на сахарыне. І тут, атрымаўшы адпаведныя інструкцыі, пачала яго лячыць па-свойму з ахамі ды охамі. У кухню быў прынесены вялікі таз. Браты Байер і вахман стаялі над гэтым тазам, чакаючы, калі ў катле закіпіць вада, у якую пасля даволі доўгай кансультацыі была засыпана нейкая заварка. Лянге Алекс сядзеў каля таза на табурэце, разоўшы хворую нагу, якая адпаведна калацілася. Потым лекі з катла былі выліты у таз, кіпень разведзены холодною вадою. Тады адзін з братоў, Байер, што ж не абодва, з усмешкай падумаў палонны, усадзіў зеленавата-жоўты духмяны навар свой гаспадарскі палец і, цяжка разагнуўшыся над тазам, акрэсліў: «Генук, садзі сюды нагу». Самі яны разам з вахманам неўзабаве пайшлі, сказаўшы, што праз паўгадзіны ўсё будзе ў поўным парадку. Рамонак, думаў Алесь, выцягне соль. Што ж тут рабіць?
На дапамогу прыйшла сама фрау Корп. Справіўшыся з адной работай, яна схапіла вядро і, о, мілая, пабегла ў пограб па бульбу. Тады пытанне вырашылася вельмі хутка. На паліцыі тут, нібы ў нармальнай кухні, стаялі белыя слоікі з блакітнымі словамі: цукар, перац, соль. Узяўшы соль, Алесь плюхнуў у таз добрых жменяў 4 проста слоікам. Быў спалоханы строкат і охі і ахі, калі вярнулася з бульбай кухарка. Было вялікае здзіўленне на аднолькава поўных і разгубленых тварах стандартных братоў. Нага палоннага распухла яшчэ больш. І хоць яны, гаспадары, не вельмі спадзяваліся, што ў шталагу дадуць ім другога здаровага работніка, выхаду іншага не было. Адправіць Вайсруса пакуль яму не пагоршала. На 4-ты дзень пасля прывітання ад Хроснай Руневіч апынуўся ў шталагу. З усяго, што тут адбылося за 3 месяцы, Алеся найбольш уразіла добраахвотнае звальненне Мазалька. Аднак, калі ён выказаў Крушыну сваё вялікае здзіўленне гэтым, стрымліваючыся, каб не сказаць большага, Сергей засмяяўся. Там у тую нядзелю, сказаў ён, Андрэй наш прыходзіў у госці. Под капелюшом, у клёшыку ёлкі кашлатыя. Сёй той таксама, як і ты, крыва глядзіць. Што зрабілася з такім сваім хлопцам? А ён, браце, зрабіў для ўсіх нас, найважнейшую справу. Малы маўклівы Мазалёк пайшоў на волю, нібы ў разведку цяжкую і небяспечную. Некалькі хлопцаў самых блізкіх аддалі яму свае лагермаркі, якія пры звальненні абменьваліся на сапраўдныя грошы. Рабочы вялікай гуты Андрэй неўзабаве купіў сабе цывільны касцюм і шмыгануў цягніком у Берлін, у савецкае паўпрэдства. Расказаў, што і як паказаў тыя 2 паперкі, што выдаюцца звольненым. І таварышы з консульскага аддзела паўпрэдства сказалі: не атрымаўшы савецкага грамадзянства, да хаты не вернешся. Седзячы за дратамі, дамагацца грамадзянства вельмі цяжка, амаль немагчыма. Дык што ж, звальняйцеся? Будзем прасіць грамадзянства, а атрымаўшы яго, паперкі гэтыя, якіх вы так баіцеся, можна будзе выкарыстаць, на што хто захоча. Што ты, Алеська, скажаш цяпер? Цаны няма Андрэю нашаму. У вачах пасвятлела. Ведае чалавек, што рабіць. Прыпіскамі, намёкамі я не мог табе растлумачыць нічога, бо справа патрабуе асцярожнасці. Слухай, звальненне палонных на арбайцкамандах ішло ўсё ж такі поўным ходам. Всё больш ды больш асабістых картачак у паштовай картатэцы памячалася словам «энтлясан». Але, як даходзілі чуткі, упіраліся таксама многія. Іх апрацоўкай, словам і страхам займаліся немец Лёмас, той самы пануры унтер, і настаяшчы беларус Безмен. Першы больш ездзіў па камандах, другі сядзеў шталагу. Дзе ў адным з баракаў у яго быў пакойчык канцылярыя. На Безмене была яшчэ і цэнзура пошты, дзеля чаго яму прыслалі з Берліна 2 памочнікаў.
Яны сядзелі ў паштовым бараку, адкуль час ад часу прыходзілі ў бязменаў пакойчык з пісьмамі, найбольш падазронымі па намёках. Адзін з гэтых памочнікаў, нахабны прыгажун Карнач, раней вучыўся ў львоўскай палітэхніцы. Другі прышчаваты і сарамлівы Сарока закончыў агранамічны факультэт Віленскага універсітэта. Як яны трапілі сюды, калі былі завербаваны ў тое беларускае прадстаўніцтва, Сергею з сябрамі пакуль што не ўдалося даведацца. Як не цяжка было, седзячы за дратамі або на камандзе, старацца атрымаць савецкае грамадзянства, работа гэтая вялася ўсё ж такі паспяхова. Кожны палонны павінен быў перш за ўсё напісаць у паўпрэдства заяву, тады атрымаць адтуль 3 анкеты, запоўніць іх, прылажыць 3 фотаздымкі, напісаць да хаты, каб адтуль прыслалі у паўпрэдства 2 даведкі, завераныя сельсаветам. Адну на тое, што такога-то сапраўды ёсць каму дому прыняць, а другую аб тым, што ён не належаў пры Польшчы ні да якіх антысавецкіх арганізацый. Справа з паперамі, як для нявольніка, вельмі нялёгкая. Крушына і некалькі чалавек, што памагалі яму, павінны былі перш за ўсё весці растлумачальную работу. Памагаць не толькі тым землякам, што працавалі ў горадзе і начаваць прыганяліся ў лагер, але ж і тым, што пражывалі ў вёсках, на заводах, на будаўніцтве, па ўсёй акрузе, засакрэчаныя нумарамі арбайцкамандаў, раз'яднаныя ў асобныя групы. З гэтымі працаваць было куды цяжэй, чым з лагернымі. Аднак сёе-тое ўдавалася. Народ снаваў увесь час, на каманду, з каманды, хто па хваробе, хто за якую правіннасць, прыслухоўваўся да гутарак пра шлях на сапраўдную волю, хто верыў, хто і тут толькі чухаўся, ўсё ж другім перадаваў, словом, праца растлумачальная ішла. Куды цяжэй было атрымліваць анкеты і адсылаць іх назад у паўпрэдства праз лагерную пошту. Цэнзары рабілі сваё, і з імі трэба было змагацца. Камендантам свайго барака беларусы, якіх цяпер у студзені 41-го года в шталагу было не больш 300, выбралі пажылога рухавага дзядзьку з вялікімі вусамі і вясёлым імем Трайны Мартін. Свае рыжыя і непамерныя, як на вырост, вусы ён выпеставаў тут з намерам здзівіць калісьці, дай Божа, бабу і дачку. А трайным яго ахрысцілі па той простай прычыне, што называўся ён Мартін Мартінович Мартінович. Трайному Мартіну было даручана прыручаць, улагоджваць бязмена. І гэтага вусач не змог бы рабіць з належным поспехам, калі б ён не дружыў з масье Жанам Папёлакам, старшым кухарам у французаў. У параўнанні з беларусамі французы жылі тут проста магнатамі. Апроч таго, што большасць з іх часта атрымлівала з дому пасылкі, вішыйскі ўрад Петэна, а яны казалі, што па ўмовах перамір'я памагаў палонным прадуктамі і вопраткай з вайсковых складаў неакупіраванай часткі Францыі. На станцыю час ад часу прыбывалі вагоны з кансервамі, шакаладам, галетамі, мехамі сушанай садавіны, з французскімі, англійскімі шынялямі, мундзірамі, абуткам. Вялікае шчасце бывала таму з беларусаў, хто трапляў на разгрузку вагонаў. І сам пажывіцца, і хлопцам прынясе.
Кралі вахманы, кралі шафёры, кралі палонныя. А ўжо найбольш, вядома, перападала ўсяго на долю старшага кухара. Масье Папёлак гэта быў польскі рабочы, які ў канцы 20-х гадоў уцёк ад беспрацоўя ў роднай лодзе туды, куды ў той час уцякалі многія, у Францыю, што стала пакрысе яго другой, куды ласкавейшай радзімай. Беларускі барак вяла яго спачатку зямляцкая цяга. Там былі людзі ў польскіх мундзірах, там ён мог аджывіць сваю душу роднай мовай. Потым ён падружыўся з трайным Мартінам, на нарах якога яны, як старыя гамонячы летні шэптам, праседжвалі доўгія вечары. У дружбе сваёй начальнікі не былі эгоістамі. Ясю, браточак, падкінь што-небудзь маім хлопцам, напамінаў сяды тады трайны за кожным разам усё часцей. І Жан, ён жа Ясь, падкідаў. Калі ён прыцемкам прабіраўся ў беларускі барак, часта следам за ім які-небудзь таямнічы, відаць, таксама свойскі хлапчына-француз, валок на гарбе зашыты стандартны мех у руку ці чарнасліву. Калі ж Ясь прыходзіў адзін, пад пахай у яго абавязкова бывала штосьці меншае, але мацнейшае, па каларыйнасці, скажам, сардзіны ці шакалад, таксама ў стандартнай тары. А то наказваў Жан Мартіну, каб ён на добрым змярканні падаслаў двух хлопцаў з катлом. Заставалася баланда з чырванаватых пшанічных высевак і бульбы, самая гушча, да чаго ягоныя паночкі былі цяпер наогул неахвотнікі. Часамі масье Папёлак прыносіў сёе-тое ў кішэні, што ўжо яны спажывалі з панам Мартінам інтымна, хаваючыся ад камуны, аказваючы асцярожную ды глыбокую павагу аднаму толькі пану Сергею. В адзін з такіх вечароў на Мартінавых нарах пры патаемнай чарцы агнявога каньяку Жан Ясь прызнаўся, што ён яшчэ і Хуан Сархенто, сержант, камандзір узвода ў батальёне імя Дамброўскага. У Іспанію прабраўся ў пачатку 37-го. Пасля разгрому зноў перайшоў французскую граніцу, пасядзеў трохі ў канцлагеры, а летась вясной паслалі супраць Гітлера, як і ўсіх. І ніхто тут не ведае пра Сархента Хуана. Толькі вы, товарышы, амігос мої кохані, і я вам веру як сваім. З дабрадушнага марматына, у якім магло не спадабацца даволі яўнае сяброўства з чарачкай, пан Ясь рабіўся захопленым расказчыкам пра слаўныя справы і страшны канец абаронцаў рэспублікі. Ён і смяяўся ціха, як быццам падпольна, і змаўкаў нечакана, выдаўшы прыглушаным словам слязу. Раз дык нават заспяваў па-сармацку. Ну, прыгожа ускінуў галаву у вастрачубай французскай пілотцы. Ну, quiero ser никого, ни Сархенто, солдата Рассо и nada más. Не хочу быть ни капралом, ни сержантом, родовым солдатом и больше ничего.
Група таварышаў, што гуртавалася вакол Крушыны, даручыла Трайному пры дапамозе масье Папёлакам заняцца бязменам. Кемлівы і вясёлы дзядзька Мартін вельмі хутка выявіў даўнюю схільнасць настаяшчага беларуса да чаркі, даставаў яму гэтую чарку і пры ўсякім выпадку запэўніваў: хлопцы ў нас настаяшчыя, шчырыя беларусы, не сёння, дык заўтра ўсе пойдзем на волю. Хто ж пашкадуе нас, як не свой? Не дарма ж вас, пане Самацевіч, нашы хлопцы паміж сабой называюць бацькам. За ваша, бацька, здароўечка. Праўда, вусач сам і пачаў яго так называць. З Мартінавай лёгкай рукі да бязмена прыліпла яшчэ адна мянушка, ужо лягчэйшая, аднак і з'едлівая не менш. Ад дружбы з Трайным бацька пачаў спакваляна многае глядзець праз чарку абыякава. Цэнзараў, карначай сароку, Крушына даручыў увазе печкі. У гэтага, гаварыў ён з усмешкай Алесю, заўважаецца пэўны лішак ліслівасці. Так бы ён, ёлкі кашлатыя, і усміхаўся направа-налева і ляскаў бы абцасамі, як падхаронжы. Пабыў у войску капралам і так? Няўжо ад гэтага так сапсаваўся? Хлопец, вядома, наш, але трымаць трэба і папраўляць штодня. А справу сваю робіць здорова. Входящее можа, браці, свіснуць у гэтых перчыкаў з-пад носа самага, з-пад самага носа, ну, да цэнзуры. А на ісходящым крутнецца, пашчабеча, паляскае ў іхнім пакоі, глядзіш, паставіў пячатку гепфрыфт. І пайшло яно, браце, туды, куды яму трэба, душа з іх фашысцкая вон. Алеся Крушына выклікаў не толькі на тое, каб расказаць, што і як, каб даць і яму магчымасць атрымаць ды адаслаць анкеты. На пошце быў вельмі патрэбен яшчэ адзін свой чалавек. Андрэя не вернеш, казаў ён. А браць абы каго можна і напсаваць. Мы вось месяц ужо цягнем з Петром удвух і кажам, што спраўляемся. Але ж работы ўсё-такі да ліха. Згодзен, іначе. Ды што вы, удзячна сказаў Руневіч. Хацеў дадаць з вамі, ого, але сказаў толькі вядома. Аднак пайшло з гэтым не вельмі лёгка. Праўда, Трайны Мартін неўзабаве, зайшоўшы неяк увечар да бязмена, не толькі з кропляй, але і з самім масье Папёлакам, як гэта ўжо часта бывала, пачаў выконваць загадзя падрыхтаванае. Эх, бацька, бацька, не шануеце вы, гляджу я, ні самога сябе, ні паэта Крушыну. Што вам скажуць на гэта, бацькаўшчына? Народ? Уздыхнуў ён, закруціў галавою. Сергею трэба яшчэ адзін памагаты. Французаў там на пошце многа, яны, небось, сваіх людзей не марнуюць работай. А Крушына адзін, толькі з печкам. Жаня, ваших там много, браток, ці ж не так? Сі, боку, о, bardzo dużo. Ну, вось, бачыце, бацька. Падумаю, чалавеча, падумаю, плямкаў бязмен, кусаючы накрытую французскімі сардінамі лустачку. Ну, а што тут думаць, насядаў Трайны. Ходзіць жа вось гэты самы Руневіч, хлопец, бацька, лепшага і не трэба. І Сергею ён падабаецца, праўда,
Правда, Ясю? Хорошы хлопчына. Масье Папёлак ужо ў той стадыі пачуццяў, калі на свеце ўсё рабілася ясней ды весялей, кіўнуўшы злёгку пасінелым носам, вядома ж, пацвердзіў: «Сі, трэ-бьен, гарсон, о, файны хлопак». Не падабаецца ён мне. Не згаджаўся нават і захмялелы бязмен. Не настаяшчы ён беларус. І Лёмас узяў яго на вока. Молода зелена, бацька, памыліўся ён там на камандзе. І вас паважае, не думайце. Розум ён, бацька, да розуму цягне. Што, ён не бачыць, што вы, ну што вы за чалавек? Ды ўжо ж і мы з Сергеем яму не раз толкавалі. Звальняцца хоча. І звольніцца, няхай толькі нага зажыве. А наш Сергейка як петаваў, бедны, так і будзе петаваць. Эх, бацька, бацька, за нашу волю, за бацькаўшчыну, яшчэ па кроплі. Алесь не ведаў дакладна, колькі там кропель спатрэбілася трайному, аднак на другім тыдні яго кульгавага бадзяння па шталагу увечары Мартін сказаў Крушыну з хмельна-бадзёрым задавальненнем пад рыжымі вехцямі: «Ну, Сергейка, всё, ледзьве браток уламаў, бязмен ўсё ж такі бязмен». Зранку наступнага дня Руневіч засеў у паштовым бараку. Вёска глядзіць на гэта проста. Нясе вам хто-небудзь з пошты пісьмо і здалёк яшчэ кажа з добрасуседскай усмешкай: «Ад вашага Івана. Піша, што ўсё Богу дзякаваць добра. Яно там недзе расклеілася было, дык і я паглядзеў». І вельмі рэдка хто з адрасатаў злуецца за гэта. Часцей за ўсё пісьмо чытаецца ўголас пры людзях, і выпадковы паштальён толькі патаквае кіўкамі галавы, слухаючы вядомае з выглядам перавагі над тымі, хто чытае і чуе пісьмо упершыню. Часта бывала, што непісьменнай цётцы або дзядзьку, трасца яго матары без акуляра ўжо ніяк не магу, пісьмо ад сына з войска ці з турмы або ад дачкі з далёкай службы ў горадзе ці ў маёнтку ўголас чыталі на лаўцы перад хатай пры цэлай чарадзе актыўна зацікаўленых і слухачоў, і каментатараў. Крушына з Алесем успаміналі пра такое весела, паблажліва. Ведалі яны таксама, што на арбайцкамандах мала хто не паказваў або не чытаў атрыманых пісьмаў сябрам. Вестак з волі з радзімы было так мала, што імі дзяліліся як хатнім засушаным хлебам з пасылак. Дзяліліся. А тут зусім штосьці іншае. Вялізны белы пакой у паштовым бараку. Каля сцен навокал сталы і табурэткі, на сталах картатэчныя скрынкі, мноства пісьмаў, дзень меншымі, а дзень большымі стосамі. 15 чалавек палонных французаў і 3 беларусы, якія сядзяць у кутку каля дзвярэй, прыходзяць уранні на свае месцы за сталамі, дзе і карпеюць цэлы дзень з гадзінным перапынкам на абед. Уранку і апоўдні ім падкладаюць на сталы ўсё новыя ды новыя дзясяткі, сотні пісьмаў, якія прайшлі цэнзуру і павінны быць размеркаваны па камандах. Много пісьмаў, паштовак і на лагерных бланках, пасланых палоннымі да хаты,
і ў простых канвертах, на простых паштоўках, не простых, а савецкіх, з гербам, з маркай, з паштовым штэмпелем на беларускай мове, асабліва, не бывала непаўторна любай побач з чужымі нявольніцкімі літарамі ды лічбамі адраса. Так думае, вядома, беларус і навічок Руневіч. Столькі пісьмаў, столькі вестак з розных куткоў радзімы. Якая, божа мой, спакуса, хоць бы толькі заглянуць да некага на агеньчык, толькі трохі пагрэцца каля нечай радасці. Брыдка? Некультурна? Вядома ж. Аднак жа гэта, здаецца, звыш маіх сіл. Тым больш, што ўсе яны адкрытыя, нават і тыя, што ў канвертах. А што ўжо гаварыць пра паштоўкі, якія самі паварочваюцца да цябе не адрасам, а спакусай. Тым больш, што і Сергей, старэйшы, паважаны чалавек таксама. Ды ўжо, відаць, даўно не таксама, а без барацьбы з самім сабою, без вагання, без сораму прыпадае вачыма да чужых. Ох, якіх красамоўных радкоў! У першы дзень Алесевай працы, заўважыўшы, як хлопец пакутае ад цікаўнасці, Карушына спачатку рабіў абыякавы выгляд занятага чалавека, каратком цікаваў з-за пляча на свайго юнака, потым ціха, добра, як заўсёды, засмяяўся. В барені і ночі прибываеш. Все роўна, браток, яны цябе перамогуць. І дзень дыхнуць не дадуць, і ноччу будуць сніцца. Прачытай. Мяне яны перамаглі даўно. Азм, есм, ёлкі кашлатыя. Грэшен у гэтым зяло. Печка таксама чытае. Ён то усміхаецца моўчкі, то прыстае да цябе са сваім захапленнем. Але Печка, напрыклад, Алесю ён не падабаецца. І французы чытаюць. Ды ён жа зусім не ведае гэтых людзей, не маладых рагатуноў, з іх ўсё яшчэ поўнасцю незразумелым цісіканнем, не сівых ды лысых масье в акулярах, з люлечкамі ды муштукамі, з выглядам важным, маўклівым, загадкавым. Было яшчэ адно апраўданне. Я ж не цётка якая, што садзіць нос у шчыліну, каб потым абрахаць. Я гляджу ў гэты родны, такі, што, такі пакуль што таямнічы свет, бо я люблю, я ўсё гэта аддам калісьці чытачу. Наймацней ўсё ж такі дзейнічала проста неадольная спакуса, насустрач якой з кожным днём усё менш ды менш, зважаючы на ўсякую там барацьбу, ішла мякенька, падкрадалася прывычка. Чытанню гэтае напамінала Алесю той чорны дэтэктарны прыёмнічак, якім ён 2-3 гады назад вечарамі ды засцярогай лавіў Мінск і Маскву, настойліва і прагна настройваўся на высокую родную хвалю. Цяпер гэтая хваля ўключалася адразу зранку, як толькі ён прыходзіў ды садзіўся на сваё месца за доўгім сталом, і спявала ў душы яго цэлы дзень. Чаго там не было. Не першыя каракулі нечай першай дачушкі, якая за многія сотні кіламетраў праз усе граніцы ды цэнзуры паведамляла тату цудоўную вестку пра тое, што ў яе ўжо вываліўся 3-й зуб. І традыцыйна стандартная «в первых строках» і «жду ответа, як салавей лета». Пад чым пульсавала, крынічыла жывая туга, жывое гора Наваградскай,
ці пастаўскай маладзіцы, і матчыны несхаваныя слёзы, і бацькава старэчае знарок, ды не вельмі ўдала бадзёрае гугненне, і наіўная нецярплівасць дзяўчыны, што вось ужо чакае столькі і гатова, глядзі ты, прыраўнаваць свайго хлопца да самой недасяжнай нямецчыны. І асцярожная, а ўсё ж месцамі заплямленая хімічным цэнзарскім алоўкам радасць бедняка, якому прыйшоўся нарэшце кавалак панскага поля. І юнацкая радасць. Вучуўся, браток, гуляем, браток, спектаклі ставім. Эх, чаму цябе няма? Сотні людзей, сотні вёсак, наперабой, жывымі галасамі ў большасці малапісьменных радкоў расказвалі пра новае жыццё, даўгачаканае шчасце ў з'яднанне з радзімай, пра першыя радасці волі. Праўда, былі такія пісьмы, дзе за намёкамі, даволі празрыстымі і для старонняга вока, ныла нездавальненне новым ладам. Жывём, сынок, як у нас жыла пры Польшчы Ганна Заморкова, а скоро будзем мусіць жыць і яшчэ лепей. Калі пісьмо такое трапляла крушынавы рукі, Сергей зноў ціхенька смяяўся, паказваў хітрыя радкі Алесю і казаў: не іначай, як дзядзьку прыціснулі хвост. Цікава, як жа сябе адчувае цяпер тая Ганна Заморкова? Ці так, як ён адчуваў сябе пры панах? А далей глядзі, што піша ён кулачына. Калі табе там, сынок, як ты пішаш, у бавара таго нядрэнна, дык і жыві, можа, здароў, а? Ну не прыся ты сюды. Зусім, брат, па-бязменаўску. Ды падобныя пісьмы толькі мацней адцянялі шматлікія жывыя крупінкі яшчэ ўсё там у заходняй прыўзнятай святочнай агульнанароднай радасці, рассыпаныя ў клопатах чыста сямейных, у чыста сямейнай тузе па родным чалавеку, які вось недзе гаруе ў той час, калі ўсе добрыя людзі жывуць сабе дома. Сяды тады сярод чужых пісьмаў, ах, як жа многа пішуць другім, з'яўлялася, біла па сэрцы родным почыркам пісьмо табе. Сябры дзяліліся пісьмамі з дому. Алесь падсовваў крушыну Толевы, зноў радуючыся ў душы, які ў яго брат, як ён піша і пра новае ў іхняй вёсцы, і пра свайго сынка, і пра старую хворую маці ў шчаслівай паэтычнай ролі бабкі, і пра Аню сваю, і пра кнігі, і як я сумую па табе, як нам цябе не хапае, як часта ўспамінаюць цябе хлопцы і дзяўчаты, як ты, ах, як ты пісаў бы цяпер. Словом, все такое, што нараджаецца ў тузе разлукі, чаго не пачуеш в абыдзёншчыне сумеснага жыцця. Сергею пісаў стары бацька, зрэдку, замужняя сястра, пісалі сябры па былому падполлю. Некаторыя з іх толькі ў верасні 39-го павыходзілі з санацыйных астрогаў і цяпер, меркуючы па пісьмах, радасна, проста захоплена наладжвалі ў сваіх мясцінах новае жыццё. Адзін з іх працаваў у абласным цэнтры, другі аж на ў Мінску на высокай пасадзе. Мы тут клапоцімся пра цябе, паведамляў ён Сергею. Ужо напісалі ў Маскву, так што хутка ты зможаш
абняць сваіх родных, а я, старына ты мой любы, цябе. Пра Алеся аж на такіх высокіх клопатаў, вядома, не было. Яму проста Толя прыслаў па яго просьбе 2 даведкі копіі тых, што ён паслаў непасрэдна ў Берлін у паўпрэдства. В адной з іх, для каго адпаведна строгімі, а для каго і сухімі словамі гаварылася, што ён, Алесь, сапраўдны сын і брат сваіх родных, жыхар свае вёскі, з якое не па ахвоце пайшоў у далёкі суровы свет, а другая даведка, таксама знешне вельмі простая, сведчыла, што ён чысты перад сваім народам і ні да якіх антысавецкіх арганізацый не належаў. Абедзве паперкі на вырваных са сшытка лістках у клетачку, там на радзіме ў іхнім мястэчку, былі нечым зусім незвычайным для таго незнаёмага Алесю чалавека, які пісаў іх, падпісваў і хукаў на сельсавецкі фіялетавы беларускі штамп. А тут яны у далёкім зашыфраваным літарам і нумарам шталагу былі сустрэты ледзь стрыманай слязою радасці. Як прывітанне і матчына ласка радзімы, яшчэ невядомай, небачанай, загадкавай, што вось клапоціцца і пра яго. Гэтыя даведкі, так і не нацешыўшыся імі удосталь, Руневіч для большай пэўнасці далучыў да запоўненых анкет, дэкларацый і фотаздымкаў і паслаў у паўпрэдства ў пачатку лютага. На жаль, пазней за многіх, але ж далёка не апошні. Светла-жоўтыя, горда аздобленыя двухмоўным грыфам паўпрэдства СССР пакеты прыходзяць на лагерную пошту амаль штодня. У Вішны і ліслівы Печка не так сабе мала калі прыпыняўся на сваім рабочым месцы, а больш круціўся ў тым пакоі, дзе сядзелі цэнзары. Ён улашчыў іх сваёй адданасцю не горш, чым Мартін французскаю чаркай безменам. Былы студэнт Карнач, сынок цёплага мешчаніна з павятовага прыгранічнага гарадка, нядаўны азонавец, які толькі тут, у Нямецчыне, успомніў, што ён па паходжанню беларус, на працу сваю па сямейнай традыцыі глядзеў як на лягчэйшы кавалак хлеба. Думаў і гаварыў ён найбольш пра немак, якіх браў сваёй прыгажосцю, нават і з выгляду нахабнай, без лішняга інтэлекту на высокім і чамусьці белым ілбе. Аграном Сарока, які яшчэ ў беларускай гімназіі захапляўся вершамі Крушыны, даволі хутка прызнаўся яму цяпер у сваёй бядзе. Ён таксама палонна, якога як падхаронжага у Афлагу афіцэрскім лагеры завербавалі ў гэтае беларускае прадстаўніцтва, як гаварыў ён з горкім і пагардлівым прыціскам. Бо ўжо, здаецца, шчыра каяўся, адчуўшы сваім в аснове сялянскім здаровым розумам, што з дуру трапіў у нерад. І не проста каяўся, чырваняючы разам з усімі сваімі прыщамі, а ўжо і прасіў паважанага чалавека парады, што рабіць, як і яму вярнуцца да старэнькай маці. Словам, светла-жоўтыя пакеты у безлічы іншых пісьмаў, вывернутыя грузчыкамі палоннымі з паштовых мяхоў на падлогу, у большасці даволі лёгка абміналі цэнзарскія сталы. Печка заходзіў туды заўсёды ў час трохі раней за Карнача і Сароку. То адна, то другая шуфляда іхніх сталоў бывалі няспраўна замкнёныя, і пячатка з усемагутным словам «гепрыфт» узбройвала спрытныя печкавы пальцы.
Цэнзураваў ён і тыя пакеты, стандартныя бланкі да пісьмаў і чыстыя прынесеныя звольненымі з горада канверты. Пакеты для большай бяспекі, бланкі для менш асцярожных пісьмаў да хаты і на каманды, чыстыя канверты для адсылкі запоўненых анкет у паўпрэдства. Для тых, што працавалі ў лагеры, найцяжэй было з фотаздымкамі. Праўда, вахманы вельмі любілі здымаць палонных, вывуджваючы ў іх лагермаркі. Але здымкі былі ў іх от сабе, ды найбольш групавыя, маленькія. І не папросіш жа ў яго, здымі ты мяне добра для анкет. Аднак і тут знайшоўся выхад. Гарадскі смяцяр на параконным возе кожнай раніцы пад'язджаў да лагернай брамы браць 2 палонных. Хлопцы зрэдку мяняліся. Стары буркун не адмовіў ніводнаму, хто прасіўся ў яго на айн момент забегчы да фатографа, бо матка вельмі прасіла атрымаць маю картачку. Фотограф, як і вахманы, ахвотна браў шчодрыя, бо бясцэнныя для палоннага лагермаркі, рабіў сваю работу хутка, па квітанцыі аддаючы яе чарговаму памочніку смецяра. Да якасці здымкаў ніхто з іх не прыдзіраўся, нават дзякавалі авансам, бо важна было хлопцам адно. Як хвалявала Алеся гэта адно. Справа сапраўднай волі савецкага грамадзянства. Не толькі тады, калі ён запаўняў і адсылаў свае анкеты, дрыготкай рукой падпісваючы нямецкі адрас роднай выратавальнай для іх установы. Многа такіх жа канвертаў давялося яму надпісаць, такіх жа анкет запоўніць за тых, каму гэта было цяжка. Многім сябрам і знаёмым пісаў ён пісьмы на каманды, карыстаючыся загадзя цэнзураванымі печкам бланкамі, тлумачыў без намёкаў, што і як рабіць. Найперш вядома на тую каманду, адкуль ён прачекіляў перад вахманам 7 кіламетраў. І часта пішучы ды запаўняючы успамінаў свайго бутрыма. Вся работа гэтая, небяспечная і хвалюючая, спрымалася Алесем як служэнне вялікай справе. Разам з сябрамі, якіх яму добрая ўсё ж такі доля дала і тут, у новым лагеры, яшчэ далей ад дому. Адзін з французаў, важны сівы масье Пуатвен, які сядзеў направа ад Руневіча за праходам, упадабаў чамусьці белявага, дужага, інтэлігентнага з выгляду рускага і даволі ўжо часта гаварыў яму на лагернай нямецкай мове, папыхваючы люлечкай, задуменна ківаючы галавою: «О, Алекс, du nicht fahren наш Совет». Не едь ты, значыцца, ў Савецкі Саюз, бо там толькі трэба шмат працаваць. А галоўнае, малады чалавек, у нашым жыцці гэта грошы. Гельд ist alles. Грошы — гэта ўсё, гаварыў ён, смакуючы гэтае слово, як верны смакуе гасподняе цела і кроў. У Францыю поедем, гэта край, малады чалавек. І здзіўляўся стары фінансіст, ён так назваў сваю прафесію, нават вельмі здзіўляўся, што гэты дзіўны юнак, это просто сялянскі сын, Алесь казаў яму, смяецца з яго прапановы і сам, і разам з масье Крушына. Сяброў Руневіч паважаў не ўсіх аднолькава. Першае месца займаў у яго думках Крушына. Нешта блізкае было ўжо нават у тым, што ён і імем, і гадамі напамінаў Алесю брата Сергея. Трагічнае загадкавае зняволенне, а можа і смерць,
якога яшчэ ўзмацняла і так летні легендарны ў іх сям'і вобраз хорошага і разумнага друга, якога ўжо, відаць, не будзе, не піша Толя пра яго. Няма і ўсё. Другое месца ў Алесевых думках было пасля крушыны падрыхтавана Мазальку. Ды той прыходзіў з горада нечаста, цераз адну, а то і цераз 2 нядзелі. Яго акружала тады паўбарака. На плошчыці, на вуліцы абавязкова прысуседжваліся хлопцы, і нельга было пасядзець або пахадзіць ім у 2 ці ў 3 Сергеем, бліжэй пазнаёміцца з гэтым яшчэ ўсё загадкава сімпатычным хлопцам. Печку Алесь недалюбліваў за саладжавасць усмешкі і лясканне абцасамі. Хоць гэта і вельмі тут прыдалося. Асабліва нямілы ён стаў пасля таго, калі не вытрываў ўсё-такі брахануў бязменавай кампаніі, што і Руневіч таксама паэт. А тыя так ва ўсім разбіраюцца, так ведаюць беларускую літаратуру, што і паверылі. Трайны Марцін трошкі не падабаўся Алесю па-свойму. Заданне сваё ўлашчваць бязмена Вусач выконваў так старанна, што проста, відаць, упадабаў тыя выпівачкі. Прывык да іх. Алесь наогул не ведаў яшчэ гарэлкі, нават на смак. І п'яныя былі для яго не столькі пацешныя, колькі агідныя, вартыя жалю. А Трайны вяртаўся ўвечары з новага задання часамі такі пад прыкметнаю мухай, лез цалавацца як самы сардэчны чалавек і зацягваў як патрыёт да слёз любімую «Шырока страна моя родная». Асабліва непрыемна было тое, што яму пачало пасля як быццам не хапаць для працы аднаго масье Жана Папёлака. І ён паспрабаваў заманіць у бязменаў пакойчык Сергея. Крушына раз ці 2 для канспірацыі, чокнуўся з ім, а малады яго друг Алеська нечакана і горка адчуў сябе самотным. Нават старэйшым за 40гадовага бывалага і разумнага чалавека, паэта і камуніста. Хоць і ведаў, што ўсё гэта трэба ім для галоўнай справы, хоць і Печка, і Трайны, і Папёлак робяць гэтую справу кожны па-свойму, як могуць добра, хоць і дакараў сябе часамі за свяценькую чысціню. Вынікам печкавай балбатлівасці было такое здарэнне. Вясной таварышы, згуртаваныя вакол справы з вярданнем, добра такі пачалі адчуваць, што круг вакол іх змыкаецца, арбайт з камандай і шталах пусцеюць, а палонныя хаця нехаця пераводзяцца пад нагляд паліцыі. Пануры унтер-Лёмас не лгаў тады на Алесевай арбайт з камандзе. Палонных ніхто не пытаўся, хочуць яны звальняцца ці не. Чыя чарга прыходзіла, тых выганялі за драты пад канвоем. Быў нават і такі выпадак, што адзін беларус звольнены і прызначаны арбайтсамтам на работу грузчыкам пры магазине уцёк назад у шталах да сваіх. Яго не ўпусцілі, і напалоханы, збіты з толку дзядзька всю ноч прасядзеў у кустах насупраць лагернай брамы. Крушыны сябрам стала зусім прыкметна, што і іхнія лагерныя дні палічаны. І хлопцы пачалі падумваць, раіцца пра звальненне. Страху асенняга ўжо не было, амаль усё, што можна было зрабіць для сяброў з анкетамі, зроблена, і чакаць
пакуль іх выганяць ды разгоняць каго куды не варта. Трайны зрабіў бязменну намёк. Нам бы работу дзе не вельмі цяжкую, ды каб разам і тут у горадзе. І вось неўзабаве пасля таго Алеся нечакана выклікаў Карнач. Нечакана, бо ўжо не раз ён даваў Руневічу адчуць сваю антыпатыю і вышэйшасць. Нават і Толю яго не любіў. «Напішы свайму брату, — сказаў аднойчы, зайшоўшы на пошце ў іхні пакой, — што ён вялікі дурань». Ад раптоўнага хамства Алесь заўсёды спачатку бянтэжыўся, нават чырванеў, так было і тады. Саўладаўшы з сабою, заціснуўшы злосць у душы, ён усё-такі пекануў. Ад вас яму будзе пачуць гэта асабліва цікава. І зірнуў з-пад лба і збоку, нават не павярнуўшыся тым сваім позіркам, які, на думку Крушыны, і даймаў таго гада найбольш. Актывістик! Ніяк не нахваліцца, выціснуў белалобы, стрымліваючыся, відаць, больш па нейкай загадкавай службовай неабходнасці, чым ад прысутнасці французавай Крушыны, якому ён усё-такі «ты» яшчэ не сказаў. На што ён намякаў, Карнач? На ўсе Толевы пісьмы? Ці, можа, на якое-небудзь адно, што так і засела в цэнзарскім стале? Руневіч не даведаўся, а што не любіць яго гэты бабнік, не кажучы іншага, ведаў і адчуваў амаль кожны дзень. Таму і здзівіўся, што именно яго ён выклікаў у бязменаву канцылярыю. Адзін у тым пакойчыку з партрэтам фюрэра і самаробнай картай Беларусі на сцяне. Карнач выяўляў сваім тварам і важнасць новага маладзейшага бязмена і нечакана прыязнае панібратства. «Ёсць прапазыка, браце Руневіч, — сказаў ён, амаль зусім удала, патрэбна усміхаючыся. Ідзі ты працаваць у раніцу. Работа лёгкая, грашаўная, творчасць. Одно твое, браце, слово, что згода, и завтра будешь у Берлине. Як? Ісці на працу ў рэдакцыю газеткі, якую выдае той зброд, што ўцёк з радзімай па-фашыстку, яе ненавідзець? Гэта было ўжо куды больш канкрэтна, чым прапанова масье Пуатвена. Затое ж і вельмі канкрэтна не смешна. Вы ведаеце, пане Карнач, што я, — пачаў палонны, зверху прыплюшчыўшы светлыя вочы пад навіссю саламяных броваў. Ну так, вы ведаеце, што я ўжо раз уцякаў. І я хачу, як і дагэтуль хацеў, аднаго — дадому. Што ж, паглядзім, хто яшчэ пашкадуе. Вам здаецца, змылачак ты фюрэрскі, — усміхнуўся ў думках Алесь і спытаўся, перабіваючы гаворку дабрадзея, — мне можна ісці? Ідзіце! Сыкнуў той і, густа пачырванеўшы, ледь-ледь не вылаяўся. На якой гэта мове было б, — зноў усміхнуўся палонны, выходзячы каралём. Ён яшчэ учора ведаў, што падобная гутарка вялася перш за ўсё з Крушынам. З той розніцай, што на Сергея наступаў сам бязмен. Руневічу ён гэтай ласкі не зрабіў. Аднак адмовіцца і на ніжэйшым узроўні, як жартавалі сябры, Алесю было не менш прыемна. Праз тыдзень пасля гэтай гутаркі Алесь
Крушына, Печка і Трайны ў чарговай перадапошняй групе няхворых выйшлі з-за лагерных дратоў у Арбайтсамт, а адтуль на заводы, на чужую, часовую, небяспечную волю. Было гэта ці не? На схілах невысокіх гор, што асланяюць горад з поўначы, шумяць духмяныя гонкія сосны. Іх добра слухаць, лежачы на траве, бясконца гледзячы ў неба праз сіва-зялёную сетку ігліцы. Іх радасна ўяўляць здалёк, вось як цяпер на світанні, з чужога пакойчыка, зноў адчуваючы голымі рукамі і грудзьмі даўно забытую пяшчотнасць вельмі звычайнай чыстай падушкі. Калі сосны на схілах заціхаюць зусім, у той затоены шчаслівы, рэдкі час маўчання і непарушнасці, проста не верыцца, што яны, такія моцныя, такія гордыя, такія меднастволыя, могуць гайдацца, паддаючыся кожнаму ветрагону. Ды не. Яны тады проста прыгожыя ціхім, задумлівым, здаецца, несмяротным хараством. Калі ж вяршыні іх гайдаюцца ад ветру, кожная сасна сабе, калі іх шум пяе густы і дужы высокую вольную песню, тады ўспамінаецца, вось як цяпер, вячэрні хор на вуліцы роднай вёскі. Іхнія пасынкі нібы знарок пабудаваліся калісьці на ўзгорку, каб найдалей ва ўсе бакі чуваць былі вясновымі вечарамі галасістыя песні мужчын. Былі ў іх, вядома, і гарладзёры. Аднак былі і такія, што песню любілі любоўю ціхай, натхнёнай, якая, здаецца, і не прыходзіць ніколі, і ніколі не пакідае цябе, а проста твая, всё жыццё, як доля, як сам ты з тваім болем, з радасцю, з тугой, па нечым нязбытным, што павінна было б хоць як-небудзь прыйсці, але вось не ідзе. Звычайны дзядзька ў пасынках, Барыс Харута. От сабе не так жыве чалавек, як з клопату не вылазіць. А голас! Божа мой, што за голас! Яго б для цэлага свету па радыё перадаваць. Ды салавей гэты навек ублытаўся ў сіло вераўчаных лапцюжных абораў. Всяго і свету пабачыў за век, што ў царскіх салдатах ды на вайне прападзі ён той акопны свет, адкуль прынёс для сябе аднаго пакалечаную руку, а для сябе і для другіх многа цудоўных песень. З волцкім, з раўнінным, з таёжным раздоллем Расіі, з сардэчным сумам ямшчыцкіх званочкаў, з бурлацкім стогнам ды з грознаю гордаю сілай всенароднага барадзіна ці Ермака. З хмельнаю, буйнаю, ціхім і шчодрым сонцам залітай украінскай радасцю, пышнагрудай і каравокай, з дасціпным, смачным смехам,
з размахам і адчаем запорозскай славы, страчанай, ох, як даўно на бязмежжы крывавага Прыдняпроўя. У гэты навальнічна-магутны рокат дзвюх музычных стыхій задушэўна ўпляталіся песні пра слуцкіх прыгонных ткачых, пра Нёман быстры і чысты, як быццам з расы, пра юнака, што памірае ў турме, пакідаючы любы свой край у пакуце, пра ясную крынічную ваду, што плешчацца ў залаціста-сасновых вёдрах прысухі суседачкі. Вясной, толькі вясной, ніколі так не спяваецца. І колькі б іх мужчын ды хлопцаў не было, якімі б шырокімі не былі іх маладыя грудзі, як не грымела б іх песня пад самыя зоры, всіх перамагаў Барыс Харута. Нават свайго любімага памочніка Алеся не крыкам, а нейкай дзіўна ціхай сілай голасу, які з пашанай называлі хто проста тэнарам, а хто яшчэ і дражашчым. Спяваючы, дзядзька Барыс і высокі, стройны і нават прыгожы, якім ён без песні ніколі не быў, пагойдваўся, як тая гонкая сасна, разгайданая радасным сонечным шумам. І, пераймаючы запявалу, у такт песні пагойдваліся мужчыны, дзецюкі, падлеткі, што шумелі вакол яго лесам, ноччу нікому не бачным, але затое ж патрэбным і проста наўздзіў, як здаецца, прыгожым. За шум свой, вядома, за песню, што красіць любое жыццё. Алесь глядзіць, не ўстаючы з пасцелі, у адчыненае акно і ўспамінае, як быццам нават міжвольна, і тыя родныя песні ў бясконца далёкай беларускай вёсцы, і той нямецкі сасоннік, што шуміць цяпер недзе на схілах недалёкіх гор за горадам, таксама вось як ён, прачнуўшыся ад першых промняў усходу. Сосны! Высокія гонкія сосны ён бачыць у сонцы, ад верхавін да травы. Яны паволі, песенна гайдаюцца, варушаць ды разводзяць нязлосна шорсткай зелянінай лапаў галін, і тені, ласкава гуллівыя тені, ходзяць па іх таксама нібы спяваючы, разам з вясёлым, маладым і вечным шумам. Адкуль ён гэты шум, думае хлопец, успёршыся локцямі на падушку. То ж сосны тыя. Я толькі адзін раз бачыў зблізку. Пазаўчора, калі мы ездзілі грузавіком на пільню, а перад гэтым яны восенню і зімой і вясною толькі сінелі для нас на даляглядзе праз драты, чужа і холадна. Няўжо іх нагадалі гэтыя, што за акном? З другога паверха бачныя кроны каштанаў на скверы. Сонца ўжо іх асвяціла, якое румянае, чыстае, і лісты, як ручаняты над калыскай, вось-вось заварушацца. Няўжо гэта яны кранулі струны маёй? Ну навошта ён саладжавы кісель? Просто мне добра хоць вось так, хоць на трохі забыцца, што я не дома. Не на тым адзіным у свеце месцы, дзе мне так хочацца быць, дзе я павінен быць, каб адчуваць сябе шчаслівым, вольным і сваім. Пакуль са мною толькі
ранішняя цішыня, толькі каштанавае лісце ў сонцы, толькі неба, нічыйнае, любае неба. Ды хіба ж надоўга? Хутка ў гэтым нічыйным, свабодным, як можа здацца на нейкі час, пачуецца гул самалёта з крыжамі, са свастыкай. Пасля паміж небам і зямлёй ударыць на вежы старой ратушы звон гарадскога гадзінніка, абвяшчаючы набліжэнне пачатку працоўнага дня, яшчэ аднаго дня вайны, няволі. Пасля з казармаў на ўскраіне адтуль, дзе і шталах, пачуецца горм пабудкі, а трохі пазней дзіўныя дзіка пісклявыя флейты. Салдаты, незлічоныя, все на адзін твар, зводдалі все без твару, шэра-блакітныя, алавяныя салдацікі Трэцяга рэйха ў бліскучых шкарлупінах касак. Зноў будуць тупаць строем або метусіцца пад крык камандзіраў, злосна, рупліва, нестомна рыхтуючыся да нейкага новага, пакуль што таямнічага злачынства. А найбліжэй, вось тут, паміж акном і зелянінай каштана, унізе на асфальце і на бетоне тратуара зацокаюць падковы, захрапуць маторы, зашархацяць пакрышкі, заляскаюць драўляныя падэшвы модных з ласкі ваеннага часу дзявочых туфель. Пачуюцца галасы. Закружыцца агромністы мільён, насільны прывод чужога дзённага жыцця. І ў гэтым прыводзе ты зноў адчуеш сябе двухногім канём у падноўленым хамуце. Дык вось і карыстайся хвілінамі ранішняй цішыні, што да поўнай ілюзіі здаюцца чалавечымі, свабоднымі. Пасля 2 год казарменнага і барачнага бадзяння з мноствам шматпавярховых цвёрдых логаваў, з безліччу сяброў няволі, што і за век не сталі б для цябе сяк так знаёмымі, з несціханым гулам і затхлым настроем, штучна гвалтам сабранай в адно месца грамады, нават і ў гэтым цесным запушчаным пакойчыку з 2 вузкімі ложкамі, шафай каля дзвярэй і акном ад вуліцы, нават і тут табе хоць як-небудзь, хоць трошкі здаецца, што ты належыш сам сабе. Цудоўныя, шчаслівыя хвіліны, час адзіноты, роздуму і песенна безумнага маўчання на стыку яшчэ адной ночы, якая з намі твая і новага дня, які яшчэ ўсё чаканне свабоды. В адзіноце гэтай ты, аднак, не адзін. У думках тваіх і ў пачуццях пяе нячутна і пераможна усведамленне, што ты тут з другам, што ў горкай стоме душа твая знойдзе апору, што маеш і ты каму аддаць па-мужчынску скупое, часамі замаскіраванае ў паходнай грубасці, а ўсё ж сапраўднае слова дружбы. Ён спіць яшчэ, Андрэй, малы маўклівы мазалёк, харошы наш беларускі хлапчына, з якім цябе падружыла на гэты раз зноў дзіўна і нечакана паласкавелая доля. Ці можа гэта проста выпадак? Калі іх з лагера прыгналі ў Арбайтсамт, Алесю хацелася, вядома, трапіць на працу ў адно месца з Крушынам. Разам ім
Хацелася на тую гуту, дзе працаваў зімы Андрэй. У войску ды ў палоне яны прывыклі да розных ператасовак, да невядомасці, гульні капрызных выпадковасцей, да новых і новых людзей абставін, прывыклі, але ж яшчэ ўсё і верылі, і хацелі, і хваляваліся, і меркавалі. Бо найчасцей выходзіла ўсё непрадбачана. Так і цяпер. Крушыну аднаго паслалі на завод, на заводзік цэментавых труб. Печка і тройны Мартін трапілі на фарфоравы завод, а Руневіча у трэцяй групе энтлясанаў прызналі якраз на гуту да Андрэя. У справе размеркавання прымалі ўдзел Безмен, Карнач і Сарока. Пакуль палонныя ўсхвалявана прыціхлым гуртам чакалі на двары, тыя доўга, здавалася, нават шапталіся недзе ў пакоях з немцамі, чыноўнікамі арбайцамта і новымі гаспадарамі для таннай рабочай сілы. Сказаць, што Безмен з памагатымі аддзяліў Алеся і ад Крушыны, і ад іншых сяброў свядома, можна. Але чаму ж ён пра Мазалька забыўся? А чорт яго ведае, хутчэй за ўсё проста выпадак. А ты вось напаў у дзялёжцы на шчасце. Ціха трымайся яго, бо яно таксама можа, як і з Бутрымам, не вечнае. Хто ім перашкодзіць ператасаваць вас яшчэ не раз і не два? І дружба ходзіць дзіўнымі шляхамі. Галоўнае месца ў іх дружбе адводзіцца Крушыну. Яны, Алесь з Андрэем, і пасябравалі, дзякуючы перш за ўсё яму. Сергея з Алесем было сваяцтва паэтычных душ і даўняе, амаль 4гадовай даўнасці знаёмства. Старэйшаму было прыемна адчуваць пад рукой чупрыну новай неспакойнай сілы. Маладзейшы цягнуўся да сталага з пашанай, з жаданнем дагнаць яго, пайсці побач і няма чаго прыкідвацца, сігануць вышэй. Андрэя Крушына ведаў яшчэ вушатым гімназістікам у форменнай аксамітнай шапцы Віленскай беларускай гімназіі, у караткаватых картовых портачках і ў яшчэ больш дамашнім, пацешна зварушлівым палітончыку з ягнячым каўняром. Пасля ўзялі, браце Алесь, майго мазалёчка, расказваў Крушына, за гэты самы раскошны каўнер і выкінулі з той гімназіі за іхні камсамольскі бунт супроць яе фашызацыі. Чуў? Ну, вядома, гэты самы Астроўскі выкінуў. Тады дырэктар, панскі падлізнік. Цяпер нейкі там фюрер таго, душа з іх гітлераўская, вон, беларускага прадстаўніцтва. Сергей дружыў з Андрэевым бацькам, вусатым і салідным бедняком суседняй вёскі. Стары мазоль служыў на царскім чарнаморскім флоце, машыністам катера Безупречнай. Бачыў сваімі вачыма, як на адэскім рэйдзе красаваўся вольны Пацёмкін. Потым працаваў у Піцеры на заводзе, золкімі сцюдзёнымі начамі мок і мёрз на варце пралетарскай рэвалюцыі. Пасля, ці бог, ці чорт, ці неразгаданая сіла выраю, прыгналі яго на радзіму, у беднасць, з якою, думалася, развітаўся ўжо назаўсёды па няверку, ужо новую, з новым панствам. Андрэй, адзіны ў сям'і без маці, застаўся рана. Затое бацькаў было ў яго два. Свой і Крушына.
роднай дружбай, справай, падпольным змаганням. 15 год розніцы ва ўзросце давалі права лічыць Крушыну калі не другім бацькам, дык старэйшым братам, настаўнікам у многіх пытаннях жыцця. Сябры нашых сяброў, сябры і нашы. Увосень, пакуль Алеся не пагналі на каманду, ён паспеў раз ці два пагаварыць з Андрэем. Ды і то не адзін на адзін. Калі Андрэй наведваў іх у лагеры, яго дзялілі на ўвесь гурт. Цяпер вось яны працуюць разам другі тыдзень, жывуць у адным пакойчыку 5-й дзень, часу, як быццам, вельмі няшмат. Аднак дружба ў іх все-таки пачалася. Самім нават дзіўна бывае, прынамсі Алесь так думае пра самога сябе. Калі і як гэта пачалося? Нават яшчэ трывожна, што могуць і парвацца тыя парасткі, якімі яна трымаецца, лепш сказаўшы, ужо трывожна, хаця б яны не парваліся. А разам з тым ёсць і шчаслівая ўпэўненасць, што не парвуцца. Ёсць і сталая, умудроная нягодамі ўдзячнасць да старэйшага сябра, які, ёлкі кашлатыя, добра падрыхтаваў іх дружбу, звёў іх сваімі расказамі аднаму пра аднаго. Гэтых расказаў аднаго толькі пасрэдніцтва Крушыны было б, вядома, замала. Сваё зрабіла тут і інтуіцыя, дзякуючы якой, па словах, па вачах чалавека адчуеш, убачыш блізкую душу. Такія сябры, як Сергей Мазалёк, у Алеся былі ўжо. Калі ж не зусім такія, такіх, як Крушына паэт, не было, дык вельмі падобныя. Не ў родных пасынках, з цёмнай палітычнасці, якіх пасмейвалася нават сама паліцыя, а ў навакольных вёсках. Падпольшчыкі-камуністы. Старэйшыя з іх вярнуліся пасля смерці Пілсудскага па амністыі з турмаў і завалодалі душамі моладзі. Арыштаваныя тады, калі Алесю і яго равеснікам было па 14-15 год, старэйшыя хлопцы вярнуліся з Лукішак ды Уронак, з той вялікай, як жартавалася горка, школы жыцця, ужо не проста гарачымі, гатовымі ісці на паноў, ледь пісьменнымі юнакамі. Хто за 5, хто за 6 гадоў, кожны па-свойму грунтоўна ці павярхоўна, яны з сялянскай прагнасцю і працавітасцю авалодалі, са слоў адукаваных таварышаў палітвязняў, першаасновамі навуковага сацыялізма. Начыталіся кніг з бібліятэкі турэмнай камуны і дома сталі тымі, каго так не хапала беднай моладзі, разумнейшымі, вартымі пераймання сябрамі, людзьмі з непахісным аўтарытэтам і зайздроснай абаяльнасцю змагароў і пакутнікаў. Смерть дыктатара была вялікай канкрэтнай радасці для іх і для іхніх бацькоў. Астрогу паменшала каму на год, каму на 3, на 5, і з гэтай радасці бацькі паднапяліся, дык нават з апошняга, і прыадзелі бледных, знясіленых гасцей, як жаніхоў. В адной толькі лані, суседнай з пасынкамі вёсцы, было іх 6 чалавек. Бачыцца з імі даводзілася найбольш у святы, на лузе над цёплай ціхменню, у мястэчку на фэсце, на вечарынках ці на спектаклях у сваёй ці ў чужой вёсцы. Чыстыя, цвярозыя, культурныя. Не толькі з выгляду яны не маглі не прыцягваць да сябе маладзейшых,
Асабліва тых, вядома, што самі хацелі быць сапраўднымі людзьмі. Сярод гэтых апошніх былі і Толя Залесе. Для адных падпольшчыкаў і маладых і старэйшых Руневічы здаваліся незразумелымі з-за свайго захаплення Талстым, для іншых смешнымі, аднак сустракалі хлопцаў прыязна. Пасмейваліся часамі за вочы і ў вочы з іх некаторых разважанняў, не забываліся і пра тое, што маці гадавала і вучыла іх з дапамогай чужых рук, але ж і цанілі вясёлых, вострых на слова, начытаных хлопцаў за іх шчырае імкненне да народнай справы. Была і дружба. У Алеся з аднагодкам Косцем Вярбіцкім, таксама з Лані, з якім яны разам хадзілі калісьці ў местачковую сямігодку, потым разам ладзілі спектаклі, змагаліся з п'янствам і хамствам сярод моладзі, дзяліліся кнігамі, спрачаліся часта ледзь не да сваркі. Ды спрэчкі гэтыя не вельмі перашкаджалі іх дружбе, хоць адзін з іх быў камсамольцам, а другі лічыў сваім крэда маральнае самадасканаленне. Вось яны, помніцца, ідуць дарогай паміж сівога чэрвеньскага жыта. Костя, Алесь, яшчэ 2-3 хлопцы з іх маладзейшай кампаніі. Ідуць у мястэчка, не ў сваё, а ў другое, над Нёманам, дзе будуць танцы, а потым увечары самадзейны спектакль у пажарнай адрыне. Як гэта добра! На 7-й дзень пасля цяжкай працы памыцца ўсяму, ды адзецца ў найлепшае, што ў цябе ёсць, а як гэта добра ісці, асцерагаючыся, каб лішне не запыліць чаравікі і не набраць таго пылу адваротамі шырачэзных па модзе штаноў, гаварыць пра кнігі ці пра дзяўчат, проста смяяцца з чагосьці, нават спяваць на хаду ды апоўдні, бо весела. Як добра расшпіліць вышываны каўняр кужэльнай ці краўнай кашулі, лёгка, дужа, молада дыхаць насустрач жыццю і адчуваць, што ўсё будзе добра, што пераможа дабро. Яны ішлі, а насустрач ім выйшаў з-за ўзгорка, нечакана з'явіўся адзін з іх старэйшых сяброў, Павел Сурага. З ім Алесю асабліва прыемна было сустракацца, гаварыць, не тоячы нават таго, што ён піша, пра што і як удаецца. Павел ішоў у чорным новым касцюме, нёс пад кепкай усмешку, сёння чамусьці загадкава сумную, а павітаўшыся ціха, сур'ёзна сказаў: «Учора пахавалі Горкага. Памёр яшчэ ў чацвер». І неяк вельмі проста, зразумела для ўсіх, урачыста ён зняў кепку, і ўсе яны знялі за ім і пастаялі так, нібы заслухаўшыся ў звон нябачных жаўранкаў. Потым пад восень 37-го года Павел і іншыя са старэйшых, ратуючыся ад картуз бярозы, пайшлі за кардон у Савецкі Саюз, дзе нырнулі у поўную невядомасць. Яшчэ пазней, калі была распушчана КПЗБ і камсамол, Костя часта наведваў Алеся і многа маўчаў, куды больш цярпліва слухаючы яго то залішне смелыя, то наіўныя разважанні. Калі ж Алесь адыходзіў войска, Костя прыйшоў са свае лані і на вуліцы пры людзях і першы раз у жыцці, зняўшы шапку,
пацалаваўся за Алесем, нібы адчуваючы, што надоўга. Цяпер ён, Толя піша, служыць недзе ў чырвонай арміі. А мне тут яго ударыў звон на ратушы. Яшчэ. Думкі Алесевай абарваліся. 5. Нечакана адсек за апошнім ударам Андрэй. Не спіцца, кажаш? Пэўна ж, не спіцца. А спаць, браце, трэба. Асабліва пакуль ты яшчэ чорна-рабочы. Чого глядзіш? Алесю хочацца пачаць, ды таму вось што думкі мае, што думаў я пра цябе, пра такіх, не тое. І не сказаў, усміхнуўшыся цёпла міжволі. Здароў, мазоль. Я рад вас бачыць у добрым здароўі, ман лібер. Збегай толькі на низ. А то чого добрага? Няма на іх трасцы. Ён пацягнуўся да трэску ў суставах старога драўлянага ложка. Яшчэ адзін дзень. Конь стаіць каля дышла і, адвесіўшы губу, глыбока, сумна думае штосьці на баварскім пляцы. З другога боку дышла ляжыць карова. Прастадушна, бяздумна глядзіць у прасторы, жуе сваю вечную жвачку. А ўсё гэта такая пара і воз, і сялянка на возе выразна, ідылічна адбіваюцца ў вялізнай вітрыне яшчэ зачыненага магазина. Не магу, брат, прывыкнуць, гаворыць Алесь, а не прывыкшы смешна. Яны ідуць побач, хоць ім і цесна ўдвух на цэментавым тратуарчыку, можна сказаць, не ідуць, а спяшаюцца на работу. Высокі і малы, што таксама на свежае вока смешна. Вельмі часта, калі яны абганяюць якіх падлеткаў ці фройлан, або сустракаюцца з імі, тыя усміхаюцца ім насустрач, або хіхікаюць наўздагон. А я прывык, гаворыць Мазалёк, пра тых карову і каня ў адной запрэжцы. Я, брат, нават прывык вось так спяшацца кожнага ранку. Нібы мне трэба гэта ліха іх галаве. А ты ўжо вельмі не прывыкай, каб ты напалавіну майго не прывык тут, пакуль мы поедем да хаты. Магутны дэтах, завод ліставога аконнага шкла, дзе яны працавалі, віднеўся ў самым канцы доўгай вуліцы. Высокі комін над таксама цаглянымі гмахамі цэхаў. Чым бліжэй да завода, тым больш рабочых, асабліва дзяўчат і жанчын, абганяла іх на веласіпедах. Менш было пешых, якія таксама спяшаліся, нібы ўсім здавалася, што ён іх не дэтах вось-вось загудзе. Прахадная, здзівіліся хлопцы, была забіта людзьмі. Яны глядзелі ў дзяжурку праз ашклёную стенку, ціснуліся да адчыненых дзвярэй, гаманілі найбольш на мясцовым дыялекце, яшчэ ўсё не вельмі зразумелым Алесю. Паддаўшыся агульнаму настрою, хлопцы пачалі пытацца лезці да дзвярэй, спачатку толькі пачулі, што тут да чаго, а потым, праціснуўшыся туды, убачылі. На бруднай затупанай падлозе, раскінуўшы доўгія рукі ў кароткіх сініх рукавах спяцоўкі, непрытомна хрыпеў і ўздрыгваў раскрыжаваны малады рабочы. Сіняя куртка была для палёгкі расхрыстана некім на яго валасатых рабрыстых грудях, што хадзілі рыўкамі і хутка, нібы паддзімаючы хрып
у чубатую светлавалосую галаву. Танкагубы рот з рэдзенькімі шчупацкімі зубамі быў шырока раскрыты і закрываўлены з левага боку. На доўгіх нагах брудныя сінія порткі закасаліся да палавіны лытак, а ступакі ў вялізных чаравіках былі бездапаможна раскінуты. У падкутых цвікамі салдацкіх, у лагеры заслужаных чаравіках, можа англійскіх, з-пад Дюнкерка, можа свеженькіх югаслаўскіх. Букраба! З нейкім асіплым адчаем амаль закрычаў Мазалёк і паўтарыў, прыгнуўшыся, як быццам будзячы: «Букраба!» І дарэмна. В гэтым гомане ў цішыні, як лейтматыў вусцішнасці, чуўся спалоханы голас дзяжурнага: «Так, гер дырэктар, я быў дзяжурны Шнееман. Один полонны, так, мы позвонили, мы...» Чорная тэлефонная трубка, на якую Алесь адвёў позірк з падлогі, дрыжала разам з сухой валасатай старэчай рукою. І вось найбольш недарэчна, в адзін з гэтых момантаў жаху, літасці, балбатні загучаў нелюдска ўладны, няўмольны гудок, жандарскім галёканнем заглушыўшы ўсё, што тут было непатрэбна, калі пачаўся рабочы дзень, калі ўступіў свае правы магутны орднунг. Рабочыя, нібы вада ў прабоіну, хлынулі з прахадной на двор гуты, пакінуўшы на бруднай, яшчэ больш затупанай падлозе раскрыты прагны паветра рот, рабрыстыя грудзі і чаравікі і чорную тэлефонную трубку ў дрыжачай руцэ. «Вады хоць прынесці», — сказаў Алесь. «Ты тут пабудзь». Ён толькі выйшаў з прахадной на брук двара, калі насустрач пачуўся добра ўжо знаёмы голас: «Руневіч, што там у цябе? Хто там яшчэ з табою? Мазоль і Букраба. Я хачу яму, гермайстер, прынесці вады». Высокі даўгатвары мужчына без шапкі ў баварскіх трахтэнгозаў, скураных няношаных шортах, што здаваліся асабліва кароткімі на яго цыбатых чорнавалосых нагах. Майстар Нідынг стаяў, спыніўшыся крокаў за 10 перад Алесем, адзін на фоне натоўпу, што аддаляўся. «Пасля гудка? Вы што ў мяне, дактары? Кліч Мазаля. Хутчэй, раз, два. О, бачыш, аўто ўжо тут. Гэтыя робяць сваё». У браме паказалася машына хуткай дапамогі. Алесь з Андрэем працавалі на гуце майстрамі, куды хто пашле. Кожны дзень, ідучы на работу, яны не ведалі, што прыйдзецца сёння рабіць. Па апілкі паедуць, дошкі будуць згружаць з платформаў, вазіць тачкамі ў падвалы шкляны друз, шуфляваць вугаль з ваганеткі. Пра гэта думаў майстар Нідынг. Суровы з выгляду, негаваркі, ён штодня сустракаў іх, групу чорнарабочых, немцаў і нявольнікаў, амаль каля самай прахадной з гатовымі загадамі, каму куды. Разоў па некалькі на дзень ён нечакана з'яўляўся ў любым закутку вялізнай тэрыторыі гуты, дзе працавалі або туляліся яго падначаленыя. І не крычаў асабліва, за што яго паважалі, а проста выглядам сваім напамінаў, што варушыцца трэба. Пра гэта было каму напамінаць. Дзе б ты не быў, усюды некалькі разоў на дзень убачыш то аднаго, то другога з начальства.
уключна да галоўнага інжынера і самога дырэктара Окса. Імклівы, грозны, у белым халаце з выдатна наглянцаванай лысінай, ён урваўся ў любы закутак, чорт ведама як і адкуль, нібы шчупак у ціхую заваць, і вся рабочая драбнарыбіца ледь паспявала папярэджвацца інтэрнацыянальным для іх магічным і да посвісту прыцішаным сігналам «Окс!». Все хапіліся за працу і, хто як мог, старанна рабілі выгляд, што так вось петуюць увесь час. А працавалі швэрарбайтары, можна сказаць, і тут па запаведзі. Панскі дзень да вечара. Такое Алесю даводзілася бачыць і ў маёнтках, і на заводзе крыштальнага шкла. Старыя батракі, едучы з поля на абед або з абеду ў поле, проста такі спаборнічалі, хто памалей. Памалу, але надзейна пасмейваліся яны, і хоць і цмокалі на здаравенных дваровых коней, і нібы падварушвалі іх, то з воза пугай, то пугавьём, калі ехалі верхам, тыя, як верныя слову змоўшчыкі, ледзь-ледзь пераступалі з нагі на нагу. Ад батракоў Алесь пачуў яшчэ адну прыказку. Праца салодзіць жыццё, а лянота умацоўвае косці, народжаную, відаць, таксама на чужой і нелюбай рабоце. Пасля на заводзе Гербридер Bayer und Company, гэтая зусім зразумелая, можа нават святая лянота прыгнечаных часамі проста выглядала саботажам. У вялікі цэх, дзе на адных тачылах наразаліся, на другіх шліфаваліся ўзоры на вазах, графінах, бакалах, увесь гэты посуд у неапрацаваным выглядзе зносіўся з вялізнага гарышча. Маладыя рабочыя да прызыўнікі, якія кожны на пару з палонным валачылі па ўсходах цяжкія насілкі карыты, вельмі любілі пасядзець над шумным цэхам у цішыні, палаяць трохі гаспадароў, а часта браліся і за шкло. Не ўсе, вядома, некаторыя. І з асцярогай, без лішніх сведак, пры сябры ды пры тых палонных, якіх не баішся, білі, не дробязь, не сподачкі, скажем, якіх у кожным карыце было па 120 штук. А возьме, который вялізную вазу, цана пасля апрацоўкі марак 70. Месяц ягонай работы. Падыме над галавой, прытрымае, смакуючы небяспеку, і гвазне не падлогу, а ў самую гушчу звонкага жаху. Алесь, як і іншыя сябры, асцерагаўся, вядома, саўдзелу ў гэтым наіўным пратэсце. Палонны свет даўно ўжо ведаў, што ўзятыя за саботаж у шталагі больш не вяртаюцца. А ў гэтых выхадках немчыкаў яму бачыўся і юначы страх перад арміяй, фронтам і разуменне вялікай крыўды рабочага чалавека. Пра гэта найбольш сказаў Руневіч адзін з тых юнакоў, чарнявы Эміль, хлопец спакойны і спраўны, з нейкай загадкава прываблівай сумнаватай усмешкай. Спачатку усмешка гэтая інтрыгавала Алеся, а потым стала зразумелай. Эміль
пасуды не біў. Калі яны неяк толькі ўдвух на гарышчы прыселі адпачыць, хлопец доўга і дзіўна глядзеў на Алеся з выразнай, раней нябачанай горыччу, у сваёй і свойскай загадкавай усмешцы, а потым вочы яго пабольшалі ад слёз. Так, Алекс, ім багацеем нажывацца, а нам працаваць, паміраць за іх. Verfluchten наций прикрываются только своим социализмом. Мой батька, я тебе веру, Алекс. Мой батька коммунист. Яго уже 3 гады няма. Можа, у канцлагеры яшчэ, а мо даўно. Муці і 2 меншых за мяне, Франц і Лотхен. А мне хутка в армію, хутка на фронт. За іх? За фашыстаў? Ох, Гіммелькройц! Былі, аднак, і такія рабочыя, што і без нагляду працавалі ад усёй душы. У першую восень палону, калі Алесь больш за месяц не адгінаўся ад юнкерскай бульбы, іх заганяў тады сваім прыкладам нярослы, гарбаносы батрак. Капалі бульбу трохзубымі матычкамі ў вялікія металічныя кашы. 2 палонных, не асабліва, праўда, спяшаючыся, але ж і варушачыся пад нядрэмным вокам наглядчыкаў, накопвалі за дзень 60-70 кашоў. А гарбаносы крот 1 даваў 90. Злосная, дзікая працавітасць. Дзень пры дні ён гудзеў і пляваўся, засліняны ледь не да пены, лаючы Польшчу, праклятых палякаў, якія донарветер. Не так яшчэ трэба знішчаць, а бібокаў, няўдалец, няўдзячных за хлеб, за права жыць, хадзіць па нямецкай зямлі. Нібы не ведаў сабака, што кармілі іх, толькі каб жыў, што спалі яны на сцюдзёным гарышчы бровара, на голай саломе, на сабе сушачы безнадзейна мокрую штодня вопратку, накрываючыся тымі самымі мяхамі, што ўдзень былі для аднаго з іх фартухом, а для другога, хто ўзяты быў без шынеля, адзінай абаронай ад дажджу, ад холаду. Ёсць такія і на заводах. Вось і тут, на Дэтагу, гэты Вольф, раскарака плюгавы. Правда, не гарбаносы, затое ж рот, як у жабы, не ўмяшчаецца проста пад чорным старенькім капелюшом, не паспявае ўсё зараз сказаць ад захаплення фюрерам, усім, што ён зрабіў і зробіць, і ўсё вашуе тым шуфлем, як лычам, все волочыць, як не падарвецца, ўсё спяшаецца, падганяючы то прыкладам, то не менш надакучлівым словам. А ўжо найбольш агідна, што ёсць і такія сярод палонных. Чужы дурань — смех, свой дурань — сорам. Часамі горкі, крыўдны, ганебны сорам. Такім вось дурнем быў той на падлозе ў дзяжурцы, Бук-Раба. Як выявілася, справа была ў яго славутай працавітасці, сіле, азарце, чым ён вельмі любіў выхваляцца перад рабочымі і начальствам. О, Сцяпан, добры хлопец! Штэфан вельмі здаровы, працавіты. О,
Ці смехам так гаварылі, ці сур'ёзна, ён не вельмі хацеў разбірацца. Абы хвалілі і побольш. На сённяшняй звышурочнай пагрузцы шкла ў вагоны Гутер Кэрль праявіў выключную шчырасць у працы і рупнасць пра казённае дабро. Вялізная 2 на 2 метры скрыня аконнага шкла пахіснулася, вось упадзе, все шыбанулі ў бакі, а Штэфан падскочыў адзін, падпёр яе плячыма. Яна, вядома, перамагла, ён кінуўся ў бок, але позна. І чым толькі людзі не хваляцца. Яшчэ ўсё злаваўся Андрэй. У нашых глінішчах быў такі абармот. Ванька Пуп. Заганарыўся неяк зімою, што ніхто яго не адцягне за вушы ад сцяны. Ахвотнікі заўсёды знойдуцца. Цягалі яго на вячорках, колькі каму хацелася. Яшчэ другі каленам упрэцца ў жывот. Хваляць Пупаву сілу, а то і болю не чуе ад радасці і не верыць, што дурань. Хлопцы згружалі з платформы дошкі на тару. Двое другіх палонных былі на платформе, але з Андрэем, беручы ад іх дошкі, пускалі па ральгангу уніз, дзе іх прымалі і складвалі ў штабель 4 пажылыя немцы. Паміж немцамі ўнізе і сваімі ўверсе на платформе Руневіч з Мазальком адчувалі сябе адасоблена і гаварылі, як на адзіноце. А я пра другое, сказаў Алесь. Я думаю, дзе ж ён быў, гэты Штэфан, калі набіралі ў паліцыю? У якую? Ды ў нашым шталагу, дзе я летась быў. Немцы прыдумалі для большага орднунгу. Знайшлі добра ахвотнікаў, далі ім больш бурды, па жоўтенькай павязцы на рукаво з пячаткай камендатуры, па інтэлігентнай абструганай палцы з пятлёй на руку, каб не згубілася. Пахаджалі такія ў натоўпе, глядзіш і не верыцца. Французы, мараканцы. А мы, брат, рады былі, што з нашых ніхто не пайшоў. І сапраўды, букрабы не было. Быў і букраба, толькі з Афрыкі. Смуглы такі здаравіла, бельмамі адно паблізкуе, мараканец. І апранулі, як дурня. Феска чырвоная з кутасом, цёмна-зялёны нарвежскі мундзір, галандскія шэра-блакітныя порткі, ну і абмоткі нейкія з яшчэ адной пераможанай нацыі. Поўнае DVD, браце, тымпера, надзяляй і ўладарнічай. Стаяў ён не з палкай, а проста з кіем каля кухоннай брамы. Бачыў я, як ён біў аднаго. Кантовым апілаваным друкам па руках, па галаве. Чалавек, бачыш, есці хацеў і ныў каля кухні. Яго ж таварыш, палонны. Ты казаў мне, пачаў пасля паўзы Андрэй, што, можа, дабудзем свой час у бараку ў гэтым, маць іх сена ела, інтэрнаце. Ты чаго добрага думаў таксама, што я мог бы і перавыхаваць іх, каб толькі добра захацеў. Думаў, пакуль сам не паспрабаваў, а я, брат, толькі там затузаўся дарма. Як раней хацелася да іх, так потым рад быў даць ад іх махіндрала. Ён гаварыў пра той інтэрнат, у якім жыла пры заводзе частка звольненых беларусаў. На вугальным складзе дырэкцыя адвяла ім былую штубу,
адрынішчу з глухой сцяной з доўгім шэрагам вокнаў на брудны, завалены ломам двор. Нават і краты на вокнах засталіся, калі адгэтуль пайшлі вахманы. Двух'ярусныя нары, доўгія сталы, як і раней. Выпушчаны са шталагу, Мазалёк не пайшоў жыць сюды, а пашукаў сабе ў горадзе пакойчык. Это трэба было, каб менш прыкметна паехаць у паўпрэдства. А потым Андрэй, як ён кажа, засумаваў на бязлюддзі. Здурнеў і перайшоў да сваіх. Ад каманды, што працавала тут да звальнення, праз некалькі месяцаў мала хто і застаўся. Каму не хацелася вырвацца адтуль, дзе агоркла. Адны ішлі на прыватныя кватэры, са шталагу прыганялі другіх. І многія з новенькіх, разгледзеўшыся трохі, таксама ўцякалі ў горад, а ў інтэрнаце асядалі тыя, каго Андрэй называў землячкамі, укладаючы ў гэтае слово свой іранічны, горкі сэнс. Это былі аматары пажыць. Нягледзячы на тое, што строгая картачная сістэма выдатна спрыяла ашчаднасці, мізэрнай чорнарабочай зарплаты, якую атрымлівалі энтлясаны, не магло ім, вядома, хапіць і на першыя вельмі абмежаваныя патрэбы. І на сякі такі разгул. Прыходзілася выбіраць. І землячкі выбіралі другое. Галоўным днём тыдня была пятніца, зарплата. Тады ўжо в інтэрнаце цэлую ноч не выключалася святло, стаяла п'яная ад піва і карцёжнага азарту лаянка, а ўранні вялыя гулякі выпаўзалі з накуранай, непрыбранай, поўнай мухадрыны да вагонаў вуголля і соды, што раз'ядала вочы і лёгкія, і дзень іх жыў успамінамі ночы. Тыя, каму на гэты раз не пайшла карта, а не ішла яна пераважна тым самым, прачыналіся з думкаю, каго б гэта перахапіць пару пфенінгаў на снеданне. Каму ж пашанцавала, той або пра гэта толькі і балбатаў, або ўжо моўчкі планаваў, дзе і з кім прагуляць удачу. Зрэшты, выбар быў небагатым. Тое самае піва, калі паможа хто з немцаў, дык чарка, і каханне. Немкі не ўсе аберагалі свой арыйскі гонар так непадкупна і строга, як загадваў ім фюрэр. Апроч таго, у горадзе працавала многа дзяўчат і жанчын, прыгнаных сюды з польскага генерал-губернатарства з акупіраванай часткі Францыі. Былі і беднасць, і бруд, і пачуцці. Калі выйгрышу хапала, скажам, да панядзелка, дык ужо да пятніцы трэба было ўмець утрымацца на хвалях. Увесь святочны гонар гулякаў, тандэнтныя касцюмы, гальштукі, капелюшы закідаліся ў кут, або ў лепшым выпадку завешваліся на сцяне бывалым шынелём. А сам эпікурэец у салдацкіх неданосках выходзіў з панурай ваўкаўні самім сабою, галодным, цёмным нявольнікам. Душою гэтай кампаніі быў букраба, здаравенны, увесь сухажылля, азартны ў рабоце і ў адпачынку. Ён працаваў акорднікам на звышурочных пагрузках ды выгрузках, больш за ўсіх зарабляў, найчасцей выйграваў в ачко, мог вытрубіць за раз 6-7
і 8 кухляў піва, хваліўся бабамі, во! І любіў верхаводзіць нахабнай дурною гаворкай. Ого! Немцы! Ты з ім зраўняешся? Культура, парадак. Ты што тут думаеш, другі? Рабі вось, калі кормяць. І маўчы. Анкеты, шманкеты. Што ты мяне агітіруеш? Кончыцца вайна. Тады і паедзем да хаты. Інтэлігенцыя, маць вашу. Ах, парнішкі! Апошняе адрасавалася спачатку аднаму толькі Мазалю. Жывучы тут калісьці, Андрэй, вядома, спрабаваў змагацца з бязладдзем. Угаворваў, паказваў прыкладам, як сябе трэба паводзіць на людзях і дома, аднак аднаго яго і 2-3 не вельмі актыўных сімпатыкаў было замала, каб перайначыць што-небудзь, завесці людскі парадак, як бывала на лепшых камандах. Апроч таго, вопыт падполля падказваў яму, што такога тыпа, як Букраба, лепш на всякі выпадак асцерагацца. І Мазалёк застаўся амаль зусім адзін са сваёй цвярозасцю, акуратным касцюмам і пасцеллю, са сваёю гордай, непрымірымай культурнасцю і з прыкрым болем за землякоў. Чакаў крушыну з сябрамі. Все, можа, прыйдуць сюды, ну тады і паглядзім. Калі ж прыйшоў адзін Руневіч, Андрэй прапанаваў яму знайсці пакойчык на 2. Далей адгэтуль, бліжэй да Сергея, усміхнуўся ён, намякаючы, што завод, дзе застаўся крушына, быў на другім канцы горада. Алесь згадзіўся, не пажыўшы ў былой штубе нават і тыдня, паспрабаваўшы пагаварыць з землячкамі адзін толькі раз. На другі вечар пошукаў яны па падказцы знаёмых хлопцаў надыбалі на Грубера і пайшлі з інтэрната, а ўслед ім ужо 2 з карцёжнага п'янага гаму пачуўся голас з падхіхікваннем: парнішкі! Пагарда з тых самых вуснаў, злева акрываўленых, драпежна вастразубых і задыханых. Заўважыў, як яны, немцы ў прахадной, падсмоквалі языкамі, спытаўся Андрэй. Думаеш, пашкадуе каторы? Так і гавораць, чуў жа, дурань, дзікун. З такіх, по-мойму, вельмі проста робяцца правакатары, шаптуны. Шурпатыя, лёгкія, чыстыя, нават духмяныя дошкі прыемна было прымаць ад хлопцаў з платформы, а яшчэ больш амаль па-дзіцячы прыемна класці па 4 на ральгану. Глядзець, як яны з лёгенькім грукатам коцяцца ўніз, дзе іх чакаюць вусатыя і бязвусыя філосафы в сініх спяцоўках. Глядзі, Алесь, дзяды яшчэ ўсё, здаецца, гавораць пра нашага брата, плююцца. Ты што это задумаўся, як мурза ў чоўне? А ну яго! Заплакаць проста хочацца. Тады хацелася, калі глядзеў, і потым, і раней я бы падумаў, завошта сябе глуміцца. Срамота, як той Харват казаў. Які Харват? Ну, ты ж, правда, не быў ужо, калі да нас югаславаў прыгналі. Шынялі
сівыя, як жураўлі. Загналі ў асобны закутак, дзе была раней штрафкампані. Стаяць жураўлі за дратамі. Русія наша сладкая, чаму спіш? Это яны пра Савецкі Саюз, калі даведаліся, хто мы. Любяць нас. Брача ды брача. Спяваць пасядуць, шчаку далонню падапрэ, як баба. І эх, кар'як за кар'якам, моя юнак за бар'якам. Атрад за атрадам, моя герой пад сцягам. Хорошыя людзі. Асабліва мне падабаўся адзін афіцэр, лётчык, з цэшкай на пілотцы, у ботах, крываногі, карчукаваты такі, у кнізе малюнак. Над загалоўкам апавядання Мендаль жыта і белая хмарка на небе. Аж цёпла стала на сэрцы. Нібыта ён табе сваяк. Чаму лацініца, пытаюся? А ён так горда пальцам у грудзі сябе таўхануў. Я харват. Людзі сваім ганарацца. Каб жа толькі сваім. Неяк у іхнім бараку ляма то зняўся. Адзін журавель радавы не так, як быццам падлогу памыў, а другі, трохі нейкі начальнік, па прывычцы ў морду яму. У іх, казалі, было дазволена біць радавога. Ну, тут не казарма. І хлопец трах начальніку па лычы. І шчапіліся, наляцела і іхніх, і нашых, французы прыбеглі. А потым бяжыць той харват, і крычаў жа ён, браце, здаецца, ажно з прыплачам. Тут французы, тут рускія, ты разумееш? Тут усі народы глядзяць. Ах, срамота, срамота. Яны помаўчалі. Таўкліся б думкі горкія і яшчэ хацелася б паразважаць. Ды тут у іх цяжкі настрой варваўся знаёмы крык. Файран, чэрці, перакур ці што? А? Шабаш, кажу. А хто не курыць, пасядзі. Сам Мішка Венік ужо сядзеў на платформе, спусціўшы ногі, ляпаў далоньмі па запыленых каленях і, смешна варушачы заечай губой, выцелінкваў пад полечку. Постой, бычок, каля плота, якая жа такая работа. Эй вы, парнішкі! Я ж таксама не курашчы. А культура ёсць. Пусціце вы фатарам не 4, а 8. Што там яны, як гусі, разгергеталіся? Падумаеш, міністры. Немцы і сапраўды разгаманіліся. Это былі ўжо, каб на добры лад, пенсіянеры, якім сядзець бы з кухлем піва пад грыбком або няньчыць унукаў. Стомленыя за век, ужо без надзеі парываў, яны, як і тыя батракі ў маёнтках, працавалі лангзам аберзіхер і самі дзе і як маглі, агіналіся, зберагаючы сілы, і палонным спачувалі па-рабочы, па-бываламу. Цяпер, размахваючы адзін перад адным, як ластамі рукамі ў брызентавых рукавіцах, яны вялі нейкі гарачы дыспут. Прыслухаўшыся, Алесь з Андрэем злавілі ды зразумелі толькі 2 фразы. Иван Грозны? Не. Это зрабіў мой милый Пётр Вялікі. Гісторыкі? Усміхнуўся Андрэй. А что? Давай и правда, пустим больше. Нібы незнарок. Положили на ролике двойную порцию долгих целевок, 8 штук, и подштурхнули их.
грукат, лёскат, калі, дакаціўшыся ўніз, разляцеліся. Знячэўку сполох, потым злосны крык. Грыз кот, гукнуў на гэта венік, узняўшы руку. А, лайдакі, я вас дарма буду хлебам карміць. Арбайтун ты мерфеста, холера ясна. Веніка ведаў ужо ўвесь завод, і гаварылі нават: кляйнер венік дум айн венік. Малы венік трошки дурны. Это пасля таго, як ён у абедзенны перапынак наўздзіў вялікай чарадзе сяброў і немцаў, па металічнай драбіне залез на самы верх заводскага коміна і сеў там на краёчку, як цяпер на платформе, спусціўшы ногі. Аднак зазлаваць на яго было цяжка. Зерні толькі на заячую мызачку под пілоткай, і ўсё. Ты, жулік, ты заўсёды трошки жулік, смяяліся цяпер гісторыкі. І пачалі закурваць, падаставаўшы люлькі. А ён ужо вадзіў жывымі вочкамі і думаў, што ж тут далей. Ды нядоўга. Окс! Гукнуў ён спалоханы, усхапіўся на ногі. Все ўстрапянуліся папрывыцца, а потым на звонкі блазенскі рогат веніка адказалі таксама смехам. Абедалі хлопцы кантыне побач з гутай. Спачатку, праўда, здаравенная вусатая фрау Ірмгард, гаспадыня гэтай кантыны, ці то піўной, ці то сталоўкі, не хацела прымаць алесевых картачак, поўна і так не спраўляемся. Але памог яму па мазальковай просьбе майстар Нідынг. Слова старога халасцяка, скупое, як заўсёды, і летне па-сямейнаму бурклівае, падзейнічала на дзябёлую ўдавіцу, і яшчэ адзін Энтласон зрабіўся адразу не лішнім. Фрау Ірмгард нават усміхнулася. Усміхнулася Алесю з-пад сваіх чорных, запацелых вусікаў, такім чынам, нібы яна зрабіла на ўсёй гэтай справе добры інтэрас. Апроч абедзенных картачак трэба былі, вядома, і грошы. Калі апоўдні прагуў гудок, Мішка Венік падышоў да Руневіча і, прыкрываючы неёмкасць бойкасцю, шапнуў: толькі суп, а другога ты ўжо не ясі. Ну, хрен з табой, давай другое. Хто ж тебе на гэты раз? Ай, неважна. А, зразумела, сказаў Алесь, успомніўшы раптам раскрыжаванага на падлозе дзяжуркі. Зразумеў, дык чаго ж ты? Зноў да Алеся вярнуўся на момант ранішні цяжкі настрой. Жаласць, агіда і абурэнне. Але да гэтых пачуццяў цяпер далучылася іншае. Венік, здаецца, упершыню з'явіўся перад ім непацешным сяды тады блазнюком, а дарослым мужчынам, які адчувае і разумее па-чалавечы сур'ёзна. Пайшлі, сказаў ён Мішку. А ідучы, успомніў пра свой зарок: не патураць лайдакам, вучыць іх суровасцю. Цяпер гэта чамусьці не падыходзіла. І ён, нібы жартуючы, сказаў: та ты, з папругай няма на цябе, каб узяў галаву паміж ног ды ўсыпаў добры перабор. Но, лягчэй на паваротах. Табе б тут маці прыдалася, моя казала: не дай і не лай. І вось яны сядзяць утрох за столікам, народу многа.
Таўкачаватая Грэтхен, непрыгожая неяк па-салдацку языкатая служанка, ледь не подбегам трухае з кухні сюды, то на кухню з поўным падносам, з пустым. Магутная гаспадыня стаіць за буфетам, адпускаючы піва, мінеральную ваду, і сама час ад часу, нібы ў безнадзейным адчаі, з уздыханнем і потам прыкладваецца да высокага кухля з сонечным баварскім Гелізбір. Светлае піва. Мінеральнай вады хапае заўсёды, а з півам часта бываюць перабоі, і з'яўленне яго нібы свята, таму і народу так поўна. Дзеля свята і госцям, але з Андрэем узялі 3 кухлі і цмакаюць халодны терпкі смак, чакаючы, калі тая Грэтхен дойдзе нарэшце да іх. «Зайсціся можна», — кажа іх галодны госць. Я нават пырхае ад піва заячай губкай і нібы конь ад заядзі махае галавой. У горадзе Гефангену, вядома, лепш. Адстаяў, адхадзіў свае 10 гадзін, і хоць вы, швабы, падвярніцеся. Але ў вёсцы затое накормяць. Калі пападзеся да людскага бауэра, ай-вай-вай. Мішка хапіўся аберыш за галаву, і на твары ягоным з'явіўся сапраўдны шак. Хлопчыкі, ой, як мяне раз накармілі. Прачуваючы вясёлае, але з мазальком засмяяліся. А венік ужо вайшоў натхненне, панёс, непераймальна да колікаў, смешна суправаджаючы расказ мімікай, жэстамі, неважна, што і прыманіць. Нават якраз і важна, дорага. Прыгналі мяне раз да такой вунь, як наша Ірмгард, таўсцёразнай фравы. Яшчэ таўсцейшая была, дзе там, это не адзін абнімае, а тую мы і ўтрох не абнялі б. Все людзі жыюць адным бокам, вось так. Ён сціснуў і развёў кулачок каля правай шчакі, а яна, брат, жавала 2 бакамі адразу. Абедзве 2 жмені яго захадзілі, як абцугі абапал худых няголеных шчок. Садіцца яна вось так, воддаль ад стала. Ну, каб не адсоўвацца потым, калі набярэцца як чоп. Паўлусты ў рот, пажуе, пасля папнецца, вочы палезлі на лоб, закружыліся, сталі на месцы, плясь, 1 порцыя ў трыбух. І зноў кусае, хап. Праз паўгадзіны пуп упіраецца ў стол. Апошні глыток кавы забулькаў у горле, як тая вада ў бутэльцы ў самым горлечку. Уздыхне моя фрава і пачынае уставаць. Вось так роўненька ды праменька, каб не разліць, што трэба данесці. Вігайсту, як ты завешся? Мішка. Садзіся, мышка. Ну, думаю, я табе тут покажу, як можа есці. Гефанген можа есці. Сеў я ад стала вось так, ён адсунуўся ледь, сапраўды не на метр. Прымеркаваўся, як буду жаваць 2 бакамі. Ну, што ты хочаш? Я кажу, асцярожна, пачуўся салдацкі голас Грэтхен, а за ім пах гарачай яды і дзявочага поту. 3 магерсуп. Магерсуп. Это значит постный суп. И 3 картофель-бомбы. Ах, Гиммелькройц!
приперлася і кончыць не дала, зусім такі шчыра ў творчым запале і злосна дакараў венік, пакуль яна ставіла на стол талеркі, заклапочана лічачы іх, нібыта баючыся збіцца. «Не дуры ты мне задніцы!» Таксама заклапочана, толькі па абавязку адказала Грэткін і дадала, нягледзячы на столькі клопату: «Цябе, Клайн Венік, асёл у галопе згубіў». Нямецкая прымаўка такая. «Я пайшла». Як быццам зразумеўшы ўсё, Венік з сур'ёзным выглядам, не зважаючы на смех сяброў, узяўся за лыжку. Пра перапынены расказ так і не ўспомніў. Сёрбаў без хлеба рэдзенькі, прынцыпова нішчымны суп, пацешна варушачы заечай губкай. «Табе капусты ці морквы», — сказаў Алесь. Вельмі заняты і сур'ёзны картёжнік не змог ўсё ж такі не агрызнуць. «А табе я ў пятніцу куплю пудоў са 3 аўса». Чакаючы гудка, яны памалу ішлі па заводскім двары, лена размаўляючы, і немцы палонныя, разморана сагрэтыя высокім чэрвенскім сонцам. Стройная фройлян, брунетка, ішла ім насустрач, не ў прахадную, аднак, а спынілася ў натоўпе і, павітаўшыся весела, звярнулася да Нідынга. «Гер-інжынер прасіў 4 чалавекі на паўгадзіны». Пануры халасцяк ажыў пад промнямі спакуслівай маладосці, зашапялявіў, заўсміхаўся галантна, смешна задыгаў доўгім падбародкам. «Ты выбірайце, мілая, сама. Я думаю, што з вамі пойдзе кожны». І фройлян стала выбіраць, ды зрэшты і не выбірала, а показала пальцем на Алеся, першага з краю. «Вы, калі ласка». Побач з ім, як заўсёды, стаяў Мазалёк. «Вы таксама, і вы. Ну і вы, калі ласка, і хопіць. 2 вялікія і 2 малыя». Яна бяскрыўдна засмяялася. «Прашу за мной». Фройлян была прыгожая, нейкая простая, блізкая сіла, здароўе і спрыт. І, божа мой, колькі пяшчотнасці выпраменьваюць, як хвалююць і нізка адкрытая шыя, і да плячэй загарэлыя поўныя рукі, і маладосцю паднятыя гордыя грудзі, пад тонкімі бровамі вялікія карыя вочы, смяецца. Ведае сабе цану, як жа смяецца. Вось павярнулася, пайшла, вочы, вусны, зубы яшчэ ўсе смяюцца ў тваіх вачах. Мілы чорны бубікоп, як і ў Анхен казацкай памяці. А як жыве на ёй, нібы бог ведама колькі, кім дабіраная, простая, светлая, хитрая сукенка над стройными, поўнымі загарэлымі лыткамі. Я так думаў, Алесь. Я там думалі ўсе 4, бо вось Андрэй не вытрымаў. «Ну, браця, бабка». І тут стаўся цуд. Фройлян павярнулася да іх на хаду і з нейкім вельмі ж натуральным, а ўсё ж і какетлівым смехам сказала: «Негеска бабка, стара бабка». «Сленча, говори по-ческу?» усцешна здзіўлена крыкнуў Андрэй. «Сленча самая чешка?» зноў засмяялася яна. Пачаліся ўзаемныя роспыты. «Хто вы, адкуль? Як ваше імя? А вы як навучыліся па-нашаму?» Яна іржынка, і яе вельмі проста цяпер у вайну прывезлі сюды на работу. Яна служыць пакаёўкай у галоўнага інжынера. Ну, а ён, Андрэй, летась у гэты час прайшоў праз усю Чэхію
і папаўся ажно каля самай мараўскай астравы. Яны гаварылі толькі ўдваіх, што па-чэшску, што па-нямецку, а што і так разумеючы проста з вачэй. А трое астатніх, Алесь, Венік і ціхі доўгі Васілевіч, слухалі, калі меркаваць па Алесю, раўніва. І не заўважылі, як хутка выйшлі з тэрыторыі гуты, дайшлі пад соснамі да белага катэджа. Што там? Яны не адчувалі нават цяжару таго, што валаклі неўзабаве з партэра на паверх. Пры гэтай дзяўчыне раяль здаўся ім. От, нібы ложак які, хоць Венік пасля і казаў, што ледь не зайшоўся, не вякнуў. Не, у доме не было нікога, апроч іх. Потым спыталіся, і Ержынка сказала, што фрау і дзеці паехалі ў горад, а сам на заводзе, пасмялеўшы, палонныя пачалі разглядацца, дзівіцца з яшчэ нябачанай раскошы. А потым у партэры Слэчна звярнулася зноў да Алеся. «Пойдьте, просім, дале», показала на дзверы, пайшла першая. Дурата маладая. Яму няпрошана прыпомніўся анекдот. Пані паклікала старога дзядзьку сталяра ў другі пакой, каб заплаціць яму за работу. А ён спалохаўся: «Мне, панечка, ў маіх гадах лепш ужо чарачку гарэлкі». Так ён, Алесь, і усміхнуўся хлопцам з дзвярэй міжволі і непатрэбна зачыняючы за сабою. А за дзвярыма ў кухні яму стала сорамна і горача. Не ад сораму толькі, ажно цяжка ісці, ажно страшна і нельга вымавіць слова. Яна ж, здаецца, была спакойная. Завіхнулася каля буфета, шчабечачы прыязна ды гасцінна падала яму 4 бутерброды. Вы, вядома, галодныя, толькі ешце далей адгэтуль, а цяпер я развітаюся і з вашымі сябрамі. Ды ён стаяў, глядзеў, прычым тут глад. Якая вы добрая. Добра? Не, яе нібыта штосьці азарыла, а ўсё ж вельмі проста, хоць з небывалай, здаецца, усмешкай ціха сказала: «Добрая не, я ж усё-таки чэшка. Дазвольце, я пацалую вам руку. Ну, як сястры. Руку? На не трэба». А ўсё ж падала яе, моцную, пяшчотную, мусіць, не верачы, што ён сапраўды пацалуе. Калі ж ён трохі схіліўся, больш падняў яе руку і, ледь не ўсхліпнуўшы, адчуў пад губамі, кончыкам носа і падбародкам жывыя клавішы яе дрыготка цёплых пальцаў. Яна разгублена патупілася. Пасля пры дапамозе яго рук узняла заліты румянцам твар, слёзным бляскам вачэй засвяціла ў душу. І ўсемагутна абяссілеўшы, аддала яму разгублена раскрытыя, Божа мой, як жа салодкія родныя губы. Ах, к чему то? Co to делом? Шапнула пасля, перавёўшы дыханне. Ох, не, віце уж не, Тое вше мусите уж нít, я з уставом, власне, не мусим так развітаться з вами. 4 кроки ад буфета до дзвярэй,
колькі сілы, мужнасці трэба, каб адарвацца і пайсці, адчыніць, паказацца на хітрыя вочы сяброў, асабліва Андрэя. Мужчына ты ці не? Глядзі вось! Ох, ты жаночая сіла! Слэчна Іржынка махнула з лба небяспечна апушчаны локат, прыплюшчыла вочы і закруціла галоўкай. Тады зірнула на яго ўжо іхнім, толькі іхнім, і зноў всемагутна нявінным, нават наіўным позіркам, і нібы сказаўшы «за мною», пайшла да парога першая. І навошта яны ва ўсім свеце такія харошыя? Па хрусткай дарожцы вячэрняга сквера прайшла Марыхен, якая толькі што паіла іх на грубэравай кухні кавай. «Гэтая?» — Лена, спытаўся Андрэй. «А хоць бы і гэтая. Адна толькі мордачка чаго варта, а? Толькі што злосная нечага на нас, ці што? Бачыш, прайшла незнаёмая проста. І ў кухні важная, хоць ты засмейся. Мне здаецца, ёй цяжка быць важнай. Відаць, пастрашылі гаспадары, бо ў першы вечар, памятаеш, як дзіця яшчэ. І важнасць у яе цяпер дзіцячая». Помаўчалі. «Ну, все-таки скажи, што ў вас было там з Іржынкай, а? Чаго вы абое такія чырвоныя выйшлі?» Гарачая рознагалосіца пачуццяў і няёмкасці, гордасць і патаемнае шчасце зноў зашумела у Алесевай галаве, ажно заплюшчыўся. «Ты... Ах, ты думаешь... Да не, ну, ты думаешь, я ведаю? Я ведаю, что там было. Сам не могу разобраться. Ой, да было, не было». Малы зледь прыкметнай горычу ці нават злосцю хмыкнуў пад нос. «Ты мне свае храновіны паэтычнай не гарадзі. Так толькі дзеўкі гавораць, калі пападуцца. Не памятаю нічога. Што ж тады памятае яна, як не гэта? Я не памятаю ўсё-такі. Просто мара моя, ці што? Ну што тут будзеш хваліцца? Ну, добра. Зноў пасля паўзы сказаў Мазалёк. Аблізвайся адзін, як кот, што нашкодзіў на кухні. Ты думаеш, я ад зайздрасці? Калі пайшла на тое, дык яна мне напомніла. Яшчэ не такую. Росны ранок, імгла ў даліне, а мы ідём. Яна мяне праводзіла, каб не наткнуўся на фінансаў, пагранічнікаў. Фінансы славацкія, гітлеравы прыслужнікі. Чэхі смяюцца з усёй гэтай незалежнай Славакіі з яе нядошлым фашызмам. Адзін дзядзька, ну, сэдлак чэшскі, з якім я сустрэўся ўжо недалёка ад Яблуноўскага перавалу, позна вечарам казаў мне многа. Гдыж са славянска мобілізуе, мадзярско се затрепе. Калі Славакія мобілізуецца, дык Венгрыя задрыжыць і рагоча. Ды штосьці я табе блытаю. Як уцякаюць, ведаеш і сам, я уцякаў трошкі інакш. Адзін махіндрала з каманды, з-пад Мосбурга. Сергея там са мной, вядома, не было.
тыдзень ішоў па Баварыі, начамі, як і ты, ну а ў Чэхію ўвайшоў проста як дома. Увечары нават песні часамі па вёсках чуваць, у адной, у другой. І я, здаецца, не з палону іду, а пад азёрамі дзе-небудзь, ці пад індурай, як у падполлі. А гавораць яны, ну сам жа ты чуў, як дзеці малыя, нібы песцячыся так міла. Ай, які, браце, край, якія людзі, а я хамут. Украў на хутары кола, велосипед па-іхняму, і паехаў як пан і ўдзень, бо я ў цывільным быў, нават і капелюш на бакір, маці яго сена не ела. Каля таго Яблуноўскага перавалу стык 3 граніц: Богемія, Моравія, генерал-губернатарства Польшча і тая самая свабодная Словакія. Там будь уважлівы, сказаў мне той вясёлы дзядзька. Зловяць фінансы, дык будуць плакаць чаго добрага, што не хочацца немцам цябе аддаваць. А ўсе ж, вядома, аддадуць. Дарога моя тым часам яшчэ завідна пайшла ўгару, і колу прыйшлося пакінуць. Іду, брат, горы, зара патухае, туман у даліне, аўсяныя ржышча ля дарогі. О, яліны стаяць, і раптам хутарок. Пастукаў і зайшоў. Маці адна гаспадыня, мусіць, удава, сын нейкі ціхі Вацлаў, і 2 дачкі, Вераніка і Агнешка. Людзі, браце, паўбоха на сітніцы з бан малака, жару і брыдка, от дарваўся. Кажу, што ўнізе пад гарою кола. Вераніка пабегла і прывяла. Не ведалі, як дзякаваць. А мне неёмка, але не прызнаюся. А ўсё ж ураннім і плату прыняў за гэты падарунак крадзены. Другую палавіну бохана і каўбасу. Ды што там плата, яны і так далі б. Найшла ўвечары поўная хата суседскіх дзяўчат з другіх хутароў, шчабечуць, як дзеці. А гэта як, па-вашаму? Сяджу, брат, як герой. Спаць палажылі з Вацлавам. А мне хоць ты з гары не спіцца, ах, і падзякуеш я вам. Ах, і падсуну беленькіх. Уранні Вацлаў пайшоў на работу, а правесці мяне ўзялася меншая Агнешка. Сонце ўзышло за гарамі, а маці просіць: не хоць зярко з полуспанічем, але пшед небозанієм. Не ідзі, дачушка, разам з панічом, але спераду або ззаду. Дзяўчынка светлая, 17 толькі. Да хіба ж я апішу табе. Ішлі мы побач, потым нават за руки ўзяліся. Можа, таму і на фінансаў напароліся. Пачуўшы гальт, я шыбануў, вядома, уцякаць, а яна абхапіла мяне. Здохну, браток, не забудуся. Абхапіла і просіць: Ондраш, не нічеба. Он выстрелі, падзівей. Андрэй, не трэба, ён стрэліць, глядзі. Гляджу. Жандар узняў карабін, а я падняў руки. На фронте под Варшавай, калі нас бралі, не паднімаў. А тут і ўпёрся, вядома, што не ведаю гэтае дзяўчо, што недалёка тут сустрэў яе выпадкова, а яна толькі плача. З фінансамі яны маўчалі.
таўкачы. Адзін жандар, відаць, судэцкі немец. Усё крычаў на Агнешку: «Мылч, небо достанешь парфацек, мылчет! Молчи, бо надаю по мордах! Молчать!» Повели нас назад мимо хутора. Мне одно, а яна толькі плаче: «Я за ніц не можу, я не виновата». І ўсё. Маці здалёк яшчэ ўбачыла: «Дзерка!» Як яны плакалі, бедныя, маці і дочкі. Праваліцца б мне лепш праз зямлю. Яшчэ і гайдалі мы з ёю рукамі, як дзеці, узяўшыся. Калі ішлі туды, дзе сонца за гарой. Калі гаварылі, што я вось пайду і прайду і напішу ёй, вядома. Застаўся, браце, толькі плач яе, ды ў руцэ яшчэ цёпла. Вот, здаецца, яшчэ ўсё ідём. Пайшлі, Алесь, ну яго к чорту ўсё. Усталі з лаўкі, і памалу Лена, шкрэбаючы па жвіры чаравікамі на салдацкіх цвіках, пайшлі у духмянай засені у свой бок. Гэта было ў тую ноч, як зацвілі верасы. Далёкая, родная музыка слоў. Яна сама прыйшла наверх з глыбіняў Алесевай памяці. У шчодрым вячэрнім сонцы белы домік на пераездзе з блакітным ашклёным ганкам. «Я мне винна, и в габе кайне шульт, я за ніц не можу». Не само яно прыйшло, тая песня і словы. У Фрыдкаве яе пратрымалі 2 тыдні. Мне што ў камеры не вельмі горш было, як потым у штрафкампані. Добрыя хлопцы там былі ў камеры. Калі прывыклі да мяне, паверылі, што свой, пра фашыстаў мы гаварылі. Яны іх, і чэхі, і славакі, не проста не любяць. І па намёках пры ўсёй асцярожнасці можна многа пазнаць. Барацьба ў іх хоць і не вельмі прыкметная, а ўсё ж ідзе. І добра мне было з хлопцамі, як са сваімі. Ну, а яна, дзе Агнешка? Куды яе загналі? Убачыў сёння гэтую, нібы сястра. Ах, к чему то? Co to деламе? С хмельным сорамам і гордасцю Алесь успомніў свой нечаканы, неверагодны цуд. Было яно і сапраўды, ці не было? Ну як жа не было, калі на вуснах яшчэ, хоць закрывайся, гараць яе губы, пальцы яе пад тваімі губамі і вочы. Мілая, мілая сленча, няўжо ж гэта ўсё мімалётнае? Няўжо гэта было, а не ўявілася, калі я выйшаў? Яна прыгожая была? Спытаўся ён у мазалька, каб не маўчаць так доўга. Спытаўся, адразу ж адчуў неяк бездушна, дурнавата. І малы пакараў яго мудрым спакоем незахмялелага, вельмі прыгожая. Як кожны, ну, сапраўдны чалавек.
Пасля спусціўся з вышыні. Такая рань была, яшчэ прыцемак нават, ды дурань я. Я яшчэ ўвечар бачыў яе. Я і заснуць не мог пасля. Такая, перш за ўсё... А можа, нават і на гэтую падобнае, што ты. Як сабе хочаш. А справа не ў прыгажосці. У чым жа справа тады? Думаў пазней ужо ў пасцелі Алесь. Чаму яна ідзе са мной ледзь не ад самага нараджэння? Яна ні з чым не параўнаная ў сваёй хвалюючай красе, непераможна вечная, хоць нібы часам і простая таямніца жыцця. 5гадовым хлопчыкам ён бываў вельмі рад, калі да іх зімой прыязджала Мальвіна, сястра, настолькі старэйшая, што ён усё памыляўся і называў яе цёткай. Прыязджала яна з кудзеляй, прывозіла з сабой 2гадовую Волечку. Гэтага нельга акрэсліць такімі звычайнымі сухімі словамі. Ён бываў вельмі рад. Мальвіна з'яўлялася да іх часцей за ўсё, як і належыцца вялікай радасці, нечакана. То на сваім кані, то падвязе хто-небудзь, як на сваім, дык на двор уязджае, вароты бягуць адчыняць, а на чужым нехта той, што падвёз, спыніцца перад хатай на вуліцы, ўжо Мальвіна не прыязджае да іх, а прыходзіць, і малы з падлогі ды праз замёрзлыя вокны не вельмі здагадаешся, што гэта яна. Толькі як стукне ў сенцы клямкай, зашалпочацца, хоць бы ўжо хто адчыніў, ды пакажацца ў дзвярах адразу з прасніцай ды з Волечкай. Вось тады пачынаецца. Госцейку ставяць, як ступу, на лаву і пачынаюць расхутваць. Бо яна так укручана ў вялізную хустку, што толькі чорныя вочкі глядзяць праз шчыліну. Расхутаўшы, Мальвіна выцірае Волечцы нос, смачна цалуе яе ў чырвоную шчочку і ставіць на падлогу. Ідзі да дзядзькі Алеся, гуляйце. А дядька той завіхаецца. Ох, як смяецца, ледь не заплача ад радасці, ад нястрымнай салодкай любасці да гэтых самых толькі што цалаваных шчок, да вочак, якія ўжо таксама смяюцца, да пальчыкаў, якія ўладна, цёпленька працягваюцца па тое, што Алесь ёй, напэўна, дасць. Вой, ён багат, бо ён багаты. Ён аддасць ёй усё. І тыя шышкі-таўкачыкі, што бацька прывёз яму з лесу, і тыя, што ён сёння прывязе, і калодзеж з паленцаў, якіх яму таксама тата настругаў, і 4 шпулькі, і кніжку з цацкамі, і кота. А Толя іхні ў школу пайшоў, і гэта вельмі добра, яны будуць толькі ўдваіх. Дзень праходзіў так хутка, як быццам яны не гулялі і не абедалі, і не ляжалі з катом на печ. Вось яе госцейку зноў ставяць на лаву. Надзяваюць ёй паліто, завязваюць хустачку, потым хустку, тады накрываюць вялізнай цёплай хусткай, так, каб захутаць усё. Ды Волечка пішчыць з-пад хустак не даецца. Ну што, ах ты ж, божа мой, я і забылася. Давайте ўжо, калі так, зноў памяняйцеся сэплямі. Хадзі, кавалер, сюды.
Мальвініны дужыя рукі паднімалі Алеся на лаву, і ён нагінаўся да цёплых настаўленых губак. Яна тымі губкамі нават і цмакне і скажа: «Ах!» А ён зачырванеецца зноў да шчаслівага слёзнага смеху. «Дядька з пляменніцай, ну чаго ж вы?» — гаворыць Мальвіна, нібы разважаючы яго, і пачынае ўсё закрываць і рот, і шчокі, і нос. Адны чорныя вочы блішчаць прышчылены ў шэрай, цёплай, шорсткай, ваўнянай хусце. І Алесь забываецца зноў, што мама яго волечкі, што Мальвіна сястра, і просіць: «Тётачка, заўтра прыедзь». Потым, праз многа год, волечка стала прыгожай дзяўчынай, дужай работніцай, спрытнай танцоркай, пявунняй і рагатухай. Была яна і сур'ёзная, не дурная, і кніжкі любіла, і бывала на іхніх спектаклях, бо тая, у маленстве далёкая трэцяя вёска, адкуль Мальвіна, у першае пасля горада лета прыносіла хворай маме малако, а потым зімой прывозіла волечку. Была, як выявілася з часам, толькі за 6 кіламетраў, што для ровара наогул пад бокам. І іншую волечку, чым якой яна вырасла не без іхняга столем уплыву, Алесь, вядома, і не любіў бы. Як гэта так, любіў? Это дзіўна было, і пакутліва, і прыгожа. Дружыць з пляменніцай, якой вось ужо і 17 гадоў, ва ўсёй паставе якой і ў рухах, і ў смеху так многа стала, адкуль і ўзялося прывабнага, да здаровай няёмкасці, да зусім непатрэбнага яму хвалявання. Забыцца, што родная, не забудзешся, а лічыць яе толькі пляменніцай, толькі сяброўкай з маленства, як быццам замала, шчасліва і непатрэбна замала. Не яна, вядома ж, дура, не яна. Цвяроза думаў ён, а ўсё ж паэтычна. Да сумнай, узвышанай, глыбокай музыкі ў душы хваляваўся, калі абнімаў яе ў танцы, калі здымаўся з ёю на памятку дружбы шчака да шчакі, як пакепліваў Толя. У 7 класе Алеся нібыта любіла Ліда Чамірка, але ён гэтаму неяк не верыў. Яна была старэйшая за яго, ці, можа, проста таму, што смялейшая, і аднойчы за кулісамі на іх школьным спектаклі ў цемры нават рукі на шыю яму закінула і шапнула: «Ах ты мой светлячок!» Такая была ў яго роля ў казачнай п'есе. Ліда іграла там свецязянку. На ёй шамацела белае плацце з карбаванай паперы, а голыя рукі былі вельмі цёплыя. Сплініст вучыў Алеся, што трэба рабіць. Хваліўся, што Тоня, другая семікласніца, таксама пераростак, любіць яго ля соту яшчэ больш. Але таму, што жанчына, якая мучыла ўжо і Алесева ўяўленне, здавалася хлопцу нечым амаль недасяжным у сваёй прыгажосці. Яму не верылася, што в адносінах з ёю жанчынай всё выглядае так проста. А недасяжнасць тая раптам абрынулася на яго душу вачыма, пацалункамі і шэптам
пані Ванды. Тое ненатуральнае ў яе адносінах да яго, што хлопец адчуваў спачатку вельмі цьмяна. З часам рабілася выразнейшым. Яна пісала яму, запрашала прыходзіць. Нешта праз 2 гады пасля гімназіі, спакусіўшыся абяцанымі кнігамі, ён пайшоў. І вось яна яго, ўжо работніка, ўжо мужчыну, што чытае філасофію і думае, як яму стаць сапраўдным чалавекам і пісьменнікам, яна яго пры гасцях ды пры мужу пацалавала ў лоб і сказала, сцешаная, як дзяўчынка: «Ну, нарэшце!» А яму стала брыдка, аж горача. Ён адчуў сябе там, у іх шумнай застольнай кампаніі, пакутліва чужым. Кнігі пасля пераслаў, не панёс. Толю было ўжо тады 19. Жох, як маці казала, танцор, весялун, валацуга. Ён трапляў у далёкія вёскі, святамі не заганяючыся дома. 16гадовы Алесь па развіццю перарос сваіх аднагодкаў, з імі яму часцей за ўсё бывала сумна. І ён упадабаў хадзіць на зборышчы мужчын. Там было вельмі цікава. Паслухаць толькі старога Гузіка, які уму непасціжымаму, як ён казаў, і на штыхі хадзіў пад Мухдэнам. Быў і адэскім біндзюжнікам, і пажарнікам у петербургскім імператорскім тэатры, і пакланяцца Іану Кранштадтскаму. Баба яго зацягнула. І выступаў ён на мітынгах у свабоду. А Гузік жа не адзін у пасынках такі бывалец. Як яны здорова выдзіралі кожны па-свойму. Які бесклапотны смачны рогат выбухаў часамі ў хаце, калі, скажам, байдун расказваў штосьці здорова пераймаючы кожнага, пра каго гаварыў. Зухаватенькі рыжы шулейка, што лепш за ўсіх спраўляўся з барабанчыкам, вельмі любіў і ўмеў расказваць кнігі. Всё з памяці, як чытаючы. Отец мой, Андрей Петрович Гринёв, в молодости своей служил при графе Минихе. Або маркиз Карабас догнал турчанку в реке и вонзил нож в грудь по самую рукоятку. Хтосьці аднойчы сказаў: ты палезь, пачытаў нам што-небудзь. У вас жа кнігі ёсць усякія. Ён збегаў да хаты, і з таго вечара пачалося. Чаго ён толькі ім не прачытаў. Ды ўсё ж гэта, як слухачы казалі, і вельмі чыста, і на ўсялякія галасы. Мало таго, што мужчыны сядзелі на лавах, на ложках, на ўсіх парогах, табурэтках і калодачках, яны сціскаліся стойма вакол стала з цьмянай лямпай, што задыхалася, рыўкамі салапіла свой язык ад цяжкай духаты. А ціхалі, заварожаныя словам, заднія цераз плечы пярэдніх заглядалі на стол, каб лепш убачыць таго Хлестакова пасля бутылкі толстабрюшкі ці недаступнага, што пад мухаю шуснуў ад жонкі ў пусты калодзеж і нават песні там галёкае. А ціхалі, каб лепш прыслухацца, каб зноў пасля выбухнуць рогатам
ад якога нарэшце такі гасла пакутніца лямпа. Добра было в такія вечары. Просто прыемна, як быццам і сам ты чытаеш гэта зноў упершыню. І радасная думка ёсць, што вось ты патрэбны. Ты служыш народу. Потым, аднак, Алесю стала і з гэтым яго служэннем часамі нібы не хапаць паветра. Часцей ды часцей пачало наведваць тужліва горкае адчуванне адарванасці ад сваіх аднагодкаў. Ад іх усё-такі спакусліваць хоць і пустой кампаніяй. Ай, дасядзіся ты дзедам, смяяўся Толя. Возьмешся потым у дзеўкі за голы локаць і брык самлеў. Алесь пачаў часцей хадзіць на вечоркі, вечарынкі падлеткаў, вучыцца пад макарцову скрыпку танцаваць, набыльваць, як гаварылася, на кавалера. Было і добра адчуваць сябе сваім, было часамі і сумна, хоць ты завы ад гэтага кавалерства з пустымі хіхіканнем ды гыганнем, з гнілою лаянкай, п'янкамі, бойкамі, самаздаволенай ваяўнічай цемрай, перад якой часта здаешся сам сабе бездапаможным. Пазней, змагаючыся з гэтай цемрай, Алесь, Толя быў тады ў войску, пачаў, па прыкладу лепшых вёсак, ладзіць у пасынках спектаклі. Падпольшчыкі называлі іх адзінаю той час легальнай школай нацыянальнай і сацыяльнай свядомасці. Сама вёска гаварыла пра тыя спектаклі прасцей, хоць прадуха якая, а то сядзіць наш маладзёж, што тая рыба пад лёдам. Ведалі гэта і пілсудчыкі. І таму ўсё тужэй ды тужэй было з дазволам нават на самы бяскрыўдны апалітычны спектакль. А на кожным дазволеным у першым радзе абавязкова сядзеў узброены вінтоўкай цэнзар, паліцыянт. Што да Алеся, дык для яго вся тая справа з самадзейнасцю была не толькі новай формай служэння народу, але ж і своеасаблівым выхадам у шырокі свет, вызваленнем ад пэўнай скаванасці, замкнёнасці ў самім сабе, да чаго юнака прывучылі проста кнігі і самаадукацыя і ўпартая праца над першымі творамі. Цяпер сугучна настрою было гэта ці не, Руневіч успомніў свой апошні спектакль у лютым 39-го года, калі ўжо Толя быў дома, а ён Алесь чакаў новабранскай павесткі. Вось ён стаіць на ганку людовага дому ў суседнім мястэчку, засмучаны з душой, растузанай, здаецца, толькі трошкі не дашчэнту. Ну, колькі ж можа? У школе ў пасынках ставіць спектакль настаўніца чамусьці раптам не дазволіла. Нанялі на тым тыдні гэты людовы дом. Сяк так дамагліся дазволу павятовага рэферэнта бяспекі. На табе! Папа рымскі памёр. Жалоба! Перанеслі спектакль на сённяшні дзень. А ўчора паліцыя па званку таго самага рэферэнта зняла дазвол з беларускай часткі праграмы, забараніла і пастаноўку, і дэкламацыі, і спевы. Далікатная, сытая рашка мазурэка каменданта. Хлопцы, хто пабываў ужо ў падвале пастарунка, гавораць, што сам ён не б'е, калі другія б'юць, а толькі сядзіць за сталом ды ўсміхаецца. Учора таксама усміхаўся. Все імпрэзы на мове тутэйшай будуць наогул забаронены. Чаму? У нас
пытанняў звычайна не задаюць. Мы самі, шаноўны пане Руневіч, пытаемся. Сяму таму тады становіцца ясней. Закозыриться і ў знак пратэсту не ставіць і другую п'есу, польскую. Алесь не захацеў. Як не горка было заставацца вышэйшым за іх мазурыкаў шавіністычную абмежаванасць. І п'еса была добрая, і ўсё наладжана, і ў вёсцы за Нёманам абзадачана найлепшая ў наваколлі музыка. І яшчэ адно, толькі Алесева, патаемнае. Ён прачуваў чамусьці, што гэта быў для яго незвычайны, не проста 8-й па ліку спектакль, а апошні. У давяршэнне ўсіх бед трэба ж было, каб якраз сёння пайшоў на Нёмане лёд. Хлопцаў, якія паехалі па музыкаў, яшчэ ўся няма. Свае артысты і памагатыя хвалююцца толькі, а местачковая публіка нездаволена. Паплёўваюць. Кепікі строяць з вясковых, якіх тут у гэтым саламяным горадзе на 200 хат умеюць называць іх хамамі. І трэба ўсіх забаўляць, супакойваць, што музыка вось-вось прыедзе. Такім нецікавым настроі ён і сустрэўся з Нінай Чамірка, малодшай сястрою той свецязянкі Лідачкі, што ў цемры назвала яго калісьці сваім светлячком. Ліда была ўжо замужам, а Ніна, якую ён са школы цьмяна памятаў 4-класніцай, выглядала цяпер куды там, сапраўднаю красуняй. Алесь не паспеў, аднак, і здзівіцца як след, калі яна в абкружэнні паклоннікаў паднялася на ганак і нібы не маладзейшая з-за яго, нібы яны сустракаліся пасля школы, зусім па-школьнаму засмяялася. Олег, дык гэта ты, мой хлопча, ўсё так наладзіў. І смех яе, і дапамога паклоннікаў, і гэтае даўно аджытае Олег, намёк на пані Ванду, все гэта добра такі ўкалола і без таго засмучанага Алеся. Праўда, і сам ён быў далёка не безязыкім і перакінуўся з ёю ветліва вострым слоўцом і пасмяяўся разам з хлопцамі, але ж і злосны быў на тую, падумаеш, німфу, пакуль нарэшце не прыехалі хлопцы з музыкамі. Аднак пазней, калі пасля спектакля яна прыйшлася яму ў танцы, ад злосці тае ўжо не было і следу. Дзе там, Алесь нібы убачыў яе ўпершыню. Малодшая свецязянка вельмі добра ведала сабе цану. І разам з тым была невінна маладзенькая з выгляду, з пяшчотна маленькай рукою у тваёй руцэ, з простенькай летняй дзяцінай радасцю ў вачах, з абаяльнай усмешкай на малых выразных вуснах. Добра на свеце! Нядаўні пасынкаўскі выпівака і грубіян, галасісты Васіль Санюта, стаіць на табурэце пад электрычнай лямпачкай, і дырыжорскі голас яго, ачышчаны ад матавасці намаганнямі дружнага калектыву, гучыць, як для Алеся, асабліва весела. І кола, і барышні злева. А як задуменна, ды сімпатычна вальсуе хвеська Важэня, якую яму, Алесю, давялося навучыць чытаць раней, чым стала дзяўчына найлепшай у вёсцы артысткай. Ну, уже і найлепшай. Не адна яна показала і сёння яшчэ раз, што значыць
што могуць цёмныя пасынкі. Колькі ў нас памагатых. Хто лепш за Костю Вярбіцкага загриміруе цябе? Хочаш на чорта? Хочаш на Бога? А бачыш, кружыцца сабе, як быццам ён толькі прыйшлы тут, па білеце, не больш. Шмат і проста сімпатыкаў, таксама з іншых вёсак. Вунь як вывенчвае ў пары з іх Толем, Волечка, як усміхаецца з-за яго пляча, калі ён падміргне Алесь, малодшы дзядзька. Ой, добра, хоць папа рымскі памёр. Хоць час такі, калі падумаеш, шалёны, змрочны. Асабліва, калі табе 21. Калі так хораша льюцца дунайскія хвалі, калі ў руках тваіх сапраўды свіцязянка. Вальс нечакана закончыўся так, што Алесю прыйшлося падзякаваць Ніне. Ну, не вахлак жа ён. Выйшлі праз бакавыя дзверы ў сад, а там пакуль што нікога няма. Сцяты марозікам, удзень адліжны снег хрусціць пад нагамі, як бітае шкло. Асцерагайся, як хочаш, чуваць. Высока над ліпамі месяц у лёгенькіх воблачках. Другім разам, калі б заглядзецца туды, ён здаўся б сумным, хоць песню такую спявай. Як сёння хораша, праўда? Як весела. Яна сказала гэта шчыра, стомлена, шчасліва. Не тая Ніна, што смяялася, вострая пстрычка на язычок, а тая, што мілая, ціхая ў танцы, калі адкінецца ў тваіх руках і вочы прыплюшчыць ад захаплення. Да ён незвычайна маўчыць. Вы мяне замарозіце, Алесь. Ён абнімае, туліць да сябе яе пяшчотна-стройны стан, які сапраўды бездапаможна просцячы ласкі, устрыгвае ў яго руках. Ён п'янее ад адчування і свае сілы, і яе адданасці. Ён дакранаецца душой да той вялікай таямніцы вечнага, што так хвалюе яго, так трывожыць надзеяй, даўно, пакутліва і шчасліва. Прасцей, яны пацалаваліся. Яна, відаць, больш прызвычаена, чым ён. Бо вось спыталася ўжо на ты. А там спалохаўся. Там гэта ў зале, дзе раптам было патухло святло, і хтосьці з хлопцаў па-дырыжорску гукнуў, пераймаючы Васіля: «І кавалеры цалуюць дзяўчат!» Ты думаеш, спытаўся ён. Малыя, выразна нявінныя вусны, яшчэ раз ахвотна і проста, і ўжо бясконца аддана толькі табе аднаму, пацвердзілі тую высокую, недасягальную таямніцу. Ды тут пачуўся хруст снегу і галасы. Свіцязянкі быў, вядома, кавалер, і ён пасля непрыкметна павёў яе з танцаў. Праз дзень, нібы пацвярджаючы Алесева прадчуванне, яму прыйшла павестка ў армію. Была і крыўда, і злосць, і горкая разлука з родным светам. А вось разлукі з Нінай ён не адчуваў. Дагэтуль была ў яго толькі дружба з дзяўчатамі, песні, гутаркі, смех і лёгкія намёкі на сімпатыю.
што так і не перайшлі ні разу ў закаханасць. Свайго ён яшчэ ўсё чакаў, адзінага, сапраўднага і назаўсёды. А тыя два першыя для яго пералётныя пацалункі, хоць ён памятае іх жыва і сёння і часта з гордасцю ўспамінаў раней, здаюцца часамі проста, чымсьці неверагодным. Вось як і гэтыя сёння. І навошта яны ва ўсім свеце такія хорошыя? Ты спіш? Спытаў ён у прыцемку, шукаючы вачыма сябра ў твар. Не спіцца, чорт яго, прагудзеў Мазалёк. Што ж, хочацца пагаварыць пра шчасце, якім яны абдзелены паволі гэтай суровай дзікай вайны, пра шчасце, што прыйдзе калісьці, што ходзіць недзе, здаецца, так блізка. Андрей, ты ведаеш, я не лгу. Даль Бог жа, у мяне адчуванне такое. Было што? Не было. Як казка, як нейкая музыка, чорт яе ўзяў. Просто не верыцца і ўсё. Дружба, а шчасце бывае сляпое, глухое, неразумнае. Толькі пасля, праз некалькі тыдняў, працверазеўшы ад новых падзей, Алесь, паміж іншым, успомніць гэта і зразумее. А цяпер яму нават пачулася штосьці накшталт маладой, няхай сабе нават міжвольная, ўсё ж такі рэўнасці ў словах. Дык добра, чаго ж ты? А праз хвіліну маўчання: і няўжо нам з табою трэба тут думаць толькі пра гэта? Пасля аазіса рыхтавалі яго ў дарогу трое: Крушына, Андрей і Іван Непарэцкі. З гэтым таварышам Крушына разам працаваў, рабіў цэментавыя трубы і жыў у адным пакоі. Непарэцкі звольніўся адзін з самых першых, раней за Мазалька. Зрабіў ён гэта па першаму націску і здавалася вельмі ахвотным. Яму і нельга было інакш, каб не выдаць свае таямніцы. Дома на Гродзеншчыне Іван быў янкелем, сынам местачковага рымара Довіда Ічэ. 3 гады да войска працаваў краўцом, а ў маленстве хадзіў у паўшэхную школу разам з Андрэем. Некалькі землякоў, якія ведалі яго, дружна ўвесь час гаварылі, што ён беларус. У выглядзе высокага бялявага маўчуна амаль зусім не было нічога семіцкага. І ён вось пратрываў ужо блізу 2 гады ў палоне, звышагульнай недолі носячы яшчэ і свой патаемны цяжар, горкі балючы страх, што выкрыюць такі, а тады... Пра страшную долю нямецкіх яўрэяў Янкель чуў яшчэ дома да арміі. Першы масавы пагром у лістападзе 38 года, дыскрымінацыя, гета, раз'юшаная антысеміцкая прапаганда. Тут жа за 2 гады ні яму, ні другому каму з палонных проста не давялося сустрэцца хоць бы з адным мясцовым яўрэем. Чулі толькі пагарду,
нянавісць, дзікія кепікі. Слова «юдэ» абавязкова спалучалася са словам «ферфлюхте». Вядома, не ў вуснах кожнага немца. Многія маўчалі, а сёй той з-пад цішка у гутарцы з палоннымі пратэставаў. Ды Непарэцкі, больш за ўсё баючыся за сваю таямніцу, такія гутаркі абмінаў. Не давала спакою пытання. Куды падзеліся хлопцы-яўрэі, што як салдаты польскай арміі таксама трапілі ў палон? Ніхто не ведаў пра гэта ні на поўначы, ні вось цяпер на поўдні Вялікага рэйха, ва ўсіх тых шталагах і на арбайцкамандах, дзе пабывалі і сам Непарэцкі, і Крушына, і Алесь, і многа іншых землякоў. Всё канчалася на тым бараку з надпісам «Для адпраўкі ў Расію», пра які калісьці чуў Алесь Непарэцкаму і наяву, і ў сне ледзяніла душу тая бездань пакут, што хавалася за жахлівым пытаннем «Дзе нашы?». Яго адзінаплемяннік з выгляду маладзенькі баранавіцкі цырульнік Зысалэбом, шчыры хлапчына, які да гэтай зімы жыў на адной з камандаў пад імем Ігната Богуша, сам не стрываў і прызнаўся вахману, а потым і начальству ў шталагу, што ён. Фатальнае пытанне «Дзе нашы?» магнітам цягнула яго на бераг бяздоннай прорвы. Зысалэ палягчэла спачатку, казаў ён, а потым праз месяц хлопца пагналі з лагера, каб і за ім зачынілася жудасна таямнічая брама з 2 фортак слоў. Дзе нашы? Непарэцкі трымаўся, баяўся толькі за вочы свае, падазрона вялікія, выпуклыя, і неяк вельмі штужліва адцягнутыя ніжнімі павекамі ўніз. Ад думак вочы рабіліся яшчэ больш тужлівыя. На заводзе сваім, як не цяжка было без прывычкі да грубай работы, Іван завіхаўся, і яго хвалілі. Для маскіроўкі ён і стараўся, і не прызнаваўся на першым лагерным перапісе, што кравец, падаўшыся, як большасць, ляндвіртам, земляробам. І нідзе не паказваў, што мову нямецкую ён разумее добра. Пасля звальнення жыллё знайшоў удала. Асобны пакой у кватэры старенькай фрау Хазіман, жанчыны адзінокай, людскай, забітай, якая моўчкі жыла сабе сваім горам, толькі сынам, што быў на вайне, недзе аж там, дзе вельмі горача і дзе чорныя людзі. Выпадковай сустрэчы Янкель з Крушынам абодва былі рады. Па-земляцку і па-чалавечы, як людзі, якія могуць быць спакойныя адзін за аднаго. Практычны і абароцісты Непарэцкі вёў іх супольную гаспадарку з харчаваннем, мыццём бялізны, усякім там рамонтам, чыстатой у пакоі. Даглядаў Сергея як бацьку, а той па-бацькоўску з глыбокай трывогай у душы шанаваў Янкеля, з натуральнаю простай шчырасцю называў хлопца Янка ці Яначка, блізка да роднага імя. Калі даспела рашэнне зноў паслаць каго-небудзь у консульскі аддзел паўпрэдства, і гэтым найбольш адпаведным кім-небудзь здаваўся таварышам цяпер Алесь. Непарэцкі ахвотна прапанаваў яму свой танны, як гаварылася, крапіўны касцюм, тэніску і туфлі. Грошай на дарогу сабралі чалавек з 10. Папрасілі ў гаспадынькі старенькага партфеля па нябожчыку мужу чыноўніку,
І фрау Хазіман дала яго, не спытаўшыся нават, куды ж гэта так прыбіраецца Алекс, чаму ён прыадзеўся ў ёганаў касцюм. Андрэй правёў Алеся да свайго знаёмага прыватнага ўрача, які мазальку ў свой час памог у такой жа паездцы. «Вы палонны?» – спытаўся стары, як калісьці ў Андрэя. «Хочацца трохі адпачыць? Гэта зусім зразумела. На 3 дні хопіць?» Даведка было патрэбна толькі на 1 дзень. За ноч з пятніцы на суботу цягнік даходзіў у Берлін, у нядзелю да раніцы можна вярнуцца. Аднак узята яна была з удзячнасцю на ўсе 3 дні з панядзелкам уключна. І вось тая субота. Сонечны, страшнаваты і горды дзень яго жыцця. У чорным, старанна адпрасаваным касцюме, з партфелем пад пахай, без шапкі, у чорных наглянцаваных туфлях, якія да таго ж і не ціснуць, у блакітнай расшпіленай тэнісцы, апошнім самым, здаецца, цывільным і самым маладым штрыху яго разведчыцкай велікапышнасці, Алесь ідзе шырокім тратуарам даўно абсаджанай цяністымі каштанамі берлінскай вуліцы. Той самай вуліцы, назву якой ён так выдатна запомніў са светла-жоўтых канвертаў паўпрэдства. Яшчэ 14 дамоў, 14 нумараў на кожным вугле, і будзе ён, той дом, цераз які толькі можа прыйсці яна, іхняя воля, адкуль пачнецца нарэшце ягоны шлях на радзіму. Першы ў яго жыцці такі вялікі горад. Улічваючы ўсе тыя, дзе пабываў, праз якія яго везлі ў салдацкіх ды ў нявольніцкіх таварняках. Цяпер ужо можна смяяцца з таго, як 4 гады таму назад здавалася ў той час такім ужо сталым, сур'ёзным, начытаным мужчынам, паехаў ён упершыню ў вялікі горад Гродна. Праўда, не разгубіўся зусім, аднак здавалася, што ўсе на яго пазіраюць, нібыта штосьці адметнае бачачы, што хутка ўсе чаго добрага закрычаць: «А во ён! Во!» Штосьці падобнае ён адчувае сёння. Затрымалі б вось толькі, ды заглянулі ў партфель, дзе ў яго столькі анкет, запоўненых не на нямецкай мове, з нейкімі дзіўнымі напалавіну салдацкімі фотаздымкамі. «Што? Не казалі вам, што вы павінны трымацца толькі свайго завода, свайго горада?» З усмешкай уявіў ён гэтае пытанне па-нямецку. Пытанне і пануры позірк праз акуляры «Унтерломас». А што за ім? Штрафкампані 3 раз, ці ўжо кудысьці далей? Для апраўдання ляжыць у кішэні паперка, што ён энтлясан. Хопіць майстэрства і мовы, каб прыкінуцца. Не ведаў і не думаў я, паночкі, што не можна. У мазалька калісьці быў у запасе яшчэ адзін козыр, калі б затрымалі. Іду ў беларускае прадстаўніцтва. Ён быў без анкет, яму яшчэ можна было. Зрэшты, калі пападуся, паглядзім. Адзін раз марку жаніць. На гэта толькі і надзея. Тым больш, што дагэтуль шанцуе. Узяў учора білет, сеў, чытаў газету, драмаў, выйшаў ранні з вагону, прысеў у буфеце, выняў з партфеля падрыхтаваны янкам бутэрброд, заказаў і выпіў кухаль піва. Тады самае страшнае, сеў у метро і даехаў да патрэбнай станцыі. Выйшаў і адышоўся,
добра і непрыкметна прыгледзеўся, як знайсці пасля сваё метро над уваходам пад зямлёю. І вось ідзе. І хутка прыйдзе і скажа там сваім, хто ён, адкуль, чаго. Ну, а яны спытаюцца. А што спытаюцца? Зноў новы Ганс? Як дзіўна ходзяць думкі, калі ты рады узрушаны. Успомніўся стары смяцяр з яго дарашаватымі, караткахвостымі першаронамі, вялізнай скрыняй на гумавых скатах, з яго пугай з тусінай, старенькім капелюшом, навушнікамі на пружынцы, з яго, даруй Божа, нейкай ледь не таксама першаронскай цягавітай маўклівасцю. Кожную раніцу ён пад'язджаў да брамы шталагу, і адтуль да яго выпускалі двух палонных пад распіску Паўля і Ганса. Паўлем тут называўся ціхі, акуратны паляшук Павел Шышка, а Гансам вясёлы і хітры Іван Дударык, які амаль штовечара вяртаўся ў лагер з адной-дзвюма булкамі хлеба пад доўгім уланскім шынялём. Хлеб гэты ён купляў без картачак у смялейшых крамнікаў, плацячы больш, а тады прадаваў у бараку, робячы добра, як ён гаварыў, і другім, і сабе. Калі прыйшла неабходнасць фатаграфавацца для паўпрэдаўскіх анкет, дык то за Паўла, то за Івана, амаль што раніцы выходзіў хтосьці іншы. Калі за Ганса, дык таксама Ганс, калі за Паўля, таксама Паўль. Не столькі тут было, вядома, маскіроўкі, колькі проста маладой весялосці, бо стары неўзабаве пра ўсё здагадаўся. Кожны раз ён абыякава пытаўся ўранні: зноў новы Ганс або зноў новы Паўль? І гэта было не столькі пытанне, як сцвярджэнне факта. Робіце штосьці, ну і рабіце, і вам трэба жыць. Калі прыйшла Алесева чарга, і ён выйшаў за лагерную браму у якасці новага Ганса, стары сустрэў яго, як і ўсіх. А як жа прывітаю тут? Зноў новы беларус? Ужо не Мазоль, а Руневіч? Чаго ж вам трэба, жаўнеры рыдзя Ефангены Гітлера? Яшчэ толькі 7 нумароў, а не, ўжо нават 6. Берлінцаў штосьці на вуліцы мала. Рана, зрэшты, толькі што біла 10 гадзін. А гэты маладзец, што ідзе насустрач, вельмі ж нагадвае кагосьці. Ну, чорт, а? Дык ты ж, майн лібер, здорова такі падобны да майго Толі. Нават рукой махаеш, ідучы, як ён. Не проста збоку, а нібы назад, за спіну. Надзець бы толькі майму Анатолю такі ж элегантны касцюм. Высокі немец у светлым касцюме таксама глядзіць на сустрэчнага са старенькім партфелем пад пахай. Ну вось і радуйся, ёкнула сэрца, а па спіне пад чорным пінжаком заварушыліся першыя мурашкі. Нават я азірнуўся, алесь мінуўшыся. Не, той пайшоў сабе. Проста здалося, цікнула штосьці, як мама сказала б. 3 нумары, 2, 1. Ну, тут на шэрым каменным шуле брамкі бліскучая чорная дошка, на якой той самы, што на светлы-жоўтых конвертах горды величны надпіс: «Полномочное представительство СССР в Германии, консульский отдел». Ніжэй тое самае па-нямецку. Пад шыльдай гузік электрычнага званка. «Всё», як гаварыў Андрэй,
Ну, дык і будзем далей дзейнічаць, як ён казаў. Але з хваляваннем прыціснуў пальцем той гузік, чаканне цягнулася доўга, пакутліва, за брамкай і брамай з чорных жалезных прутоў, залітая сонцам прастора, 7-8 крокаў па ўбітым жвіры, тады прыступкі нізкага ганка і дзверы, высокі карычневы з узорамі, доўгачаканы сезам. І вось нарэшце сезам адчыніўся, цяжка, нібы неахвотна. Каржакаваты мужчына ў сінім гарнітуры быў падвязаны хусткай. «Здравствуйте!» — радостно сказаў цераз браму Алесь. «Я ад групы 67, ад палонных наконт грамадзянства. Мы пасылалі анкеты яшчэ з лагера. Тут ужо раз зімою адзін з нашых таварышаў прыязджаў. З ім гаварыў таварыш Зяблікаў». Падвязаны стаяў за чорнымі прутамі, глядзеў на Алеся і слухаў. Калі штось закончыў, ён з цяжкасцю, ледзь разводзячы сківіцы, пачаў і свой маналог. Кароткі: «Здравствуйте. У нас сёння непрыёмны дзень». А таварыш Зяблікаў выйшаў. Момант маўчання здаўся Алесю, пакуль ён пачаў гаварыць вялікай, поўнай адчаю прорвай. Але спытаўся, як быццам спакойна: «Дык што ж мне рабіць?» Падвязаны з тым самым выглядам панурага пакутніка сказаў спакойна, нібы нават і абыякава: «Пагуляйце немного. Таварыш Зяблікаў хутка павінен вярнуцца». Аддаўшы ўсё, што ён мог, пакутнік павярнуўся, зрабіў па залітай сонцам пясчанай убітай прасторы не 7, не 8, а 9 крокаў, вяла падняўся па ўсходах на ганак, і высокія цяжкія дзверы з узорамі зачыніліся за ім, так, нібы і ім было сёння нелёгка. «Пагуляйце немного», — у думках паўтарыў яго словы Алесь. Новыя словы, не чутыя ў жывой гаворцы дома. Ну, а тут тым больш. Нібыта ўзяў іх нават на смак, адчуў пад губамі іх небяспечны халадок. Прайшоўшы па тратуары крокаў з паўсотні, павярнуў назад. Ну вось, ураз вярнулася тая з мурашкамі думка. Толькі на месцы ранейшага і радуйся, імгненна стала новае: дагуляўся. Крокаў за 50 перад ім ішоў той самы немец у светлым касцюме, невядома навошта падобны да Толі. Вярнуцца? Перайсці на той бок вуліцы? Не трэба, спакойна. Проста нібы нічога ніякага, ідзі, і ўсё. Нават таксама хутка, як ты ходзіш заўсёды, як ты ішоў тады, калі сустрэўся з ім упершыню. Вось так. Немцу было бліжэй да брамкі консульства, і ён дайшоў да яе першы. Калі Алесь параўняўся з ім, каб з зусім абыякавым выглядам ісці сабе міма, далей немец паглядзеў на яго па-ранейшаму зацікаўлена, нават пранікліва, і раптам, усміхнуўшыся, спытаўся: «Вы, по-видимому, к нам?» «Дорогая, цудоўная руская мова! Не вспомніць хлопцу з пасынкаў, калі ты гучала для яго таксама радасна і родна». Усхваляваны, стрымліваючы дрыготку ў голасе, ён з урачыстай наіўнасцю паўтарыў свой маналог ад «Здравствуйте» да прозвішча таго таварыша, з якім калісьці гаварыў Андрэй. «Здравствуйте», — працягнуў руку блондин, — «я Зяблікаў, прашу». Ён адчыніў брамку, прапусціў Рунявіча наперад.
Вялікія вокны пакоя на трэцім паверсе выходзілі ў густое лісце каштанаў, галіны якіх праз год, праз два дастануць да самага шкла. У пакоі быў халадок і цішыня. Якое там? Тут быў нарэшце утульны закутак, частка вялікага роднага свету, які яшчэ ўсё далёка, аазіс у горкай пустыні няволі. Пра гэта гаварыў і партрэт на сцяне насупраць Алеся, і прыемны таварыш, які сядзеў за сталом неяк вельмі ж спакойна для вачэй засланага зялёным пад рукой казытліва шурпатым сукном. З партрэта быстрым, разумным і трохі суровым позіркам прыплюшчаных вачэй глядзеў з хітраватай, саркастычнай і добрай усмешкаю Ленін. І адчуваць сябе пад гэтым позіркам і усмешкай было і радасна, і няёмка. Ніякавата Алесь адчуваў сябе, таму што ён, зачараваны другім геніем з малалецтва, не ведаў амаль нічога з таго, што напісаў гэты вялікі чалавек. А радасна Алесю было таму, што ён падростным часам працёрся ў жорнах жыцця, абтросся ад многіх наіўнасцей і вось сядзіць упершыню за 24 гады перад гэтым партрэтам, час ад часу глядзіць на яго знізу ўверх, і яму, яшчэ ўсё нявольніку на чужыне, вельмі добра ад думкі, што ён зразумее, спасцігне ўсё, што ён даўно і шчыра хоча служыць толькі праўдзе працоўных. На хвалях гэтай радасці і сораму у абарону радасці усплыў у памяці звычайны ў клетачку лісток сашытка копія сельсавецкай даведкі. Арыгінал яе ўжо тут, даўно. Для кагосьці такое магчыма, проста права на ўезд, а колькі ж гэта для таго, хто хоча быць сваім, патрэбным у родным агромністым свеце. Прадстаўнік таго роднага свету таварыш Зяблікаў больш слухае, чым гаворыць. Перш за ўсё ён прыняў ад Алеся пачку новых анкет і дэкларацый, і яны пакуль што ляжаць паміж імі на зеляніне сукна, акуратна, Алесевай рукой падзеленыя са шчэпкамі на кожнага чалавека асобна. Цяпер Алесь расказвае, хвалюецца, спяшаецца, баіцца нават, што не паспее ўсяго расказаць. Голад, холод, здзекі, туга, штрафкампані, уцёкі, паднявольная праца, прымусовая воля, ўсё, з чаго складаецца палон, чым жылося тут, чым жывецца. Ён дарваўся нарэшце, ён дачакаўся, што ёсць каму слухаць суровую аповесць іх маладосці, што ёсць каму паскардзіцца і пахваліцца, што ёсць перад кім праверыць, добра ці не мы зрабілі, таварыш, бо мы ж хацелі, каб добра, найлепш. Ён нібыта забыўся, што ўсё гэта цэлыя паўгода таму назад, можа, нават на гэтым самым месцы седзячы, тое самае гэтаму ж чалавеку расказваў Мазалёк. Таварыш Зяблікаў слухае з сур'ёзнасцю, з усмешкай разумення і спагады, зрэдку толькі перапыняючы госця пытаннем ці рэплікай. І ўсё гэта вельмі спакойна, быццам ведаючы ўсё сам, нават і да прыезду Андрэя. Скажам, праслухаўшы Алесяў расказ пра Бязменаву Хеўру, ён усміхнуўся і мякка сказаў: дробныя тыпы, і тыя, што ў вас, і ў іншых шталагах, і тут, у Берліне. От сабе проста авантурысты. І вам, таварыш Груневіч, вядома не горш, як мне, што ўсе гэтыя астроўскія акінчыцы і пешкі яшчэ меншыя, скажам, той жа ваш Самацевіч ці Карнач,
з беларускім народам не маюць нічога агульнага. І вам слухаў Алесь уважліва і радасна, як канчаткова вывераную праўду, з якой яму вельмі прыемна было параўноўваць свае, іхнія думкі і вывады. А за спакойнымі, угрунтаванымі на вялікай аснове словамі далёка і родна чулася музыка даўняй прыгожай дружбы. Яна гучала словамі з пісьмаў, з многіх толевых пісьмаў. Розныя словы ды пра адно. Я так сумую па табе. Нам так тут цябе не хапае, і маме, і нам з Аняй, і ўсім. Хлопцы, дзяўчаты чакаюць цябе. Колькі б мы тут зрабілі для людзей, колькі ты зробіш, вярнуўшыся, як расцвіце ваш талент, твой і Крушынаў. Прывітанне яму Сергею сардэчнае. Калі вы будете нарэшце тут, у вольнай і многагалосай сям'і нашай савецкай радзімы. За такія пісьмы цэнзар Карнач назваў калісьці Толю актывістікам. Той нікчэмны фашысцкі падбрэхіч, што разам з іншымі такімі хоча тут штосьці змайстраваць, нейкую беларускую эміграцыю, а тая, на думку цэнзара дурнута, тая крамола паўтаралася ў толевых пісьмах у розным выказванні, але аднолькава шчыра, разумна і весела. Цяпер дык я ўжо ведаю, таварыш дыпламат, чаму ты здаўся мне такім падобным да яго. З цёплай, не вельмі глыбока схаванай усмешкай думаў Алесь, гледзячы на чалавека так нядаўна і так даўно, здаецца, убачанага упершыню. І нібы падбадзёраны гэтым і выпадковым і знамінальным падабенствам ён попрасіў: а можа, мы, калі ласка, праверылі б нашы анкеты? Ну, Крушыны, маю, Мазаля, Мартиновича, Печкі, я вам скажу і іншых некалькі чалавек. Хлопцы, таварышы прасілі, каб я спытаўся, паглядзеў, ну, можа, што не дайшло? Што ж, это можна, усміхнуўся гаспадар, устаючы. Давайте пройдзем у гэты пакой, прашу, адчыніў ён белыя дзверы. Каля сцяны ў суседнім, таксама пустым пакоі, нізкі і доўгі стэлаж. Дык тут яны, аказваецца, іхнія анкеты. Па адной з тых кожных трох, што запаўняліся на працягу зімы і вясны. Як іх многа, падумаў Алесь, на цэлую армію нашай палоннай братвы. Эх, таварыш, табе і не ўцям, колькі іх тут запоўнена адным почыркам. Ну, вось, напрыклад, ваша. Спакойна і прыязна гаварыў тым часам Зяблікаў. Глядзім на літару Р. Тут яна. Ёсць Руневіч Александр Миколаевич. Значыцца, ваша справа накіравана ў Москву 13 лютага. Для палонных, як вам вядома, тэрмін афармлення грамадзянства скарочаны з 8 месяцаў да 6. Такім чынам, таварыш Руневіч, над стэлажом, над постаццю чалавека, які гаварыў, у вочы якому глядзеў палонны ў чужым касцюме, вісеў партрэт, другі. Зірнуўшы на яго, Алесь пазнаў і адчуў сябе, як і пад Леніным, радасна і няёмка. Больш няёмка, нават пасля да холаду сцішнавата. Сталін, наш бацька, Сталін, яснае сонца, гэта ён чуў даўно, па радыё з Мінска, ад знаёмых падпольшчыкаў. Прасіл у Сталіна гаворыць прызнаннем, гавораць нават і ворагі. Дома ён чуў гэтае з газет, прычым не толькі з левых. Гаворыць пра яго і тут, у палоне. Скажам, той лысы
Сержант — адзін з заядлых лагерных палітыкаў, які ўсё ж лічыць, што ключык ад усяго трымае ў сваёй кішэні пан Сталін. Або тыя французы на пошце, паночкі з люлькамі, што, прастарыкуючы над вішыйскімі газетамі, часта і без іроніі згадвалі імя мосье Сталін. Немцы маўчалі пра Сталіна, праводзячы сваю з першага дня палону прыкметную Алесю стрыманасць. Што ж, дагавор не нападаць. Не вельмі зрэшты зразумелы дагавор, нават Крушына, падкаваны, вопытны ўздыхнуў аднойчы. Не разумею, Господі, але веру, што трэба. Стрыманасць, нібы нават прыязнасць, а за слуханне савецкага радыё — смерць. Іншыя словы пра Сталіна. Дэспат, тыран. Дома Алесь чуў не толькі ад ворагаў. Гадоў з 4 пасля таго, як пайшоў у СССР адзіны пасынкаўскі камуніст Цімох: «Бяжы, браток, ды падтрэсвайся!» Адтуль прыйшло неяк пісьмо на імя яго маці. Не падпісана, без зваротнага адраса, аднак усім, хто слухаў яго, сваякам і суседзям, ясна было, што гэта піша Міхаль, старэйшы сын сляпое цёткі Ганулі, савецкі рабочы, які застаўся ў Маскве з грамадзянскай вайны. Без лішніх намёкаў паведамляючы, што Цімоха забралі як польскага шпіёна і ворага народа. Міхаль пісаў: «Не першы ён і не апошні, дарагі наш брат і ваш, мамаша, сын Тимофей, у нас тут робіцца такое, больш нічога». І пісьмаў больш ад Міхаля таксама не было. А колькі паплакала наша старая, думаў Алесь, па Сергею. Няўжо і ён таксама польскі шпіён, вораг народа? Той Серожа, што не захацеў ехаць з намі ў буржуйскую Польшчу, што разгружаў вагоны, пілаваў дровы па дварах, але вучыўся, каб стаць савецкім інжынерам. Пісаў нам такія хорошыя пісьмы, так хваліўся савецкім жыццём. Сталін. Як гэты вобраз прымераць да самага высокага, да самага прыгожага, да чалавечнасці? Няхай сабе, скажам, з Цімохам выпадак, няхай за Сергея мне крыўдна як брату па-сямейнаму, няхай сабе і я яшчэ ўсё хісткі элемент. Але ж і не хісткія людзі, беззаветна адданыя рэвалюцыі, думаюць часта таксама, хоць і гавораць вельмі асцярожна. Так, на гэтую тэму пра 37 год, пра сталінскі дэспатызм яны, перадавая вясковая моладзь, спрачаліся між сабой і нават з Паўлам Сурагам, найбольш аўтарытэтным для іх камуністам, змагаром і пакутнікам. І ён адстойваў Сталіна. Гаварыў, што так трэба, што арышт і рэпрэсіі — гэта змаганне з контррэвалюцыяй. Сталін ведае, што ён робіць, і ясна, партыя і народ любяць свайго правадыра. І вы паменш прыслухоўвайцеся да варожай брахні. Але аднойчы з Алесем і Косцем Вярбіцкім утрох нават і Павел, да горкага суму разладжаны новымі весткамі з СССР, сказаў сваё слова скупое намёкам. І што ж ён, бацька, там вырабляе? Потым Павел пайшоў за кардон і прапаў. Толя піша намёкам: няма, не чуваць.
Як жа ён адчуваў сябе на допытах, у судзе, у турме, а можа і перад расстрэлам? Там, куды ён імкнуўся ўсім сэрцам, і дзе яго сустрэлі Паўла як ворага? Як зразумець усё гэта? Як спалучыць з цудоўным вобразам радзімы? Вось жа і Толя мой, шчыры і недурны, піша пра шчасце быць там, не проста дома, а именно там, на цудоўнай савецкай радзіме. І я ж хачу толькі туды, і мне вось радасна цяпер, што я ўжо блізка да шчасця, да волі. Мне вось і брыдка, да горачы брыдка, нават страшна, што ў думках я не такі. Ну, не зусім такі, хто там трэба. 13 лютага, 6 месяцаў 13 жніўня. Ваш тэрмін, гаварыў тым часам Зяблікаў, і будзеце дома на радзіме. Цяпер, як вы сказалі, Крушынін? Крушына. Да вы глядзіце, калі ласка. Караневіч. Крушына псеўданім. А, памятаю. Ён же, здаецца, паэт? Так, мякка сказаў, паэт. Сергей, Печка, трайны. Все анкеты былі тут. І ўсё гэта такое натуральнае ўспрымалася Алесем, як нейкая ледь не, цудоўная нечаканасць. Дайшоўшы да Мазалька, Зяблікаў усміхнуўся яго фотаздымку в анкеце. Стары знаёмы, устрывожаны, спалоханы такі прыйшоў і так усцешыўся пасля. Ну, а яшчэ каго паглядзім? Ну, пэўна ж, пра таго спытаюся, што загубіўся недзе, што быў на думцы, як толькі я выбіраўся сюды, як толькі заходзіў у гэты пакой. І вось таварыш Зяблікаў перабірае анкеты на літару Б. Богуш, Брычка, Бунчук, Бучаль, Буян, Быліна, Бутрыма. Бутрыма, бачыце, няма. Трывога чакання праходзіць, прайшла. І ён, Уладзік, пайшоў кудысьці зноў, дзе быў да іх сустрэчы летась перад уцёкамі. Як надоўга, Бутрыме? Як жа ты, таўкач, не здагадаешся з грамадзянствам? Няўжо ажно ў такую глухамань загналі? Прыйшла трывога, іншая. Моці, жывы ты ўжо? Пасля запалення на бульбу. О, не трэба гэтак па-бакску. Жывы ты, дружа! Хіба мо ліха пагнала ўцякаць? Словом, таварыш Руневіч, праз пару месяцаў мы з вами можам тут зноў пабачыцца, калі што не перашкодзіць. Гаспадар гаворыць гэта па-свойму спакойна, мякка, і вочы яго глядзяць на госця з адкрытай прыязнасцю. Ды словы яго апошнія пра перашкоду здаюцца Алесю нейкім інтымным намёкам на штосьці вельмі значнае. Каб нас да хаты, кажа ён, ды нашых хлопцаў чырвоную армію, мы б іх фашыстаў зубамі, здаецца, грызлі. Зяблікаў паглядзеў на Руневіча, як не тымі вачыма, падумаў штосьці неяк загадкава, адчужана усміхнуўшыся, сказаў: а, вось вы пра што. Ну і добра, з няёмкасцю злосна падумаў Алесь. Можа, я, скажам, ляпнуў, што не так, дык я ж гавару не толькі за сябе. А ты, таварыш дыпламат, чаго так далікатна стрыманы? Нават даеш адчуць тую сцяну, за якой наша воля, наш ратунак. Што? Толькі дагавор, ці, можа, я табе яшчэ чужы? Вы хацелі б яшчэ пра
пра каго спытаць, яшчэ пра што-небудзь даведацца? У гэтых па-ранейшаму прыязных роўных словах госцю адразу пачуўся лёгенькі намёк гаспадара на позні час. І тут Алесь схамянуўся, да болю брыдка адчуў сябе, раптам успомніўшы пра чалавека, таварыша, у чыім ён касцюме стаяў. Ох, дурань я, свіння! Яны, анкеты, засталіся на тым зялёным сукне, і разам з імі і памяць моя засталася. А думаў жа, што з гэтага і пачну. З адным нашым сябрам, можа, пяройдзем у той пакой, калі ласка, я вам яго анкету пакажу. І там ужо, трымаючы патрэбны дакумент перад грудьмі, тут вось напісана «Іван Іванович Непарэцкі». А гэта неправільна. Ён яўрэй, называецца Янкель, а бацька яго Давід, Довід Іче. Даведкі з дому таварыш не можа прасіць. Растлумачыць хатнім, што і як, таксама нельга. Хопіць, што мы яшчэ на лагернай пошце, самі, зрабіўшы гепфрит, перадалі яго бацькам, што Янкель жывы. Я вам расказваў, як гэта ў нас рабілася, а сам Непарэцкі так і сядзіць без вестак з дому, без надзеі на тое, што вернецца. Так, можа, вы, таварыш Зяблікаў, зоймецеся гэтай справай, паможаце? Такі хорошы хлопец, свой. Спакойны, ветлівы бландзін узяў з пісьмовага прыбора аловак, папрасіў Алеся анкету, якую той трымаў яшчэ ўсё аберуч. Як вы сказалі, яго сапраўдныя дадзеныя. Ён запісаў на краёчку анкеты і першы раз сышоў з дыпламатычна карэктнага тону, сказаўшы задумана з прыціскам. Так, фашызм. За дзвярыма ў яшчэ адзін пакой, які здаваўся дагэтуль таксама пустым, пачуўся раптам па-юначы бойкі, трохі какетлівы голас. Раечка, ты за меня не подежурила бы завтра, а? Я навеки твой должник, дорогая. И хитер же ты, Вовочка. Яшчэ больш молодой кокетливо протягнул девочий голос. Вроде бы у самой меня завтра не выходной. Ну что же, милая, данкешон. Спачатку Алесю просто прыемна было пачуць яшчэ два галасы адтуль, пасля ў наступны момант яго здзівіла ніколі, здаецца, нечутае слово «выходной». А шон ён весела, ён весела з пачуццём перавагі адзначыў неправільнае вымаўленне. І тады ўжо нарэшце ўспомніў падвязанага. У нас сёння непрыёмны дзень. І зразумеў, пора развітвацца. Адэкалон не раскоша, а гігіена. З плаката ў раённай цырульні гэтая ісціна трапіла да Алеся праз Толева пісьмо. Так сабе, проста дарэчы прыйшлася, каб выказаць штосьці ямчэй, і тут прыдалася таксама. Зноў, седзячы ў купе хуткага цягніка, праз акно назіраючы гэтую хуткасць па сілуэтах і агеньчыках, што імчацца насустрач, Алесь з усмешкай успомніў пра той адэкалон. І гэтае купе і хуткі цягнік не раскоша, а канспірацыя, як і чорны цывільны касцюм і партфель, і часопісы ды газеты, якімі ён важна забаўляўся, завідна. Так было калектыўна абдумана. Такі быў Андрэяў дарожны вопыт, так яны і смяяліся учора, калі хлопцы выпраўлялі яго, не праводзячы на вакзал, калі ён упершыню сказаў ім той цырульніцкі афарызм.
Акно ў купе не завешана, святло не ўключана, суседзі ціхія, фатер, мутер і пажылая тохтер маўчаць. Маўчы ды думай і ты. Зяблікаў быў, вядома, зусім не супроць таго, што госць ягоны, добра такі адвёўшы душу размовай, адчуў нарэшце і меру. А ўсё ж, які ён свой, добры хлопец. Да цягніка вам, таварыш Груневіч, цэлая процьма часу. Вы не хадзіце так сабе абы-дзе, а зрабіце вось што. Зусім блізка тут, адразу направа, а потым першы паварот налева. Славуты берлінскі зоапарк. Там ёсць што паглядзець. Купіце сабе білет. Дарэчы, грошы у вас ёсць? Ну і выдатна. Купіце таксама план і з Божай помаччу хадзіце сабе там да сваіх 20-30. Наўрад ці вамі хто зацікавіцца. Там, у буфеце, зможаце перакусіць. Всяго найлепшага. Нястомна, з дзіцячай цікаўнасцю ходзячы ад вальеры да вальеры, ад сажалкі да сажалкі, стомлена седзячы ў густой духмянай засені, алесь і там, праз пачуццё нязбыўнай сёння трывогі, успамінаў з нейкай хлапечай радасцю ў душы. Адэкалон не раскоша, а гігіена. А ўсё ж таксама і раскоша, чорт возьми. Так вось табе нечакана, звышпланава, мімаходзь паглядзець такое цудоўнае царство прыроды. Упершыню ў жыцці, на востраве, абкружаным вадой, зусім па-кашачы плюшчаць вочы не хто-небудзь іншы, львы. На зарослай лілеямі, зацягнутай раскаю водмелі, стаяць ружовыя, лірычна-маўклівыя фламінга. Валякаватыя пеліканы рохкаюцца свінячай пацешнасцю. Нікуды не ляціць, нібы прывязаны нейкай прысягай звычайны, нават падношаны бусел. Вялы, сыта блішчасты бегемот агромністай загадкаю ляжыць у басейне. Службова ці для пацехі гледачу, выставіўшы з вады маленькія, як адмарожаныя вушы. Невядома, навошта такія прыгожыя, так багата прыбраныя паўліны час ад часу вельмі дзіўна крычаць, задраўшы раскрытыя дзюбы у нейкім салодкім адчаі. Ну, а Берлін пабачыць — это што? Хоць і бачыў ты яго калі не праз вагоннае акно, дык толькі вакзал, метро, 3 вуліцы і зоапарк. А ўсё ж. Вядома, куды лепш было б таксама і цяпер не ў ноч глядзець, а праз акно любавацца светам пры сонцы. Узрушанасць дня, як ніколі яшчэ незвычайнага, да гэтага часу амаль зусім сунялася. Засталася толькі насцярожанасць, трывога, каб не знайшоў той нехта, хто спытаецца: адкуль, хто дазволіў, што везеш? Засталася расчуленасць, ціхая, трошки як быццам хмельная радасць успамінаў, выразных да самай найменшай драбніцы. Адтуль яна, гэтая радасць, з таго аазіса, з таго роднага дома, у якім ён прабыў 1 гадзіну і 40 мінут, цэлую вечнасць. Адзін толькі момант. Радасць? Толькі яна? А дзе ж твая злосць на таго самага Зяблікава і добрага, і свайго? А можа, і сапраўды яму нешчырым здалося тое маё
Мы б іх фашыстаў з зубамі, здаецца, грызлі. Глядзі, які ты ўжо зубаты стаў. А дзе твае думкі перад партрэтам? А белая салдацкая ануча дзе? А дзе твоё пакутлівае нежаданне быць простым механізмам смерці? Злуеш на асцярожную чужую усмешку дыпламата? А можа, табе проста прыкра, што Зяблікаў знешне вельмі падобны да Толі і усмешкай сваёй напомніў Толеву тую з пісьма? Зімой, працуючы на лагернай пошце, Алесь паслаў яму пад уласнай цэнзурай адзін свой ваенны верш. У вершы, пісаў потым Толя, нейкі налёт пасіўнасці, сентыментальнасці. Я перажыў на фронте не менш за цябе і маю права на заўвагі. Да таго ж яшчэ 17 месяцаў савецкага жыцця многае мне адкрылі, на што я глядзеў спачатку праз плёнку нявольніка, то польскага, то нямецкага, хоць і запэўніваў сябе ўсяляк, што я вольны як чалавек духу. Больш трэба мужнай актыўнасці, больш нянавісці да таго, што дастойна яе. У нас, браце, пішуць інакш. А можа, я, думаў Алесь, такім чынам злую на самога сябе? На тое, што засталося ў мяне ад ранейшага? 17 месяцаў савецкага жыцця. А я не быў там ані дня. І Зяблікаў. Дык што ж гэта, мой мілы пане, перабіў яго думкі, зусім нечаканы, зусім непатрэбны тут голас маўклівага фатара. Ды забаўляйце ж вы гутаркай, фройлян. Што гэта, малады чалавек? У голасе яго было і сытае дабрадушнае прастарэкванне, была, смалела, аднак, і бацькоўская крыўда. Ах, фаці! Фыркнула дачка, нервова бліснула вачыма і хутка выйшла з купе. Ну, бачыце, спытаў стары, а вінават, оказывается, я. Эх, малады чалавек, малады чалавек. Рукі яго зашчэпленыя кароткімі пальцамі на піўным жываце затрэксліся ад ціхага смеху. Алесь цвяроза адчуў сваю ролю, узяў сябе ў рукі, з усмешкай сказаў: прабачце, я і сапраўды няветлівы, мы гэта хутка паправім. Устаўшы, капысціў калідор, ён з прыемнасцю адчуў, што зроблена гэта зусім нядрэнна. Вось і фатар рагоча, і мутар ажыла, усміхаецца. Што ж, пачнём, калі так, забаўляць дзяўчыну. Адекалон, майн лібер, не раскоша, а гігіена. У лютэранскай вёсцы ў Памерані, дзе Алесь працаваў першую зіму палону, дзеўка ў такіх гадах, а бачыў ён іх там чамусьці вельмі нямала, была б тоўстай, спакойна чакала б свайго, хоць бы нават уяўнага шаца, працавала б, не раўнуючы як вол на гаспадарцы, часцей за ўсё пры жанатым браце, грунтоўна ела б тушаную з салам бручку, перад святамі хадзіла б з такімі самымі хрыстовымі нявестамі прыбіраць, упрыгожваць кірху, і ўсё было б добра і ціха. Гэтая ж фройлян працавала ў Берліне манікюршай. Ехала з бацькам на курорт у Тюрынгію, была адзіная дачушка, і цяпер, відаць, часта
плакала на лёс і ў самоце, і муштруючы гэтым бацькоў. А маладосць, галоўны шанс, праходзіла тым часам усё больш, не хочучы спыніцца, пачакаць, пакуль закончыцца вайна. Зрэшты, фройлянд была худая, плоская, недарэчна высокая, непрыгожая з твару, і какетства яе, нягледзячы на вопыт і тэхніку, толькі падкрэслівала убоства. А мне дык што да гэтага, думаў Алесь, праганяючы гэтым здаровым пачуццём нейкую жаласць. Яны стаялі побач перад апушчаным акном, глядзелі на зорнае неба, на сілуэтнае мільганне тэлеграфных слупоў, і то маўчалі трошкі, то зноў гаварылі. Больш гаварыла яна, бо для яго гэтая справа была даволі такі мазольнай работай. У рэдкія паўзы, калі яна пераводзіла дух, ён устаўляў, вельмі старанна ўзаважыўшы іх, некалькі ўжо зусім неабходных слоў, і вельмі рад быў, што фройлянд зноў завялася. Спачатку какетства яе праяўлялася і ў гэтай гуллівай паказной шчабятлівасці, добрую палавіну якой ён не разумеў, і ў даволі настойлівым смешна бездапаможным пабліскванні вачыма, а потым, калі калідор зусім апусцеў і адціх, яна нават кранулася плячом яго пляча, ды так і засталася, нават значна паменшыла шчабятню і ў паўзах пачала ўздыхаць. Даведалася б ты цяпер, што я не Геркурт, не інжынер з Рэгенсбурга. Як ты рванулася б ад мяне, а можа не? Можа, табе ўжо і гэта было б не страшна. Як не страшна было б, не спалохала б цябе, відаць, каб я цяпер, згодна сусветнай кавалерскай азбукай, палажыў табе руку на худыя шырокія плечы, пасля прытуліўся скроней да беднай вымуштраванай буклі тваёй берлінскай прычоскі. Яна чакала зусім ужо ціха, а потым, нават перасмыкнуўшы плячыма пад белай кофтачкай, шапнула: «Аднак жа холадна». Ды ён усё ж не прапанаваў ёй свайго пінжака. І пасля самай доўгай паўзы яна нарэшце ўздыхнула. «Позна ўжо. Спакойнай ночы, Геркурт». «Спокойной ночи», — сказал ён з блазенскім смешком у душы, христоснуўшы думкай: «Ідзі, дзіця маё, і больш не грашэй». А праз момант пачаў дакараць сябе: «Ах, свяценькі які, а? Які высокамаральны, сапраўдны мужчына. А што, каб гэта была не яна, а іншая, скажам, іржынка?» Ой! Ад раптоўнага ўспаміну, што хлынуў яго душу гарачай хмельнай радасцю, уявіўшы дзяўчыну і нават адчуўшы яе, Алесь ажно абапёрся аберуч на раму акна, высунуў твар на ветер. Нябачныя, імклівыя пякучыя крупінкі вугальнага пылу секанулі па вачах з усёй празаічнай, а то і варожай абыякавасцю. Вочы прыйшлося працерці хустачкай, больш галавы не высоўваць. А вобраз Слэчнай быў з ім. З новай сілай яшчэ раз прыйшоў, як часта прыходзіў і ўдзень, і ноччу, з мілай, задорна хвалюючай бубікопф, з лёгкай, ледь непразрыстай і моцнай да непрыступнай, як крэпасць, дзявоча матылінай вопраткай. Крэпасць, якая могла б аднойчы ўпасці, якая ўжо і падала ў яго
распаленай марамі фантазіі, і вочы, што так глядзелі на яго, і разгублена прагна салодка раскрытыя вусны, і грудзі, што так хваляваліся. Цуд мой! Калі ты і праўда быў, дык чаму ж ты ўжо цэлую вечнасць не вяртаешся? А можа, цябе не было? О, не! Паслязаўтра тыдзень з таго ляніва сонечнага паўдня, калі яна прыйшла па іх паднімаць раяль. Ух, зваліцца б яму зноў на ніз, ды толькі не разбіцца, смяяўся неяк Андрэй. А то засохне хлопец, так і не ўцяміўшы, было ў яго ці не было. Эх, Алесь Александр, замучыць цябе твоя цирлих-манирлих, хотя ты чисты такі святенькі, а умеешь першы лизнуть. Пайшоў ты ведаеш, нібы сур'ёзна злуючы, а больш здаволена адмахваўся Алесь. Не злаваў на Андрэя за кепікі, бо за імі ўсё ж таки бачылася яму і рэўнасць, а грубасць, ды не, адкрытая простота сябравых слоў не толькі не злавала, не бянтэжыла яго, але ж прыемна казытала мужчынскае самалюбства. Парасцей глядзі на гэта, паэт, больш сур'ёзна казаў Мазалёк. Это ж, браце, чорт ведама, як прыгожа, што вы тут, у гэтай няволі праклятай, пагрэліся б адно ля аднаго з такой дзяўчынай. Нават і Сергею чорт расказаў. І той увечар ад'езду знайшоў такі час, каб сам-насам сказаць: чуў, што грашок за табою юнача завёўся. Падміргнуў, закруціў галавою, засмяяўся: і ёлкі кашлатыя. Ну, годзе ўжо, кажаш, удвух па адной Марыхін уздыхаць. Па свойцы пачалі, па адным адбіліся чэрці ад рук. Па цэлым тыдні не бачу. Ну, жарты, Алеська. Іржынку за гэты тыдзень ні Алесь, ні Андрэй, ні хто-небудзь іншы з сяброў не бачылі. Як не бачылі, зрэшты, ніколі раней. З рэальнасці, так цудоўна адчутая Алесем аднойчы, яна як быццам і сапраўды ператварылася ў мару, у нейкі захапляючы, але прыдуманы ўспамін. Няўжо адыдзе, расплывецца ў памяці, як тая свецязянка Ніна, з яе таксама, ох, салодкім хараством. Ну, а Марыхін, каб яна тут была, каб яна тут стаяла побач, як тая, што недзе спіць, ці, можа, хліпае ў купе. Ці ён абняў бы яе за трыготкія мілыя плечыкі, ці пацалаваў бы, відаць, ушчэнт спалохаўшы гэтым беднае вясковае ад роднай хаты адарванае дзіця. Яна ж і так боится іх з Мазальком. Падасць каву і махендрала, як кажа Андрэй. Што ж яе так напалохала? Ці, можа, гэта так сталасць прыходзіць, стандартная, з Хайль Гітлером, як усё тут? Прыехаў Алесь на світанні. Ішоў па ціхай, халаднавата чыстенькай вуліцы, стараўся не грукаць, нават не шоргаць моцна туфлямі па плітах тратуара, то з вясёлай ужо апошняй трывогай і асцярожнасцю пераможцы, то як быццам стаіўшыся перад усходам сонца. Хутка
Яно пакажацца за сасновым узгоркам, адвечнай радасцю зноў затрапечацца ў ягонай ласцы лістота на верхавінах дрэў, загарацца мансардныя і слухавыя вокны залатымі абрусамі мякка утульна гасцінна засцелюцца ўсходнія скаты крутых высокіх чарапічных дахаў. Ды гэта што, весело думаў Руневіч. Цяпер бы мне прачнуцца дома ў гумне, убачыць гэтую нядзельную зару прашчыленны дзвярэй, пад шчэбет ластавак і цёпла, як сказкі, кукарэку. Адчуць бы басаножка зытліва вогкі жвірок на сцежцы, абапал якое расу на траве хоць узбанок збірай, як буякі. Цяпер бы мне да смеху холадна пячы свае грудзі і плечы сцюдзёнай вадой каля студні, да чырвані нацерціся хрусткім духмяным кужалем ручніка. А потым да снедання ціхенька сесці каля акна, расчыненага ў мокры, расчырыканы вераб'ямі садок, і пісаць. Пісаць, даўно забыўшыся і добра радасна памятаючы, што ты і ўчора, і пазаўчора, і заўсёды цяжка працаваў на хлеб, на такую вось поўную хвалявання цішу. Ён усміхнуўся, успомніўшы, як калісьці гадоў ужо 7 таму назад жыў тыдзень у сястры, што ў той год аўдавела. Памагаў ёй управіцца з маладзьбой. Ахвотна і моцна стамляўся, але ж неяк увечары не вытрываў, прысеў да лямпы і стаў запісваць у блакноце верш, складзены ў дзень пад гул малатарні. Ён захапіўся, чыркае, спакойны, што ў хаце нікога няма, а з печы за ім назіраюць хітрыя вочкі другакласніцы Валі, меншай волеччынай сястры. Глядзела яна, глядзела і кажа, нарэшце з такім шчырым выразам недаўмення і перавагі: от дзедуны сеў і піша. І буду пісаць, зноў усміхнуўся Алесь. Бо навошта ж я столькі побачыў, адчуў, перадумаў? Бо недарма ў душы маёй жыве і ўсё крышталізуецца, упэўнены, што і нам, шмат пакутнікам беларусам, нароўні з усімі дадзена права жыць сапраўдным жыццём, што і нам на нашай бясконца дзіўна жывучай па-народнаму невычэрпна багатай мове давядзецца сказаць чалавецтву наша вялікае братняе слово. Ён успомніў: у нас, браце, пішуць інакш. Ужо без крыўды успомніў, без горычы, і усміхнуўся. Ну, што ж, паглядзім, абы мне толькі вырвацца туды за высачэзную і непрыступную для ворагаў сцяну, у родную краіну волі, міру. Сонца яшчэ не паказалася з-за саснова-зялёнага ўзгорка, калі Алесь, як і дамоўлена было, лёгенька пастукаў кіпцямі в акно ціхага доміка на ўскраіне. І як дамоўлена было, яго чакалі Крушына і Непарэцкі. Асабліва, відаць, не спалася Янку. Разам з Сергеем ён распытваў пра ўсё, а ва ўсім, вядома ж, найбольш пра сябе. Што з ім будзе, як радзіма падасць яму руку. І радасна расказваючы пра ўсё, Алесь, як горкі грэх перад дружбай, хаваў у душы той выпадак, што ён толькі ў канцы размовы з Зяблікавым успомніў пра Янкаву бяду. Цяпер лажыся, хлопча, і паспі, сказаў Крушына.
Вось табе маё ложа, а мы сабе пойдзем у сад пакурам, Яначка, пабалакаем са сваімі і ў людзях, як дома. Гэтае адчуванне прыйшло тады, калі гарачая шчака прыпала да ўжо астылай ля расчыненага акна падушкі, калі вочы, што толькі пабачылі, самі шчасліва закрыліся. Адны толькі гукі чуюцца адтуль, адкуль ідзе духмянасць роснай раніцы, смачнае, сытае, інтэрнацыянальнае цвірканне баварскіх вераб'ёў. Адна толькі ўсмешка на развітанне. Адэкалон не раскоша, а гігіена, бо раскоша такі вось тройчы заслужаны сон. Абуджэнне прыйшло вельмі хутка. Калі ён ачнуўся настолькі, што пазнаў над сабою Сергею твар, пачуў яго голас, да свядомасці не адразу дайшло, не адразу здалося сур'ёзным, рэальным. Алеська, голубе, вайна! Москва нарэшце ударила. Родная гора. Познім ліпеньскім вечарам Эрна Граб сядзела ў сваім убогім пакойчыку каля адчыненага акна і без агню чакала новага палюбоўніка. Густаў, брат яе, працуе гэты тыдзень у начной змене і прыйдзе толькі пад раніцу. Рускія ў суседнім пакоі, акно іх побач і таксама адчынена. Нядаўна вярнуліся з работы, і малы Андрэас ціха грае на гітары. Ён гаворыць штосьці, яшчэ раз паўтарае тое самае, і гэта, відаць, азначае па-іхняму, каб вялікі Алекс спяваў, бо вось ён ціха заспяваў пад гітару таксама прыгожа і чамусьці сумна. Дзіўныя хлопцы, маладыя, вясёлыя, а да Эрны не ідуць. Да і зусім, відаць, не ідуць да дзевак. Хто іх ведае? Спачатку яна толькі пасміхалася ім ды падміргвала, потым пачала намякаць. Пасля таго, як яны пакінулі піць каву ў гэтага чорта Грубера, яна прапанавала ім варыць сама, шмат салодзіць і беліць, сама ўзялася мыць ім бялізну, і вось мые і гладзіць, а яны як манахі. Ці, можа, вельмі баяцца? Хто не баіцца? Зімою да я хадзіў адзін, таксама іхні, да ўжо зусім не палонны, а нейкі начальнік у шталагу, Коля Карнач. Ага, Коля Гуд. Ён па-нямецку гаворыць як немец, ён добра плаціў. Ён казаў, што з ім не трэба баяцца, бо ён таксама арыец і нацый. Ды з немцам ўсё ж такі лепш, спакайней. Вось і цяпер прыйдзе свой салдат Ганс Вайнценброд, з якім яна пазнаёмілася ў нядзелю каля піўной. Стары ўжо хруль, але хлеба, казаў, прынясе і да хлеба што-небудзь. З мясам яна тым часам уладзілася вельмі добра, а хлеба ўсё малавата. Густаў, дурніца гэты, прыносіць толькі па 12 марак кожнай пятніцы. Што застаецца ад аліментаў яго прыгажуні, а хлеба трубіць шмат. І з сабой жа бярэ таксама. Фрыца таксама ўжо не малы, і жарэ, і крадзе яшчэ, як ты яго не бі. Дурны, падла, па бацьку. Той фрэхер зрабіў ёй фрыце, і некуды уцёк. Шчасце яго, што это было яшчэ пры Гінденбургу.
а то б яго фюрер злавіў і прымусіў плаціць, як Йогана за гельду. Йогальд не піша ёй цяпер нічога, а тады, калі быў дома, таксама цураўся. Грошы на гельду прысылаў ёй спачатку бухгалтар пільні, дзе Йоган працаваў, а цяпер яны ідуць з 3679 нумара палявой пошты. Колькі ты грошай! Аднак жа Йогана, а не горста фрыцавага бацьку Эрна лічыць сваім мужам, бо яна ж і шкадуе толькі гельду і зусім яе не б'е. І ўсім сваім палюбоўнікам кажа, што сама яна, Эрна, замужам, што муж таксама на вайне, бо гэта неяк лепш, зручней. Ага, чарень, вось дзе добра пашанцавала, нават, здаецца, і не страшна. Яна тады мыла ў пральні, а ён пакруціўся спачатку перад дзвярыма, а потым такі зайшоў. Яна сказала, чаму ён заўсёды толькі працуе, то на бойні, то ў ледніку, няўжо гэта па-ягонаму не зашмат. Ён сяк так адказаў, што гэта ж за гэта яго і кормяць. Спыталася, ці жанаты, а ён сказаў, што даўно і што дзеці таксама ёсць. Твая фрау там цяпер гуляе з нямецкімі салдатамі. Хай гуляе, і мне яшчэ застанецца. Я тут гуляю з нямецкімі дзеўкамі. Як ты гуляеш? Ты чапаешся з грубаравымі прадаўшчыцамі? А яны яшчэ козы. Табе трэба не тое. Ты ж мужчына. Тады ўжо ён асмеліўся. Я прыйду сёння да цябе. Чаму ж прыходзь, толькі мяса прынось. Чарань спачатку не хацеў, аднекваўся, ўвечар прыходзіў, вядома. І свініны прынёс, і быў зусім мілы, як немец. І ўжо 3 разы заходзіў, таксама за мяса. Толькі тады, калі гэтых вось, што спяваюць ціхенька, дома няма, або спяць яны, баіцца, кажа, што будуць пакепліваць. Каб столькі аднаго таго страху было. З двара на ўсходах наверх пачуліся цяжкія крокі. Ганс, падумала Эрна, устала, зачыніла акно, пусціла паперу зацямнення, яшчэ раз штурханула фрыца. Спі, бо заб'ю. І асцярожна пайшла да дзвярэй. Цяжкія крокі загрукалі наверсе, на пляцоўцы, аднак мінулі яе дзверы. Нешта жалезнае стукнула па ўмывальніку, і зусім, здаецца, не Гансаў голас вылаяўся. Ах, сакармант! Што ж гэта? Пастукаў да палонных і пайшоў туды. Што за ліха? Эрна ціхенька адчыніла дзверы і выйшла ў калідор. Ключ у дзвярах рускіх тырчаў, як заўсёды, звонку. Затаіўшы дух, асцярожненька выняла ключ, заглянула. Ага, гэта бацька Марыхін. Таксама салдат, той дзівак, што прасіў днямі грубара пільнаваць Марыхін, каб салдаты не сапсавалі яе. Ён стаяў пасярод пакоя і голасна гаварыў: «Грай, камерат, вясёлая!» Вось што грай, як яго? Я памятаю. У вас пабяруцца за рукі хлопцы з дзяўчатамі і пяюць тара-ра, тара-ра-ра. Гэтак, во, гэтак. Высокі Алекс сказаў нешта малому Андрэасу, той зачыніў акно і зайграў вясёлыя. Так, коробушка, так,
амаль крычаў салдат. О, я ведаю, Русланд Камеранден. Я ведаю. 3 гады ў палоне. Кременчук, В'ятка. Добрые люди. Immer und каша, але я вельмі хутка прывык. Каша таксама зергут. І водка шмат, зашмат. Іграць і спяваць гэтакво прысядаючы. Добрыя людзі. У Кременчук я працаваў у Петер Иванович инспекарня Осакармент. Это были нядрэнныя гады майго жыцця. О так, фертых коробачка. Ну дык іграй вось гэта Кузница. Не ведаеш? Ну и покинь. Кузнец по-нашему Шмидт, а я Отто Шмидтке, амаль тое самое. Отто Шмидтке, гефрайтер 306-го запасного пехотного полка, а дома Армер, Думер, Тойфель, по-вашему, пятный. Глупый чорт. Сборщик молока, ночны вартаўнік і вось такі маленькі бауэр у нашай вялікай вёсцы Регенвальде. 2 коней, 7 моргенаў зямлі, луг, поле і поўная хата дзяцей. Прыгожыя, славные дети. Моя старейшая Марихен тут, у Грубера. Вы ведаете Марихен? Ён прысеў на крэсле перад вялікім Алексам і, дзіўна гледзячы на яго, пачаў цішэй. Камераден, я вас прашу, не чапайце моя дзяўчынку. Я вас ведаю, русских, русский гуд, але русский таксама бывае плять, большой плять, с женщиной, с девкой. Ах, так. Да что вы, гер Шмидтке, пачаў Алекс, не бойтеся, мы разумеем вас. И яшчэ говорю. А малы со сваёй гітарай маўчыць, усміхаецца. Потым зноў пачаў Шмидтке. Я быў сёння там, Камераден у Грубера. Я прасіў яго, тоўстага Ройбара зноў, казаў яму, нехай лепш Марихен болей працуе, але ноччу нідзе не валочыцца. І ён мне абяцаў. О, я ведаю, ён рад быў бы, каб яна працавала все 24 гадзіны. Праклятыя сабакі. Эрна раз по разу подтягивала ў рот сліну і глядела, не адводзячы вачэй. Дурань стары, майн год. Якіх яшчэ дурняў на свеце няма? І што ён думае нарэшце са сваёй Марихен? А, нахлептаўся. Я, Камераден, хутка на фронт. Загаду яшчэ няма, ды мы ўжо самі чуем па духу старыя салдаты. О так, але я не дурны, Камераден. Я ўжо раз ваяваў, я ўжо раз зарабіў, і я ведаю рускіх. Я ў першы ж дзень рукі ўгару і туды. Дезертир? Наплевать. Золото
Золото ўсё, камарады, на мы. Ну, так, я рускага, а ён мяне. За што? Гітлер нам абяцае кожнаму аўтамабіль. Мой сын, мой Вальтер, солдат. Я таксама солдат. 2 шміткі, 2 аўтамабілі. А? І трэба будзе 2 гаражы. Осакармент. Ай, іграйце га, ну, іграй і плач. Нашы вашых далёка загналі. І я вось плачу. Ад радасці? Я буду рад, камараден, калі мы з Вальтарам хоць ракам, але вернемся да хаты. Калі я зноў убачу сваю сям'ю, сваю хату, свае коні, званочки. Вы ведаеце мае званочки? Такія во 1, 2, 3. І гэтак во імі дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь-дзінь. І крычу на ўсю вёску. Ой, так, па-іхняму, калісьці зноў будзе таксама. Яны будуць загады пісаць, а я званіць званочкамі і крычаць на ўсё горла склікаць. Сёння сход у 19 гадзін, аддавайце коней, заўтра сход у 18 гадзін, аддавайце кароў, паслязаўтра сход, ну, яшчэ раней, аддавайце грошы на залатую кнігу ахвяраванняў. А ваши дзеці, бацькі, браты, музыкі даўно ўжо там. Яны не вернуцца, можа і ўсе. О так, хто ведае, што лепш. Можа, мне не званочкі трэба, а трэба стань пракляццем. А я ведаю толькі адно. За ўсё на свеце нашы з вами, камараден, кроў і пот. Нашы, бо мы з вами арме думе тойфельн, петны, глупы чорт. Поясница уже заболела, так стоять, але эрна стаіць, толькі моўчкі подцягвае сліну. Чаму бо ён такі дурны, гэты шміткі? Ён у гестапа захацеў, сам галаву пад секеру. Другія думаюць, але ж маўчаць. О, той гаворыць, Алекс, тое самае. Дык ён жа вораг рускі, і малы памагае яму, смешна крывячы словы. А гэты дурань п'яны, рукі ім цісне, ляпае па плячы. Осеў, зноў за сваём. Всё як усё, камараден. Усё як усё, толькі я вас прашу. Не чапайце, Марыхін, вы маладыя, я ведаю. Дык тут жа вось побач жыве адна старая хлюндра. На военны час добра. Ходзяць жа нашы салдаты. Ух, пракляты п'яны сабака, прасіпмела сама сабе Эрна. Што я зрабіла табе, а? Другая за гэта... О, Ганс ідзе. Па ўсходах знізу пачуліся крокі, Эрна прыкінулася, што не чуе, і з хітрай усмешкай на заслененым роце пачала цікаваць праз замок па-ранейшаму. Ганс Вайценброд, козёл без рог і барады, ціха падкраўся і палапаў яе па шырокім адстаўленым
загуменне. Ну, Мілка, шепнуў ён, як маешся? Эрна хихикнула в адказ на пяшчоту і, пагразіўшы госцю, каб маўчаў, паказала: «Цікні». Ганс нагнуўся, заглянуў замочную шчыліну. «А, Шмітке», — шапнуў ён, — «і ён быў у цябе? Ды што ты? Паслухаў бы ты толькі, што ён вярзе. І няхай сабе, выпіў, відаць. Іх батальён, у нас гавораць, заўтра ці паслязаўтра на фронт. Ну, хадзем». За сцяной яшчэ ўсё гамоняць Шмітке і рускія. Эрна ляжыць ад сцяны і ціха ў змроку скардзіцца. А я толькі, як дурніца, шкадую яго Марыхін. Што грубары душаць яе работай, што не пускаюць нікуды. Пракляты п'яны сабака. Старая хлюндра, а? З маімі 33. Ты чуеш, Ганс? Гость адказвае задыхана. Ай, дзе там? Ты яшчэ... Ой, ты гавары, а я слухаю. Нехта маленькі прачнуўся ў другім кутку пакоя, заварушыўся там, застагнаў. «Муці! А, сакарман!» — зашапялявіла Эрна. «Хто там?» «Гельда, моя дачушка, 4-й годзік, трохі хворая. Хлеб я, вядома, прынёс, і мармелад таксама там на стале ў партфелі, глядзі». Эрна ўстала, вобмацкам знайшла на стале партфель, у ім булку салдацкага хлеба і загорнуты ў хрусткую паперу згустак мармеладу. Моўчкі пачала рабіць малой бутэрброд. Фрыца не спаў і ўсё чуў. Цяпер, калі салдат сказаў пра хлеб і мармелад, яму таксама захацелася есці. Калі ж Гельда ўзяла лустачку і пачала яе, пястунка, плямка джаваць, Фрыца не вытрымаў і, прыпадняўшыся на локці, сказаў у той бок, дзе быў госць: «Вы? А я знайшоў раз 2000 марак. Вы?» Так ён прасіў ужо не ўпершыню, лічыў, што яго за такую знаходку пахваляць і ўзнагародзяць абавязкова. Ды маці зноў, як і раней бывала, з ціхай шапялявай лаянкай куксанула фрэхера, і ён нырнуў пад пярыну. Лгун пракляты! «Хто гэта зноў?» «Мой хлопец, Фрыца, 9 год», — адказала яна, пералазячы да сцяны. «Тут у цябе прытулак, ці што? Ты звар'яцеў, чалавеча. Мой муж на фронте». Вайценброд ціхенька, хрыпла засмяяўся, шчасліва заплюшчыў вочы. Ён ужо ведаў ад салдатаў гэтую гісторыю з мужамі. Эрна пакрыўджана маўчала. Пачакаўшы трохі, госць пачухаўся, пазяхнуў працяжна. «Всё на свеце дзярмо». А потым палапаў гаспадыню па пышнай халаднаватай мякаці і шэптам спытаўся: «Ну, як было?» «О, вядома». А тады, памаўчаўшы з усёй пяшчотнасцю: «Ганса, мілы, знайдзі ты мне, я прашу, маладога хвацкага салдата. Бачыў яе. А Шмітке што пра цябе гаварыў? Дурань, не мне. Я хачу яго звесці з гэтай самай Марыхін, на злосць таму вар'яту. Другая на маім месцы не тое б яму зрабіла. Чуеш, яшчэ ўсё нешта там балбоча. Ай, п'яная свіння!» «Так,
Тут трэба атлёта, падумаўшы, сказаў Ганс. Дзяўчынка мусіць шыкам, не руш. Я, напрыклад, лепш іду да абвучанай. Праўда, каштуе трохі, але затое без клопату. А там трэба яшчэ пахадзіць, пагуляць у каханне. Трэба быць маладым. О, вспомніў. Ёсць у мяне адзін. Вілі Зонтах, лётчык. Огонь! Ганса, мілы. Ну, добра ўжо. Я пагляджу. Дзіўна, Алесю. І 1 верасня ў 39 і 22 чэрвеня сёлета яго будзілі голасам незвычайнай трывогі. Вайна! Першы раз у польскай зямлянцы з юначым бездумна вясёлым надпісам над дзвярыма «Староннім уваход сурова забаронены». Другі раз у чыстым нямецкім пакойчыку з вішнёвай лістотай перад акном з полюсна іншым непісаным заклікам у душы «Сваіх вітаем вялікай радасцю». Першая раніца была пачаткам жахлівай нелюдскай справы – вайны. Другая здалася пачаткам доўгачаканага з усходу вызвалення. Не толькі для іх, беларусаў. Польская, з вуснаў старога сяржанта, ключык ад усяго трымае ў сваёй кішэні пан Сталін. Югаслаўская ва ўздыханні палонных. Русія наша сладкая, чаму спіш? Шэпт некаторых французаў, з якімі дружылі Алесь, Крушына, Трайны. Прыйдзе дзень, і мы адчынім браму лагера, выйдзем адгэтуль з чырвоным сцягам. Наімная усмешка бельгійца Поля у пілотцы з кутасікам на лбе, мілага юнака, што прыходзіў беларускі барак з акардэонам і на заканчэнне свайго асцярожнага канцэрта паміж нараў яшчэ цішэй іграў інтэрнацыянал, а потым пытаўся з іскрамі ў вачах: «Ты ведаеш, чаму я гэта іграў? Ты ведаеш?» Чакалі усе. Нават і тыя, хто не вельмі задумваўся, а што ж будзе далей пасля таго чырвонага вызвалення. А што ўжо казаць пра тых, каму ўсё на ўсходзе было хвалююча родным, выпеставаным сардэчнай тугой? Масква нарэшце ударыла. Сцяна, пад якой амаль 2 гады дзіка шумелі і брудна пеніліся хвалі фашызму, хвалі яго затоенай, замаскіраванай нянавісці, магутная і непахісная сцяна не сцярпела больш. Пачула стогны і просьбы ахвяр карычневага патопу і сама ўсім сваім караючым цяжарам абрынулася ў гэты бок. Крушына, Непарэцкі, Мазалёк, які ўжо быў таксама тут, у доме фрау Хазіаман, сябры віншавалі разбуджанага Руневіча, зноў віншавалі адзін аднаго, ціха ўзахлёб смяяліся ад радасці. Вось як ідзе яно, іхняе вызваленне. І гэта было не наіўнасцю, не толькі жаданнем або ілюзіяй, міражом. Калі яны, распаліўшы пліту на ўздзіва шаломленай гаспадыні, палілі анкетныя бланкі, якіх Алесь прывёз амаль поўны партфель, радыёпрыёмнік, урачыста ўзнёслым, нават устрывожаным голасам Геббельса перадаваў выступленне фюрера. «Мои нямецкія свайчыннікі, нацыянал-сацыялісты, салдаты!» СССР меў на мэце ў патайным супрацоўніцтве з Англіяй скаваць нямецкія сілы на ўсходзе. Апошняя нямецкая спроба прыйсці да згоды, леташні прыезд Молатава ў Берлін,
не ўдалася з-за непамерных савецкіх патрабаванняў. Саветы ўвесь час узмацнялі свае сілы на граніцы з Германіяй, у змове з Англіяй падбухторвалі да бунту Югаславію. Апошнім часам рускія пачалі ўсё больш ды больш актыўна парушаць нямецкую дзяржаўную граніцу. Яны вось-вось павінны былі абрынуцца на Дойчланд неверагодна вялікімі сіламі, і таму ён, фюрер, вырашыў зноў даверыць лёс і будучыню рэйха вермахту. Так зразумелі палонныя гэтае выступленне. Зноў тое самае, агорклае за 2 гады. Мы, немцы, не хацелі вайны, нам навязалі яе, на нас напалі, на нас хацелі напасці, але мы апярэдзілі, бо з намі Бог, як і напісана на спражках. Старенькая, больш як заўсёды забітая фрау Хазіман, стоячы ў парозе, нібыта ўжо не гаспадыня ў доме, плакала. І ў плачы яе, і ў словах была надзея, што яны дагэтуль толькі палонныя, якіх яна, ці ж няпраўда, і шанавала і даглядала як сваіх, не дадуць яе потым у крыўду. І гэтае потым вось-вось не за дзень, дык за тыдзень. Это ж Руслянд, таямнічы і каласальны, чырвоны і грозны Руслянд. Яна была не адзіная, старая Хазіман. Яна была для нашых хлопцаў толькі першай з немцаў, якія, як здавалася, ўсе былі ахоплены ў тыя дні трывогай і страхам. Некалькі першых дзён нямецкае радыё пра падзеі на ўсходзе маўчала. Былі толькі заклікі, маршы і ні слова пра поспехі. Рабочыя на Дэтагу, кліенты заводскай кантыны, прахожыя на вуліцы, пакупнікі і прадаўцы ў магазинах, куды заходзілі Алесь з Андрэем, жыхары Грубаравай камяніцы, усе немцы, з якімі хлопцы сутыкаліся, або маўчалі панура, прыціснутыя грознай невядомасцю, або нават паддобрываліся да іх нявольнікаў, прадстаўнікоў той сілы, якая там на ўсходзе вырашае і вырашыць штосьці неверагодна небывала страшнае. Маўчаў нават плюгавы Вольф, шыракароты раскарака слепа закаханы ў фюрера. Маўчаў, глядзеў атарапела слязлівымі вочкамі і працаваў павальней. Паддобрывалася да энтлясанаў нават сама багіня піва і яды, магутная вусатая фрау Ірмгард. Аднойчы яна, не гнушчыце ад сала, без лішняй асцярогі, моўчкі, толькі з усмешкай паказала Руневічу і Мазальку маленькі баявы кулак, рот-фронт. У тыя дні яны, нявольнікі, хадзілі ў вялікай асцярожнай радасці імяніннікаў. Хлопцы, трэба пакуль што маўчаць, гаварыў Крушына. Мы пакуль што ў іхніх руках, на нас у іх сілы хопіць. Вочы ў жменю і асцярога. Жах на душы палонных абрынуўся нечакана. Пасля некалькіх дзён маўчання, як аказалася, раптам толькі напальвання атмасферы, радыё грымнула страшным трыумфам. Усе атакі рускіх адбіты, нямецкія войскі пайшлі ў наступленне. У доказ назвы захопленых гарадоў. Неверагодна. Брэст, Беласток, Мінск, Львоў, Каўнас. У доказ чорныя стрэлкі на картах, якія б'юць у вочы з кожнай сцяны, стрэлкі, што лезуць у сэрца ржавым жалезам, з кожным днём, з кожнай зводкай глыбей ды глыбей.
у доказ кадры кінахронікі. Свеце мой ясны, гэта ж выходзіць так. Калі чужога б'юць далёкага, дык можна гаварыць пра аперацыі, калі ж на карце родныя назвы. За гэтым словам ужо не стратэгія, а чалавечая родная кроў. Забойство пад рогат, песню і свіст. Дагэтуль былі пазыўныя заклікі, фанфары і песні, якія датычылі іншых. Ну, на Англію, на Францыю, якія датычылі іншых. Ну, песні, фанфары, а іншыя ці іншыя гэганы, песні і маршы бяздарна, бесчалавечна крыклівыя. Цяпер з'явіўся лямант Гэган Руслянд. І я ўжо некалькі дзён не магу яго выкінуць з памяці з ударанай утрапеннем душы. Пад прымітыўны, як быццам Вольфам прыдуманы маршавы свіст, з імглы на бель экрана выплывае драпежні карол з вянком і свастыкай у кіпцюрах. А за арлом ідуць, мяняюцца карціны іхняй стратэгіі, нашай ганьбы і болю, сардэчнага горкага да панурых глыбіняў адчаю. У той нядзельны адвячорак, калі Алесь з Андрэем трапілі ў кіно, ішла ўсходняя хроніка з баёў за Беластотчыну. Па родным блакіце паўзлі белыя воблакі з папялістымі донцамі, а пад імі сіва-зялёнай сталлю хваляваліся жытнёвыя нівы. Так ён іх бачыў, Алесь. Хоць хроніка была не каляровая. Шэрыя хаты, палосы свірепы, рэчка, бор, пералескі. На гасцінцах спрадвеку палітых крывёй і слязьмі. На тых гасцінцах, дзе так нядаўна расцвіў народнай радасцю верасень уз'яднання, вартуюць закарэлыя ў тузе пагнутыя векам бярозы. Ох, Беларусь, Беларусь! У летнім пыле гасцінцаў, бясконца, нахабна, пад маршавы бяздушны свіст, закасаўшы рукавы, як разнікі, і пазнімаўшы каскі, як на вясёлых манеўрах, ідуць, зубаскаляць і топчуць пад кутымі ботамі вахманы. Тыя самыя, што летась крычалі, распіраючы вузкакалейны састаў то рогатам, то песняй пра разгром Францыі. Тыя самыя, што на польскім турэмным двары рвалі душу на часткі лямантам пра канчатковую, апошнюю пагібель Польшчы. Тыя самыя, муштру якіх палонныя бачылі праз драты, флейты і грукат якіх сустракалі на вуліцах гарадоў. Тыя самыя шэра-блакітныя, мільёнагаловыя, усе на адзін твар. Ды ўжо не алавяныя, ужо і нашай крывёю крывавыя звышчалавекі, заваёўнікі свету. Гараць нявінныя хаты. Галосяць маці, плача дзетвара, гіне праца і хлеб. А ў рэдкім сасонніку, каля пакінутых ці перавернутых гармат ляжаць, валяюцца трупамі хлопцы і дзядзькі, уткнуўшыся хто тварам, хто астрыжанай патыліцай стаптаную глыбокую квяцістую траву. Такія хлопцы, як Толя, з назаўсёды пагаслай хітрынкай у чыстых разумных вачах, як Костя Вербіцкі ці Павел Сурага, што калісьці стаялі без шапак сярод збажыны, журботна ўражаныя непатрэбнай смерцю Горкага. Як дзядзька Барыс Харута,
з цэлым светам недапетых песень тваёй маладосці, як ціхі суседскі Володя і быстры Сцёпка, з якімі ты пад звонкі смех маленства у дрэмучым гушчары малінніку лавіў, як райскую птушку, пушыста-белага чырванавокага труса. Такія хлопцы, як сотні і тысячы іншых, назаўсёды цяпер незнаёмых табе суайчыннікаў. Унукі, дзеці тых, каго ты любіў дагэтуль толькі здалёк па кнігах ды песнях, называючы словамі простымі, неабдымна прыгожымі. Рускі народ, украінскі, башкірскі, грузінскі. Тыя цудоўныя хлопцы з-панад Волгі, з Паміра, з Якуціі, якім так нядаўна кідалі пад ногі і на танкі астры, вяргіні, жоўты прастрэл з дзявочых пасынкаўскіх агародчыкаў. І русыя, і чарначубыя, і рыжыя калісьці дома, пасля даведзеныя да стандарту машынкай казарменнага цырульніка, цяпер все аднолькава спачвараныя вайной. Яны ляжаць, уткнуўшыся ў траву, на радасць кінааператарам спакойна. Людзі, якія павінны былі прынесці сюды вызваленне, пра якіх з найбольшай, калі не апошняй надзеяй, яшчэ так нядаўна думаў увесь палонны інтэрнацыянал. А вось яны, незабітыя, у няволі, у доўгіх, непадпяразаных гімнасцёрках, у куртатых галіфе, босыя, аброслыя, з бездапаможнымі, безабароннымі рукамі, з жахам і утрапеннем у позірках. У кіназале малады жывёльны рогат, прастадушнае цмаканне расчараваных, нават і тых, што нядаўна ў думках сціскалі кулак у ротфронтаўскім прывітанні. А ў душах нявольнікаў боль і разгубленых. І трэба было маўчаць, калі да цябе звярталіся немцы. Ну як? Падабаецца? Тыя самыя немцы, што нядаўна радаваліся смерці толькі палякаў, французаў, англічан, югаславаў, арабаў, неграў, што рады цяпер яшчэ больш смерці тваіх суайчыннікаў. Рады былі б, вядома, і тваёй пагібелі, калі б толькі ведалі, што ў тваіх думках. Да і так ужо звярталіся не па-ранейшаму, не стрымана з-за дагавору, а як да ворагаў. Амаль такіх самых, як тыя, што недзе ўцякаюць на ўсход, бягуць, паразуваўшыся па збожжы, да Москвы, якая будзе, Хайль Гітлер, узята літаральна днямі. І трэба было моўчкі, глытаючы горкую злосць і крывавыя слёзы, самотна думаць, а ў гурце верных сяброў асцярожна шаптацца, што ж усё-такі зрабілася і што там робіцца на ўсходзе. Няўжо нашы і праўда ударылі першыя? І так няўдала. Няўжо і праўда, што хацелі ударыць, але не выйшла? Нас ашукалі, апярэдзілі? Няўжо, каб нашы першыя ударылі, гэта было б не ўзгодзе з бальшавіцкімі ідэямі, з пачуццямі і думкамі ўсіх тых, што хочуць міру і свабоды? Няўжо наш боль цяпер боль толькі наш, бо мы адтуль, бо гэта наш народ у крыві,
бо гэта наша зямля под нагамі, под гусеніцамі, под бомбамі фашызму. Не, бо гэта ж яна, не абы якая, не проста наша толькі радзіма. Фашызм замахнуўся не проста на яшчэ адну краіну, на яшчэ адзін народ. Ён замахнуўся смяротна на краіну людской надзеі, адзіна новую, найбольш разумную ладам, дзеля якое толькі і варта жыць на гэтым шалёным свеце, дзеля якое варта ваяваць і паміраць. Так гаварыў перш за ўсё іх старэйшы Крушына. 6 найбліжэйшых сяброў Сергей, Непарэцкі, Трайны, Печка, Андрэй і Алесь. Яны сабраліся ў нядзелю за горадам і, лежачы ў траве на ўзлеску, гаварылі. Прыціхлі землякі, панылі душой ад зусім такі незразумелых, страшных і ўсё новых ды новых поспехаў гітлераўскай саранчы, што ўжо дабралася аж пад Смаленск. Да таго пусціліся хлопцы, што адзін з іх, Печка, уже і не вытрываў, у голас пачаў разважаць, што калі яна, фашысцкая грубая сіла, нават і пераможа цяпер, дык ідэі нашы застануцца непераможнымі і зноў потым возьмуць сваё. Тады Крушына прыўзняўся, і добрыя вочы яго заблішчалі. Не гарадзі! Сказаў ён праз зубы з прыцішанай злосцю. Хутка ты штосьці заляскаў абцасамі. Ідэі застануцца. І ідэі нашы перамогуць, і сілы ў нас хопіць. Не адна ўжо навала скруціла галоўку на нашай зямлі. Скруціць і гэта я. Спачатку разгублены Печка апраўдваўся, што яго зразумелі не так, потым была, як Алесю здалося, няёмкая паўза, якую парушыў Трайны. Нядаўна любімы палоннымі і крыху лішне задаволены гэтым камендант іх барака, цяпер чорнарабочы на фарфоравым заводзе і, здаецца, больш за ўсіх удараны падзеямі. Дядька пытаўся: а нам жа, нам што рабіць? Няўжо сядзець, чакаць? Не спаць начамі, думаць? Цяпер ужо няма чаго чакаць. Серожа, хлопчыкі, што ж нам рабіць? Крушынавы светлыя вочы зноў сталі добрымі. Вышэй вусы, Марціня! Ён ляпнуў Трайнога по плячы, усміхнуўся. Мы, браце, пойдзем туды. Трэба толькі абдумаць, сабрацца. Бо трэба дайсці, напэўна. А там і ночка прыйдзе такая, што хтосьці нам пастукае в акно. А ну, вставай, пайшлі за сваё. А то і мы каму пастукаем, і пойдзем, і станем, душа з іх фашысцкая вон. Так быў яшчэ раз названы іхні выхад. Выхад з нерату, які ў адчаі здаваўся хлопцам парою проста такі бяздонным. Так яны думалі, кожны па-свойму, прыблізна так гаварылі пры ранейшых сустрэчах, за асцярожнасці прыціхнуўшы ў варожым і нясцерпна шаламлівым і агідным ад трыумфу свеце. Андрэй маўчаў. Не толькі па сваёй не вельмі гаваркой натуры, але ж і таму відаць, што ягонае
Лепш за яго, як ён думаў, з большым правам на гэта выказваў Сергей. Маўчаў і Янка, Янкель Непарэцкі. Апроч агульнай бяды аднаго для ўсіх роднага гора была ў яго свая бяда, свой адчай і свае прачуванні. Ды што прачуванні? Ён жа таксама ўжо быў у кіно, бачыў усходнюю хроніку, вялізныя цэлым паходам расцягнутыя калоны сваіх аднаплямяннікаў, якіх фашысты зганялі кудысьці асобна, якім рыхтавалі штосьці выключнае, апошняе. Это чуваць было ў дыктарскім тэксце, гэта біла яго, нявольніка ў чорным нямецкім касцюме, як градам камення, нелюдскім смехам гледачоў. Это было працягам, больш канкрэтным у сваёй жахлівасці той пякельнай работы, якая вось ужо 9-й год вядзецца расістамі на вялікадзяржаўным узроўні. Ён ведаў гэта і сам. Ён бачыў некалькі кадраў пекла на экране, у тварах, у вачах людзей, расправа над якімі паказана, вядома, па-культурнаму, толькі ў самым сваім пачатку. Алесь жа ўспомніў чамусьці яшчэ раз учарашні незвычайны прыход да іх Шмітке, бацькі Марыхін. Расказам пра што і пачалася сёння іхняя тут гутарка. Руневіч выплюнуў метлічную саломінку, якую ўсё жаваў, паглядзеў на крушыну, пачаў. У нас быў Гаршын з яго 4 днямі. Ды што там Гаршын? У нас была бомба і сонца, Толстой. У французаў быў Ролан з яго цудоўнай маці ў зачараванай душы. У немцаў ёсць Рэмарк з яго сардэчным болем за жыццё. У чэхаў Гашак знішчальны смех з ваеншчыны. Колькі магутных зарадаў пратэсту супраць вайны. Як ненавідзіць яе працоўны народ усюды, нават і тут. Ён нам, Шмітке, учора і ў голас і шэптам прызнаўся, як ненавідзець Гітлера і гэтую вайну. Ёсць, кажа, у нас такіх многа. Хоць і канцлагеры, хоць і гестапа. Што ж, кожны з нас бачыў такога ці іншага Шмітке. Аднак не яны вырашаюць, іх мала. Іх барацьбы не відаць. Горш, яны яшчэ ўсё робяць, прымушаны рабіць не тое, што хацелі б. А чорныя сілы наверсе, ім падпарадкавана ўсё. Рэмарк, Толстой, загаварыў нарэшце Мазалёк, і гэта ўсё. А ў іх жа былі Маркс і Энгельс. У іх была кампартыя, дзе яна сёння? Няўжо так адразу можна ўсё прыдушыць, усіх запалохаць? Ён змоўк. Мы пойдзем, Сярожа, сказаў пасля паўзы Руневіч. Мы, браце, станем за сваё. Ды не хацеў бы я там, дзе мы пачнём з фашыстамі разлік, не хацеў бы сустрэцца з такім, скажам, Шмітке. А зрэшты, як ты пазнаеш такого? І як ён скажа пра гэта, салдат? Крушына паглядзеў на Руневіча даўжэй. Мілы юнача,
пачаў ён зусім без іроніі. Хто з іх вялікіх сказаў, не словацкі часамі, не час жаловать руш, гды плон он лясы? Твою гуманнасць прыйдзецца трохі адкласці. Калі хочаш у імя яе, за чалавека мы будзем біцца на смерць. Это ж не проста вайна, а такая, якіх не было. Вайна святла і цемры, смерці і жыцця. Мы будзем ваяваць з фашызмам, а не з немцамі. Ды што я цябе агітую? Непарэцкі маўчаў увесь час. Галоўным тут былі не карусель, не гушкалкі, а музыка, гвалт механічных шарманак, якія наперабой, кожныя са свайго прытулку паміж дрэў і балаганаў, раз-поразу галёкалі адну і тую ж прапушчаную праз мільёны салдацкіх глотак, абтаптаную удвая мільённымі ботамі песню розмары. Салдаты застаюцца салдатамі і на словах, і на справе. Яшчэ было сонца. Добра такі нават папаўдні гарачае ліпеньскае сонца, мноства вясёлых людзей, пранозлівы, нават ліпучы пах смажаных селядцоў. Вялікая чарга, што стаяла каля размаляванага павільёна, дзе яны смачна і горача пішчалі на агромністых патэльнях, дзе яны прадаваліся спачатку нават без картак, разносіла гэты пах па ўсім парку, дзе толькі можна было прысесці над кухлем піва і з тым селядцом на кардоннай талерцы. Дзявочы віск на гушкалках, што пад націскам зноў жа ў большасці салдацкіх ботаў шыбалі ад самай зямлі да самага неба, дзіцячы шчэбет і смех на карусельных конях і ў лодках, і таўкатня, беспрадметная і шматфарбная таўкатня да нуднай стомы, да апошняй кропелькі весялосці. Для таго вядома, каму тут весела, хто не чужы, не абыякавы на гэтым правінцыяльным бюргерскім фольксфесце, так званым народным гулянні. Алесь, Сергей і Мазалёк снуюць тут ужо з гадзіну і, забіваючы свабодны час і прыглядаючыся да прымітыўнай, як здаецца, і недарэчнай радасці святочнага натоўпу. І ў гэткім шуме можна парою нічога не чуць, і ў гэткім збою людзей можна часамі быць адзінокім, нават і пры сябрах. Груневіч думае пра сваіх. Тымі думкамі, што прыходзяць яшчэ і яшчэ раз, міжволей нечакана і неадчэпна горка. І не пра ўсіх сваіх. Не ўяўляецца неяк, каб іменно іхняя вёска, іхняя хата гарэла, як тыя ў кіно, каб ягоная мама ці Толяў сынок былі именно там, куды падаюць бомбы, снарады. Зрэшты, фронт ужо даўно, хутка месяц таму назад, перакаціўся па Наваградчыне, і што было, тое было. Можа, нічога з імі не здарылася? Відаць, што не. Бо прачуванне, непакой яго шукае чамусьці найбольш аднаго, горнецца толькі да Толі. Па нейкай унутранай сувязі Алесь успамінае два здарэнні. Першае на заводзе крыштальнага шкла. Рыжы чырваноокі ад выпівак вахман зайшоў аднойчы вечар у штубу да іх у асаблівым настроі, пад чаркаю асаблівай.
Ваш Молатаў прыехаў у Берлін, сказаў ён, падняўшы каманду на Смірна. Цяпер Сталін і Гітлер вось так рука ў руку. І цэлы свет капут. Давайте выканаем наши дзяржаўныя гімны. Яшчэ раз крыкнуўшы «Arbeitskommando stillgestanden!» Ён ускінуў для прывітання руку і дзікім голасам зацягнуў «Deutschland, Deutschland, über alles!» Цвярозым маладым рагатунам нямала сілы трэба было, каб не пырснуць, не выбухнуць смехам. Яны зрабілі яшчэ больш. Вусаты, пажылы малыха, у гутарцы якога былі асцярожныя намёкі на прыналежнасць да антысанацыйнага падполля, шапнуў Алесю. А мы яму, барыню, перадай. Ад іх пайшло па ўсёй чарзе, для п'янага вахмана непрыкметна. І як толькі рыжы закончыў сваёй, кашлянуўшы, загадаў: «Ну, а цяпер вы, драйфір!» Вусач малыха на найвышэйшым сур'ёзе загалёкаў бабскім голасам: «Пасадзіў я рэпку, ні густу, ні рэдку!» Каманда ахвоча і стройна ахнула прыпеў: «Барыня, ты моя, сударыня, ты моя!» Хлопчыкі, колькі ж той моцы трэба было, каб стрываць. Стаіць іх фюрер, узняўшы руку, блішчаць чырвоныя вочы з натугі і дружбы. А тонкі голас вусача з наіўнасцю вялізнай вытрымкі выводзіць зноў ужо зацешчу, якой не пашэнціла ў зяцевых градах. «А, мае ж вы, дзеткі, мне ўжо не да рэпкі!» І зноў прыпеў. Другое здарэнне было таксама летась на прадвесні. У вёсцы, дзе зімаваў Алесь, малая звілістая рэчка пачала ўздымацца, заліваць двары. Всё насельніцтва і каманда палонных калолі лёд. А таму, што было ўжо і сонца не тое, і шпакі перасвістваліся на павесноваму голых галінах, і вада гаманіла, імкнулася з-пад лёду і паблісквала ў сонцы. Руневіч ціха насвістваў. Усё, што само ўспаміналася, што падыходзіла да настрою. Забыўшыся, дзе ён, пачаў «Інтэрнацыянал». Тут да яго падбег, расхляпваючы ботамі снежны крупнік, малады дзябёлы Бауэршча, і, замахнуўшыся над галавой палоннага вялікім мокрым калуном, выпаліў цэлы антысавецкі трактат на платдойчы. Не ўсё зразумеў у тым крыку Алесь, да яму стала ясна і так, да жудасці ясна, чаго той Бауэрнфюрер так захлёбваўся і пырскаў слінай. П'яная лірыка Вахмана была яго падтрымкай афіцыйнае палітыкі. Калун вясковага нацыста быў узняты заўчасна, калі яшчэ гімн двух непрымірымых светаў взаемна выконваліся на перонах Масквы і Берліна, калі яшчэ стрыманасць бачыў Алесь нават у тым пакоі з адбіткамі пальцаў. Адно было камедыяй. Аднак цяпер ужо ні Руневічу, нікаму іншаму з яго сяброў не смешна ўспамінаць, як яны тады асмяялі свайго рыжага палітыка. Падтэкст ідзе глыбей да найгарчэйшай крыўды. Другое было фашысцкай сапраўднасцю. Цяпер секера ўжо не толькі ўзнятая над галовамі. І ты, можа, Толя, дзесьці бяжыш, адступаеш па роднай зямлі, можа, і ты, он не, уткнуўся стрыжанай патыліцай у траву. Як
сотні і тысячы такіх самых, як ты, непаўторных адзіных, што гінуць там кожны дзень. І сёння, і цяпер, пакуль шуміць гэты дзікі і недарэчны фольксфест з яго піўным і ржаннем, селядцовым смуродам без картачак, з яго салдафонскімі песнямі. Што так задумаўся, Алесь? Як, дарэчы, ты, дружба, бываеш здагадлівай. Нема хіба, Сергей, пра што? Давайте мы прысядзем, хлопцы, тут здалёк, душа з іх вон, ды адпачнём ад гэтай іхняй радасці. Давай. Лаўка стаіць над ракой, каля ней шырокай жвіраванай дарожкі. Перад табой даволі-такі нудная павольная вада ў каменным рэчышчы, а за спіной у далекаватым адгэтуль цэнтры вялікага парку шуміць недзе чужое свята. Даходзіць сюды толькі прыглушаным шумам ды гулам шарманак. А так, хлопцы наводшыбе. І гэта лепш за ўсё, тым больш пад разгалістым клёнам у свежым цянёчку. Маўчанне блізкіх бывае асабліва сумным, вялым, ледзь не да атупення. Калі няма, як быццам пра што гаварыць, калі ўжо ўсё перагаворана пашмат разоў, а дзейнічаць яшчэ зарана, не гатовы. І час свабодны, як у таго работягі, што зусім не ўмее весяліцца. Калі яму і рук няма куды падзець, і гаварыць няма пра што, і пазяхаецца, бо сёння ён хоць раз у тыдзень пераспаў сваю скупую норму. Ды нехта ўсё-такі пачне размову, знойдзе што-небудзь. І не таму абавязкова, што ён сярод усіх найбольш гаваркі. Якраз бывае наадварот. Учора я ледь не даў аднаму па зубах. Гаворыць мазалёк. Толькі Сергею, бо Алесь ужо гэтае чуў. Гаворыць ён у форме, так сказаць, мастацкая, багульняна, завострана. Бо не падобна гэта на Андрэя, даць па зубах, тым больш таму старому гніляку, пра якога ён збіраецца расказаць. І Крушына, відаць, разумее, што страху ажно такога там не было. Ён трохі вяла, трохі здзіўлена пытаецца: ну, заходжу в інтэрнат, а там Ілья Аркадьевич Хвастоў, наш бяскрыўдны вясёлы рускі старикашка. Каменчык у Крышынаў агарод. Сядзіць на нарах памыценькі, у чыстай кашулі і радасна глаголет з белагвардзейскай газеткай у руках. Толькі белую лошадь ды колокольны звон яму засталося падаць, і конец большевизму. Да здравствует матушка православная Русь. Капельдутка, маці яго, сена ела, а хацеў уже вернуться не ў Польшу, а ў Саветы. Анкеты запаўняў, ажно спяваў танюсенька пра любоў да радзімы, так бы, здаецца, ногой подзадаў, каб плеш, як корак, хлопнула ў столь. У малога Андрэя гэта выйшла так незвычайна грозна, што Сергей штурхануў Алеся локтем і нібы з палёгкай, нават адкінуўшыся на выгнутую спінку лаўкі, засмяяўся. Ёлкі кашлатыя! Все белякі капельдуткі. Мы з Алесем яшчэ аднаго такога ведаем, растлумачыў ён у адказ на Андрэю недаўменны позірк з-пад лба. У югаславаў быў такі самы Ілья Аркадьевич, толькі бясплешаны, трохі большы
і называўся гад Сергей Петрович. Ледне поўны мой цёзка. Сказалі хлопцы, з намі адзін харват на пошце працаваў, што цёзка той марфініст. Волкам ходзіць без морфію. І сам расказваў, хваліўся, што афіцэр падкрэслена імператорскай лейб-гвардыі, вятскі памешчык. А ў Югаславіі быў палкавым капельмайстрам. Можа, маеце рускую кніжонку? Алесь яму і падсунуў расказ о 7 павешаных. Будьте, думае, 8 душа з цябе вон. Прынёс ён яе, можа, і не дачытаўшы. Спасибо за удовольствие. Тронут. А быў такі серп. Усё хадзіў да нас Чеда Младзіч, што вельмі песні нашыя любіў. Слухае раз, як хлопцы спяваюць, а потым усхапіўся і пабег. Прыводзіць таго марфініста. І як вялізнае адкрыццё яму і ўсім нам радасна. Яны рускія, а ты не. Нават і пальцам тыцнуў на яго. Фацэція. Што ж, многія раскрыліся, сказаў пасля паўзы Андрэй. Это нават цікава. Такі, скажам, рагальскі. Таксама ж вярнуцца хацеў у саветы, пісаўся скрозь беларусам, Лявоніху на грабянцы іграў. А цяпер свае вусы разявіць, рагоча, як гахнулі пане Івану. Дык папаха ажно задня пропаляцела. Падзякавалі за пшаніцу, за сало. І ўжо, оказывается, ён не работнік святой установы, не дробны паштовы чыноўнік, а пан Канарык. Вайсковы жандар. А то і проста кацюга, які з дэфензівы. А свой браток беларус Даневіч, той, што летась Алесеву торбу выяў, а тады ўжо вырашыў і паддацца. Як там, каб разам толькі, менш будуць біць. Цяпер твой патайны загаварыў, інакш зусім па-свойму адкрыта, таксама там, у інтэрнаце, так ім і трэба бязбожнікам. Это пра фронт, пра нашу бяду. Бачыш ты, млын там у яго былі забралі. Вадзяны. Ну, іх Андрэй как монаха. Нам тут уже дзень-два засталося. А што ж гэта наша лесь? Што ты кіслы, іначе? Я не кіслы, я горкі, усміхнуўся той. Гляджу вось, рэчка не рэчка, а вода ў брукаваным карыце. Лес за ракою, не лес, а па-салдацку радочкамі. Цяля народзіцца, яшчэ стаять не можа, а яму ланцуг на шею раз. Стой, равіна прывязі, само вучыся піць. Чалавек народзіцца, першае слово. Дзе там? Яшчэ гаварыць не можа, а ўжо ручку ўздымае. Хайль Гітлер. Навучаць і рады, смяюцца расчулена, як ім не гадка, а? Якое гадка? Чуеш, як крычаць? Яны. Я штосьці бачу, перабіў Сергея Мазалёк. Ён паказаў на дорожку, што паміж дрэў таксама летняя да суму простенька ішла ўздоўж ракі. Солдат і дзеўка. Это? Спытаўся Крушына. Солдат, хрен з ім. А хто з солдатам? Алесь. Так. С солдатам ішла Марихен. У знаёмай стракатай сукенцы з такім знаёмым тварикам і залацістымі валасамі. Чым бліжэй яны, тым усё выразней. Відаць ужо, што салдат
у шэра-фіялетавай форме з адкрытым мундзірам, з чырвонай стужкай на борце, паранены, з хвацкай пілоткай над чорным прылізаным чубам. Да агіды прыгожанькі і модны у Мэтхенаў флігер. Лётчык. Крокаў за 10 ад іх Марыхен спынілася, відаць, пазнаўшы, павярнула свайго флігера. Яны пайшлі назад, адкуль з'явіліся. «Збярог», — сказаў Андрэй. «Расу яны захаваюць у чыстаце». Дарма ён баяўся. Алесь пачырванеў і плюнуў. «Ты што, раўнуеш?» — усміхнуўся Мазалёк. «Падумаеш, трагедыя. Пайшоў ты, ведаеш». Я таксама пра бацьку, пра Шмітке падумаў. Хадзем куды-небудзь, ці што? Было ўсё роўна, што рабіць. І яны пайшлі зноў туды, адкуль выйшлі нядаўна, прыглушаныя гоманам чужога варожага свята. Як у час яна, дружба, бывае здагадлівай. А Іржынку і сёння не спаткаем, а? Спытаўся Крушына, нібыта адчуўшы Алесевы думкі. І якой яна дружба старэйшых бывае недарослай ды наіўнай. Алесь паглядзеў на Сергея, паблажліва усміхнуўся. Ты добры дзядзя, але пазнавата. Я ж гаварыў, што не бачыўся з ёю. Ну, бачыўся толькі аднойчы тады. Цяпер яна, казалі, з фрау і дзецьмі інжынера дзесьці далёка на свежым паветры. Ды і да таго хіба цяпер. Думаў я, раз стары, нават такое. Ці брыдка мне, што пакуль яны не пайшлі на саветы, дык я не разумеў, як след пакуты другіх людзей, другіх народаў. Яшчэ і пра шчасце нейкае думаў, пра нейкую любоў. Ты не усміхайся, бо я сур'ёзна. Я і, мусіць, сказаў бы цяпер, каб спаткаўся. Бывай, моя слэчна, больш не пабачымся. Я павінен да хаты. Эх, юнача, юнача. Што, канспірацыя? Я ж не пра словы, а толькі пра думкі свае гавару. І я не пра тое. Ён узяў Алеся пад руку. Сонца зайшло, і фольксфест прыкметна зрабіўся куды больш дарослы і п'яны. Дзеці, мамы, бабулі пайшлі паводле рэжыму да хаты. На каруселі, гушкалках, на дарожках шумела маладосць. Нястомна адно і тое ж грымелі шарманкі, яшчэ ўсё ліпка пахлі ўсмажаныя, з'едзеныя і запітыя селядцы. Ды вось пачулася песня, тая самая Геген Русланд, што была і ў кіно, і па радыё, што можа перакрычаць нават і Розе Мары. Трохі наводшыбе, на пляцоўцы, дзе перад гэтым фольксфестам звычайна гуляла малеча, цяпер расцягнуліся цэлымі составамі доўгія няшчыльныя сталы, а на лавах вакол іх стаялі дарослыя. Пабраўшыся пад рукі, калышучыся ў такт, п'яны, вясёлы зброд то гарлапаніў тое Геген, то так крычаў, то рагатаў, здавалася Алесю, пра адно і тое ж. Як тыя, у вузкакалейных вагонах або на турэмным двары.
Працяг той самай прагнай, ненаежнай, не песні, не, а рову, гвалту, вар'яцтва. Дзеўкі, салдаты, цывільныя падлеткі, яшчэ не прызваныя, пузатыя і кашчаватыя патрыёты ў гадах, ваяўнічыя фрау. А потым нечакана новае, здаравенны фельдфебель, мардаты, вусаты, именно той, на якім па Бісмарку трымаўся яшчэ першы рэйх, з няпоўным кухлем у руцэ, узбіўся з ботамі на стол, пайшоў па ім. Спыніўшыся, вусата і разявіста, драпежна з зуба зарагатаў, амаль зусім падобна на рогат пана Рагальскага. Пра тую ж папаху вядома, што ўжо заляцела за Дняпро, а той жа толькі большай радасці. Апафеоз гэтай радасці быў і зусім нечаканы. Здаравіла расшпіліў штаны і пачаў, прыгнуўшыся з натугай, крапіць вакол сябе, на кухлі з півам, на людзей, на гэты час засяроджана, не рагочучы грозна, ваяўніча. А п'яны збой вішчаў ад радасці, галёкаў, рагатаў. О, милый Дойчланд, ибер alles. Ачылі? Онь, зноў першы паказаў Андрэй. Адзін лявей, а гэты вон, насупраць. Лявей у гурце фройлянаў рагатаў на лаве прыгажунчык Карнач. А насупраць нашых хлопцаў зусім перад імі паміж тоўстай распаранай радасцю фрау і нават тут панурым унтэрам Ломазам узвышаўся і грымеў вантробным рогатам бяззмен. Калі аціхла трохі, і он зусім нечакана і непатрэбна для энтлясанаў заўважыў іх, хоть под клёном, але ў святле ліхтара і закрычаў: «Крушына! Браткі беларусы, сюды да нашай радасці, увесь народ!» Далейшага яны не пачулі, бо і шолам зноў грымнуў прыбоем, і самі хлопцы пачалі адступацца ў гусцейшы натоўп. Вялікі грузавік з апілкамі імчыць, гудзе, ледзь праціскаецца ў зялёным тунелі вузкай шашы. Два грузчыкі, Алесю Мазалёк, умасціліся спераду каля самай кабіны тварамі супроць ветру, які не пыліць ім у вочы, а толькі прыемна халодзіць. Падроўны гул мотора і мяккі шум пакрышак. На асфальце гаварыць можна амаль без крыку. Малыя шэрыя вочы Андрэя жмурацца пад казырком ужо старой кепкі, а пад здаровым носам на тонкіх губах ходзіць усмешка. У маўчанні, што трохі ў іх зацягнулася, ён чуе спачатку штосьці зусім невыразнае, потым цэлую фразу: «И хитер же ты, Вовочка! Вроде бы у самой меня завтра не выходной». «Ты что мармычешь, Олесь, як про сон?» Успомнілася зноў. «Я ж говорил тебе, у консульстве пачуў з-за сцяны. Назаўтра страшны быў выходной. Ну, іх дыпламатаў, напэўна, пускаюць. Праз другую якую-небудзь краіну вярнуліся. Справа не ў гэтым. Я пра ўсіх тады думаў тую нядзелю. І потым, аднак жа, і шкада было, што не ўбачыў яе тую дыпламатычную раечку. Першую рускую, першую нашу савецкую ў жыцці. Зноў маўчанне і думкі.
Два розныя светы ў дзвюх душах, няхай сабе блізкіх, а ўсё ж такі розных. У Алесевай памяці ажывае карціна, якая ідзе чамусьці побач, пераклікаецца з той вельмі простай дзявочай фразай перад самым пачаткам вайны. На таварнай станцыі, дзе яны, некалькі грузчыкаў з Дэтагу, працавалі ў той дзень, ціха спыніўся на рэйках яшчэ адзін таварняк. Мурзатыя маўкліва валачашчыя вагоны з разнастайнымі назвамі станцый на сценках. І раптам у вузкім, закратаваным акенцы таго, што спыніўся, якраз насупраць іх энтлясанаў, Руневіч першы і з жахам і з яшчэ большай радасцю ўбачыў вочы, яшчэ адны, і адразу нібы душою пазнаў, што гэта яны. Такія самыя, як тыя, што ляжалі тварамі ў траву, як тыя, што ў смяротнай стоме, ў голадзе, нянавісці і страху глядзелі з экрана ў залу. «Здравствуйте, товарищи!» — гукнуў Алесь. Вочы глядзелі, мяняліся ў шчыліне акенца, то адны, то другія глядзелі, а потым праз краты пачулася: «Кто вы?» «Мы белорусы из польской армии, пленные!» Паўза глядзела на яго трыма парамі вачэй, а потым голас, які належаў адной з гэтых пар, запытаў: «А скоро ли фашисты с голоду подохнут?» Другая пауза. «Что ж тебе, дружа, адказаць? Няўжо ты гэта нам прынёс замест чаканай песні перамогі?» Ды тут пачуўся крык вахманаў, што павыходзілі з-за састава: «Не размаўляць і не глядзець, хто не хоча да іх у вагон!» І вочы ў акенцы зніклі. Засталіся другія, што так ужо горка набрыдлі, і вочы, і твары, і колер мундзіраў, і варанёная сталь. А так жа хацелася б змахнуць з таго акенца жалезную павуціну крат, як зарашпілены каўнер, узяўшы, разлупіць на розхрыст сцены вагона, зірнуць у вочы жывога першага чалавека адтуль, адчуць яго руку ў руцэ або абняць яго за плечы і спытацца: «Таварыш, браце, ды што ж гэта сталася? Як?» Некалькі дзён пасля таго, ідучы з работы, Алесь з Андрэем таксама зусім нечакана сустрэлі першую групу палонных чырвонаармейцаў. З-за павароту вуліцы яны выйшлі, з'явіліся як з экрана, і тыя самыя, як у кіно, аброслыя, ўшчэнт знябытыя, у дзіўна доўгіх без рамянёў гімнасцёрках, у куртатых галіфе і босыя. Той самы жах, недаўменне ў позірку, толькі стомы яшчэ больш. І такая насмешка. Салдаты самай страшнай для адных і самай справядлівай для іншых арміі ідуць як пастухі, басанож, то паднімаючы ногі залішне асцярожна, то цягнучы іх па каменні нямецкага бруку, тыя самыя ногі, што так нядаўна адбівалі рытм магутнасці, можа, нават на Краснай плошчы. Зноў хацелася крыкнуць ім роднае слово, заглушыць гэтым словам дурное галёканне падлеткаў, кепікі, пахіхікванне, ядавітыя ўкусы дарослых бюргераў. Зноў хацелася заглянуць у родныя вочы, спытацца: «Дык што ж гэта, хлопцы?» Але, забыўшыся на тую і неабходную і распраклятую асцярожнасць, якая патрэбна ім для галоўнага,
ступіў з тратуара на брук і ўжо хацеў пачаць, калі пачулася «Цуррик-цум, Гіммелькройц». «Ты ведаеш, што робіш, а? Сам захацеў сюды, на бок!» Па сіняй спецоўцы і кепцы яго палічылі за немца. Паміж ім і тварамі родных людзей зноў пахілены штых і казённыя вочы. Ух, казённыя вочы! У першую зіму палону Руневічу пасля пакуты ў шталагу і ў маёнтку пашанцавала трапіць у вёску, а там да нядрэнных людзей, Бауэр і фрау. А два сыны, абодва нежанатыя, на фронте. Стары кілавы фатер драгай, всё крактаў на далёкія ад палітыкі тэмы. Мутар, маладзейшая, яшчэ ўся чапурылася, хадзіла летня подбегам, стройна, в акулярах, і ўсім камандавала, бо ў гэтай хаце, як немцы кажуць, баба насіла мужавы порткі. Вельмі ж была набожная, саладжавай набожнасцю лютэранкі. І ўсё расказвала палоннаму, што сыны яе, любыя, слаўныя, проста такі надзвычайны. Нават спявала палоннаму песню, ды столькі разоў, што ён яе запомніў добра са старэча танклявага голасу на перарывістым слёзным дыханні. «Птушка, ляціш ты ў далёкі свет і пакідаеш мяне адно ў хаце. Я прошу тебе, прошу только про одно. Не забывайся про свою матулю». У лютым один з фогеляў, меншы, прыйшоў адпачынак з Польшчы, дзе ён і ваяваў. Калі вахман уранні прыгнаў Алеся са штубы да гаспадароў, і ён па прывычцы хацеў пачаць свой дзень з падходаў каля жывёлы, мутар драгаем выйшла на ганак і паклікала яго ў дом. Каля грубкі стаяў малады невысокі салдат, чамусьці у такую рань ужо ў мундзіры, нават падпяразаны. Далоні трымаў ён ззаду на цёплай з вечара кафлі. Бялявая галава была падстрыжана пад бокс і прылізана на прабор. Вочы светла-блакітныя па стандарту арыйскай расы. «Это наш Руди», — радостно показала старая одной рукою, а другой. «А гэта, Руди, наш Алекс». «Халетлер», — механично буркнуў салдат у адказ на гудмойн палоннага. «Ну, а цяпер паглядзіце адзін аднаму ў вочы», — не стихала старая, — «і скажыце, навошта вы адзін у аднаго стралялі?» «То ж Господ Ісус сказаў». Алесь прыжмурыўся на гаспадарскага сынка. Фогель бліснуў на яго холодна-блакітным казённым фюрерскім шклом. У першага была цікавасць: хрэн з табой, калі ўжо ты такі расхвалены, дык можна і зірнуць. Другі зірнуў, каб не пакрыўдзіць муці. На поўных губах і пад густымі светлымі брывамі першага хадзіла усмешка духоўнай вышэйшасці. Нутром ты, голубя, відаць, зусім эсэсавец. Толькі вось ростам дацягнуць. У часці СС дабіралі па росту высокіх. А? І все ж звыш чалавек. Другі саслізгнуў вачыма з высокай плячыстай постасі паляка і спытаўся: «Фатер, а фукс наш добра есть? Яго трэба глядзець, паколькі ён адзін». Другога іхняга коня забралі в армію яшчэ з восені. Праз дзень ці што стары адразу ўранні выкрахтаў загад па гаспадарцы.
Маладая карова Пупе зноў захацела да кавалера. «Павядзіце яе ўдвух, Руді і Алекс». Нават успамінаць такое не хацелася б. Цяпер у кузаве Груневіч зноў куды вастрэй адчуў і горкую ганьбу палону, і свежы ветер нянавісці, адчутай тады на снезе. Работа Руді пачалася і закончылася тым, што ён надзеў на рогі чорнапярэстай Пупе вяроўку, даў канец яе палоннаму і сказаў: «Вось так, пане, цяпер толькі наперад». Не тое цяжка было Алесю, што яго панасіла па сумётах шырокай сельскай вуліцы здаравенная, як ласіха, застояная ды ўскормленая ялаўка. Горка, пякучым болем горка было, што вось ён танцуе на повадзе. Перад казённымі фашысцкімі вачыма свайго аднагодка, які наглянцаваны ды падцягнуты, рагоча на сцежцы, то сам, то з прахожымі. Такіх не проймеш духоўнай вышэйшасцю, думае цяпер Алесь. Пры іх побач з імі ён быў бы смешны, жалю варты твой юначы пацыфізм. Як тыя лютэранскія евангельскія тэксты на сценках набожнай хаты, гнязда, дзе выраз гэты любы і слаўны забойца і падпальшчык, як тая карціна, дзе леў і авечка стаяць у раматцы пад шклом і ледь не посміхаюцца расчулена ад міру ды любові. Зрэшты, карціна тая, па праву амаль іконы, выпадковай сімвалічна вісела у Драгаймаў побач з партрэтам фюрэра, вочы якога даволі ўдала паўтараліся у вачах мілага Фогеля. Не ў аднаго яго, і ў вачах тых вахманаў, што адганялі іх энтлясанаў ад састава з новымі ахвярамі, і ў таго, што стаяў паміж строем палонных чырвонаармейцаў і ім, Алесем. І ў позірках тых Фогеляў, што ідуць цяпер недзе на ўсход, топчуць жыццё пад песню знішчэння. Якіх толькі зверстваў, чаго яны толькі не могуць бачыць спакойна, тыя прагныя і халодныя вочы. Кроў і слёзы людзей, старых і жанчын. На ўсё глядзяць яны з усмешачкай вышэйшасці. Алесь аж сцепануўся ў кузаве, міжволі яскрава зноў, як тады, калі слухаў плявузгані старога камрата, успомніў свой франтавы бінокль фашыста, голага на прыморскім пяску. Па хлеб ідзеш, па прастору, і пасміхаешся, і свішчаш. Я цябе, Фогель, бачу цяпер так выразна, без бінокля, на кожным фоне, зблізку, здалёк. Я цяпер ведаю, што цябе пройме. Толькі сапраўдная сіла з зарадам святой чалавечай нянавісці. Чорт, грузавік нечакана і рэзка прытармазіў, павярнуў на абочыну і спыніўся. Задуманы мазалёк уткнуўся ў сценку кабіны і ледзь паспеў уперціся ў яе рукамі. Шафёр выйшаў і весела, запрашаючы грузчыкаў за сабою, падаўся ў кусты. Наш лагер, кіўнуў галавою Алесь. І праўда. У пройме прысадаў, відаць, была пустэча і далей драты ды баракі. Ужо не наш, сказаў Андрэй. Яны ведалі, што ў шталах вызвалены ад польскіх палонных, якіх усіх ужо тым часам выгналі пад нагляд паліцыі,
і французаў, якіх кудысьці перавялі, цяпер нагналі чырвонаармейцаў. Ясна стала толькі цяпер, чаму так, яшчэ з восені немцы стараліся іх беларусаў вызваляць. Чуваць ужо нават у горадзе, што савецкім палонным зусім не тое нават, што было ім, польскім ці югаслаўскім, не кажучы пра французаў ды англічан, не вынятых з-пад закону. Гляджу, Алясь, і думаю, і мы ж павінны быць тут, за дратамі, дзе наш. Не, мы павінны быць там, дзе іх няма, дзе яны павінны былі б заставацца. І мы там будем. Дзе твой народ? Ударанае запясце баліць ужо сёння не так. І пахадзіць забінтаванай рукой з кранкен-картай, бальнічным лістом у кішэні, работа вельмі незвычайная і лёгкая. Тым больш першы раз у цывільным касцюме. Добра такі папоўдні, вяртаючыся з далёкай праходкі, Руневіч сустрэў на тратуары аднаго з землякоў, незнаёмага. Чалавеку гадоў было на выгляд за 30. Такі сабе русявы, ніштаваты мужчынка, даўно не голены, з рыжаватай брыдой на шчоках. Яшчэ ўсё ў польскай форме, з зялёнай павязкай на левым рукаве. Старая кепка не пасавала да мундзіра і портак, даволі шчодра палатаных, а тым больш да разморксканых, цёртых ды перацёртых абмотак, якімі былі не вельмі спраўна забінтаваны яго худыя лыткі. Здароў, павітаўся Алесь. Што, сваякоў ужо не пазнаеш? Здароў, братко. Хоць здзіўлена, аднак паволі і мякка, напэўна, адказаў чалавек. Як жа цябе пазнаеш у цывільным, першы раз сустрэўшыся? Каторы раз на другога такого глядзіш, свой, не свой, і ўкляпацца баішся. А ён, братко, так і пасунуўся міма. Ціпы! Свайго ўжо ён у салдацкім не пазнае. Дзярмо, браце, дзярмо і пад капелюшом. А ты куды? А ліха яго ведае куды. Хай яны ходзяць па смерці казою. Я ў бавара рабіў. Не вытрываць было, братко. Дык вось прыпёр сюды, у Арб-Айцан. Думаў, што пана, можа, змяняю. Ажно ж змяняў. У каталасцы 10 дзён адкукаваў. Зноў іду да таго самага чорта. Нямца, братко, нямцамі. Ты з Новагрудчыны? Нявож, з-пад Любчыя, а ты? А я з-пад Міра. І дзе сустрэліся, братко? А есці, пэўна, хочацца. А нявож, як сабацы, і не пайшоў бы яшчэ да бавара, пацягаўся па горадзе, але кішкі ўжо марш аграюць, а тут ні картачак, ні феніка ў кішэні, хоць ты, воўк, траву еш. Што ж, хадзем да мяне. У вузкім пакойчыку на другім паверсе гаспадар падаў госцю крэсла, а сам зняў пінжак, павесіў яго ў шафу і пачаў заклапочана шнарыць у тумбацы. 3 караваці. 3 тут жывяце. Жылі спачатку 2, ды потым гаспадар упёр нам 3. Так, это хлеб, а гэта мармелад. Я табе, браце, дам не пад'есці, а толькі па-іхняму. Эсэн.
Гроздойчленд гэта табе не любча. Кусаеш іхні хлеб ці якую-небудзь блюдвурст, і сэрца тахкае ад страху. Так і здаецца, што лішні нумарок ад картачкі адкусіў. А што будзе заўтра? Ну, еш, як ты завесся. Жмі трук, братко, жмі трук, саладуха. А я Алесь, давай, лупі. Пакуль лупіць, госць адрэзаў ад доўгай булкі не па-тутэйшаму тоўстую лусту, ножом зачэрпаў са слоіка мармеладу, цераз сілу культурна прымазаў хлебныя ноздры чырвоным і, не стрываўшы больш, поўніцай хапнуў і пачаў жаваць. І ў вёсцы, братко, адна трасца. Вады і пугі не шкадуюць. Ты, відаць, дзе на фабрыцы робіш? На гуце. А руку як уверадзіў? Ды дошкай неяк стукнула. 4-й дзень музыкантам хаджу. А я быў у мельніка, у Нойкірхен. Наводшыбе жыве за вёску, як вядьмар, млын вадзяны, а сам такі, падчапісты, трапёны. Малодшы сын ужо, можа, Бог даў, галоўкаю налажыў на фронце, а старэйшы гарбаты, каб ён, братко, веку не ведаў. Узяў ён мяне, як гэта нас яшчэ з лагера выганялі, вядзе з Арбайцана, а сам мац мяне за запясть. О, гутекнохін! А добрыя косці. Ха-ха. Добра будзеш мяхе валачыць, а? І пацягаў я тых мяхоў, братко. Няхай з яго дух выцягне. Едзеш па вёсцы, мліва людское бярэш, а потым муку ім развозіш па хатах. Найгорш казённы падрад. Мяхе вялёразныя, кожны до пальцэнтнеру 6 пудоў. Разоў са 3 вязем сюды ў горад па пякарнях. Вось табе Кнохін. У іх там падвал такі пад кухняй ёсць, такая кухня, дзе скаціне вараць. Прыйдзеш, дык там ужо ўсё гатова, каб ты не бавіўся, чакаючы. Старая так ужо і тырчыць крукам над сталом. З'ясі адну лустачку, дык яна, яшчэ даць ці генук? Яшчэ, кажу. Айна одар цвай? Цвай, кажу. Што мне айна? І на пальцах паказваю, каб лепш ушалопала. Дрэп-дрэп па сходах пайшла наверх у чыстую кухню. Знясе 2 лустачкі, танчэйшыя ў 2 столкі вось за гэтую адну. Ты, браце, рэж. Рэж ды еш, чаго глядзіш? Ты ўжо ж давай за адным скрыпам. Адкроіў, памазаў лустачку, такую ж, як і першая, ды ўжо тым часам спакайнее. Яно, братко, па ядзе яшчэ можна пражыць. Але ж нуда чалавека поядам есть. Гарбаты чорт. Разу не ступіць без кепікаў. Ты мех валачэш па сходах на гару, вочы на лоб вылазяць, а ён гэта хітранька. Мітрук, твоя Россия моцная, ого, много танкаў, солдат. А дзе ж яны падзеліся? Капут. А ты, кажу, пайдзі ды поглядзі. Мне не трэба, наш Йозап там, ваших 100, а наш 1, і все капут. Ефангін, Лялфан. Бегчы, а? Чаму бегчы? Мітрук. І рагоча, ажно ў яго ў чэраве булькае.
Гаворым мы з ім, братко, як тая гусь з парэсем, а вось, нябось, калі нешта самому трэба, ці хоча табе дапячы, дык і пакажа, і скрывіцца, і паўторыць. Набяруся я тых допальцэнтнераў, як дурань мыла, сяду і толькі, братко, адзімаю. Ну, кажа ён, гэта яшчэ Метрук, ну, ты не думай, што цяжка. Москаў скора капут, я табе яшчэ 2 рускіх возьму, а добры будзеш, дык і бабу твою выпішу сюды. Хе-хе-хе, рагоча. Йозап піша, што там у вас адны вошы. А? Чаго ёй там сядзець? А ты, кажу, не спяшайся. Яшчэ там вашы Йозапы наплачуцца. Пачакай. Ён жа гэта, братко, як запырскаўся. Я цябе ў гестапа аддам, бальшавік. А які я, братко, бальшавік, калі я іх яшчэ і ў вочы не бачыў. А што ты думаў? У іх не купіць, возьме гад і заявіць. Ды я і асцерагаюся, а як жа. Але ж і мы з табой, братко, жывыя людзі. Прыехаў да іх з горада пляменнічак, Гітлер-Югент. Толькі такі гаўнюк і пацехі меў, што з мяне, а? Я гэта раз снапы са жняяркай зношу, а ён лазіць следам ды вякае: «Лёс, лёс, камуніст, я табе пакажу». А яны ўсе смяюцца. Стары падла і той, ажно табака саплякамі з носа вылезла. Вядома ж, унучак. Каб гэта, я думаю, волю меў, як не маю, дык цяў я табе смаркачу ногой пад сраку, дык ты ж быў мяне на 3-м полі перакуліў усё. Але маўчу. Дык ён гэта потым шапку маю хап з галавы ды вобземлю. Тут я ўжо годзе. Распрана, кажу, твою сякую ды такую шалуть-та ты. Я век прожыў, ты не сказал на старэйшага, а ты? Ды да старога мельніка, я, кажу, у Арбань-цан пайду. Там у нас пан Самацевич заступіцца, бо што я вам? Павярнуўся ды так і пашпарыў сюды на прасткі. Ай, ну дзякую табе. Валяй, валяй, чаго ты? Стаміўся? Што ж, братко, калі ўжо так, дык... Ну, я яшчэ адну, тая самая плата. Ну і як табе, пан Самацевич, памог? Ха-ха, памог. Заходжу я ў той Арбайцан, а мой гарбаты ўжо там, на ровары дапёр. Сядзяць за столом адзін немец і наш, той бязмен, што ў лагеры быў, той пан Самацевич. Ідзі, кажа, ідзі сюды, чалавеча. Што ж ты, кажа, пазорыш сумленнае беларускае імя, сукін ты сын? Я толькі хацеў, братку, аказацца, дык ён гэта як зараве маўчаць, гэта табе не ў саветах. Навытвараў, кажа, пра хвост, ды яшчэ і ўправы прыходзіш шукаць. А мне тут чырванейся за цябе. Пусцілі цябе камуніста на волю, як добрага працу далі. Ты, кажа, дома век капелюша не бачыў, а тут. А сам, братко, цік на мою палёўку, это канфедератку мою. І яшчэ ў цябе, а? Кажа, гэтая курыца на шапцы.
Яшчэ табе Польшча пахне, а? Тут жа здзяры чалавеча. Я гэта выняў з кішэні складанчык. Давай таго арла адпорваць. А ён як схопіць тую палёўку, арла таго шах, адкруціў проста з мясам, кінуў кошык пад сталом, шапку шпурлець мне на чэрава. А сам глядзець на тых, на нямцоў. Яны ж, вядома ж, смяюцца. І той начальнік, і гарбат. А я ж яго не прышываў, арла таго, бязменты. Чаго ж ты мне шапку дзярэш? А? То камуніст я ў цябе, то паляк. Ну, дзякую табе, братко Алесь, пад'еў я ў цябе як трэба. Закурыць тым часам не маеш? Я не куру. А, шкада, і я, вядома, выпшыкаўся даўно. Ёсць недзе трохі гэтыя іхнія сечкі у другіх портках, там у гарбатах. А тут ні крошкі, ні граша. Ды каб і грош быў, тут не разгонішся. 3 сігареткі ў дзень, каб ваша шэрсць курэла. От дзе норма, а? Усюды хітрыкі ў яго. І нейкі мёд, невядома з чаго, з'ясі дык нудзіць. І нейкае мыла, што не мыліцца. Касцюмы, кажуць, чэ з крапівы. Твой, з чаго? Мой бярозавы, усміхнуўся Алесь. А ёсць яшчэ і з матыліных крылляў, хімія. Дык што там далей было, Змітрук? Ага, стаю я там, братко, а тут уводзяць нейкага палячка. Таксама, як мы з табою, антлясен, толькі са знакам «П» на грудзіне. Уцякаў ды злавілі. Ледзь яны там яго не з'елі. Я гэта ў кут. Думаю, будзе яшчэ і мне. А той бязмен яго лае па-польску ўжо не па-нашаму, а потым раз, другі раз у морду. Хоць ты плач, а хлопец той зацяўся і ні слова. Толькі слёзы па шчоках цякуць. Ведаеш сам, паляк, бачыў, крычыць мне бязмен. Было б і табе, каб мяне не было. Вот дзе сволач, а? За што ж ты яго? Птушка і тая з выраю ляціць, а гэта ж чалавек. Каб мяне не было, каб цябе разам з гітлерамі згалела. А? Дык не было б таго, што ёсць, ні вайны, ні бяды. А так вось я адседзеў з тым тадакам свае 10 дзён. Ён з вёскі таксама, з-пад кельцаў. Я яму нават, выходзячы, палёўку сваю за гэтую, злітуйся Божа, кепачку аддаў. Хай сабе, думаю, будзе табе твая яшчэ Польска. Бо і хлопец ты добры, і гора ў нас з табой адно. Ён застаўся, а я вось зноў да мельнікам. А там яшчэ палепшае. Эх, і крычаў жа ён, гарбаты чорт. Думаў, што і мяне нахвошчуць і аддадуць яму зноў, а тут 10 дзён без гіфангіна. А сёння ж вось 11. Але, братко, называецца, мы з табой на свабодзе. Ён мне, фашыстоўская морда, ласку зрабіў, даў работу. А што душа ў мяне па дому, па дзецях ды жонцы баліць, што я не сплю начамі, думаю, жывыя яны хоць там, ці можа не,
дык да гэтага анікому і дела няма. І адно ў мяне, братко Алесь, з галавы не выходзіць. Ці не ўвэцкваўся я тут назаўсёды парабкам немцу служыць. Ай, яшчэ і падпіску ўзялі, што не буду ўцякаць. Алесь глядзеў на земляка, на шэры чуб яго, даўно не стрыжаны і прыгладжаны трохі пяцярнёй, слухаў яго і ўспомніў маці на печы і казку яе пад смыканне кудзелі, ды ціхенькае любае вурчанне верацяна. Прыйшоўшы з коўзанкі, накормлены і сагрэты, ён слухае: «А смецюхі, сынок, што на дварэ грабуцца ў смецці разам з вераб'ямі, это жаўранкі, тыя самыя, што вясною спяваюць у полі». Ён ведаў сёе тое, пастушок і школьнік, і знакам нязгоды спытаўся: «А дзе ж у жаўранка таго, што ў полі чуб?» «Вядома ж, чуб твой мацыя такая, як на зіму адрасця, так на вясну і аблезем. Вясною жаўраначак наш сам, дзеткі, чуў, звініць званочкам, а ўзімку халадамі ды завеямі грабецца сабе ў конскім гэтым самым бобе, ды толькі цвіркае, і нікуды ён не ляціць. Шэрым ды ціхім смецюхом, што вось сядзіць ды толькі цвіркае, здаўся Алесю і гэты братко Саладуха. Прыгрэла б роднае сонца, і заспяваў бы наш Змітрук. А так, а што калі б сказаць яму: «Давай, брат, разам махнём». Скажу, а мазалёк мне: «Баба, вось ужо колькі збіраемся, рыхтуемся». Крушынава: «Хлопчыкі, канспірацыя, асцярожнасць». А тут я чалавеку з вуліцы бах і сказаў: «Так-такі, чакай, так-такі з вуліцы ён? І хто ж яго пашкадуе? Млынар? Ці Гітлер? Ці бязмен?» Бачыш, як ён задумаўся, зямляк, як замаркоціўся, гледзячы ў акно. Ці здагадаюся, пра што ён, а? Што, Зміцер? Хораша цяпер у нас. Братку ты мой, птушкай ляцеў бы. Авёс косяць, пахнуць бульбянішчы, яблыкі. Каля градаў пойдзеш, есці захочацца. Араць, араць ранічкою, а? Я, братко, за рыбай свету не бачыў. Цяпер жа самыя шчупаке пачаліся. Нядзелькі дачакаешся, наловіш узбанок вясёленькіх жыўцоў і падаўся паўзнёмане. Этак было, Змітрук. Ты пра вайну, а пра яе, братку, і думаць нават страшна. І фронт прайшоў, і пошасць тая самая, Гітлеры, і ў нас. Ці жывы хто застаўся, а мы тут з табою. Так яно, браце, мы тут з табою, пакуль там гарыць, стаім на гэтым беразе ды пазіраем, як цяляты. А маем права мы стаяць, чакаць, пакуль
народу нашаму так цяжка. А што ж ты зробіш, братко? Ці я, ці ты? Што мы з табою адны тут сядзім? Сам бачыў у лагеры людзей з усяго свету, пакінь, Змітрук. Алесь устаў, надзеў учора толькі куплены пінжак і капелюш важна змяніўся, загаварыў па-нямецку. Братко ж ты мой! Дойч! Усміхнуўся Змітрук. Ну, вось. А ўся гэта камедыя патрэбна нам для аднаго. Касцюм для маскіроўкі, грошы на білет. З-за гэтага я і затрымаўся тут аж дагэтуль. Ты, браце, лішні не цягні. Цяпер якраз пара. Яны аслеплены сваімі перамогамі, менш будуць глядзець. Збірайся і ходу. І то плакаў наш Якаў, ды плакаў, а ўсё яму пан Бог аднакаў. Я ведаю, братко, ды што ж, я табе проста скажу, як і ты мне сказаў. Ты ж мяне не возьмеш, і свая ў цябе кампанія, вядома ж, і талакой на такое дело не пойдзеш. А я, братко, адзін, як тая тросць на пожары. Ні вопраткі ў мяне цывільнае няма, ні гіргітаць не ўмею па-нямецку. Сядзі ў сваім млыне, валачы за вала і чакай, як вол доўбні. Як гэта ты адзін? Апусціў, браце, вушы. Я табе 20 хлопцаў дам. Ну, не 20, вядома. А дам я табе сёння адрас аднаго. Адрас? Які там адрас, калі ён ад цябе за кіламетраў 5 жыве? У Альтенведалі. Таксама ў Бауэра працуе. Антанович Васіль. Я табе вось запішу. Пераадзецца трэба. Пераадзецца трэба, Змітрук. Сабрацца трэба. Васіль табе дапаможа, а той возьме з сабою. Пішы, братко, ажыў Змітрук. Ой, ой, это пішы, пішы, а я яго знайду. Скажу, што ты паслаў. А потым дай мне паперкі, я табе запішу бабін адрас. Ты ўжо, братко, Алесь, зрабі ласку, напішаш ёй, што я жывы, што і я, скажы, хутка прыйду. Хоць вадою панёма не пашлеш, а пашлі. Руку цісне на развітанне, а ў вачах слёзы. Нічога, Змейцер. Тут, браце, трэба толькі старацца, трэба толькі хацець. І, прабач, мне трэба пакуль што маўчаць. Я, як табе, а ты глядзі, Антанович, і ўсё, больш не ляпай. А, братко ж, што ж я, блазаны які, што я, жыць не хачу. Алесь правёў земляка да дзвярэй, пакуль ён павольна спускаўся па ўсходах, па-конску грукаючы чаравікамі, сумна глядзеў яму ўслед. На апошняй прыступцы той азірнуўся, яшчэ раз цапнуў шчопцямі за доўгі ломаны казырок і замест добрых слоў усміхнуўся шырока і родна. Ужо, здаецца, не смяцюх. Значыцца, сёння, думаў Алесь, яшчэ ўсё прыпёршыся да вушака адчыненых дзвярэй. Сёння апоўначы. А як гэта цяжка чакаць, як гэта радасна, трывожна рыхтавацца да палёту. Ён усміхнуўся.
Як это брыдка, што ты вось і сапраўды як баба не вытрываў, ляпнуў. Пра гэта ведалі пакуль што толькі самі яны, найбліжэйшыя і цярэнь. Ёсць такое рашэнне. Алесю і Андрэю вырушыць у разведку. Прабяруцца, дадуць сігнал, што і як. Пісьмы ўжо з таго боку пайшлі. Пакуль што толькі з прыгранічных пунктаў, з Гродна, з Брэста, з Беластоку. Хто застаецца, будуць выкручвацца ад безменай паліцыі. Мы што? Мы не думаем. А тыя два блазнота. Яны ўжо не першы раз уцякаюць. А потым і самі. Ну, прычым тут каля іх даўно і добра здружанай кампаніі цярэнь. Ты проста пры тым, што ад яго цяпер нічого не схаваеш. Ён ужо другі тыдзень жыве ў іхнім пакойчыку, трэці. Цяпер ужо Грубар не цырымоніўся з імі, як да вайны з саветамі. Узяў ды ўсяліў ім трэцяга. Цярэняў пакойчык, здаўшы рабочаму немцу. І хлопцы не бунтаваліся. Ім і нядоўга тут засталося сядзець, ім патрэбна і асцярожнасць. Такая, як у цябе? Ужо без усмешкі падумаў Алесь. Рассаладзеў. Чуеш, яшчэ адна ідзе. Скажы ёй, это ж так чалавечна будзе, так хоржа выйдзе у цябе па-нямецку. Да пабачэння радзіма кліча. Яна ішла сюды, Марыхін. Гэта яе казінае туп-туп пачулася знізу. А вось і сама, сур'ёзная, светлая, з чыстай пасцельнай бялізнай на левай руцэ. Добры дзень, павіталася. Ну, зусім афіцыйна. Добры дзень, як жывеш, Марыхін? Дзякую, добра. Ясна, всё яшчэ ўся не мае вока. Не ладзілася ў яе чамусьці з прыбіраннем іхняга пакоя. Яшчэ як жылі яны з Андрэем удвух. І так бывала, што, вярнуўшыся з работы, хлопцы заставалі падлогу непадмеценую, вядро на калідоры пустое. Ну, добра, ложкі мы і самі застелім. Вады таксама прынясём, але ж чаму такая неўвага? Няўжо і гэтая бядняцкая дзяўчо ўжо навучылася не лічыць іх за людзей. Убачыўшы на фольксфесце Марыхін з флігерам, Алесь назаўтра упікнуў дзяўчыну за непавагу да іх. Яна зачырванялася, але змоўчала. А потым хлопцам, калі прыгледзеліся лепш, стала ясна, што ёй і сапраўды няма калі дыхнуць. Дзяўчо перасцілае ложак і маўчыць. Перакілілася далёка, аднак збоку відаць, як па губках яе пагульвае усмешка. Марыхін, ну што? Забыўся, як я называюся? Чаго ты на мяне злуеш? А чаму ты такі нядобры? Я? А што, па-твойму, я? Ну, не такі ўжо я, калі падумаць, трохі і дрэнны. Мы просто добра не ведалі, што табе тут так много работы, што Грубары твае такія павукі. Мы думалі, ты так гэта з намі, як з палоннымі. І ты не злуй. Што? Не злуеш ужо? Яна не вытрывала, засмяялась. Хочаш мяне на ручки взять? Ты скажи толькі не, або хоць галавой кіўні, каб я ведаў, што ўжо не злуеш. І што ж? Дзяўчына не сказала не, а галавой кіўнула. Прычым яшчэ цікнула з-пад лба і зноў пырснула смехам. Алесь таксама. От так, уздыхнула Марыхін, міжвольна, па даўняй прывычцы пераймаючы бацьку. І каб сказаць хоць што, сказала: смех, Алесь, это здароўе. Ох
так, ты ведаеш, Марыхін, што пачаў ён раптам з нейкае натхнення пра другое. Я табе меўся штосьці сказаць пра аднаго цудоўнага чалавека. Ну што? Як быццам насцярожана спыталася яна. А не будзеш ніколі злаваць? Дык я ж сказала. Ну добра, слухай. Неяк твой Фаці быў тут у нас. Ён здзіўлена заўважыў, што яна зачырванелася, аднак не спыніўся. І Фаці твой гаварыў нам, Марыхін, гэта мне, калі ты хочаш, зусім не цікава. Гэта цябе, калі хочаш, з двара пачуўся так добра знаёмы, такі ўжо агорклы голас. Мары! Але цяпер ён прыйшоўся, відаць, якраз у пару. Марыхін кінула, як трымала падушку на ложак, і міма Алеся, хаваючы твар, пабегла з пакою. У дзвярах зачапілася фартушком за кручок і нечакана для Алеся ўпершыню пры ім і з прыплачам успыхнула. Сакармент! Чамаданы ляжаць у парозе адзін на адным. У іх па булцы хлеба ды па кавалку крывянкі, узятай на ўсю картачку авансам. Там і рабочая вопратка, вайсковая форма, у якой яны выйшлі са шталагу. І пакідаць шкада, і хлеб з каўбасой не будуць так грымець. Ляжыць у ложку і церань, якому нават як быццам зусім хоць бы што, іх сёння ад'езд. Цяпер ён толькі даведаўся, што едуць яны сёння. Двое паедуць, а больш застанецца тут, так што ты, брат, глядзі. Я нічога не знаю, не ведаю. Так яго далікатна і папярэдзілі. І ён маўчыць, адвярнуўшыся. А ўцекачы сядзяць пакуль што да цягніка каля зацемненага акна і ціха гутараць. Гавораць, як заўсёды, больш Алесь. Ну, тое, што яны, каб не закон, самі да нас чапляліся б, дык гэта, браце, факт. На Крыштальглас у Нойштаце было іх цэлы бабскі свет. А поўдні, як са сталоўкі выйдуць, дык так і глядзяць, каб снежкамі з нашымі зачапіцца. Хоць майстры, як тыя еўнухі, то зіркаюць на іх, то лаюцца. Чорныя, рыжыя, белыя, фройлен, все як агонь. Белых тут, праўда, менш, чым было ў Памераніі. Толькі вось наша Марыхін. Ды гэтае не тое. А там сцервы распусныя ёсць, языкастыя, як і на дэтагу, зрэшты. Такая модненькая ў культурным халаціку, а ідзе ў перапынку па цэху ды крычыць па-нашаму. Хтосьці толькі што навучыў. Хочаш, дам? Хочаш, дам? Было аднойчы і горш. А што там горш? Не вытрымаў церань, лёг на спіну. Прырода да прыроды цягне. Ай вы! І нашы хлопцы малайцы, которые не дрэмля ў шапку. Ты, Васюрневіч, я чуў пра Марыхіна, это не тое. Памірыўся я сёння, чагосьці заплакала. А ты зірні лепш, як яна бегае за тым салдатам. Ты раз таго флігера бачыў, а мне говорили, што ён яе водзіць штовечар. Ты думаеш, яны там моляцца? Мужчына пад 40, гладенькі, чырванаморды, ён ляжаў на падушцы, як пасля лазні, і шчасліва, нявінна усміхаўся. Ну і далей што? Спытаўся Алесь, прыплюшчыўшы вочы пад зведзенымі светлымі брывамі. Што ты нам скажаш яшчэ? А што мне сказаць? Б'юць, уцякай, даюць, бяры, не даюць, пастарайся. І многа ж ты пастараўся? Спытаўся Мазалёк. А ўжо ж больш за цябе. Табе, дзядзька, не гэтае трэба.
Там, можа, хлеба кавалка няма. Сядзяць, можа, на попеле. Дзяцей же, сам гаварыў, поўная хата. Пайдзі хоть лапцікі на зіму попляці. А што табе? Прыўстаў на пасцелі Цярэнь. Можна будзе, дык і пайду. Паглядзім яшчэ, як ты выскачыш. Як табе чамаданчык паможа. І там не разгуляешся. Позна, немцы і там. Не пазухуеш доўга. Захіп ды сюды. А ты што, будзеш рад? Што мне за радасць? Хоть ты сабе галоўку скруці, падумаеш. Ведаем мы вас, такіх прападобных. В адным інтэрнаце хапае. І навязваць не трэба, хоць і ўпрогалад жывуць. А ты ж ад'еўся тут, як мурза упадле. Ну, ты. А што? Што я зрабіў табе, карантыш ты? Чаго ты? Зрабіў? Возьмі, зрабі. Пайдзі заяві на нас, яшчэ не позна. Грубар дасць мяса, 100 грам без картачкі. Безмен у Берлін напішу сваё прадстаўніцтва. Героем будзеш, мать твоя, сена не ела. На чорта ты мне здаўся, жаба ты. І правда, хлопцы, казалі на вас, што парнішкі. Ты нам гэтым не думай да пячы, узняўся Мазалёк. Мы самі ведаем, ад чаго мухі дохнуць. Парнішкі. Табе хацелася б, можа, каб і мы з вами, немцам, лізалі зад, а? У карты резалі, ды да баб хадзілі. А дзе ты бачыў мяне там? Дзе бачыў? Ты ж у нас пан, культурны тата. Табе гэта нявыгадна. Ты да Эрны схадзі. Ці сёння Карначова чарга. А ты зраўняўся з Карначом? Ён хлопец абразованы, жыве сабе і ўсё. Ты з Самацевічам, можа, зраўняўся, хоць ён, па-вашаму, і безмен. Ты вас к чорту, хоць ты акно зачыняй, Алесь перастаў хадзіць. Пакінь, Андрэй. Тут ужо, брат, не да міру, адмахнуўся Андрэй. Ты з ім гадам, табе, прыцішыў ён голас ледь не да шэпту. Табе таксама, можа, чорт іх там бяры на фронте нашых. А што ж ты думаў? Сеў нарэшце на ложку Цярэнь. Мне таварышы твае трэба? Што я бачыў ад іх? Што бабу маю загналі ў калгас? Дзе мне добра, там і маё. А думаеш, ён з немца смешачкі знайшоў, пабратаўся. Ну дык ты, ляш, адвярніся і храпі, хоць ты захлыніся разам з тваім грубарам. Мы без смаркатых абыдземся. У цябе яшчэ не спытаўся, што мне рабіць. Ты другі яшчэ ведаеш, дзе быў, калі я... Ён не скончыў, бо раптам зусім нечакана шчасць адчыніліся дзверы, і на парозе з'явіўся даўжэзны няўдаліца Герман, Грубараў сын. Марыхін тут? Спытаў ён. Добрыя людзі стукаюцца, а не лезуць, як вы, сустрэў яго Алесь. У цябе не пытаюцца, гэта наш дом. А вы падкрадаліся, відаць. Баяцца, думаеш, буду вас, сакармент. Я пытаюся, Марыхін тут? Ты хворы чалавек, ці што? Чо ж ёй тут быць? А ты не пляці. Фатер казаў, ёй трэба спаць лажыцца, а не бегаць, як сутцы. Яна, здаецца, пабегла сюды. У Эрны граб яе няма, а заўтра рано ўставаць. Ну, а нам... Што да гэтага? Яшчэ ўсё спакойна спытаў Алесь. Ды тут не вытрымаў Мазалёк. Ты сляпы? На 2 мовах выбухнуў ён.
Ты што, придурак? Сам паглядзі, калі не верыш. Шукай, ну, шукай сам. І пашукаю. Ты думаеш? Герман зірнуў пад ложак пад другі. Яна павінна працаваць. Цяпер вайна. Падрапаўся за дзверы шафы, хочучы адчыніць. Ключ дайце, а то я фатару скажу. Ну ж і страшно. Ай-яй-яй-яй-яй. Ці можа вам бандыты рускія у гестапа захацелася? Ах ты, курач, і ён яшчэ, Андрэй, перасцярог Алесь, і ў тоне яго голасу пачулася: апошнія гадзіны пацярпі. Я вас пытаюся, дзе ключ? Можа, у яго? Дык што ж гэта? Чарэнь! Адвярнуўся Герман ад шафы. Ты наш работнік, есі наш хлеб. Тут Мазалёк заўважыў на стале ключ, спрытна і незаўважна адамкнуў шафу, і ключ палажыў на ранейшае месца. Чаго ён, чаго? Усхапіўся Цярэнь. Ключ у мяне? А можа, ён у іх? Узгарэўся яшчэ большы Герман. Што вы жартачкі строіць з мяне? Хочаце, можа, каб я вам паказаў, што такое немец? Да не трэба паказваць, адказаў Алесь. І ты не гарачыся, бо выйдзеш на двор, прастудзішся, памрэш. А што тады скажа фатер? Ты лепш паспрабуй яшчэ раз адчыніць. З усёй нямецкай сілай. А што? З дурнавата збянтэжаным выглядам Герман узяўся за ручку дзверцаў, тузануў, адчыніў іх, тыцнуўся ў шафу і зноў зачыніў. Ну, бачыш, а Марыхін няма. Пойдзеш ужо? Шкада. Скажы, гуте нахт, не забудься. І закончыў по-беларуску. А пора тылу, ёлкі кашлатыя. Всё гэта, аднак, ні крышку не кранула Германам. Выйшаў, не зачыніўшы дзвярэй, неўзабаве пачулася, як ветліва ён стукаў у суседнія дзверы, дзе ў былым цярэневым пакоі жыў кватарант арыец. 100% расовы нардыцкі нутрэц, сказаў Алесь, зачыніўшы дзверы. Шкада, што ён ужо, відаць, не дасць для фюрэра прыплоду. От рады я, азваўся з пасцелі Цярэнь. Насмяяліся з чалавека, і рады, інтэлігенцыя. А ты дагані яго, пашкадуй, каб не падумаў, што і ты. На, вось табе зусім па-бабску жэстам адказаў Церань. Ах, ляпнуў бы я табе, ляпнуў. Пакінь, Андрэй, годзе ўжо, абрыдла. Калі патушылі святло, Цярэнь перачакаў яшчэ одну хвіліну цішыні, пасля ж такі не вытрываў. Што, не казаў я? Марыхін, Шмарыхін, сама пабегла. Ты, бабу, гэтым не страш. Невінныя, чыстыя вочы, парнішкі. І засмяяўся з брагаю ў горле шчасліва. Ты б гэтым з тых, як гаворыць Андрэй, з землячкоў, якім пашанцавала натрапіць на цёплае месца, прыжыцца там і нават трохі распанець. Карты і п'янства Цярэню не падыходзілі. Культуру ён смакаваў у танным франтаўстве і ў лёгкадаступным, нерызыкоўным каханні. Спраўнейшы, чым ва ўсіх, хоць і тандэнтны касцюм светла-зялёны, порткі помпы з гольфамі, зусім як залаты ланцужок гадзінніка штампоўкі, на ўсю даўжыню выпушчаны з камізэлькай кішэні. Туфлі жоўценькія, капелюш,
Карак і пуза даволі грунтоўна нажытыя пры каўбасах, і фанаберыстасць, якая проста чорт ведама адкуль узялася у гэтага ціхага, як здавалася раней, ушталагу непрыкметнага дзядзькі з-пад ліды. Папярэдняга гаспадара, таксама каўбасніка, Цярэню ўдалося падкаціцца да самой фрау Брэквольд, гаспадыні. Там ён галоўным чынам і падгладзіўся. Там прыйшла да яго і ўпэўнены, што немкам такія, як ён, падабаюцца. Аднак на другім месяцы яго кахання, калі ўжо Цярэнь і зусім асмялеў, чорны каржакаваты гер Брэквольд падпільнаваў яго нарэшце і застаў. Свайму цудоўнаму работніку ён спачатку заехаў па карку, пасля ў немым узлютаванні цяў нагою пад зад, размахнуўся яшчэ раз, ды той кулём зляцеў паўсходак наніз, прывёў сябе трохі ў парадак і знік у цемры і цішыні. Вінаватая фрау, шмат маладзейшая за свайго рагача, на каленях прасіла не ганьбіць яе, не заяўляць у паліцыю і не пісаць нічога сыну на фронт. І таму толькі Брэквольд не зрабіў з гэтага скандалу, а проста ціха за кухлем піва збыў Чарэня Груберу, які прыняў такое за сяброўскую паслугу. На новым месцы Цярэнь, акрыяўшы ад страху, падсунуўся быў нават да грубаравых прадаўшчыц, якія спачатку самі блазнючкі заігрывалі з ім. Але аднойчы чорненькая Траўтль, што здавалася якраз найбольш падатлівай, пастрашыла яго ўсур'ёз паліцыі, а потым яшчэ і расказала пра тое прызнанне Ірме і Марыхін, і ўсе яны хіхікалі з яго. А ён сышоўся з Эрнай. І ўсё гэта рабілася ў той час, калі дома ў яго хата пацякала яшчэ 2 гады таму назад, а баба яго, драпежная да працы цётачка, адна ўжо 3-й год тузаецца з бядой, надгаладзь гадуючы 5 дзяцей і нямоглую свякроў. Кожны раз, калі з пошты прыносілі доўгачаканае пісьмо, яна амаль заўсёды ад спеху не так разрывала канверт, каравамі ад работы далонямі разгладжвала на стале скупы лісток запісанай каракулямі паперы і праз даўно гатовыя слёзы зачытвала малым і старой, што іх тата і сын, благодара Богу, яшчэ жыв і здрув, а дадому начальства пока не пускаець. Так бывала раней, пакуль не пачалася нямецка-савецкая вайна. А сёння, хто ведае, можа, фюрер ягоных гаспадароў агнём і кулямі паклапаціўся, каб Чарэнява хата больш не цякла. А паразка не плакала, а можа, пераседзела буру ў баразне квактухаю і плача зноў, пакуль што дарма чакаючы, з тое Германіі хоць бы славечка. Калі Алесь і Мазалёк усталі з крэслаў, каб ужо ісці, і, не ўключаючы святла, ўзялі свае чамаданы, Руневіч не стрываў. Цярэнь, самусік, ты чуеш? Шчасліва, буркнуў той, не адварочваючыся ад сцяны. Шчасліва, то шчасліва? Дзякуем. А ты глядзі. Я табе яшчэ раз гавару. Сварка сваркай, гара, брат, з гарой не сыходзіцца. Сустрэнемся яшчэ. Калі не там, дык чаго добрага і тут. Да і нашы хлопцы застаюцца. Ты мяне чуеш? Я ж не малы. Я да цябе нічога не маю. Ну, а Андрэй як-небудзь перажыве. Будь здароў. І не дурыся, вяртайся да хаты. Ты не глядзі, ён не скончыў, вознізу праз зачыненае акно пачуўся раптам так добра знаёмы жаночы голас. Мары!
Мары, комгір! Хлопцы паставілі чамадан і падышлі да акна. Ад сцяны грубаравага дома, добра прыкметныя ў рэдкім змроку, аддзяліліся дзве постаці, мужчына і жанчына. Хутка перайшлі вуліцы пад цёмную засень сквера, адтуль неўзабаве зноў пачуўся ўладны голас фрау Грубер, пляск рукой па спіне раз і другі, і вуліцу зноў перайшлі да пад'езда дзве постаці, жаночыя. Першая ў светлым нават перабегла. Вы, Майнгер, павінны ведаць, здаецца, калі вы зразумела культурны чалавек, што дзяўчына не ваша, а наша, што яна павінна не з салдатамі валачыцца, а спаць і назаўтра рана ўставаць да працы. Зо! Чаго ты хочаш, мой стары друг? Стрымліваў абурэнне другі маладзейшы голас. Ты хочаш, каб я не паглядзеў на твае гады і паказаў табе, сакармент, што такое нямецкі салдат? Для мяне гэта глупства, Майнгер. Вы яшчэ вельмі малады для гэтага. Не забывайце, што я нацыянал-сацыяліст, што я і сам быў нямецкі салдат, сам ваяваў за Германію. Зо! Я добра ведаю, што не ў гэтым ваш абавязак, Майнгер, перад фюрерам і радзімай, каб цягаць па кутках маладзенькую дурную дзяўчыну, якая не ваша, а наша. Зо! І ваше шчасце, Майнгер. Адольф! Пачуўся ад сцяны ўладны жаночы голас. Адольф! Ты што, здурнеў? Фрау Грубер зноў перайшла цераз вуліцу на сквер. Што яны там гаварылі ўтраіх, даўгавата, прыцішана, адгэтуль з акна цяжка было разабрацца. Потым з цемры на супрацьлеглы тратуар выйшлі тры постаці. Вось так пачуўся жаночы голас. Я пайду, Адольф, а ты можаш сабе пагутарыць з маладым чалавекам. Толькі ж не так не салідна, мой мілы. Спакойнай ночы. Спакойнай ночы, фрау Грубер. Мужчыны засталіся адны. Яны памалей перайшлі на гэты бок, спыніліся трошкі лявей ад акна, праз якое іх чулі. Зо! Пачуў пасля паўзу старэйшы. Я спадзяюся, Майнгер, што вы прабачыце старому салдату. Нервы, праклятыя нервы, я ведаю маладосць, я сам быў салдат. Карпаты, Галіцыя, у Францыі таксама быў. Закурвайце, прашу, вось агонь. Это яшчэ перадваенная цыгара, для сябе толькі прыпас. Дык, значыцца, я быў таксама салдат і ведаю. Вы цяпер адпачываеце пасля ранення ў тыле і салдат, Майнгер, заўсёды салдат. Прыма цыгара, перабіў яго малады, а з гэтай фройлен вам не варта ўзнімаць столькі шуму. Хто яна? Ваша дачка? Унучка? Пляменніца? Што ёй зробіцца? Ён прыцішыў голас да шэпту, нават пазней засмяяўся. І ў Югаславіі, я скажу вам для прыкладу, там, між намі зразумела кажучы, з такімі справамі рабілася проста і акуратна. Для нас наладжваліся аблавы на дзяўчат, натуральна прыгожых. Югаславянкі, прыма жанчыны, Майнгер, асабліва у Далмацыі. Наша начальство старалася, зрэшты, вядома, як і ўсюды. Салдат ваюе за бацькаўшчыну, а бацькаўшчына думае пра свайго салдата. Праўда, тут дома мы самі павінны думаць пра гэта. У вас іх 3, а вы, Майнгер, за адну такі шум
Я казаў ужо, нервы, праклятыя нервы зо. Я разумею, таму і не злуюся. Цяпер мы хутка вырушым на ўсход, рабіць гарачую зямлю, ну і паспытаць, вядома, што там за смак будзе з рускіх жанчын. Казённыя вочы, яны і тут унізе пад акном з халоднай вопытнай нахабнасцю. Слухай, шапнуў Алесь, крэслам зверху, ці пустой бутэлькай, а? Ішлі б яны к чорту, спознімся праз іх. Не спазніліся, але часу засталося ў абрэз. Ніхто іх, зразумела, не праводзіў, нікога знаёмага не сустрэлі, і тут няма. І трэба пачынаць. Алесь падышоў да акенца касы і, не заглядваючы, як мага незалежней, сказаў: 2 да сувалак. І працягнуў акенца маркі. Трасца табе нямецкая акуратнасць. Фройлянд з рыжымі буклямі ўзяла, ён убачыў, прыгнуўшыся, вялізную тоўстую кнігу, разгарнула яе, павадзіла пальчыкам па старонцы, взяла другую кнігу, і вось нарэшце няма ніякіх завулькі. Што ж вы хочаце? Вырашалі і момант, і тон. Не трацячы яго, Руневіч засмяяўся і сказаў: прабачце, Фройланд, за няўдалы жарт. Мне вядома 2 да Берліна. Далей, Бог бацька, далей, Бог бацька, стукало сэрца. Малы насаты франт пад цірольскім капелюшом мазалёк, як паролі належала, важна маўчаў. 2 да Берліна, прашу, да адпраўлення Майнагерен. Толькі 3 мінуты, вашы жарты. Больш не было калі слухаць. Які ты бедны і брудны і свой. За 2 гады, якое там, за 200 год нашай тугі, ты не змяніўся ані трошкі. Старая кепачка з тройчы паломаным казырком, універсальная памочніца пастушка, і матыля накрыць на кветцы, і вады зачэрпаць там, дзе цяжка перагнуцца з берага, і яблык з чужога саду накрасці. Яна прарвана нейкім незразумелым спосабам, прахуджана, як бацькоўская страха, і з шэрай тканіны відаць саламяны пучок валасоў, якія даўно пара і памыць і пастрыгчы. Картовая кашулька таксама ўжо вераб'інага колеру. Шарачковыя портачкі, куды там тая чартакожына паноскасці, і шматпакутныя ножкі, таксама шарачак, толькі з крывавымі цыпкамі. Яны, твоя ногі, стаяць не проста так сабе, а нібы уросшы ў траву, а вочы з-пад саламяных брывоў у свеце сваім хітрыя, вясёлыя і злосныя. Вочы глядзяць насцярожана, палахліва. У межах вялікага рэйха наш беларускі пастушок. Скажи нам, хлопчык, где тут граница? Дядькі ў капелюшах з чамаданам. Што яны хочуць, паны? І адкуль яны, хто? Ты правядзі нас, каровы паходзяць і самі. Мы табе на цукеркі дамо. Во, 5 марак. Не хочаш? Ну, маме аддасі. Бяры. Малая рука поцягнулася недаверліва, взяла і заціснула ў жменю старую, ўжо няхрусткую паперку. Тады ножкі рвануліся з месца і замільгалі пяткамі па выкручастай сцежцы ў верасе, паміж бярос і сасонак, не ўцякаючы, пэўна ж, а клічучы за сабой. І вось яны, палонныя, бягуць за ім
з ужо недарэчнымі тут чамаданамі, у недарэчных касцюмах, капелюшах, бягуць і не здзіўляюцца, навошта бегчы ў гэтай зялёнай, неверагодна ціхай пустэчы, чаму ім нельга ісці, заміраючы ад шчаслівай трывогі. Ды пяткі мільгаюць над сцежкай у шырокіх раструбах калашын, карэлыя пяткі і насцярожваюць, і смех варушаць у душы і клічуць. Лес быў, як лес, неба, як неба, ды хлопчык, як ён раней сарваўся з месца, так і спыніўся раптам. Узлесак? Паляна? Шырокая просека? Гэта ж яна ўжо, нейтральная паласа. Вунь, прамовіў нарэшце малы, там ёсць дзірка пад дрот. Моя мама ходила до тетки туды ў саветы, і я хадзіў з ёю, бо немцы дарога яшчэ не пускаюць, і ездзяць жандары, глядяць, каб граніца стаяла. Ён і рвануўся зноў, і пяткі зноў замільгалі на захад. Кантрольная паласа ўжо зарасла свірэпай, а дрот яшчэ не вельмі ржавы, калючы дрот ужо мёртвай граніцы, стаяў, цягнуўся з поўдня на поўнач, нібы забыты. Жывая граніца двух светаў, граніца з агню і крыві, адкінута аж за Дняпро. А мёртвая яшчэ паўзе, і нават хлопчык кажа, кантралюецца. Ды ўжо яна не непрыступная. Дзве ніжнія драціны нацягнуты ўверх і закручаны за вышэйшыя. Нядаўна тут хтосьці пралазіў з дзяржавы ў дзяржаву. Не, проста з вёскі в суседнюю вёску. Можа, і наш праваднік. Якраз тут, можа, поўз за мамай да цёткі ў госць. Няма ўжо тут ні пільных вачэй у лістоце, ні сабачага пакутліва зацятага у сабе паскавытвання, ні агню і металу, апошніх для парушальніка. Толькі вось слуп, паласаты, чырвона-зялёны слуп, з савецкім гербам. Это ўжо там, на родным беразе, калі яны прапаўзлі пад дратамі, штурхаючы перад сабою зноў яшчэ больш недарэчныя чамаданы. Герб на слупе, знявечаны аўтаматнай чаргой. Задыханы Алесь, трымаючы ў руцэ свой капелюш, які быў зачапіўся ў дроце, падышоў да слупа і нібы ўспёрся на яго свабоднай рукой, нібы пагладзіў, руку затрымаўшы на ім. Нават выдыхнуў ціха. І што ж ты так падкачаў? Пайшлі, Алесь, чорт ім верыў, давай у лес, найдалей. Адразу столькі слоў пасля маўчання, і тут, наогул, за гэтыя дні, калі Андрэй быў у ролі маўклівага немца, яны ішлі драбналесцем даволі доўга і хутка, потым збочылі ў гушчар, прыселі на абрыдлых крохкіх чамаданах. Кінуць бы іх, сказаў Андрэй, і кепкі надзець бы. Пі, браток, цішыню. Я і вады сербануў бы. Ці пакуль цішыню. Пакуль пяткі мільгаюць, ды колы татахкаюць у галаве. Эх, мазоль, мазалёк, і сіганулі ж мы з табой за гэтыя 3 дні, ажно не верыцца. Это табе не кола чэшскае, не нашы з бутрымам ногі. Тэхніка, геаграфія і бяссонніца, і трывога. Куды б нас ужо запякалі цяпер, а? Ну, каб злавілі. Штрафною ротай не абышлося б. Не радуйся, рано. А дзе Сергею напишем? Под титлами «Ёлки кашлатые». Августово у нас застаецца правей.
Да Гродна тупаем. Так, брат, няма яшчэ чаго пісаць. Баюся, што там яны глядзяць пільней, чым дома. Хоць і трыумф, а орднунг все ж таки будзе. Ну вось. А чемоданы, кажаш, кінуць? І капелюшы? Глядзі, каб не прыйшлося табе помаўчаць і за Гродна. Не толькі ў Гродні. Ну, пакуль не дабяромся. Ай, лягу я, як на мамінай печы. Лажыся і ты, з паўгадзінкі. Ён расцягнуўся ў верасе і ўнурыўся гарачым тварам у падкладзеныя рукі. У цішыню праваліўся, у невыразны верасовы пах і земляны і любы. Аднак панёс туды свой неспакой і трывогу напружаных дзён. Сувалак у тоўстым чыгуначным даведніку не знайшла ім і берлінская фройлен-касірка. Яшчэ раз давялося весела перапрасіць за жарт і сігануць на Кёнігсберг. Чаму ж такі круг на Сувалкі, а не прасцей з Баварыі на Брэслаў ці на Кракаў? Так прадугледжваў іхні калектыўны план. Гончыя пісьмы пойдуць за ўцекачамі. Трэба думаць на прасткі. Па-другое, практыка паказала, што на акупіраванай зямлі у той жа Чэхіі ці ў Польшчы, аслабіўшы пільнасць, попадзешся хутчэй, чым у самой Нямецчыне, дзе мала каму ўзбрыдзе ў галаву і ў вагоне і на вакзале пацікавіцца іменна гэтымі двума. І трэцяе, калі адзін з іх маўчыць, баючыся за мову, дык другі час ад часу гаворыць. Так і было. Андрэй толькі адбуркваўся якім-небудзь натуральна, але бясспрэчна, а то ўсё больш чытаў і часопісы, кнігу, ды пазіраў у акно. І так хацелася, гледзячы на мазалькову важнасць, сарваць з ягонай галавы новенькі маскіровачны капелюш, хукнуць з-пад нізу і пляснуць аб столік ці аб падлогу. Або, далёка затаіўшы ў сабе і заўчасны проста блазеньскі небяспечны смех, спытацца: «А дзе ж усё-такі, мая лібергер, падзеліся зувалькі?» У Кёнігсбергу на вакзале яны шчасліва сустрэлі земляка Энтласана з павязкай на нейкім чэшскім мундзіры, і хлопец расказаў ім, што Сувалкі даўно ўжо зудаўэн, што ад Сувалак можна яшчэ не ісці пехатой, а вельмі проста рызыкнуць да станцыі Шчэпкі. І сам ён хутка рызыкне, вось толькі трохі прыадзенецца. А рызыка, як аказалася, была. Іменна там, пасля фатальнага зудаўэн, ноччу наскочыла праверка дакументаў. Першая. І там, калі ў Алесе і былі акцёрскія здольнасці, дык яны вачавіткі паблеклі побач з Андрэем. Маўклівы немец драмаў у вагоне прыгараднага цягніка, або, дакладней сказаўшы, зусім падобна драмаў, устрывожаны гутаркай пасажыраў, мясцовых палякаў пра тое, што будзе праверка. Калі да яго падышлі вусаты кантралёр і праваднік з ліхтарыкам, як для пераможцаў даволі ветліва раскатурхалі яго для прад'яўлення дакументаў, Андрэй зусім такі непераймальным спакоем і саліднасцю мільгануў з-за пазухі сваёй энтласанскай паперынай у разгорнутых вокладках і зусім, ну проста ідэальна па-нямецку нездаволена буркнуў: «Што там у вас? Дзе ж не паляк, панове?» Кантралёр
Пастарэчы нядбайна казырнуў і, крактануўшы, спытаўся у Алеся: «А вы?» Руневічу прыйшлося толькі паўтарыць і жэст, і соннае бурчанне, трошкі інакш па-свойму, а ўсё ж паўтарыць. Потым ужо замільгалі над сцежкай пяткі, а перад гэтым 3 дні і 3 ночы грукалі колы. Праўда, быў яшчэ раз пасля паездкі у паўпрэдства Берлін. Быў незнаёмы Шчэцін, была і Гдыня, і мора на даляглядзе Гданьск. Усюды толькі вакзалы, без выхаду ў горад, а то і з вагона. І ўсюды грукат колаў, трывожны, насцярожаны горкі, як тая праклятая Гэгенруслянд. Той бездарны, прымітыўны, крыклівы марш, пад які на экране ідуць, скаляць зубы істоты, што дома былі хто чалавекам, хто свіннёй, хто нелюдзям. А тут, на гэты бок нашай граніцы, сталі толькі забойцамі, рабаўнікамі. Казённыя вочы, зверыны гогат, пекельны лямант іхняй музыкі, іхняй толькі фашысцкай. Не той нямецкай, якую калісьці па песнях Моцарта і Шуберта вучыла любіць дарагая далёкая пані Ванда. 2 тыдні таму назад у нядзелю Алесь, Крушына і Андрэй трапілі ў парку на канцэрт прыезджай артысткі. Больш таго, ім удалося нават сядзець бліжэй да адкрытай эстрады, бачыць яе спявачкі прыгажосць, святло яе натхнення. Стройненькая шатэнка ў чорным велічна доўгім плацці, з якога і невінна і хвалюючы глядзелі пяшчотнасць шыі, плячэй, белых точаных рук, подступаў да таямнічай спакусы. Іменна там, над яе грудзьмі, чарнеў на ланцужку пакорлівы і строгі крыжык, і рукі былі складзены, як на малітву. Над урачыстым, ціхім уздымам скрыпак аркестра, у непарушнай цішыні лістоты і блекла-блакітнага неба, высока над дрэвамі парка, пад слёзы мужнага і па-дзіцячы чыстага захаплення, у яго Алесевай душы яна плыла непараўнана чароўная Аве Марыя вялікага Шуберта. Не малітва, не песня, высокі, сардэчны, непераможны гімн мацярынству. Няважнае тут, не галоўнае былі словы. 2 з іх толькі хвалявалі Алеся найбольш, шырокая на ўсю душу і поўная самай дзіцячай, нявіннай пяшчотнасці, доўгая і глыбокая «Аве, жыві!» Імя простае ўсюды і ўсім дарагое. 3 пачуцці, 3 вобразы ажылі ў яго памяці пад гукі музыкі. Всяночнае ў іхнім мястэчку. Высока паднятае, прагна вясёлае полымя клубкоў паходняў за бясконцыя тыдні Вялікага посту, навітых з рознага рыззя, намочаных у газе і выкачаных у каламазі. З імі яны, падлеткі, ішлі сваёй дарогай, поўнай крыклівай і маўклівай маладзецкай радасці. Ішлі і з горкі бачылі, як па іншых дарогах таксама палаюць клубкі. Другое, што здавалася яму, 10гадоваму хлапчуку, самым прыгожым, былі бясконцыя старанна жаласлівыя песні малітвы старцоў, сляпых бабуляк на вазах з палатнянымі будамі і бязногіх, бязрукіх гугнявых дзядоў на зямлі, побач з задзёртымі аглоблямі, дзе хрупае сена
зусім чамусьці спакойны каняга. І трэцяе, асноўнае на тым амаль фантастычным фоне распяты Христос і песня, якая толькі адна і здавалася Алесю важнай і верагоднай ва ўсёй эпапеі пакут і ўваскрэсення таго, хто быў Богам і чалавекам адразу. Нікчэмна бледны, барадатенькі псаломшчык, мнагадзетны п'янчушка, яны яго, школьнікі, ведалі добра. Цяпер дзіўна ачышчаны ад брыдоты натхненнем, высокім і сардэчна любым голасам уздымаў над гарачым потным натоўпам цудоўную песню вялікай журбы і смутку, што гучаннем і сэнсам стараславянскіх слоў «Не рыдай мяне, маці», да ціхага плачу, да таямнічага і бяздонна шчаслівага плачу даводзіла хлопчыка разам з мамай зацёртага ў бабскім натоўпе. «Не рыдай мяне, маці». Тую ўяўную ідэальную маці, якой складалася гэтыя разнамоўныя, рознагалосыя Аве Марія, ён уявіў па-сапраўднаму трохі пазней, калі ў нейкай зусім выпадковай кнізе свайго малалецтва ўбачыў упершыню Сікстінскую Мадону Рафаэля. Босую на акруглай, вянчанай аблокамі паверхні нашай планеты, бясконца мілую, як маці у горкай разлуцы. Тады, пад гукі вялікага жыццесцвярджэння у нямецкім святочным натоўпе ён, ужо даўно дарослы чалавек, былы і будучы салдат, зусім па-іншаму, да сардэчнага болю жывую і сумную, убачыў сваю хворую, затузаную гісторыяй матулю з яе старэчымі рыданнямі, што зліліся з вялікім, нязмерана, недаравальна глыбокім смуткам тысяч, мільёнаў іншых чалавечых маці. І яшчэ адно. Пасля Аве Марія артыстка з усмешкай Мадонны, адкланяўшыся стомлена, шчаслівая ад цэлай буры воплескаў, заспявала чароўна, як месячная ноч за вокнамі, калыханку. І пад першыя гукі Алесь, каторы ўжо раз сціснуў локаць крушыны, хацеў адразу тут жа крыкнуць яму, што ён даўно ўжо ведае гэтую песню, што ён спяваў яе даўно, закахана гледзячы ў твар пані Ванды, на мілыя рукі яе, што вялі іхнія душы, іхнія галасы па хвалях песні, роднай любому маленству. І там быў Шуберт, і тут. А дзе ж падзеўся ён, заглушаны звярыным рыкам паходных маршаў? Няўжо гэта адзін і той жа народ падараваў чалавецтву і гімн мацярынству, і песню бясхмарнага маленства, і дзіка бяздарныя маршы крывавых паходаў, такіх як той Геген Руслянд. Не марш як музыка, а проста грукат вялізнай машыны знішчэння, што ўсю дарогу ўспамінаўся пад несціханы перастук, абы наперад, абы найбольш зямлі, крыві і слёз пад колы. Нашто ж гэта я думаю так много пра цябе, Нямецчына? Нават ужо тут, на роднай зямлі? Нібыта зноў вязуць мяне на той расстрэл пасля нашага бунту ў маёнтку.
Вязуць па пясчанай дарозе ў лесе. Потым машына рэзка спыняецца, а пыл, што цягнуўся за ёю, нямецкі пыл абганяе яе, лезе пад колы абапал і зверху. Я вось спыніўся на момант, пераступіўшы нарэшце свой Рубікон. Ужо Беларусь! І яшчэ Беларусі як быццам няма, яшчэ пустэча навокал, а пыл, нямецкі пыл успамінаў, ажно абганяе мяне. Немцы, я не пакіну вас там за дратамі граніцы. У агонь нашых новых сустрэч я панясу і воблікі людзей, і вобразы пачвар, паднятых або народжаных фашызмам. Вось яно, яшчэ свежасцю тыдня найбольш неадчэпнае. Малы, крываногі і лапавухі Вольф, ідыёт і паэт. Адзін з яго вершаў быў нарэшце надрукаваны ў мясцовай газетцы. Абрыдзеўшы рабочым сваёй радасцю, Вольф пачаў прыставаць з дэкламацыяй да палонных. Бяздарны зносак яго быў перададзены Алесю з Мазальком па меншай меры 7 разоў за тыдзень. Поўнасцю слова за словам, радок за радком, з акадэмічным захопленым тлумачэннем і слоў, і пачуццяў. Чэсць, наш фюрер, чэсць, перамога і шчасце, вось твая доля. Хрыпла слінявіў ён, заплюшчыўшы вочы, разявіўшы чарназубую яму. З вялізным у ягоных руках шуфлем, у сіняй калісьці спяцоўцы і ў шэрым таксама былым капелюшы, прыдурак гэты быў для хлопцаў не толькі смешным прапаведнікам звышчалавечнасці, але ж і неадчэпным экзаменатарам іх пільнасці. Бо ён не толькі чытаў ім свой верш, кожны раз аднолькава п'янеючы ад славы, не толькі шырока і грунтоўна каменціраваў яго, але і прыставаў з пытаннямі: а як па-вашаму, хутка мы возьмем вашу Москву? А як па-вашаму, бальшавікі, ніжэйшая раса? А як па-вашаму, это вялікае шчасце працаваць для нашай перамогі? Цяжка было адмахвацца, выкручвацца ад такіх і падобных пытанняў. І так хацелася. Нават Андрэй, маўклівы канспіратар, не стрываў, пекануў дыскутанта адпаведным настрою матам, дадаўшы ў канцу для страхоўкі па-нямецку: не перашкаджай ты нам, як належыцца, працаваць. Рабочыя немцы, чалавек 5 ці 6 пажылых, маўчалі пры гэтым, як быццам тут нічога ніякага. Але назаўтра, калі яны на пільні меншымі групамі нагружалі аўтамашыны апілкамі, стары, пануры, можа, найбольш абыякавы з выгляду Кауфер, як толькі шафёр адышоўся, сказаў ім зусім нечакана па-руску: «Вы, товарищ, так не говорит. Вольф einige есть беспречно идиот. Это правда? Але ён можа, вельми охотно сказать гестапо. Ви много говорит. Я русский понимат. Я не сказать никто. Але коли кто-нибудь инший слушать, он понимат. Капут. Цуду, вядома, лішняга не было. Кауфер у тую вайну пабываў у рускім палоне, вярнуўся толькі ў 22-м годзе, і Кауфер з тых, што да часу маўчаць.
Гэта напомніла Алесю пра другога, а потым пра другую. І ва ўяўленні яго паўстаў да шчырай праўды выразны малюнак. Грубераў Герман, пасля таго, як ён праверыў іхнія суседнія пакоі, аблятаў яшчэ ўсе бліжэйшыя піўныя і скверыкі, шукаючы няўдалую служанку. Калі ж ён ушчэнт, перапалоханы і збіты з апошняга глузду яе бясследным знікненнем прыбег да хаты, па далейшыя загады бацька горда сказаў яму: «Зо, мой хлопча, мы з тваёй мутар знайшлі яе. Яна ўжо трохі пакарана, мутар яе пакарала. Аднак мы павінны яшчэ раз пайсці да яе і сказаць гэтай нягодніцы, што не так яна павінна была б. І тады ўжо, мой хлопча, мы пойдзем спаць». І вось яны ўжо там, у дзявочым пакойчыку, стары гаворыць ёй, хто яна такая, і якой павінна быць. А малады паўтарае, захоплены ўрачыста: «Ты, дурніца, не плача, слухай, бо фатэр ведае, што ён гаворыць». Это гучыць зусім падобна да таго, што там у Германіі пачуеш 10 разоў на дзень. Фюрер ведае, што ён робіць, фюрер ведае, што ён сказаў. Але Марыхін не чуе нічога. Любоў і гордасць аднаго з нямецкіх пентыглюпычорт, ашуканая, асмеяная пры ўваходзе ў сваю маладосць, бялянка уткнулася тварам у падушку і плача наўзрыд. Можа, яна таксама чула праз акно, пра што гаварылі яе гаспадар і ён. Можа. Пайшлі, Алесь, трэба, браце, ісці. Руневіч устаў, вярнуўся душой сюды. Нават сказаў з усмешкай, устрасянуўшы галавой: «Хвілін з 15, не больш. Наверстаем». Яны ішлі пасля доўгай моўчкі. Спачатку лесам, пасля пясчаным і ржышчам, пералогам, па нейкай беднай і незразумелай цаліне, не вельмі шчодра парослай нават ядлоўцам. Было зноў трохі лесу, і поля, і возера, хата над возерам, але яны не зайшлі. «Як ты сустрэнеш нас, родная», — падумаў Алесь, нібы гэта была яшчэ не Беларусь. «Што ж там з вамі, мае дарагія?» Неяк тупа, без болю. І яшчэ адна думка, таксама не новая ў гэтыя дні. Як я знайду сваё месца? Я грамадзянін і чалавек. Потым яшчэ адным знакам гора і ганьбы на ўзгорку паказаліся амаль вусцішна-сімвалічныя аграмадзіны танкаў. Адзін, другі, 7 штук. Яны стаялі, толькі павернуты былі гарматамі на захад і пакінуты. Нават бярозкі, што маскіравалі іх, даўно пажоўклі і пасохлі. Толькі чырвоныя зоркі крычаць. А мы ідём, радзіма, моўчкі з узгорка на ўзгорак, туды, дзе ты, наша жыццё, журба і трывога. Ноч на прадвесні. Эпілог. Сутуняецца. Дзікія гусі зноў паляцелі нізка над лесам, нібы ўцякаючы ці даганяючы, так яны егаюць на ляту і спяшаюцца. Будзе вясна, хоць ад вячорак у пушчы яшчэ ўсё як бы зімовы.
з рэшткамі хлюпкага вадзяністага снегу, з нізкім нудна-панурым небам. Тры партызаны конна круцяцца пад соснамі каля крайняй зямлянкі сямейнага лагера. Перад гэтай зямлянкай стаіць стары кажушку, з рукой падвязанай цёплаю хусткай, аброслы і злосны з выгляду. Хлопцы, все маладыя, спраўныя, на добрых конях, але стары, відаць, лепш ведае іх, бо вось глядзеў з-пад ілба, і нарэшце, калі яны зноў пад'ехалі блізка, не вытрымаў. Ерунда вы абодва. Бліжэйшы хлопец весела павітаўся, як быццам толькі што пад'ехаўшы. Здаровы, дзядзька, былі. Няхай жыве беларуская птушка Батян. А ты выскаляйся. Чырвоны, мардаты. Рад, што кабылу жарэбную асядлаў. Моя кабыла ад роду конь. Нешта вы сталі недабачаць, а? Недабачваць і недалічваць, дадаў другі. Нас, дядька, здаецца, трох, а не двух, і ўсе мы выходзіць, по-вашаму, ерунда. Костик не ерунда. Костик найлепшы кавалерыст. Пахвалены хлопец нездаволена зморшчыўся. Што, баліць яшчэ моцна? — спытаўся ён. Ці мо зайздросна, што мы едзем? Едзеце. Ён там, ваш маршал, не вельмі спяшаецца з цёплае ў холад. А вы патупайце, пачакайце. І вам таксама вельмі рупіць. Усё-такі тут зацішней. Нешта вы, дядька, злосны сёння, не цікава злосны, а? Ну, Онігена. Цяпер ужо Кнырчук спяшаецца. Паехалі, хай даганяе. Пачакай, я яму слоўца скажу. Спачатку ехалі ступой, а неўзабаве, калі дарога вывелелася з гушчару і пайшла прасцей, падхапіліся на рысь. Адзін за адным і моўчкі. Першы, як выпала, дай ледзёнак. Няхай жыве беларуская птушка. За ім пахвалены Костя Вярбіцкі. Тады Руневіч, а ззаду Генна Ціханаў, іх камандзір з самаробнымі лейтэнанцкімі кубарамі. Конь пад Вярбіцкім не вельмі лёгкім, раскідае нагамі з моладу сарванымі ў плузе, толькі тая хлюпота ляціць у бакі. І Костя сам не вельмі, каб ужо хвацка трымаўся ў сядле. Таўчэ луку, падскаквае, ну, проста працуе, сутулены трохі левым плячом наперад. А ўсё-такі, все ж таки Костик найлепшы кавалерыст, думае Алесь. І разумее гэта. Стары гаварэнь, не вельмі і стары, хоць у атрад прыйшоў з двума дарослымі сынамі, часта гаворыць залішне па-свойму. Намёк, як кажуць, той самы, ды словы другія. Як і тады, калі ён аднойчы пры Алесю расказваў двум новым хлопцам пра Костеву маці. О, гэта хітрая баба. У цёткі Вярбіцкай было 4 сыны. Старэйшы жыў, ужо аддзяліўшыся, на хутарку за вёскай. Спакойны быў чалавек Алесей, талковы, гаспадарлівы. І праз зіму пасля вызвалення, як толькі ў іхняй лані пачалі арганізоўваць калгас, яго ахвотна выбралі за старшыню. Другі сын, спрытны, трохі зухаваты Гарышка, з самага малку не вельмі рваўся да плуга. Прыйшлі саветы, дык ён першы ў вёсцы завербаваўся ў Донбас. Хай дома гаспадарыць трэці, Костя. А Костю восень 40-го года забралі ў Чырвоную армію.
І засталася маці з найменшым Іванам, яшчэ пастушком. Калі прыйшлі фашысты, Алісей хаваўся. Па людзях, у лесе, партызан яшчэ не было. Толькі немцы ды бобікі паліцаі хадзілі, ездзілі свабодна, пакуль што паўнапраўныя ў здзеках, не бітыя. Падпільнавалі яны былога старшыню, калі ён дадому зайшоў. Без ланьскага сабакі тут, казалі людзі, не абышлося. Акружылі на досведку і разам з жонкай, дзяцей у іх не было, расстралялі. У хаце, ледь не ў пасцелі. У лані і стрэлаў ніхто не пачуў. Тады зайшлі да маці на другім канцы вёскі. Дзе ён, твой камуніст? Дзе хаваецца Алісей Вербіцкі? Спытаўся нейкі ў цывільным па-беларуску. Які-небудзь карнач або іншая разнавіднасць беззмена, думае Алесь. У армію пайшоў, туды махнула маці, той бок, дзе за акном быў усход. Селядоршых пабралі раней, а старэйшага ўлетку. Цывільны пераказаў гэта немцам, яны пагаварылі, адзін засмяяўся, і той па-нашаму перадае. Старэйшы твой ужо наваяваўся. Ты з ім хутка пабачышся. А гэты што? Камсамолец? Ці піянер? Іван сядзеў яшчэ у ложку. Светлавалосы, ціхенькі, з вялікімі вачыма. Толькі ўжо рукі і плечы ўздрыгвалі ў кашулі. Ды востры падбародачак дрыжаў. Коммі, прэнко, прэнко! Душайзе! Хадзем, ён кажа, каб баржджэй, смуроты. Хлопчык устаў, хацеў узяць свае порткі на лаве, але перакладчык скрывіўся. Не трэба! Хутка вернешся. Яна пайшла за малым, яшчэ далёкая ад найгоршага прачування. Эрлауфензольдорт! Бяжы туды, паўтарыў перакладчык і паказаў на вуліцу ў адчыненую брамку. Цёплы з гнязда і дрыготкі са страху Іван зірнуў на маму, нібы пытаючыся, што рабіць. І тут же дробненька пабег, мільгаючы голымі нагамі і светлавалосай патыліцай. Пакуль маці паспела ахнуць, немец, арыйскі фогель з якога-небудзь ідылічнага доміка. Немец, які быў першы прызвычаена, чыста коротка стракануў ад грудзей з аўтамата. Маці, казалі, не заплакала. Не ўпаўшы побач з сыночкам на гразь, каленьмі і рукамі, не потым, калі яна ў жудаснай немаце паднялася і падышла да плота. Тымі самымі жменямі, якімі толькі надоечы змывала неслухаву галаву, наракаючы і на кнігі, і на галубоў, і што худенькі, як драч, яна збірала з шурпатых, лішаістых штакецін гарачыя пырскі мазгоў. Казалі таксама, што маўчала яна і тады, калі ішла побач з возам, трымаючыся за цапок драбінаў, калі Іванаў трупіку здрыгваў на каляінах, глыбока лежачы ў саломе, а паліцай, які-небудзь старанны гутар Кэроль Букраба, сядзеў, прыкурчыўшыся з лейцамі ў перадку. Казалі, што і там, куды яе з Іванам прыгналі, на Алісеевым хутарку, каля ямы, побач з якой ляжалі на траве яе старэйшы са сваёй Зосяй, каля ямы, навокал якой прыцішана галасілі жанчыны, цётка Вербіцкая
не заплакала. Сэрца закрамянела. Расказваў пра гэта стары гаварэнь двум новым каля вогнішча. Няхай ён, паганец, не бачыць нашай слязы. О, гэта хітрая баба. Што вы гаворыце, дзядзька, не вытрываў тады Алесь. Ну як гэта хітрая? Разумная, я гавару. Жанчына як каменная. І мужчына, который, а ты мне... Дзве хаты вярбіцкіх, навейшая на хутары і старая, да зімы стаялі пустыя. Потым іх разабралі на дровы ў гарнізон. Гаспадыня хавалася па іншых гнёздах, яшчэ не разбураных. Першая восень пад акупацыяй. Это быў час, калі і в алесевых пасынках і ў навакольных вёсках жылі акружэнцы. Немцы не здолелі іх ні ў лагерах змясціць, не адправіць у рэйх і адпусцілі пад нагляд сваіх жандараў і беларускай паліцыі, арганізаванай з цёмнага зброду і здраднікаў, якія, дарэчы, трапляліся і сярод акружэнцаў. І салдаты камандзіраў, што жылі па вёсках, усіх называлі байцамі. Шмат было добрых хлопцаў. Бывало і так, што нядаўнія вызваліцелі гэтых мясцін, ад'еўшыся пасля лагера, абуўшы хадакі з савецкіх аўтамабільных пакрышак, красаваліся перад дзеўкамі на вячорках пад балалайку і прысвіст, хто разгублена, хто бяздумна, а хто і ад душы. Спявалі не толькі Кацюшу ці ой ты Галю, але свеженькае, самаробнае, або ў бацька і прузыну, і нічый параў рызіну. Это былі беспрасветныя дні, калі і мясцовыя хлопцы яшчэ толькі шапталіся паміж сабой і з паасобнымі байцамі, з кім падружыліся бліжэй. Гаварылі, што нельга, ганьба вось так сядзець ды чакаць. Это быў час, калі Руневіч, вярнуўшыся з палону, перанёсся з другога далёкага свету і пакут і надзеі ў разгубленыя пасынкі, нізка прыбітыя крушэннем усяго, што так нядаўна стала для іх сваім, у родную хату, горка асірацелую без столі, што пайшоў на ўсход. Час, калі ён, Алесь, апынуўся ў поўным неведанні, без радыё, без газет, у чорнай, як яма, адарванасці ад той радзімы, што дзесьці зноў так далёка змагалася, ведала, верыла. Страшны час, калі суровы лёс забраў у хлопца, так здавалася часам, амаль усё. І перад найвышэйшымі пытаннямі жыцця ён адчуў сябе голым под золкай сцюдзёнай слатой. Знешне такою, як сёння. Вершняк адсырэлы па прадвеснянаму, шумеў густым ужо прыцемку, не быў восень, сумным. І свет, здавалася, Алесю, быў панурым насмарку з цяжкай галавой. Пакуль датупалі данём, она усталявалася цёмная ноч. На беразе коннікі спешыліся, закурылі. На іхні голас паромшчык, дзяжурны дзядзька з надрэчнай партызанскай вёскі, спаленай летась, марудна падсунуў ім з таго боку паром. «Разведка?» — пазнаў ён. «Здарова, хлопцы! А я толькі думаў, што ўжо ўсіх перавёз». Пачакаўшы, спытаўся на всякі выпадак, відаць,
не ў іх першых, куды ж гэта сёння так усёй брыгадай. Аднак, не пачуўшы адказу, не зазлаваў. І свой жа хлопец таксама нядаўна пайшоў, таксама не адказаўшы куды. Коні глуха, яшчэ ўсё баязліва пераступалі па бярвеннях маснічын. Навокал, на прадвясняным раздоллі, насцярожана, радасна гаманіла паводка, у цемры сама сабе грозная і прыгожая. Над імклівым сцюдзёным бяздоннем нябачна штурхаліся, шоргаліся, кружылі на месцы і зноў спяшаліся за плынню шэрыя наздраватыя крыгі, малыя ўжо апошнія. Алесь, узяўшыся за парэнчы, з павадамі ў правай руцэ стаяў перад канём, глядзеў терпкую неспакойную цемру. Што чуў, што нібы бачыў, што ўяўляў, думаў пра першае пад акупацыяй прадвеснем. Успомніў з цёплай усмешкай крушынавы словы. А там і ночка прыйдзе такая, што хтосьці пастукае в акно. А ну, вставай, пайшлі за сваё. Алесю пастукалі ў такую, вось як сёння ноч, позна было, ды ён не спаў. Завесіўшы з надворку саламянай матай акно, ён пісаў за кухонным сталом, мацуючы сувязь з вялікім і родным светам, што прыйдзе. Пастукаў хтосьці, прыпадняўшы рог маты, у шыбіну не моцна, не па-чужому. Гэта быў Костя Вярбіцкі. Алесь пазнаў яго цераз парог спачатку па голасу. У цёмры сенцаў яны абняліся. Праз 3 гады, праз цэлую вечнасць пасля той раніцы, калі Алеся праводзілі ў польскае войска. Калі Костя прыйшоў і на вуліцы па-спрадвечнаму, па-народнаму, першы раз у жыцці пацалаваў яго няёмкім пацалункам іх простай, грубаватай, і цяпер, здалёк зірнуўшы, хорошай юначай дружбы. У кухні баковацы, пры цьмяным святле газоўкі, Алесь яшчэ раз здзіўлена пазнаў свайго Костю, і цэлы свет крутануўся ў душы. Цэлы свет да крыві на сівым лішаістым плоце, да спрацаваных рук, што працягнуліся туды. Груневіч прыкусіў губу і, не стрымаўшы вейкамі слёзнай гарачыні, сказаў не тое, што хацеў, нібы баронячыся ад непатрэбнага. Сядай, мо лепш тут, каля акна. Костя ўцёк з палону, прыйшоў сваю лань тыдзень таму назад. Не застаў ужо нават і хаты. Маці знайшоў за Нёманам у сваякоў, там і пераапрануўся. Бачыш, ужо іду, ужо стаю і не хістаюся. Ён усміхнуўся, той самы колішні Костя, але як здань. Благі, замучан, нібы пераапрануты ў старую, несамавітую да вусцішнасці худізну. Алесь іх бачыў, палонных чырвонаармейцаў, не тых у Нямецчыне і не тых, што жылі па вёсках у сваіх людзей. У студзені пасынкаўцаў пагналі ў абоз. Весці ў горад сабраныя фашыстамі для фронту кажухі і валёнкі. Фурмонак з 30. Ранняй пякучай і рыплівай раніцай яны ехалі краем шырокай вуліцы уздоўж бясконцых руін, а ім насустрач
Не, палонныя ўжо не ішлі. Яны не ляжалі нават, хто дзе ўпаў і дзе быў дабіты па дарозе з вакзала ў лагер. Насустрач абознікам, што ішлі побач з саньмі, на бруку, абледзянелым пасля ўчарашняй адлігі, чырванелі прымёрзлыя лужыны у нашым горадзе, нашай крыві. Іх нядаўна грузавік падабраў, сказала Алесю захутаная, заплаканая тётка ў паліто з бетончыкам. Всю ноч быў крык і стралялі. Толькі адна рукавіца ляжала на бруку побач з чырвонаю плямай. Не разабраць, з чаго і як пашытая за дратамі. Недарэчна вялікая, заціснутая ў чорны, акасцянелы кулак. Вось і ўсяго ад людзей. Іх там за паркам закопваюць, дзе лагер, даўжэзныя ямы адна пры адной. Маруневіч яшчэ раз убачыў гэтае, не гледзячы пры газоўцы на сябра, слухаючы яго скупы расказ пра перажытае, як ён, Костя, хадзіў у тых калонах зданей, у рэштках чырвонаармейскай формы, у доўгіх, страшна павольных калонах, якія кожны дзень і на хаду, і на саломе працярэблівала смерць. Ад немачы, ад вахманскай рукі, як ён сох за дратамі, гібеў на слацей, дубянеў на марозе, як паміраў ад голаду доўга, на мноства дзён, гадзін, мінут, расцягнутай смерцю. Як ён нарэшце ўцёк. Нас было 4, ён адзін. Няўдалы вахман, стары, саплівы, захутаны. А мы, ўжо да таго давялі нас, што нават і такія вахманы не баяліся. Ён нас пад вечар гнаў цераз поле ў лагер. Адсталі ад усіх з работы. Паваліць мы яго павалілі за кустом, але ніяк не маглі задушыць. Вінтоўку ўзяў пад сябе і не крычыць, а просіцца: «Дам гельд!» Пра кіндер нешта балбоча. Пасля адзін з нас, гойда з-пад бахмача, успомніў пра свой напільнік, зашыты ў рубцы шыняля. Боль за месяц ішоў ён з Ковельшчыны цераз Палессе. На страху, на асцярожнасці, на ласцы людской дабіраўся да родных мясцін. І нарэшце, думае цяпер Алесь, пастукаў у маё акно. Зноў яны ехалі, коннікі, ад Нёмана нізкім лугам. Цэлую вечнасць, здавалася, плёхалі па вадзе, па лядку, і яны, цярплівыя коні, маўчалі. А над імі, над куп'ем і вадой, з надрывам енчылі першыя яшчэ бяздомныя кнігаўкі. Шыбавалі ў цемры, нябачныя, пасля зніжалі свой, мілы вясковаму чалавеку, адчай, проляталі, фуркочучы крыллем і плачучы амаль над самымі галовамі сваіх незразумелых ворагаў. Цяпер ужо Ціханаў ехаў наперадзе. Алесь, знаючы сваю думку, уяўляў яго, Гену, выразна. Хлопец у новым чорным кажушку, расшпіленым пад шыяй, так, каб відаць былі кубары, у летняй артылерыйскай шапцы трошкі набок. Ціханаў з тых,
што ў першую восень спявалі з прысвістам пра рызіну, да жудасці шчодра кінутую на дарогах адступлення. Аднак па варожаму выкліку вясной 42-го ў жандармерыю Гена не з'явіўся, як некаторыя з байцоў. У Германію фрыцу служыць не паехаў. Патуляўся ў людзей амаль да восені і прыйшоў у атрад. Да арміі Гена вучыўся. Вайну пачаў з адным кубарыкам, другі нажыў ужо тут. Вясёлы хлопец, галасісты, пуставаты бабнік. І трохі залішне прыкметна любіць запаведь «Ура! Ура!», а сам у кусты. За ім цяпер члапае па вадзе да ледзёнак. Гэты з гвардзейцаў, камсамолец Косця Вайлані. Адзін з тых юнакоў, што першыя ў ваколіцы сталі партызанамі, што думалі пра барацьбу ўжо ў 41-м, хаваючы пакінутую зброю. Ён у кубанцы з чырвонаю стужкай, на добрым кані, якога днямі збамбіў на цёплым хутары, яшчэ не палоханым пад самым бокам у славутага павятовага гарнізона. Смелы хлопец Алёша, разумны, шчыры, а з выгляду бесклапотна румяны ды поўненькі, з адкапыленай ніжняй губой, з якой кожны момант абы нагода ахвотна сарвецца нядаўна дзесьці пачутая прымаўка пра бацяна. Няхай жыве. Костя в шинелі, але ў кепцы і з кулямётам. Салдат, работнік. Калі б таго гаварэння спытаць, што ён разумее пад словамі «Косцік найлепшы кавалерыст», дык ён сказаў бы, напэўна, пра тую спакойную, проста халодную смеласць, за якую Вярбіцкага паважалі сябры. Стары, здаецца, намякаў і канкрэтна на нядаўнюю засаду. Там яны, 20 коннікаў, былі выкрыты ў вёсцы, што стаіць на гасцінцы з гарнізона ў гарнізон, і потым уцякалі ад эскадрона карнікаў. 2 дарогі ў лес, адна з тае вёскі, другая з мястэчка, сыходзіліся вінкелем на самым узлеску. 2 групы коннікаў, 20 партызан і разоў у 3 больш фашыстаў галопам перасцігаліся на разбалочаных адлігай грэблях. Карнікі выйшлі б на перарэз партызанам, але адзін з партызанскіх разведчыкаў шинелі ды ў кепцы, не такі ўжо і спрытны з выгляду, спыніўся, спешыўся і залёг. Мужыцкія рукі, быстрое светлое вока і тут не подвялі. Под меткім агнём кулямёта фашысты хто потырч паляцеў, хто асадзіў ды павярнуў назад. Нашы шчасліва варваліся ў лес. Толькі адзін конь, раскідаючы сарванымі ў плузе нагамі, бег без конніка. Коннік памалу, нібы з касьбы, ішоў па раўку, раз-пораз азіраўся на ўзгорак, за якім прапалі ворагі. Азіраўся, гатовы, калі будзе трэба залегчы зноў. Гэта адзін з не найярчэйшых доказаў Косцевай смеласці. Проста нядаўні, свежы, а Костя зноў у сядле, зноў непрыкметны на свежае вока. І ніколі ён, думае, едучы ззаду алесь, яшчэ і слова не сказаў пра тое, што жывіць яго непаказную, працавітую смеласць. Пра тую нянавісць, якая нібы глыбінная крыніца, чыстае лясное азярцо нечутна і нястомна асвяжае яго нібыта простую душу. І за нянавісцю гэтай
Стаять не толькі светленькі Іван, не толькі ціхі рабацяга Алісей, не толькі пакутніца маці. Ганебная паніка адступленнем. Ён бег ад Ломжы да Гомеля. Крывавая горыч першых няроўных няўдалых баёў, акружэнне, палон — усё гэта яшчэ незразумелае ў сваім нечаканым трагізме. Юнацкая вера былога падпольшчыка-камсамольца часамі трохі наіўная, але заўсёды чыстая, аплочаная мужнасцю на допытах у дэфензіве. Савецкая радзіма, якую ён так нядаўна знайшоў, заслужыў сваёй верай, пачаў захоплена, хоць усім тым і недаўменна пазнаваць. Адзінае, у чым ён бачыць сэнс жыцця — рэвалюцыя, шчасце працоўных, на што смяротна замахнуўся гітлерызм. Всё гэта жыві тое невычэрпнае, непераможнае пачуццё, якое ён, Костя, яшчэ ні разу не назваў уголас. Хоць дружым мы даўно, хоць ездзім так вось разам і ноччу і ўдзень, хоць нашы. Алесь усміхнуўся з цёплым сумам, успомніўшы, што ў гэты час не спяць у цёмнай пушчанскай зямлянцы дзве маці. Пра што гавораць яны? Або яшчэ цяжэй, пра што маўчаць? Ці ўжо лежачы на мулкіх, не на старэчыя косці пасцелях з яловых лапак, прысланых дзяругай, ці седзячы перад горача зыркім і легкадумна гаваркім агнём у чалесніках печы? Як той паромшчык, толькі з менш прыхаванай трывогай пыталіся яны, чаго ж гэта сёння, казалі, ўся брыгада падалася кудысьці, куды? Ім адказалі, вядома, не так абыякава, як паромшчыку. Адводзілі гутарку ў бок на вясёлае. Падалася, або ж яна не хадзіла ніколі нікуды. А мы вось забеглі цікнуць, як тут у вас? Як маецца, скажам, вось гэты разбойнік Сашка? Бойкі, пацешна шчабятлівы жэўжык у мяккіх, нібы катовы лапкі лапціках, Толяў Сашка здорава падобны на бацьку. Хацеў бы зноў на сядло, але мама не пусціла на холад, на слату. Дарэчы, вельмі ж заядлая мама выйшла тым часам з той ланьскай Ані, якую Алесь калісьці ведаў трохі сарамлівай, трохі гарэзлівай, быстраногай ды галасістай смуглянкай. Сумуе, вядома, і плача, і аж дрыжыць памалым. І дома дрыжала б, а гэта ж у лесе. Сашка пабыў на руках, у дзядзькі Косці менш, у свайго дзядзь больш, а тады шчабятаў, нячутна тупацеў па земляной падлозе, блытаючыся пад нагамі. Потым хлопцы мянялі бялізну і адганялі яго, затуліўшыся ў запеку, за Косцевым шынелём. Алесю, калі ён скінуў кашулю, а потым агарнуў сябе, пасля 3 тыдняў зноў халадочкам чыстай на момант востра і непатрэбна ўспомнілася з кніг ды з расказаў былых мікалаеўскіх салдат, што перад боем так вось калісьці ім давалі чыстае. Каму на рану, а каму? Ну, яшчэ чаго, к чорту такое. Поедем, побудем, приедем, сказаў ён. Што ж, і нам трэба рух, а вы сядзіце сабе, грэйцеся. І ўсё гэта было не так, не тое. Маці не ашукаеш, хоць і яна можа прыкінуцца, што так вось табе і поверыла.
У той жнівеньскі дзень, калі Алесь вярнуўся з Нямецчыны, яна сустрэла яго, стоячы каля парога на двары. Ці то ўжо так занемагла, ці ногі адняло ад радасці, але ж не ступіла насустрач, нават і рук не працягнула. Ён абняў яе, беражліва прыгарнуў да сябе. Зусім па-новаму адчуўшы, што гэта даўно ўжо не тая дужая, добрая і суровая мама, што ўжо не яна яму, а ён патрэбны ёй як абарона і пацеха. Яна ж сказала яму першае, чаго не магла не сказаць, і ў вялікай нечаканай радасці, і ў не меншым, відаць, у вечна нядрэмным горы. А толіка, сынок, няма. І тады ўжо заплакала. Толі няма. Як няма Сярожы, як не было мяне, як не было нас абодвух. У верасні 39-го года, калі навокал шумела народная радасць, калі на захад ішлі гасцінцам бясконцыя калоны чырвонаармейцаў, а неўзабаве насустрач ім на ўсход калоны польскіх палонных салдат, маці стаяла днямі на абочыне і ў тых пыталася: «Хлопчыкі, а маіх вы не бачылі?» Толя вярнуўся праз 2 месяцы, а далейся ажно да вясны не было ані слова. Толя пайшоў на ўсход. Ох, як даўно ўжо. А весткі хоць бы якой няма. Няма ў каго і спытацца. Вер або плач. Але ж пацяшае яе часамі з горкай нацяжкай, што Толя, напэўна, жывы, ён ваюе і прыйдзе. У яе ж хапае сілы толькі на тое, каб хаваць ад Алеся слёзы. Ад яго і ад Косцевай маці. І не толькі вядома таму, што Косцева намнога маладзейшая, што моя хацела пацяшаць яе як меншую сястру. Нізка гнучыся пад уласным цяжарам, мама з ціхай сардэчнай павагай думае і пра гору Вярбіцкай, і пра маўклівую мужнасць, як я пра Косцю, пра яго палон, побач з якім мой выглядае не вельмі страшным. Хоць ён і страшны быў, хоць я і не пры чым, што ён быў именно такі, не горшы. Пра тую нянавісць, што жывіць Косцю, дае яму сілу і смеласць, сяды тады дапамагаючы і мне. Мы не гаворым пра гэта, мы прыкрываем пачуцце то проста маўчаннем, то нават абароннай грубаватасцю. Вось і цяпер ён, як быццам адчуўшы, пра што я думаю, спыніўся, каб я дагнаў. Калі Алесь пад'ехаў прытык, ажно шаргануўся каленам аб палу яго шыняля, Костя сказаў: «Прыпазняемся трохі. Што самі, а што Ціханаў? У Гены дзеўка ў сямейным лагеры ўжо і жонкой можна называць. Это на яе, на цёплую, і намякаў стары гаварэнь. Зараз дагонім, не бурчы, сказаў Алесь. Гену Вярбіцкі недалюбліваў, і не ад рэўнасці, як нехта з дуру мог бы падумаць. Костя і сам, хоць ён толькі малодшы сяржант, мог бы быць камандзірам разведкі. Якое там? Камандзірам любога з 4 атрадаў іх брыгады. Прапанавалі хлопцу. Не хоча. Беларуская, братачка, сціпласць, што вось яшчэ раз у новым выглядзе перахлёствае з дабрачыннасці ў недахоп.
а раўнаваў Костя Гену да справы і гаварыў яму ў вочы, што думаў па праву партызанскай дэмакратыі. Сёння там у сямейным лагеры таксама пекануў. «Дагонім, вядома», — сказаў ён Алесю, — «ды не люблю, калі суцэльная храновіна». «Ну, ясна, маршал, Кнырчук», — пасля паўзы Вярбіцкі азваўся яшчэ раз. «Ноч добрая». Гэта таксама з думкай пра адно. Лугавая нізіна, нуднае плёханне нарэшце такі скончылася. Коннікі выйшлі на бугор і перайшлі на рысь. Брыгаду дагналі на грэблі. Абочынамі яе там, дзе пазней вясною ды ўдзень будуць сцежкі пад вербамі, а дзе цяпер хоць трохі менш раскоўзана раскалочана гразь, гужам двума ланцужкамі ішла пяхота. Мужчыны і хлопцы з навакольных вёсак, былыя акружэнцы і палонныя, што паўцякалі з-за дратоў, дэсантнікі, што ў суровую рэчаіснасць гэтых начэй апусціліся на белых шаўковых воблаках парашутаў, другія пасланцы вялікай зямлі, што так вось і прытопалі з-за фронту сюды у наднямонне пехатой начамі. Беларусы, рускія, украінцы — гэта асноўная маса. А потым нібы прадстаўнікі ад іншых народаў. То казах, то яўрэй, то грузін, то нагаец. Руневіч ведаў многіх не толькі з выгляду. Ён памятаў, як прыходзілі хлопцы паасобку і групамі, як абрастаў іх атрад, як разлучыўся на два, як да двух прырос трэці, чацвёрты. Новыя людзі, новыя лёсы. І разам з тым, як ад асноўнага ядра, ад першай камсамольскай групы іх партызанская сям'я расла і дужэла, узмацнялася і адчуванне гэтай сілы, адчуванне кроўнай жыццядайнай сувязі з усёй краінай, з усенароднай барацьбой. Як і кожны з яго таварышаў, Алесь адчуваў гэтую сілу і сувязь па-свойму. Калі яны выходзілі на справу грамадой і, як сёння ў грозным маўчанні, тупацела, скрыпела па снезе, чмакала па гразі мноства ног, асцярожна пабразгвала зброя. Хлопец успамінаў і босых, прыбіта разгубленых палонных чырвонаармейцаў на бруку баварскага гарадка і зганьбаваны варожымі стрэламі наш пагранічны слуп і кроў, замёрзлую на каменне чырвонай плямай і чорную рукавіцу. Разгром, разгубленасць, адчай, усё, што давялося ўбачыць і адчуць, здавалася бясконца далёкім, нават неверагодным. Алеся зноў здымала пачуццё вялікай савецкай радзімы, радасцю з'яднання з ёю, якога ён не адчуў калісьці тут разам з усімі. Пачуццё той радзімы, што ўжо грыміць пераможна франтамі, што хутка прыйдзе сюды. Гэта ён зноў па-ранейшаму і зноў па-новаму адчуў і цяпер, як толькі яны, разведчыкі, дагналі пяхоту, чацвёрты атрад канец даўжэзнай, нябачнай у цемры брыгаднай калоны. Коні ішлі жвавей за людзей на абочынах, коннікі падварушвалі іх, спяшаліся ў авангард да начальства, і можна было, мінаючы пехацінцаў, пазнаваць некаторых знаёмых. Вось ідзе навамодны баец, які да гэтай зімы жыў у пасынках прымаком. На вялікую нечаканую радасць пярэстарку акулінем. Дубіна, карак,
хоть дуги гни. Ой, не хотелось разувать Акулинины лапти, припоминать, что солдат. Угаворваць прыйшлося. А гэта Лёнька, рымар, з тых падбярозаўскіх хлопцаў, што ўвосень прыйшлі цэлай групай. Бобікі з іхняй вёскі хацелі іх сілай пабраць у паліцыю. Загадалі з'явіцца ў гарнізон, а хлопцы адкапалі свае прыпасы, выйшлі за вёску, далі ад радасці салют, здаецца, з 9 ствалоў і падаліся за Нёман у пушчу. А гэта хто? Сам Володька Чыжоў, гаркаўчанін. Ад яго калісьці ў першую восень пасля палону Алесь пачуў упершыню ў жыцці арлёнка. Гразкая вуліца ў пасынках, імжыць нейкі ліпучы дождж, па гразі валачэцца фурманка, гной завезла, гной завезла і вяртаецца. На возе, бокам перавярнуўшы дошкі гнаёўкі, сядзіць баец. Лапці над самай гразёю, і раптам звонкі задушевны голос. Меня называли орленком в отряде, враги называют орлом. Так и взмахнул сярэдзіны песни с глыбіні свае горкай задумы. Протест, надея, упэўненасць, што было ў яго песні. Потым стало вядома, што. Володька пайшоў у атрад адзін з самых першых. Колькі часу прайшло ўжо, а толькі ўбачыш хлопца або пачуеш ягоную песню, вспоминаецца цёпла з уздымам той першы арлёнак. Белабородька, не чуй, недавно прыйшлі за фронту. Здаецца, крамяныя запорожцы. Збан з самогону пастаў на столе, не зміргнуць. Пісьмо султану напісаць таксама можна. Нагаец Антон, пацешны балбатун у сіняй з бліскучымі гузікамі форме польскага пажарніка. Смешна, дзе ён адкапаў яе. А гэты? Што за апалчэнец? Эй, Саладуха, здароў! За асцярогай сказаў Руневіч і весела успомніўшы Дайлідзёнкаву губу дадаў: няхай жыве беларуская птушка Батян. Яшчэ ў айчыннай шапцы чалавек вялікай, як буслянка, ў хатнім кажусе, ў бесстрашных ботах. Толькі што добрая торба з салам няма. Ты, Алесь, ну то здароў, братко, хоть бы пад'ехаць даў. Той самы голас мяккі, напеўны па-нашаму. Ды ўжо даўно наш Зміцер не энтлясан, не смяцюх. На рэмені прыкладам угару, каб не замокла доўгая работніца трохлінейка. Партызанскае джала жыгала, як гавораць наднямонцы. Упершыню пасля Германіі Алесь са Змітраком убачыліся месяцаў са 3 таму назад, калі Саладуха разам з 2 другімі аднавяскоўцамі прыйшоў з-пад свае любчы у атрад. Жыцця, братко, няма ад іх паршыўцаў, гаварыў ён тады. О, дзе погань! Там, дома, дык яны хоць не ўсе, а некаторыя былі гітлеры. Як мой гарбач, каб яму задушыцца мукой. А тут, што не немец, то гад, а з імі і нашы сабакі, которые ў паліцаях. Як жывеш, Зміцер? Нешта мы з тобой рэдка бачымся. Ды што ж, братку, першы коннаму не таварыш. Ты ўсё гойсаеш недзе. А наша дело такое, пяхота. А што ж гэта вы 4? Вас жа разведчыкаў 8. Да хаты заскочылі ў сямейны, а то
3 тыдні не былі. І вам хапае, вядома. Ён помаўчаў. Каб толькі сам, братко, дык яно што? Трэба, дык трэба. Мы ж не адны. Свет народу на гітлераў устаў. Але ж баба з малымі. А дзе яны ў цябе? Чаму не забярэш? Ты ўжо забраў. Не гібець жа ёй там па сваяках не дрыжаць. У сямейным яны, ужо і зямлянку я ім зрабіў, але ўсё роўна ж, братко, неспакой, каб гэта ты, скажам, сам на фронте, а сямейнікі недзе далёка ад яго. Ну, добра, што хоць жывыя ўсе, сказаў Алесь. І, каб перавесці гутарку на іншае, спытаўся. Пра хлопцаў нашых больш нічога не чуў? Што ж ты пачуеш, братка, якая ж цяпер пошта? Нешмат расказаў Саладуха і на іх першай сустрэчы. Антановіч казаў, што тыя з вашай, братко, кампаніі троху цяклі. Крушына, Печка і яшчэ адзін. Даль Бог, братка, не памятаю, хто. Потым і мы пайшлі з Антановічам. Вось і ўсё. Мала пра хлопцаў ведае і Алесь. Зрэшты, і мала, і многа. Бутрым памёр у лагеры. Зімой пад 41 год. Толькі такую вестку без падрабязнасцей прынёс яго жонцы зямляк, якому ўдалося ўцячы. Руневіч сам быў летась у той нясвіжскай вёсачцы, па якой тужыў калісьці ўладзік. Бачыў Зосю яго, што зусім абабілася на ўдовіным хлебе. Бачыў і хлопчыка, які ні слова не сказаў, чарнаногі свіны пастушок, толькі глядзеў на дзядзьку партызана з-пад лба. Стары Бутрым памёр, яшчэ не пачуўшы пра сынаву смерць. Крушына і Мазалёк у партызанах летась ішлі адтуль з Лепечанскай пушчы. Хлопцы па сувязь, за фронт. Ну і расказалі. Сергей, ёлкі кашлатыя, ўжо і вершы друкуе ў газеце. Нядаўна сам Алесь убачыў. Усцешана і зайздросна, бо сам ён толькі яшчэ ўсё багацее, набіраецца. Хоць як жа цягне яго, не да вершаў, да прозы, суровай, радаснай, дужай, трывожнай, як само жыццё. А Мазалёк цікава. Хто ён цяпер? Падрыўнік, пехацінец, разведчык. Пра трайнога Марціна, Печку і Непарэцкага не чутно нічога. Дзе яны? Як там Янкель з яго няўцешнай трывогай? Хто ж там трэці ўцёк тады з Сергеем і Печкам? Каб жа пачуць хоць што-небудзь яшчэ. Ці голас ім падаць? Выпрабаванне разлукай? Як столем? За многа іх гэтых разлук. Ты чуў? Ты чуеш, Алесь? Што? Адарваўся ад думак Руневіч. Уверся, слухай, во! Дзесьці высока над імі, здаецца, над цемрай пачулася еганне. Зноў трывожнае. Уцякаюць яны, даганяюць. Радасць гэта ці проста спалох? Дзікія гусі, братку, таксама ж некуды лятуць. Вясна, што ж, кожнаму сваё. Руневіч прыпыніў каня, нават глядзеў заслухана ўгару. Вашы паехалі, Алесь,
Бягом, глядзі, братко, і ты. Пабачымся яшчэ, хто будзе жыў. Бывай, Змітрук, пабачымся. Дарога пацвярдзела, конь, толькі падварушаны, пайшоў ахвочай рыссю удагон сваім цягавітым чацвераногім сябрам. Яны ўжо зніклі наперадзе ў мнагалюднай, маўклівай, насцярожанай цемры паміж двума ланцугамі пяхоты. Спяшайся, чорны, мой новы, добры, яшчэ не заезджаны конь. Не ведаю, чыё ты поле не выедзеш гэтай вясной араць. Хто? Што за чалавек па цемнаце сваёй лае мяне, незнаёмага партызана, які прыехаў і ўзяў цябе ад жолаба, пакінуўшы там твайго папярэдніка. Невядома і большае, дружа, чыя заўтра маці заплача, а каго закапаюць і так толькі пад залп нястройнага салюта. Пасля прамовы нашага Івіна. Многім з хлопцам, каго мы мінаем, невядома, каб без здагадака ясна, куды мы цяпер, як задумана гэтая ноч. А нам, разведчыкам, вядома ўсё. Алесь выразна ўявіў губаты, грубы, чорна-брывасты твар камбрыга Івіна. Калі б гаварыць прамову, дык ён заблытаўся разоў са 100 у сваім «который». Фашист, который должен чувствовать, подлец, что партизан, народный мститель, который... Калі б рыхтавацца да гэтай прамовы або сядзець на бюро, адлюстраваў бы Александр Иванович на прастецкім абліччы, як Костя кажа, партыйна-дзяржаўную заклапочанасць. А перад боем, перад справай Івін рабіўся толькі такім, якім яго хлопцы любілі, смелым, разумным, чалавечным камандзірам. І часта Руневіч успамінаў тады, што іхні камбрыг не проста кадравы афіцэр-капітан. Яму таксама не пашанцавала. Акружэнец арганізоўваў у вёсцы атрад, а потым быў арыштаваны. Уцёк з-пад расстрэлу ад самай ямы са звязанымі тэлефонным провадам рукамі. Гэта здавалася б, можа, легендай, каб не адбылося яно ў недалёкім мястэчку, каб не было людзей, што самі бачылі, як ён бег пад кулямі да лесу, што самі развязвалі яго рукі. Сёння брыгада ідзе нарэшце на тое мястэчка, на той славуты непрыступны гарнізон. На тых арыйскіх фогеляў, плюгавых бобікаў і гандляроў бязменаў, што акапаліся, абгарадзіліся тут на нашай зямлі, якая недарэчнасць, як адзін з апорных пунктаў гітлерызму. Праўду, народную праўду кажа па-свойму проста Змітрук. Тут што не немец, то гад. І я ў Германіі бачыў нямецкі народ і нелюдзяў, і людзей. Тут мы бачым фашыста, захопніка, забойцу, рабаўніка, і адгэтуль ён не павінен вярнуцца. Івін таксама ведае гэта ясна. У штабной зямлянцы, дзе камбрыг праводзіў сёння аператыўную нараду, ён гаварыў без «который», коротка і выразна. Цяпер разведка. Руневіч і Дайлідзёнак прабяруцца на могільнік і прынясуць ад сувязнога паліцая іхні пароль. Вярбіцкі павядзе першую групу. Здымаць пасты. Ціханаў і астатнія застаюцца пры мне. Мясцовым дазваляю заехаць пераадзецца. Ну, і сваіх пабачыць. Усё.
Пакуль што ясна ўсё. Спяшайся, чорны, адстаём.